Кніга змяшчае апісанне жорсткіх сцэн. Рэкамендуецца для праслухоўвання людзям старэйшым за 12 гадоў. Мэры Шэлі. Франкенштайн ці сучасны Праметэй. Пераклала Марына Дергачова. Прадмова. Гісторыя, якая легла ў аснову гэтага твора, доктару Дарвіну і некаторым нямецкім пісьменнікам-фізіёлагам не здавалася немагчымай. Не варта думаць, што я хоць з якой сур'ёзнасцю стаўлюся да такой фантазіі, і ўсё ж, прыняўшы яе за аснову для працы ўяўлення, не лічу сябе проста стваральніцай кнігі пра звышнатуральныя жахі. Гісторыя, ад якой залежыць, будзе твор захапляльным ці не, пазбаўлена недахопаў простай казкі пра прывідаў ці чарадзейства. На яе карысць кажа навізна развітых у ёй сітуацый, і хоць яна немагчымая як фізічны факт, яна прапануе ўяўленню пункт погляду, з якога можна абмалёўваць чалавечыя жарсці, больш складаныя і ўладныя за тыя, што спараджаюцца звычайнымі стасункамі ў сапраўдных абставінах. Я такім чынам паспрабавала праўдзіва выявіць базавыя прынцыпы чалавечай натуры, у той жа час без страху ўносячы новыя ў іх камбінацыі. Гэтаму правілу падпарадкоўваюцца Іліяда, грэцкая трагічная паэзія, Шекспіру буры і сне ў летнюю ноч і асабліва Мілтану страшаным раі. І самы сціплы раманіст, які імкнецца ў сваёй працы даваць ці атрымліваць асалоду, можа не баяцца паддацца нахабным і выкарыстоўваць у мастацкай прозе гэты дазвол ці нават правіла. Такім чынам найцудоўнейшыя ўзоры паэзіі адлюстравалі столькі выбітных камбінацый чалавечых пачуццяў. Абставіны, на якіх заснаваная мая гісторыя, мне падказалі ў звычайнай размове, што пачалася часткова дзеля забавы, часткова як неабходнае практыкаванне нявыкарыстаных рэсурсаў розуму. Астатняе дадалося падчас працы. Мне ні ў якім разе не ўсё адно, якім чынам маральныя схільнасці, закладзеныя ў пачуцці ці характары персанажаў, могуць паўплываць на чытача. Мой галоўны клопат у гэтым плане – пазбегнуць тых рысаў сучасных раманаў, што знясільваюць чытачоў, і паказаць прывабнасць сямейнай любові і перавагу універсальнай дабрадзейнасці. Погляды, якія натуральна перадаюцца праз характар героя і сітуацыю вакол яго, ні ў якім разе не варта лічыць усталяванымі ў маёй свядомасці. Гэтак жа, як і любую выснову, якую на старонках рамана можна справядліва палічыць шкоднай для той ці іншай філасофскай тэорыі. Дадаткова мяне як аўтарку цікавіла тое, што гісторыя пачалася і ў асноўным адбывалася ў чароўных мясцінах і ў таварыстве, якому можна толькі паспачуваць. Лета 1816 я прабавіла ў ваколіцах Жэневы. Гэта быў халодны і дажджлівы час, і вечарамі мы збіраліся вакол яркага агню, каб забавіць адно аднаго нямецкімі гісторыямі пра прывідаў, гісторыямі, што выпадкова траплялі нам у рукі. Такія казкі абуджалі ў нас гуллівую прагу да пераймання. Мы з двума сябрамі, казка з-пад пяра аднаго з іх была б нашмат больш прымальнай для публікі, чым усё, што я спадзяюся стварыць, дамовіліся напісаць па гісторыі, заснаванай на звышнатуральных здарэннях. Аднак на дварэ раптам распагодзілася, і абодва мае сябры пакінулі мяне вандраваць па Альпах адну і згубілі сярод чароўных пейзажаў усе згадкі пра свае прывідныя бачанні. Наступная гісторыя адзіная, якая была даведзеная да канца. Марлоў, верасень 1817. Ліст першы. Місіс Севіл у Англію. Санкт-Петербург, 11 снежня 1700 нейкага года.
Табе будзе прыемна пачуць, што падарожжа, якое выклікала ў цябе такія кепскія прачуванні, пачалося без непрыемнасцяў. Я прыбыў сюды учора і найперш паклапаціўся пра тое, каб паведаміць любай сястры пра свой добры стан і ўсё большую упэўненасць у поспеху задуманага. Я ўжо далёка на поўнач ад Лондана і, блукаючы вулкамі Петербурга, адчуваю на шчоках гульню сіверу, які казыча мне нервы і зачароўвае. Ці разумееш ты гэтае пачуццё? Гэты вецер, які прыляцеў адтуль, куды я накіроўваюся, дае мне прадчуванне тых ледзяных абшараў. Натхнёныя гэтым ветрам абяцання, мае мары зрабіліся больш палымянымі і яркімі. Марна я пераконваю сябе, што полюс — жытло марозу і адзіноты. Ён паўстае перад маім уяўленнем як месца прыгажосці і захаплення. Там, Маргарет, сонца заўсёды бачнае, і яго шырокі дыск толькі праходзіць ля гарызонту і выпраменьвае бясконцы бляск. Там, з твайго дазволу, мая сястра, я выкажу давер папярэднім вандроўнікам, знікаюць снег і мароз, і хвалі спакойнага мора могуць прынесці нас, вандроўнікаў, да зямлі, дзівоснейшай і прыгажэйшай за любую іншую, адкрытую на заселеным зямным шары. Асаблівасці і багацці гэтых недаследаваных мясцін могуць быць выключнымі, як і паводзіны назіраных там нябесных целаў. Чаго толькі не чакаеш ад краін з вечным святлом. Я магу адкрыць там дзівосную сілу, якая прыцягвае стрэлку компаса, і ўпарадкаваць 1000 нябесных назіранняў. Толькі такой вандроўкі не хапала, каб назаўжды паслядоўна вытлумачыць іх уяўную немагчымасць. Я задаволю сваю палкую цікаўнасць, убачыўшы частку свету, якую ніколі не наведваў чалавек, і прайду па зямлі, куды яшчэ не ступала нага чалавека. Вось мае спакусы, і іх дастаткова, каб перамагчы боязь небяспекі ці смерці і натхніць мяне на гэтае цяжкае падарожжа, напоўніць радасцю дзіцяці, якое на вакацыях садзіцца ў чаўнок з таварышамі, каб выправіцца ў экспедыцыю па мясцовай рачулцы. Але нават палічыўшы гэтыя здагадкі няслушнымі, ты не можаш аспрэчыць неацэнную карысць, якую я прынясу ўсяму чалавецтву да апошняга пакалення, знайшоўшы дарогу праз полюс да тых краін, куды цяпер трэба дабірацца столькі месяцаў, ці адкрыўшы сакрэт магніту, які калі і можа быць адкрыты, то толькі такімі намаганнямі. Усе гэтыя развагі супакоілі хваляванне, пад уплывам якога я пачаў ліст, і я адчуваю ў сэрцы гарачы энтузіязм, які ўздымае мяне ў нябёсы. Нішто так не супакойвае розум, як дакладная мэта, кропка, на якой душа можа засяродзіць мысленне. Гэтая экспедыцыя была улюбёнай марай майго юнацтва. Я з захапленнем чытаў апісанні разнастайных вандровак, здзейсненых дзеля таго, каб трапіць у паўночную частку Ціхага акіяна праз моры вакол полюса. Ты, магчыма, памятаеш, што гісторыі такіх даследчых вандровак складалі ўсю бібліятэку нашага добрага дзядзькі Томаса. Я закінуў навучанне і з жарсцю аддаўся кнігам. Тыя тамы былі прадметам майго вывучэння ўдзень і ўночы, і, знаёмячыся з імі ў дзяцінстве, я адчуваў усё большы жаль ад таго, што загад майго памерлага бацькі забараніў дзядзьку даваць мне доступ да засваення марской прафесіі. Гэтая зацятасць і паменіла, калі я ўпершыню уважліва прачытаў паэтаў, чыя шчырасць зачаравала маю душу і ўзняла ў неба. Я таксама зрабіўся паэтам і каля года жыў ва ўласнаручна створаным раі. Я ўяўляў, што таксама магу заняць нішу ў вежы з імёнамі Гамера і Шекспіра. Ты добра ведаеш пра мой правал і пра тое, як цяжка я перажываў расчараванне. Але якраз тады я атрымаў спадчыну ад стрыечнага брата, і мае думкі вярнуліся ў ранейшае рэчышча. 6 гадоў мінула, перш чым я наважыўся на гэтае падарожжа. Я нават цяпер магу ўспомніць момант, з якога цалкам прысвяціў сябе гэтаму вялікаму прадпрыемству і пачаў рыхтавацца да цяжкасцяў. Я далучыўся да кітабояў у суровых экспедыцыях у паўночнае мора,
Добраахвотна трываў холад, голад, смагу і недахоп сну, часта працаваў удзень больш зацята за звычайных маракоў, а ночы прысвячаў вывучэнню матэматыкі, медыцынскай тэорыі і тых галін фізічнай навукі, ад якіх марскі вандроўнік можа атрымаць найбольшую практычную карысць. Двойчы я нават наймаўся пад шкіперам на грэнландскі вельбот. Маёй узнагародай было само захапленне ад гэтай працы. Я мушу адчуваць пэўны гонар, бо капітан прапанаваў мне другую паводле значнасці пасаду на вельботе і з вялікай шчырасцю ўгаворваў застацца. Такімі каштоўнымі ён лічыў мае паслугі. Дык што, любая Маргарэт, хіба я не заслугоўваю таго, каб дасягнуць свае вялікае мэты? Маё жыццё магло прайсці ў лёгкасці і раскошы, але я аддаў славе перавагу перад любой спакусай, якую прапаноўвала мне багацце. О, хай бы мяне падбадзёрыў чый-небудзь станоўчы адказ. Мая мужнасць і рашучасць нязменныя, але надзеі хісткія і дух часта прыгнечаны. Я на парозе працяглая і складаныя вандроўкі, цяжкія абставіны якой запатрабуюць напружання ўсіх маіх сіл. Мне трэба не толькі падымаць настрой іншых, але часам падтрымліваць і свой. Цяпер найлепшы час для вандроўкі па Расіі. Сані тут хутка імчаць праз снег, і гэты рух прыемны, нашмат прыемнейшы, як на мяне, чым вандроўка англійскім дыліжансам. Холад ненадмерны, калі захінуцца ў футра, а яго я ўжо набыў, бо хадзіць па палубе гэта зусім не тое, што гадзінамі нерухома сядзець і не мець магчымасці разагрэць з дапамогай практыкаванняў кроў у венах. Я зусім не хачу памерці на паштовай дарозе між Санкт-Петербургам і Архангельскам. У гэты горад я паеду праз 2 ці 3 тыдні. Мой намер – арандаваць там карабель, і гэта лёгка зрабіць, заплаціўшы яго ўласніку страхоўку і наняўшы сярод звыклых да кітабойнага промыслу столькі матросаў, колькі я палічу патрэбным. Я мяркую адправіцца не раней, чым у чэрвені. А калі вярнуся? Ах, любая сястра, як я магу адказаць на гэтае пытанне? Калі мне пашчасціць, то пройдзе шмат месяцаў, магчыма, гады, перш чым мы зможам сустрэцца. Калі ж мяне напаткае няўдача, то ты пабачыш мяне хутка. Ці ніколі. Бывай, моя любая, цудоўная Маргарэт. Няхай неба блаславіць цябе і ўратуе мяне, каб я зноў і зноў мог дзякаваць табе за ўсю тваю любоў і дабрыню. Твой адданы брат Роберт Уолтон. Ліст другі. Місіс Севіл у Англію, Архангельск, 28 сакавіка 1700 нейкага года. Як павольна ідзе тут час для тых, хто, як я, скаваны снегам і марозам. Толькі другі крок зроблены на шляху да здзяйснення маёй задумы. Я наняў карабель і цяпер займаюся пошукам матросаў. Тыя, каго я ўжо выбраў, падаюцца безумоўна бясстрашнымі людзьмі, якім можна давяраць. У мяне ёсць адно жаданне, якое я ніколі не мог задаволіць. І для мяне гэта надзвычай цяжкае няшчасце. Мне не хапае сябра, Маргарэт. Калі я ўпэўнены ў поспеху, ніхто не дзеліць мае радасці. Калі я спустошаны расчараваннем, ніхто не спрабуе ўзняць мне настрой. Так, я магу выліць думкі на паперу, але яна слаба падыходзіць для таго, каб перадаць ёй пачуцці. Мне патрэбная кампанія чалавека, які б спачуваў мне, у чыіх вачах я бачыў бы водгук на свае словы. Ты можаш палічыць мяне рамантыкам, любая сястра, але я глыбока прагну мець побач сябра. Аднак нікога няма. Чалавека мяккага, але мужнага, з уніклівым розумам, з густамі падобнымі да маіх. Чалавека, які прымаў бы мае планы і нешта б сам мне прапаноўваў. Як такі сябар выправіў бы памылкі твайго беднага брата? Я занадта эмацыйны ў дзеяннях і нецярплівы, калі пачынаюцца цяжкасці. Але найвялікшая мая праблема тое, што я самавук.
Першыя 14 гадоў жыцця я пасвіўся на волі і не чытаў нічога апрача кніжак дзядзькі Томаса пра вандроўкі. У гэтым узросце я пазнаёміўся з найвыдатнейшымі паэтамі нашае краіны, але я занадта позна ўсвядоміў неабходнасць ведаць іншыя мовы апроч роднай. Тады, калі гэтае ўсведамленне ўжо не магло прынесці мне карысці. Цяпер мне 28, а я адукаваны горш за многіх 15гадовых школьнікаў. Праўда, я больш думаў, і мае мары былі чароўнейшымі і сягалі далей, але нават гэтым марам неабходнае, як яго называюць мастакі, суладдзе, і мне пільна патрэбны сябар, які б меў дастаткова клёку, каб не лічыць мяне рамантыкам, і дастаткова любові, каб прывесці мае думкі ў парадак. Зрэшты, гэтыя скаргі бессэнсоўныя. Я дакладна не знайду сябра ў шырокім акіяне ці нават тут, у Архангельску, сярод купцоў і маракоў. Хоць нават у іх і грубых сэрцах ёсць месца для пачуццяў, нехарактэрных адкідам чалавечае прыроды. Мой памочнік, прыкладам чалавек надзвычайнай мужнасці і прадпрымальнасці, прагна марыць пра славу ці, інакш кажучы, прафесійнае дасканаленне. Ён англічанін і, нягледзячы на ўсе незмякчаныя выхаваннем забабоны, характэрныя для яго нацыі і прафесіі, вылучаецца шэрагам высакародных чалавечых якасцяў. Я пазнаёміўся з ім на вельботе і, высветліўшы, што ён беспрацоўны, тут жа наняў яго спадарожнічаць мне ў вандроўцы. Капітан жа чалавек цудоўнага характару, вядомы на караблі дабрынёй і мяккасцю ў справе пакаранняў. Менавіта гэтыя якасці, а таксама яго агульнавядомая непадкупнасць і бязмежная мужнасць прымусілі мяне наняць яго. Маё самотнае юнацтва, мае найлепшыя гады, адзначаныя тваім мяккім жаночым выхаваннем, паклалі ў аснову майго характару такую вытанчанасць, што я не мог пераадолець непрыязнасці да грубасці, якая звычайна пануе на караблях. Я ніколі не верыў, што яна неабходная, і таму, дазнаўшыся пра марака, вядомага адначасова не толькі дабрынёй, але і павагай і паслухмянасцю, якімі адказвае яму экіпаж, я зразумеў, што мне пашчасціла. Я пачуў пра яго даволі рамантычным чынам, ад жанчыны, абавязанай яму сваім шчасцем. Вось яго кароткая гісторыя. Некалькі гадоў таму ён закахаўся ў рускую дзяўчыну сярэдняга дастатку, і калі назбіраў з узнагарод за рэйсы значную суму, бацька дзяўчыны пагадзіўся на шлюб. Сустрэўшыся з каханай перад цырымоніяй, капітан пабачыў, што яна ўся ў слязах. Кінуўшыся да яго ног, дзяўчына маліла пашкадаваць яе, прызнаўшыся, што кахае іншага, але ён бедны, і бацька ніколі не дазволіць ім пажаніцца. Мой шчодры сябар супакоіў яе і, спытаўшы пра імя абранніка, адмовіўся ад вяселля. На сабраныя сродкі ён ужо набыў ферму, дзе збіраўся правесці рэшту жыцця, але падарыў яе суперніку разам з рэштай грошай для набыцця быдла і асабіста папрасіў бацьку дзяўчыны пагадзіцца на яе шлюб з каханым. Стары рашуча адмовіў, бо лічыў сябе звязаным словам гонару. Тады мой сябар, бачачы такую упартасць, з'ехаў з краіны і вярнуўся толькі тады, калі дазнаўся, што яго былая нарачоная выйшла замуж за таго, за каго хацела. Які высакародны чалавек, усклікнеш ты. Такі ён і ёсць. І пры гэтым зусім неадукаваны, ціхі, як турак. У ім адчуваецца нейкая цёмнасць і легкадумнасць, што хоць робіць яго паводзіны яшчэ больш дзіўнымі, аднак усё ж змяншае цікавасць і спачуванне, якія ён можа выклікаць. Але не думай, што я сумняваюся ў сваіх рашэннях, бо трохі жалюся і мару пра падмогу ў цяжкай працы. Мае рашэнні няўхільныя, як лёс. Я адкладаю падарожжа толькі да таго часу, пакуль надвор'е не зробіцца больш спрыяльным. Зіма тут жахліва суровая, але вясна абяцае быць лагоднай і надзіва ранняй, таму я, магчыма, адчалю хутчэй, чым спадзяваўся. Я не зраблю неабдуманых крокаў. Ты ведаеш мяне дастаткова, каб быць упэўненай у маёй асцярожнасці і разважнасці, калі справа тычыцца бяспекі давераных мне людзей.
Я не магу апісаць пачуцці, якія выклікае ў мяне найбліжэйшая будучыня майго прадпрыемства. Гэтае дрыготкае адчуванне, радаснае і страшнае адначасова, з якім я рыхтуюся да адпраўлення, перадаць немагчыма. Я паеду ў недаследаваныя мясціны, туды, дзе туман і снег і бірузовы лёд, але не заб'ю альбатроса, а таму не хвалюся наконт маёй бяспекі. Я не вярнуся да цябе такім стомленым і сумным, як стары мараход. Ты усміхнешся такому параўнанню, але я адкрыю табе адну таямніцу. Я часта тлумачыў сваю адданасць, сваю палкую цягу да небяспечных загадак акіяна любоўю да песні пра старога марахода, напісанай Колрыджам, паэтам з самым багатым сярод маіх сучаснікаў уяўленнем. У маёй душы варушыцца нешта мне невядомае. Я старанны і спраўны работнік, працую дбайна і упарта, але ў той жа час ва ўсіх маіх пачынаннях адчуваецца любоў да чароўнага, вера ў чароўнае, што цягнуць мяне далей ад звычайных чалавечых сцежак ажно ў дзікае мора і нязнаныя мясціны, якія я хачу даследаваць. Але вернемся да больш прыемных развагаў. Ці ўбачу я цябе зноў, пераадолеўшы бязмежныя моры і вярнуўшыся з самага паўднёвага мыса Афрыкі ці Амерыкі. Мне не стае нахабства разлічваць на такі поспех, але зірнуць на іншы бок гэтай карціны я таксама не магу. Пішы мне пры кожнай нагодзе. Магчыма, я атрымаю твае лісты якраз тады, калі мне найбольш спатрэбіцца падтрымка. Вельмі пяшчотна люблю цябе. Памятай мяне з любоўю, нават калі ніколі больш пра мяне не пачуеш. Твой адданы брат Роберт Уолтон. Ліст 3. Місіс Севіл у Англію 17 ліпеня 1700 нейкага года. Мая любая сястра. Я пішу гэтыя некалькі радкоў, каб паведаміць, што я ў бяспецы і добра прасунуўся ў падарожжы. Ліст дабярэцца да Англіі з гандлёвым караблём, які вяртаецца дадому з Архангельска. Ён шчаслівейшы за мяне, бо я, магчыма, не ўбачу радзімы яшчэ шмат гадоў. І ўсё ж я ў гуморы. Мае людзі ўпэўненыя ў сабе і ў нашай мэце. Побач праплываюць ільдзіны, папярэджваючы пра небяспекі, якія чакаюць наперадзе, і спрабуючы нас напужаць. Мы ўжо дасягнулі высокіх шырот, але лета ў разгары, і хаця тут не так цёпла, як у Англіі, паўднёвыя вятры, што імчаць нас да жаданых берагоў, нясуць подых нечаканае цеплыні. Ніякіх выпадкаў вартых згадкі ў лісце не адбылося. Адна-дзве моцныя буры і прабоіна — гэта падзеі, якія дасведчаныя мараплаўцы пасля і не ўспамінаюць, і я буду задаволены, калі з намі не здарыцца нічога горшага. Ад'ё, моя любая Маргарет. Будзь пэўная, што дзеля сябе і цябе я неабдумана не кінуся насустрач небяспецы. Я буду спакойным, разважным і асцярожным. Але поспех увянчае мае намаганні. Чаму бы не? Я пракладаю новую дарогу сярод бязмежных мораў, і самі зоркі будуць сведкамі майго трыумфу. Чаму б мне не рушыць углыб дзікай усё ж паслухмянай стыхіі? Што спыніць рашучае сэрца і цвёрдую волю? Маё сэрца перапоўненае пачуццямі, і яны міжволі выплюхваюцца ў гэтых словах. Але трэба заканчваць. Хай неба блаславіць маю любую сястру. Р.У. Ліст 4. Місіс Севіл у Англію 5 жніўня 1700 нейкага года. З намі здарыўся такі дзіўны выпадак, што я не магу ўтрымацца і не запісаць яго, хаця магчыма, што мы ўбачымся раней, чым ты атрымаеш гэты ліст. У мінулы панядзелак, 31 ліпеня, мы былі амаль цалкам аточаныя льдамі, што скавалі карабель з усіх бакоў, ледзь пакінуўшы прастору для манеўравання. Наша становішча зрабілася досыць небяспечным, асабліва праз надзвычай густы туман. Заставалася толькі чакаць змен у надвор'і і атмасферы. Каля 2 гадзіны туман рассеяўся, і мы ўбачылі шырокія ледзяныя раўніны, якія здаваліся бясконцамі. Некаторыя мае таварышы застагналі, і я сам пачаў устрывожана і уважліва ўзірацца ўдаль,
як раптам нашу ўвагу забрала дзіўнае відовішча і прымусіла нас пра ўсё забыць. Мы ўбачылі нізкія сані, запрэжаныя сабакамі. Яны рухаліся на поўнач за паўмілі ад нас. У санях сядзела і кіравала сабакамі істота, што абрысамі нагадвала чалавека, але была вялізных памераў. Мы назіралі за рухам падарожнікаў пад зорныя трубы, пакуль ён не знік сярод узгорыстых льдоў. Гэтае відовішча ўсхвалявала нас. Мы думалі, што знаходзімся за сотні міляў ад хоць якой сушы. Убачанае ж, здавалася, сведчыла, што яна не так далёка, як мы меркавалі. Аднак, скаваныя лёдам, мы не маглі рушыць услед запрэжцы, за якой так уважліва назіралі. Гадзіны праз 2 мы пачулі шум хваляў. Да ночы лёд разбіўся і вызваліў наш карабель. І ўсё ж мы прастаялі да раніцы на месцы, баючыся натрапіць у цемры на вялізныя ледзяныя масы, што застаюцца пасля таго, як пачнецца крыгалом. Я скарыстаў гэтую затрымку і некалькі гадзін адпачыў. Зранку, як толькі развіднела, я ўзняўся на палубу і ўбачыў, што ўсе маракі сабраліся на борце карабля, відавочна размаўляючы з кімсьці ў моры. Выявілася, што ўначы да нас на вялікай льдзіне прыбіла сані, падобныя да тых, што мы бачылі учора. Жывым з усёй запрэжкі застаўся толькі адзін сабака, затое ў санях сядзеў чалавек, і матросы ўгаворвалі яго падняцца на палубу. Гэта быў не дзікі насельнік невядомага вострава, якім нам падаўся ўчарашні падарожны, а еўрапеец. Калі я з'явіўся на палубе, капітан сказаў: «Вось наш галоўны, ён не дазволіць вам загінуць у адкрытым моры». Убачыўшы мяне, незнаёмы загаварыў па-англійску, хаця і з замежным акцэнтам. «Перш чым я ўзыду на палубу, скажаце мне ласкава, куды вы кіруецеся?» Уяві маё здзіўленне, калі я пачуў такое пытанне ад чалавека, які быў на мяжы смерці, хоць я думаў, што мой карабель для яго — гэта шанец, які ён не прамяняў бы на ўсе багацці свету. Я адказаў, што мы плывём даследаваць паўночны полюс. Пачутае яго, відаць, задаволіла, і ён падняўся на борт. «Вялікі Божа! Калі б ты ўбачыла, Маргарэт, чалавека, якога мы ледзь угаварылі ўратавацца, ты бязмежна б здзівілася. Яго канцавіны былі моцна абмарожаныя, а цела жахліва знясіленае стомай і пакутамі. Я ніколі не бачыў чалавека ў такім вартым жалю стане. Мы паспрабавалі аднесці яго ў каюту, але без свежага паветра ён хутка страціў прытомнасць. Мы зноў вынеслі яго на палубу і вярнулі да жыцця, прымусіўшы праглынуць крыху брэндзі. Як толькі ён падаў знакі жыцця, мы загарнулі яго ў коўдры і паклалі ля кухоннае трубы. Пакрысе ён апрытомнеў і з'еў крыху супу, які цудоўна яго падмацаваў. Мінула 2 дні, перш чым ён змог загаварыць, і я часта баяўся, што пакуты пазбавілі яго розуму. Калі ён крыху ачуняў, я перавёў яго ў сваю каюту і даглядаў, наколькі дазвалялі мае абавязкі. Я ніколі не сустракаў такога цікавага чалавека. Яго позірк звычайна дзікі ці нават шалёны, але калі нехта выказвае да яго дабрыню ці робіць яму хоць дробную паслугу, незнаёмец прамяніцца ўдзячнасцю і прыязнасцю, роўных якім я не бачыў. Але часцей за ўсё ён занураны ў меланхолію і адчай, а часам рыпіць зубамі, нібы не можа трываць няшчасцяў, што абрынуліся на яго. Калі мой госць крыху паправіўся, мне было цяжка стрымліваць людзей, якія хацелі задаць яму 1000 пытанняў, але я не дазваляў ім з назойлівай цікаўнасцю турбаваць яго ў тым стане, калі ўзнаўленне душы і цела відавочна залежала ад адпачынку. Аднаго разу мой памочнік усё ж спытаў у яго, чаму ён заехаў так далёка ў Ільды на такім дзіўным транспарце. Твар незнаёмца рэзка азмрочыўся, і ён адказаў: «Каб знайсці таго, хто збег ад мяне». «Той, хто ад вас збег, вандраваў такім жа чынам?» «Так». «Тады мы, здаецца, бачылі яго. За дзень да таго, як мы вас падабралі, на гарызонце з'явіліся сані, якія цягнулі сабакі, у якіх сядзеў чалавек». Мае словы зацікавілі незнаёмца, і ён пачаў задаваць безліч пытанняў пра маршрут дэмана, так ён яго называў.
Пасля, застаўшыся са мной сам-насам, ён сказаў: «Я несумненна абудзіў вашу цікаўнасць, як і цікаўнасць гэтых добрых людзей, але вы занадта далікатны, каб распытваць мяне. Натуральна, бо хваляваць вас роспытамі нахабна і бесчалавечна. Але ж вы ўратавалі мяне ў дзіўнай і небяспечнай сітуацыі і высакародна вярнулі да жыцця». Неўзабаве пасля гэтага ён спытаў, што я думаю пра тыя іншыя сані, ці знішчыў іх крыгалом. Я адказаў, што не магу меркаваць, бо крыгалом пачаўся апоўначы, і той чалавек мог паспець дабрацца да больш бяспечнага месца, але дакладна я не ведаў. З таго моманту новыя сілы ажывілі змардаванае цела незнаёмца. Ён прагна імкнуўся быць на палубе, каб выглядаць сані, але я прымушаў яго заставацца ў каюце, бо для такога выпрабавання ён быў яшчэ надта слабы. Я паабяцаў, што нехта будзе глядзець замест яго і скажа адразу, як нешта ўбачыць. Вось што я ў той дзень запісаў пра гэтае дзіўнае здарэнне. Незнаёмцу значна палепшала, але ён увесь час маўчыць і пачуваецца няёмка, калі нехта, апрача мяне, заходзіць у каюту. Аднак трымаецца ён так мірна і лагодна, што ўсе маракі цікавяцца яго станам, хаця і амаль з ім не стасуюцца. Што да мяне, то я палюбіў яго як брата, і яго пастаянная і глыбокая туга выклікае ў мяне жаль і спачуванне. Якім высакародным быў ён у лепшыя свае дні, калі і цяпер, калі дух яго зняможаны, ён такі шчыры і так для сябе прываблівае. У адным з лістоў я пісаў, мая любая Маргарет, што не знайду сябра ў адкрытым акіяне, і ўсё ж сустрэў чалавека, якога быў бы шчаслівы назваць сардэчным братам, калі б яго не зламала пакута. Я буду час ад часу пісаць пра незнаёмца, калі здарыцца нешта новае. 13 жніўня 1700 нейкага года. Мая прыязнасць да госця ўзрастае з кожным днём. Ён выклікае маё захапленне і ў той жа час шкадаванне. Як я магу бачыць такога высакароднага чалавека няшчасным, не адчуваючы пакутлівага гора сам? Ён такі мяккі, ў той жа час такі мудры, яго розум такі дасканалы, і калі ён нешта кажа, старанна падбіраючы словы, яны ўсё адно плывуць імкліва і надзвычай красамоўна. Ён зусім ачуняў ад немачы і стала знаходзіцца на палубе, ўсё выглядаючы тыя сані. Ён усё яшчэ няшчасны, але ўжо недарэшты занураны ва ўласнае гора і нават глыбока цікавіцца нашымі справамі. Ён часта распытвае мяне, і я шчыра дзялюся з ім планамі. Ён уважліва выслухаў довады на карысць мае задумы і разабраўся з кожнай дробяззю, пра якую я паклапаціўся дзеля яе выканання. Мяне канчаткова скарыла выказаная ім сімпатыя, і я загаварыў на мове свайго сэрца, раскрыў усю жарсць свае душы і з усім запалам, які падтрымліваў мяне, паведаміў, што ахвотна ахвяраваў бы маёнткам, жыццём, кожнай сваёй надзеяй дзеля поспеху гэтага пачынання. Жыццё ці смерць аднаго чалавека — малая цана за веды, якіх я шукаў, за ўладу, якую я здабуду над усімі адвечнымі ворагамі чалавечага роду. На гэтых словах твар майго слухача азмрочыўся. Спачатку я падумаў, што ён спрабуе схаваць пачуцці. Ён закрыў вочы рукамі, і калі я ўбачыў між яго пальцаў слёзы, калі з яго грудзей вырваўся стогн, мой голас задрыжаў і абарваўся. Я спыніўся. І нарэшце ён перарывіста загаварыў: «Няшчасны, і вы такі ж вар'ят, як я, і вы адпілі таго атрутнага пітва. Выслухайце мяне, і я раскажу сваю гісторыю, каб вы выкінулі кубак, які паднеслі да вуснаў». Такія словы, як ты можаш уявіць, абудзілі маю цікаўнасць, але яго гора аказалася мацнейшым за яго слабыя сілы, і для аднаўлення яму спатрэбілася доўгія гадзіны адпачынку і спакойных размоў. Калі ён спраўляўся са сваімі пачуццямі,
то, здавалася, пагарджаў сабою, як рабом жарсцяў. Змагаючыся з цёмнай уладай адчаю, ён зноў загаварыў пра мяне і спытаў пра маё юнацтва. Мой адказ быў кароткім, але ён задаў напрамак нашым далейшым развагам. Я расказаў яму пра сваю мару знайсці сябра, прагу да глыбейшае блізкасці з іншым чалавекам. Такой мне яшчэ ў жыцці не выпадала, і выказаў перакананне, што чалавек не можа лічыць сябе шчаслівым, калі пазбаўлены такога дару. «Я з вамі згодны», — сказаў ён. «Мы быццам бясформенныя істоты, створаныя толькі напалову. Пакуль нехта мудрэйшы і лепшы за нас, такім павінен быць сябар, не дапаможа нам выправіць свае хібныя і заганныя натуры. Калісьці ў мяне быў сябар, самы высакародны чалавек у свеце, і таму пра сяброўства я ведаю не шчутак. У вас ёсць надзея. Перад вамі свет, і ў вас няма прычын для адчаю, а я страціў усё і ніколі не пачну жыццё нанова». На гэтых словах на яго твары з'явіўся спакойна пакутлівы выраз, які крануў мяне да самага сэрца. Але больш ён нічога не сказаў і пайшоў да сябе ў каюту. Нават у такім цяжкім стане ён адчувае прыгажосць прыроды глыбей за іншых. Зорнае неба, мора, любое відовішча, якое прапануюць гэтыя цудоўныя мясціны, узносяць яго душу высока над зямлёй. Такі чалавек вядзе падвойнае існаванне. Ён можа пакутаваць ад гора і расчаравання, але, сышоўшы ў сябе, робіцца падобным да нябеснага духа, аточанага ззяннем, якое не прапускае дурасць і гора. Ці прымусіць цябе энтузіязм, з якім я апісваю дзівоснага вандроўніка, усміхнуцца? Не, калі ты ўбачыш яго. Ты вучылася і выхоўвалася на кнігах удалечыне ад свету. Ты патрабавальная, і гэта дапамагло б табе ацаніць надзвычайныя якасці гэтага цудоўнага чалавека. Часам я спрабую зразумець, што так неадольна ўзвышае яго над усімі, каго я ведаю. Мяркую, гэта інтуіцыя, здольнасць хутка і беспамылкова рабіць высновы, пранікненне ў самую сутнасць рэчаў, неверагодна яснае і дакладнае. Дадай да гэтага ўменне быць выразным і голас, інтанацыі якога могуць зачароўваць, як музыка. Учора госць сказаў мне: «Вы, напэўна, здагадаліся, мсьё Уолтон, што я перажыў вялікія, нечуваныя нягоды. Я вырашыў калісьці, што памяць пра гэтае ліха мусіць памерці са мной, але вы прымусілі мяне змяніць рашэнне. Вы шукаеце ведаў і мудрасці, як раней шукаў і я спадзяюся, што вашым роі не ператворацца ў змея-спакушальніка, як гэта сталася са мной. Не ведаю, ці дапаможа вам расказ пра маю нядолю, і ўсё ж, калі я пакажу, што вы ідзяце той жа дарогай, уступаеце ў бой з тымі ж небяспекамі, што зрабілі мяне такім, думаю, вы зразумееце мараль мае гісторыі, якая, можа, накіруе вас у выпадку поспеху і суцешыць пры няўдачы. Падрыхтуйцеся пачуць пра падзеі, якія звычайна лічацца дзівоснымі. Калі б мы былі сярод звыклых прыродных пейзажаў, я б баяўся вашага недаверу і нават смеху, але ў гэтых дзікіх і таямнічых мясцінах шмат што падасца магчымым, хоць выкліча смеху незнаёмых з непастаяннымі сіламі прыроды. Да таго ж я не сумняваюся, што сама мая гісторыя ўтрымлівае доказ свае праўдзівасці. Ты можаш лёгка ўявіць, як я ўзрадаваўся такой прапанове. Хаця не быў упэўнены, ці варта яму вярэдзіць гора пераказам былых няўдач. Я адчуваў наймацнейшае жаданне пачуць абяцаную гісторыю, часткова з цікаўнасці, часткова прагнучы палепшыць яго лёс, калі магчыма. Пра ўсё гэта я сказаў яму. «Дзякуй», — сказаў ён,
за ваше спачуванне, але ў ім няма сэнсу. Мой лёс амаль здзейснены. Я чакаю толькі аднае падзеі, і тады змагу спачыць з мірам. Я разумею вашы пачуцці, працягваў ён, бачачы, што я хачу яго перабіць, але вы памыляецеся, сябра, калі дазволіце так сябе называць. Нішто не зменіць майго наканавання. Паслухайце маю гісторыю, і вы ўбачыце, як незваротна яно вырашанае. Ён паабяцаў пачаць расказ наступнага дня, калі ў мяне будзе вольны час. Я горача яму падзякаваў і вырашыў, што ночы, калі ў мяне не будзе абавязкаў, як мага дакладней занатоўваць яго словы. Калі ж часу не хопіць, буду проста рабіць зацемкі. Гэты рукапіс ты, без сумненняў, прачытаеш з вялікай асалодай, але з якой цікавасцю прачытаю яго калі-небудзь я, які ведаў апавядальніка і чуў усё з яго вуснаў. Нават цяпер, калі я толькі пачынаю, я чую ў вушу яго паўнагучны голас, яго прамяністыя вочы сумна і пяшчотна глядзяць на мяне, і я бачу, як ён захоплена ўздымае тонкую руку, а яго твар выпраменьвае святло душы. Дзіўнай і пранізлівай мусіць быць яго гісторыя, і жудаснай. Тая віхура, што захапіла гэты вытанчаны карабель і разбіла яго. Раздзел 1. Я нарадзіўся ў Жэневе, і мая сям'я адна з найбольш вядомых у рэспубліцы. Мае продкі шмат гадоў былі дарадцамі і сіндыкамі, а бацька з гонарам і годнасцю займаў некалькі грамадскіх пасадаў. Усе, хто яго ведаў, паважалі яго за непадкупнасць і неаслабную ўвагу да грамадскіх праблем. Ён правёў маладосць, займаючыся дзяржаўнымі справамі. Збег абставін не даў яму ажаніцца рана, і мужам і бацькам ён зрабіўся ўжо ў сталыя гады. Абставіны жаніцьбы шмат гавораць пра яго характар, таму я не магу на іх не спыніцца. Адзін з яго вельмі блізкіх сяброў быў негацыянтам, які пасля росквіту перажыў колькі няўдач і збяднеў. Гэты чалавек на імя Бафор быў рашучага і непахіснага нораву і не мог жыць у беднасці і забыцці ў тым жа краі, дзе жыў калісьці вядомы высокім становішчам і багаццем. А таму, выплаціўшы пазыкі, ён годна перабраўся з дачкой у Люцэрн, дзе і жыў у невядомасці і галечы. Мой бацька любіў Бафора як сапраўднага сябра і глыбока перажываў праз яго ад'езд у такіх непрыемных абставінах. Ён вельмі шкадаваў пра марны гонар, які схіліў Бафора да ўчынку, што быў так мала варты іх узаемнае прыхільнасці, і тут жа пачаў шукаць сябра з надзеяй прымусіць яго прыняць падтрымку і дапамогу і пачаць жыццё спачатку. Бафор вельмі стараўся, каб яго не знайшлі, і бацька аддаў пошукам 10 месяцаў. Шчаслівы, што ўрэшце знайшоў сябра, ён паспяшаўся да дома на беднай вулачцы ля ракі Ройс, але калі ён туды ўвайшоў, яго прывіталі толькі гора і адчай. Бафор уратаваў зусім малую частку былога багацця, якой хапіла на некалькі месяцаў. Сам ён тым часам спадзяваўся атрымаць прыстойную працу ў гандлёвым доме. Такім чынам, гэтыя месяцы прайшлі ў бяздзеянні,
Яго гора рабілася больш пакутлівым і глыбокім, калі ў яго быў час на развагі. І хутка яно так авалодала яго розумам, што праз 3 месяцы ён ужо ляжаў у ложку хворы і не мог нічога рабіць. Дачка надзвычай клапатліва даглядала яго, з адчаем назіраючы, як іх сціплы запас знікае, а іншых крыніц даходаў не прадбачыцца. Але Караліна Бафор мела моцны характар, і ў яе хапіла мужнасці, каб падтрымаць бацьку ў няшчасці. Яна занялася шыццём, пляла з саломы і рознымі сродкамі здолела зарабіць мізэрныя грошы, каб хоць неяк пракарміцца. Так прайшло некалькі месяцаў. Яе бацьку рабілася горш, догляд за ім забіраў усё больш часу, і сродкаў на жыццё рабілася менш. На 10-й месяц бацька памёр у Караліны на руках, пакінуўшы яе сіратой і жабрачкай. Гэты апошні ўдар знясіліў яе, і яна з горкімі слязамі ўкленчала ля труны. У гэты момант у пакой зайшоў мой бацька. Ён зрабіўся анёлам-ахоўнікам беднае дзяўчыны, якая аддалася яго апецы, і пасля пахавання перавёз яе ў Жэневу, даверыўшы клопатам свае сваячкі. Праз 2 гады Караліна Бафор зрабілася яго жонкай. Розніца ва ўзросце маіх бацькоў была значная, але гэта, здавалася, яшчэ мацней з'яднала іх адданым каханнем. Майго бацьку вылучала пачуццё справядлівасці, якое шмат патрабавала ад глыбокай любові. Магчыма, калісьці ён пакутаваў, занадта позна усвядоміўшы, што яго даўняя каханая не вартая яго пачуццяў, таму цяпер быў схільны надзвычай цаніць каштоўнасці, выпрабаваныя нягодамі. У яго прыхільнасці да мае маці былі ўдзячнасць і глыбокая пашана. Адрозныя ад сляпога захаплення чалавека ва ўзросце, бо яны былі натхнёныя пачцівасцю да яе цнотаў і імкненнем хоць неяк узнагародзіць яе за перажытыя скрухі, што надавала яго пачуццю неперадавальную вытанчанасць. Ён рабіў усё, каб задаволіць яе жаданні і забяспечыць яе утульнасць. Ён стараўся абараніць яе, як садоўнік абараняе экзатычную расліну ад кожнага павеву грубага ветру, і атачаў яе ўсім, што магло выклікаць у яе пяшчотнай і ўдзячнай душы прыемныя пачуцці. Перажытае пахіснула яе здароўе і душэўную раўнавагу. Перад вяселлем бацька 2 гады паступова адмаўляўся ад усіх грамадскіх абавязкаў. І адразу пасля цырымоніі яны выправіліся ў Італію, мяккі клімат якой, а таксама змена абстаноўкі і цікавасць, што спадарожнічалі іх вандроўцы па зямлі цудаў, мусілі аднавіць яе аслабелы арганізм. З Італіі яны паехалі ў Германію і Францыю. Я, іх старэйшае дзіця, нарадзіўся ў Неапалі і суправаджаў іх у вандроўках. Некалькі гадоў я быў у іх адзіным. Як бы яны ні былі прывязаныя адно да аднаго, у іх знаходзіліся невычарпальныя запасы любові для мяне. Мяккая пяшчота маці і добразычлівая усмешка бацькі былі маімі першымі ўспамінамі. Я быў іх цацкай, іх ідэалам і нават лепш, іх дзіцем, чыстай і бездапаможнай істотай, падоранай небам, тым, каго трэба выхоўваць, тым, чыя будучыня ў іх руках, шчаслівая ці няшчасная, у залежнасці ад таго, як яны выканаюць свае абавязкі ў дачыненні да мяне. Яны глыбока ўсведамлялі свой доўг перад тым, каму далі жыццё, і абое поўніліся найвялікшай пяшчотай, а таму няцяжка ўявіць, што ў маленстве я штогадзіна атрымліваў урокі цярпення, міласэрнасці і стрыманасці. Бацькі вялі мяне на шаўковым шнурку, так што ўсё падавалася мне спрэс забавай. Доўгі час я быў галоўным іх клопатам. Мая маці хацела мець дачку, але я заставаўся іх адзіным дзіцем. Калі мне было 5, бацькі падчас паездкі за межы Італіі правялі тыдзень на возеры Кома. Дабрыня часта прымушала іх грукацца ў дзверы бедных.
Для маці гэта было чымсьці большым за абавязак, неабходнасцю, жарсцю. Яна памятала свае пакуты і тое, як яе вярнулі да жыцця, і цяпер прыйшла яе чарга зрабіцца для няшчасных анёлам-ахоўнікам. Падчас адной з прагулак іх увагу забрала ўбогая хатка ў даліне. Мноства ледзь адзетых дзяцей ля яе сведчыла пра найжудаснейшую беднасць. Аднаго дня, калі мой бацька з'ехаў у Мілан, маці зайшла туды са мной. Там мы ўбачылі селяніна з жонкай. Спрацаваныя, стомленыя нягодамі і работай, яны дзялілі вартыя жалю крыхі ежы паміж 5 галоднымі дзецьмі. Адна з дзяўчынак прывабіла маю маці больш за іншых. Яна нібыта была іншае пароды. 4 астатнія былі цемнавокімі цягавітымі валацушкамі. Гэтае ж дзіця здавалася худзенькім і вельмі светлым. Яе валасы адлівалі найярчэйшым золатам і, нягледзячы на бедную апратку, вылучалі яе і каронай вянчалі галоўку. Яе лоб быў шырокі і ясны, блакітныя вочы бясхмарнымі, а вусны і рысы твару такімі выразнымі і пяшчотнымі, што нельга было не заўважыць выключнасці гэтага спасланага нябёсамі стварэння, рысы якога быццам неслі на сабе нябесную пячатку. Заўважыўшы, што мая маці здзіўлена і захоплена глядзіць на цудоўную дзяўчынку, сялянка ахвотна расказала яе гісторыю. Гэтае дзіця было не яе, а міланскага вяльможы. Маці дзяўчынкі, немка, памерла ў родах. Дзяўчынку аддалі гэтым добрым людзям, каб яны яе выкармілі. Сям'я тады была больш забяспечанай. Яны незадоўга да таго ажаніліся, і ў іх якраз нарадзіўся першынец. Бацька іх гадаванкі выхоўваўся ў памяці пра антычную славу Італіі і быў адным з заўжды лютых міланцаў, што змагаліся за вызваленне Ламбардыі ад Аўстрыі. Ён стаўся ахвярай гэтае ідэі. Загінуў ён ці ўсё яшчэ знемагаў у адной з аўстрыйскіх турмаў, невядома. Яго маёмасць канфіскавалі, і яго дачка засталася сіратой і жабрачкай. Яна расла ў прыёмных бацькоў і квітнела ў іх грубай хацінцы, прыгажэйшая за садовую ружу ў зарасніку цемналістае ажыны. Вярнуўшыся з Мілана, мой бацька ўбачыў, як я гуляю ў зале нашае вілы з дзіцем, святлейшым за херувіма з карціны. Істотай, з вачэй якой нібы выпраменьвалася святло і якая рухалася лягчэй, чым сарна на ўзгорках. Хутка ён пачуў тлумачэнне. Атрымаўшы дазвол, мая маці ўгаварыла апекуноў аддаць ёй дзяўчынку. Тыя любілі мілую сіротку, яе прысутнасць здавалася ім блаславеннем, але калі нябёсы пасылалі ёй такіх магутных апекуноў, было б несправядліва пакінуць яе ў беднасці і нястачы. Яны параіліся з вясковым святаром, і ўрэшце Элізабет Лавенса пасялілася ў доме маіх бацькоў і зрабілася мне больш, чым сястрой, маёй чароўнай і улюбёнай сяброўкай ва ўсіх занятках і забавах. Усе любілі Элізабет. Я таксама адчуваў палкую і амаль пашанотную прывязанасць, якую яна ва ўсіх выклікала, ганарыўся і захапляўся ёй. Увечары, перад тым, як яна мусіла да нас пераехаць, маці жартаўліва мне сказала: «У мяне ёсць цудоўны падарунак для майго Віктара, заўтра ён яго атрымае». І калі наступнага дня яна падарыла мне Элізабет, я з дзіцячай сур'ёзнасцю ўспрыняў словы маці літаральна і пачаў лічыць дзяўчынку сваёй, той, якую трэба абараняць, любіць і песціць. Усе пахвалы ёй я ўспрымаў як зробленыя мне. Мы па-сямейнаму называлі адно аднаго кузэнам і кузінай. Ніякімі словамі нельга апісаць тую повязь, што злучыла мяне з ёй, больш, чым сястрой, толькі маёй, да самае смерці.
Раздзел 2. Мы выхоўваліся разам. Розніца ва ўзросце ў нас была меншай за год. Не варта і казаць, што паміж намі не было ні знаку разладу ці спрэчкі. У нашым сяброўстве панавала гармонія, і рознасць характараў збліжала нас яшчэ больш. Элізабет была больш спакойнай і засяроджанай. Я ж, пры ўсёй няўседлівасці, вылучаўся большай руплівасцю і глыбейшай прагай да ведаў. Яе больш цікавілі высокія выдумкі паэзіі і чароўныя і дзівосныя пейзажы ля нашага швейцарскага дома. Ганарлівыя абрысы гор, змены пораў года, буры і зацішшы, спакой зімы, жыццё і буйнасць альпійскага лета. Яна знаходзіла ў іх невычэрпную крыніцу для захаплення. Пакуль яна сур'ёзна і натхнёна назірала за вонкавай прыгажосцю свету, я ўтрапёна даследаваў яго ўнутраную сутнасць. Свет быў для мяне сакрэтам, які трэба раскрыць. Цікаўнасць, імкненне спазнаць таямнічыя законы прыроды, блізкая да экстазу радасць, калі гэта атрымлівалася, адны з першых пачуццяў, якія я памятаю. Пасля нараджэння другога сына, малодшага за мяне на 7 гадоў, мае бацькі адмовіліся ад вандроўнага ладу жыцця і аселі ў роднай краіне. У нас быў дом у Жэневе і лецішча ў Бэльрыў на ўсходнім беразе возера, больш за льё ад горада. Мы жылі пераважна ў загарадным доме. Бацькі аддавалі перавагу адасобленаму ладу жыцця. Я таксама схільны пазбягаць натоўпу, затое моцна прывязваюся да нямногіх. Таму я абыякава ставіўся да школьных таварышаў у цэлым, але цесна пасябраваў з адным з іх. Анры Клерваль быў сынам жэнеўскага негацыянта, таленавіты хлопчык з цудоўным уяўленнем. Ён любіў подзвігі, цяжкасці і нават небяспеку дзеля яе самой. Ён зачытваўся кнігамі пра рыцарства і каханне, пісаў гераічныя песні і выдумляў казкі пра чараўніцтва і рыцарскія прыгоды. Ён спрабаваў прымусіць нас граць у п'есах і ўдзельнічаць у маскарадах, перапранаючыся ў герояў Рансіваля, рыцараў круглага стала караля Артура і ваяроў, што пралілі кроў за вызваленне труны Гасподняй з рук няверных. Ні ў аднаго чалавека не было дзяцінства шчаслівейшага за маё. Мае бацькі былі адухоўленыя дабрынёю і цярпімасцю. Мы адчувалі, што яны не тыраны, якія кіруюць нашым лёсам паводле сваіх прыхамацяў, а нашы памочнікі і стваральнікі многіх радасцяў, што цешылі нашы сэрцы. Сустракаючыся з іншымі сем'ямі, я яскрава адчуваў, як мне пашанцавала, і ўдзячнасць узмацняла маю сыноўскую любоў. Часам мой нораў рабіўся гарачым, а жарсці нястрымнымі, але нейкім чынам яны скіроўваліся не на дзіцячыя забавы, а на прагнае пазнанне, проста не ўсяго запар. Мушу прызнацца, што мяне не вабілі ні структура моў, ні законы, ні палітычныя праблемы розных дзяржаў. Я хацеў вывучаць таямніцы неба і зямлі. Мяне надзвычай займала і вонкавая абалонка рэчаў, і ўнутраная сутнасць прыроды, і загадкавая чалавечая душа. Таму мае розшукі тычыліся метафізічных ці ў найвышэйшым сэнсе гэтага слова фізічных таямніц свету. Клерваль тым часам займаўся, так бы мовіць, маральнымі сувязямі паміж рэчамі. Яго сферай была актыўная дзейнасць, гераічныя цноты, чалавечыя подзвігі, і ён спадзяваўся і марыў зрабіцца адным з высакародных і бясстрашных дабрадзеяў чалавечага роду, чые імёны ўпісаныя ў гісторыю. Святая душа Элізабет ззяла ў нашым мірным доме, бы алтарная лампада. Яна дарыла нам сваю любоў, яе усмешка, мяккі голас, чароўны бляск незямных вачэй заўжды былі з намі, каб бласлаўляць і адорваць жыццём. Яна была жывым духам любові, які змякчае і вабіць. Праз пастаяннае навучанне я мог зрабіцца ваўкаватым,
а праз жарнасць натуры грубым, калі б яна адной сваёй мяккасцю не супакойвала мяне. А Клерваль? Ці магло зло пранікнуць у высакародную душу Клерваля? Але нават ён з яго жарсцю да подзвігаў не быў бы такім дасканала чалавечным, такім уважлівым і великадушным, такім поўным дабрыні і спагадлівасці, калі б яна не адкрыла яму сапраўднае хараство дабрадзейнасці і не зрабіла дабро мэтай яго высокіх памкненняў. Я адчуваю незвычайную асалоду, успамінаючы дзяцінства. Калі нягоды яшчэ не заплямілі мой розум і не ператварылі яго светлае бачанне ўсеагульнага дабра ў змрочную і абмежаваную засяроджанасць на ўласным «я». Дарэчы, малюючы карціну тых дзён, я расказваю і пра падзеі, што незаўважнымі крокамі вядуць да наступнай гісторыі пра маё няшчасце. Бо калі апісваю нараджэнне жарсці, якая пасля пачала кіраваць маім лёсам, я разумею, што яна бы горная рака з'явілася з незаўважных і амаль забытых вытокаў, але паступова зрабілася плынню, якая знесла ўсе мае надзеі і радасці. Мой лёс вызначылі прыродазнаўчыя навукі, таму ў гэтым аповедзе я імкнуся перадаць абставіны, што прывялі мяне да іх. Калі мне было 13, мы ўсёй сям'ёй выправіліся ў купальні ля Танона. Аднак непрыветнае надвор'е прымусіла нас цэлы дзень правесці ў гатэлі. Там я выпадкова знайшоў томік алхіміка Карнелія Агрыпы. Я абыякава разгарнуў яго, але тэорыя, якую ён спрабуе там даказаць, і цудоўныя факты, на якія спасылаецца, хутка ператварылі абыякавасць у энтузіязм. Святло новых ведаў азарыла мяне, і я радасна падзяліўся гэтым адкрыццём з бацькам. Ён безуважна паглядзеў на тытульную старонку кнігі і сказаў: «А, Карнелія Агрыпа, мілы Віктар, не марнуй час, гэта нудная бязглуздзіца». Калі б замест гэтага ён паклапаціўся патлумачыць, што прынцыпы Агрыпы былі цалкам абвергнутыя і што сучасная навуковая сістэма мае большыя магчымасці, чым антычная, бо магутнасць апошняй хімерычная, а цяперашняй рэальная і практычная, то я б, напэўна, закінуў Агрыпу як найдалей і задаволіў бы разгарачанае ўяўленне, з новымі сіламі вярнуўшыся да ранейшых заняткаў. Мажліва нават, што ход маіх думак ніколі б не атрымаў таго згубнага штуршка, які прывёў мяне да краху. Але павярхоўны позірк, які бацька кінуў на кнігу, ніяк не даказваў, што ён знаёмы з яе зместам, і я з найвялікшай прагнасцю чытаў далей. Вярнуўшыся дадому, я найперш пастараўся знайсці ўсе працы гэтага аўтара, а таксама Парацельса і Альберта Вялікага. Я з асалодай чытаў і вывучаў іх дзікія фантазіі. Яны падаваліся мне скарбамі, адкрытымі нямногім, акрамя мяне. Я ўжо апісваў сябе як чалавека, натхнёнага гарачым жаданнем пранікнуць у таямніцы прыроды. Нягледзячы на напружаную працу і цудоўныя адкрыцці сучасных філосафаў, мае заняткі заўсёды пакідалі мяне расчараваным і незадаволеным. Кажуць, сэр Ісаак Ньютон прызнаваў, што адчувае сябе дзіцем, якое збірае ракавінкі ля вялікага і нязведанага акіяна ісціны. Яго паслядоўнікі ў розных галінах прыродазнаўчых навук, з якімі я быў знаёмы, нават майму хлапечаму ўяўленню падаваліся пачаткоўцамі, занятымі той самай справай. Неадукаваны селянін глядзіць на рэчы вакол сябе і знаёміцца з іх практычным выкарыстаннем. Але і самы адукаваны філосаф ведае не нашмат больш. Ён толькі часткова зняў покрыва з твару прыроды. Аднак яе бессмяротныя рысы дагэтуль застаюцца цудам і таямніцай. Ён можа прэпараваць, анатамаваць і даваць імёны, але прычыны з'яў другога і трэцяга парадку яму невядомыя, не кажучы пра прычыну найвышэйшую. Я ўважліва ўглядаўся ва ўмацаванні і перашкоды, якія, здавалася,
стрымлівалі людзей ад пранікнення ў цытадэль прыроды і неабдуманна і неасцярожна імкнуўся да нязбытнага. Але перада мной былі кнігі, перада мной былі людзі, якія пранікалі глыбей і ведалі больш. Я паверыў ва ўсё, што яны сцвярджалі, і зрабіўся іх паслядоўнікам. Можа падацца дзіўным, што такое адбылося ў 18 стагоддзі, але, навучаючыся ў жэнеўскай школе, я што да сваіх любімых прадметаў быў амаль самавукам. Мой бацька навукамі не цікавіўся, і я сам-насам змагаўся з дзіцячым няведаннем, да якога дадалася юначая прага пазнання. Пад кіраўніцтвам новых настаўнікаў я пачаў старанна шукаць філасофскі камень і эліксір жыцця. Апошні хутка цалкам паглынуў маю ўвагу. Багацце здавалася мне другасным. Аднак якая слава чакае мяне, калі я змагу перамагчы людскія хваробы і абараніць чалавека ад любой смерці, апроч гвалтоўнай. Але марыў я не толькі пра гэта. Мае любімыя аўтары шчодра абяцалі навучыць выклікаць прывідаў ці дэманаў. Я прагнуў, каб іх абяцанне споўнілася. Мае чарадзействы былі беспаспяховымі. І я прыпісваў правал толькі ўласнай недасведчанасці і памылкам, а не недахопу маіх настаўнікаў ведаў ці ўменняў. Такім чынам, я пэўны час прысвяціў гэтым адрынутым вучэнням, блытаючы як любы невук тысячы супярэчлівых тэорый, бездапаможна боўтаючыся ў твані самых розных звестак, кіруючыся палкім уяўленнем і дзіцячымі развагамі, пакуль адзін выпадак не надаў маім думкам новы кірунак. Калі мне было гадоў 15, мы з'ехалі ў наш дом у Бэльрыў, дзе нас заспела надзвычай моцная і жахлівая навальніца. Яна прыйшла з-за гор Юра, і гром страшнае сілы выбухнуў адначасова ў розных частках неба. Пакуль доўжылася навальніца, я з цікаўнасцю і захапленнем назіраў за ёй. Стоячы ля дзвярэй, я раптам убачыў, як са старога цудоўнага дуба, які стаяў ярдаў за 20 ад нашага дома, вырвалася полымя, і калі асляпляльнае святло згасла, знік і дуб, і не засталося нічога, акрамя абвугленага пня. Калі мы прыйшлі туды наступным ранкам, то ўбачылі, што дрэва было знішчанае вельмі дзіўным чынам. Удар не раскалоў яго, а цалкам расчапіў на тонкія драўляныя стужкі. Ніколі раней не бачыў я такога поўнага разбурэння. Тады я не ведаў асноўных законаў электрычнасці. Удзень, калі гэта здарылася, у нас гасцяваў знакаміты прыродазнавец. Узрушаны катастрофай, ён пачаў тлумачыць сваю тэорыю электрычнасці і гальванізму, якая для мяне была і новая, і дзіўная. Усё, што ён сказаў, адсунула ў цень Карнелія Агрыпу, Альберта Вялікага і Парацэльса, уладароў майго ўяўлення. Але воляю лёсу іх звяржэнне пацягнула за сабой і неахвоту прадаўжаць ранейшыя студыі. Мне здавалася, што нічога не можа быць спазнаным. І не будзе. Усё, што так доўга займала маю ўвагу, раптам падалося мізэрным. Адной прыхамаці розуму з тых, што, відаць, найбольш характэрныя для ранняга юнацтва, хапіла, каб я закінуў ранейшыя заняткі, назваў прыродазнаўства і ўсё з ім звязанае бясплодным і пачаў глядзець звысоку на гэтую несапраўдную навуку, якая ніколі не пераступіць парог сапраўднага пазнання. У такім настроі я ўзяўся за матэматыку і блізкія да яе галіны, што ляжаць на цвёрдай аснове, а таму вартыя ўвагі. Як дзіўна створаныя нашы душы, і якія тонкія межы аддзяляюць нас ад росквіту ці правалу. Калі я азіраюся на тыя часы, мне здаецца, што да такой амаль цудоўнай змены зацікаўлення ў мяне падштурхнуў мой анёл-ахоўнік, і гэта была
апошняя спроба ратавальных сіл папярэдзіць шторм, які ўжо тады вісеў нада мной, гатовы на мяне абрынуцца. Іх перамога прынесла мне незвычайны спакой і душэўны мір замест нядаўніх пакут, звязаных з антычнымі штудыямі. Варта было ўжо тады зразумець сувязь паміж злом і тымі доследамі, паміж шчасцем і адмовай ад іх. Добры дух з усяе моцы спрабаваў мяне ўратаваць, але марна. Кон быў занадта магутны, і яго няўхільныя законы прадвызначылі маю незваротную і жахлівую пагібель. Раздзел 3. Калі мне споўнілася 17, бацькі вырашылі, што мне трэба паступаць ва ўніверсітэт у Інгальштаце. Я вучыўся ў школах у Жэневе, але бацька палічыў, што для завяршэння адукацыі я мушу пазнаёміцца са звычаямі не толькі свае краіны. Маё паступленне такім чынам было справай вырашанай, але за дзень да меркаванага ад'езду здарылася першая бяда ў маім жыцці. Прадвесце будучых няшчасцяў. Элізабет захварэла на шкарлятыну. Хвароба была сур'ёзнай і небяспечнай. Усе дарэмна ўгаворвалі маці ўстрымацца ад наведвання хворай. Спачатку яна саступіла нашым просьбам, але даведаўшыся, што жыццё яе ўлюбёнкі ў небяспецы, больш не магла стрымліваць трывогу. Яе клопат і догляд пераадолелі ліхую хваробу. Элізабет уратавалася, але наступствы такой неасцярожнасці былі згубнымі для яе збаўцы. На трэці дзень захварэла маці. Разам з ліхаманкай з'явіліся і больш сур'ёзныя сімптомы. У вачах дактароў чыталася найгоршае. Але і на смяротным ложку сіла духу і дабрыня не пакінулі гэтую найлепшую з жанчын. Яна злучыла нашы з Элізабет рукі. «Дзеці мае», — сказала яна, — «мае надзеі на будучае шчасце заўсёды былі звязаныя з вашым шлюбам. Цяпер гэтае чаканне будзе суцяшэннем вашаму бацьку. Элізабет, любоў мая, табе давядзецца замяніць мяне малодшым дзецям. Ах, я шкадую, што пакідаю вас, бо хіба не цяжка паміраць такой шчаслівай і любімай. Але не пра гэта мне варта думаць. Я паспрабую без жалю падрыхтавацца да смерці і спадзявацца на сустрэчу з вамі на тым свеце». Яна памерла спакойна, і на яе твары нават пасля смерці захаваўся выраз любові. Няма патрэбы апісваць пачуцці тых, каго непапраўнае зло пазбавіла найдаражэйшых блізкіх, пустэчу ў іх душы, адчай на тварах. Розум не хутка зможа прыняць, што тая, якую мы бачылі штодня, і якая была часткай нашага існавання, сышла навекі, што згас бляск любімых вачэй, сціх такі знаёмы і мілы вуху голас. Такімі былі развагі першых дзён. Але калі час пацвердзіў сапраўднасць бяды, прыйшла сапраўдная горыч. Ды ў каго грубая рука не забірала блізкіх, і нашто мне апісваць скруху, якую ўсе мы адчувалі і будзем адчуваць. Урэшце прыходзіць час, калі гора робіцца не такім няўмольным, а больш літасцівым, і усмешка, што грае на вуснах, ужо не забароненая, хоць і можа падацца блюзнерствам. Мая маці памерла, але ў нас заставаліся абавязкі.
Мы мусілі жыць далей і вучыцца быць шчаслівымі, пакуль смерць не забярэ апошняга з нас. Мой ад'езд у Інгальштадт, адкладзены праз гэтыя падзеі, зноў няўхільна набліжаўся, але я пераканаў бацьку затрымаць яго на колькі тыдняў. Мне здавалася блюзнерствам так хутка пакідаць дом жалобы, цішыня якога нагадвала смерць і вяртацца да жыцця. Гэта была мая першая скруха, але яна нямала мяне напалохала. Я хацеў быць з тымі, хто ў мяне заставаўся, а найбольш хоць неяк падтрымаць маю мілую Элізабет. Яна ж хавала сваё гора і спрабавала быць нам усім суцяшальніцай. Яна засталася стойкай і выконвала свае абавязкі мужна і старанна. Яна прысвяціла сябе тым, каго прывыкла называць дзядзькам і кузэнам. Ніколі яна не была такой чароўнай, як тады, калі зноў змагла дарыць нам сонечнае святло сваіх усмешак. Каб дапамагчы нам забыць пра гора, яна забыла пра сваё. Нарэшце, дзень майго ад'езду надышоў. Клерваль правёў апошні вечар з намі. Ён спрабаваў пераканаць свайго бацьку дазволіць яму далучыцца да мяне і паступіць у той жа універсітэт, але марна. Яго бацька быў абмежаваным гандляром, які бачыў у памкненнях і амбіцыях сына толькі гультайства і свой будучы крах. Анры глыбока пакутаваў ад немагчымасці атрымаць добрую адукацыю. Размаўляў ён мала, але калі пачынаў гаварыць у яго палымяных вачах, у яго красамоўных позірках, я чытаў схаванае, але цвёрдае рашэнне не звязваць сябе ланцугамі камерцый. Мы заседзеліся дапазна, не маглі не адарвацца адно ад аднаго, не вымавіць гэтае слова «бывай». Але яно прагучала, і мы разышліся, нібыта прастому, і кожны спадзяваўся, што іншыя ў гэта паверылі. Але калі на світанні я выйшаў да экіпажа, які мусіў забраць мяне, яны ўсе чакалі ўнізе. Бацька, каб балаславіць мяне, Клерваль, каб паціснуць руку, мая Элізабет, каб зноў папрасіць пісаць часцей і апошні раз скінуць позірк на сябра і таварыша ў гульнях. Я ўпаў на сядзенне экіпажа, які мусіў адвесці мяне далёка ад іх, і аддаўся самым сумным разважанням. Я, заўсёды аточаны любоўю сяброў, якія ўвесь час клапаціліся пра нашу ўзаемную зручнасць, цяпер быў адзін. Ва ўніверсітэце, куды я ехаў, мне трэба было самому шукаць знаёмствы і самому сябе аберагаць. Маё жыццё дагэтуль было замкнёным і працякала ў сямейным коле, і новыя абставіны выклікалі ў мяне неадольную агіду. Я любіў братоў, Элізабет і Клерваля. Гэта былі знаёмыя ўсе твары, і я адчуваў сябе няздольным завязваць стасункі з чужакамі. Такімі былі мае разважанні падчас паездкі, але паступова настрой і надзеі ажывалі. Я горача прагнуў ведаў. Дома я часта думаў, што ў маладосці цяжка жыць быццам пад замком, і жадаў выйсці ў свет і заняць месца сярод людзей. Цяпер мае памкненні задаволіліся, і было не надта разумна пра гэта шкадаваць. Я прысвяціў час вандроўкі ў Інгальштадт, а яна была доўгай і ўтомнай, гэтым і шмат якім іншым разважанням. Урэшце, перад маімі вачыма з'явілася высокая белая званіца. Я выйшаў, мяне правялі ў маю адзінокую кватэру, і я прабавіў вечар, як мне хацелася. Наступным ранкам я перадаў рэкамендацыйныя лісты і завітаў да некаторых з галоўных прафесараў. Выпадак ці, хутчэй, ліхі анёл пагібелі, які ўзяў нада мной поўную ўладу з таго моманту, як я неахвотна пакінуў бацькоўскі парог, прывёў мяне найперш да месье Крэмпе, прафесара прыродазнаўчых навук. Ён быў грубаватым чалавекам, але глыбока натхнёным таямніцамі свету. Ён задаў мне колькі пытанняў, каб праверыць мае веды ў розных галінах прыродазнаўства. Я адказваў легкадумна і трохі пагардліва,
згадаўшы імёны алхімікаў як галоўных аўтараў, якіх вывучаў. Прафесар утаропіўся ў мяне. «І вы, праўда, — спытаў ён, — трацілі час на гэткую бязглуздзіцу?» Я кіўнуў. «Кожная хвіліна! — палка працягваў месье Крэмпэ, — кожнае імгненне! Змарнаваная на гэтыя кнігі, страчаныя назаўсёды! І незваротна, вы засмецілі сваю памяць абвергнутымі тэорыямі і непатрэбнымі імёнамі. Вялікі Божа! У якой пустэльні вы жылі, калі ніхто вам не паведаміў, што фантазіям, якім вы так прагна аддаваліся, ўжо 1000 гадоў, што яны састарэлі і зацвілі. Я і не ўяўляў, што ў наш навуковы век можна сустрэць прыхільніка Альберта Вялікага і Парацельса. Дарагі сэр, вам трэба пачаць усё спачатку». Тут ён скончыў роспыты, склаў для мяне спіс кніг па прыродазнаўстве і адпусціў, паведаміўшы, што на наступным тыдні ён пачынае курс лекцый па агульным прыродазнаўстве і што месье Вальдман, таксама прафесар, будзе чытаць лекцыі па хіміі ў іншыя дні тыдня. Я вярнуўся дадому не тое, каб расчараваным, бо і сам даўно лічыў заганнымі асуджаныя прафесарам кнігі. Але я не збіраўся працягваць вывучэнне гэтай навуковай галіны. Мсьё Крэмпэ быў маленькім камлюкаватым чалавечкам з грубым голасам і непрыемным тварам. Настаўнік не зрабіў на мяне ўражання і не схіліў да прыродазнаўства. У досыць філасофскім ключы я ўжо расказваў пра свае высновы наконт гэтае навукі, зробленыя ў юнацтве. У дзяцінстве мяне не задавальнялі вынікі, абяцаныя сучаснымі даследчыкамі прыродазнаўчых навук. З блытанінай у галаве, якая тлумачылася маім юным узростам, не маючы таго, хто скіраваў бы мяне ў правільнае рэчышча, я адправіўся па веды ў мінулае і абмяняў адкрыцці сучасных навукоўцаў на мары забытых алхімікаў. Да таго ж я з грэблівасцю ставіўся да прыкладнога характару сучаснага прыродазнаўства. Іншая рэч, калі магістры навук шукалі бессмяротнасці і ўлады. Іх задумы былі вялікімі, хаця і марнымі. Цяпер жа ўсё змянілася. Імкненне даследчыка, здавалася, абмяжоўвалася адмаўленнем тых поглядаў, на якіх базаваліся мае навуковыя зацікаўленасці. Ад мяне патрабавалася памяняць бязмежна грандыёзныя хімеры на нічога не вартую рэальнасць. Так я разважаў у першыя 2-3 дні жыцця ў Інгальштаце, падчас якіх пераважна знаёміўся з горадам і суседзямі. Але ў пачатку наступнага тыдня я згадаў, што месье Крэмпэ казаў наконт лекцый, і хаця я не збіраўся ісці і слухаць, што гэты самазадаволены чалавечак будзе вяшчаць з кафедры, я ўспомніў пра месье Вальдмана, якога яшчэ не бачыў, бо яго не было ў горадзе. Часткова з цікаўнасці і часткова ад няма чаго рабіць, я пайшоў у аўдыторыю, дзе хутка з'явіўся і сам месье Вальдман. Гэты прафесар быў зусім не падобны да свайго калегі. Ён выглядаў на 50, і ў яго быў вельмі добразычлівы твар. Валасы на скронях былі сівыя, але на патыліцы амаль чорныя. Ён быў невысокі, але трымаўся вельмі прама. Голас жа ў яго быў самы прыемны з усіх, што я чуў. Ён пачаў лекцыю з адступлення пра гісторыю хіміі і навуковыя адкрыцці ў ёй з асаблівым імпэтам, назваўшы імёны самых выбітных даследчыкаў. Далей ён зрабіў кароткі агляд сучаснага стану навукі і патлумачыў шэраг асноўных тэрмінаў. Паказаўшы некалькі ўступных доследаў, ён скончыў пахвалой сучаснай хіміі ў словах, якіх я ніколі не забуду. «Даўнія настаўнікі гэтае навукі, — сказаў ён, — абяцалі немагчымае і не дасягнулі нічога. Сучасныя навукоўцы абяцаюць вельмі мала. Яны ведаюць, што немагчыма пераўтвараць металы і што эліксір жыцця — хімера. Але менавіта гэтыя мысляры
чые рукі, здаецца, толькі корпаюцца ў брудзе, а вочы глядзяць у мікраскоп ці ў плавільны тыгель, насамрэч здзяйсняюць цуды. Яны пранікаюць у таямніцы прыроды і паказваюць, як яна дзейнічае ў сваіх нетрах. Яны ўздымаюцца ў нябёсы, яны патлумачылі, як цыркулюе кроў. Высветлілі прыроду паветра, якім мы дыхаем. Яны дасягнулі новай амаль неабмежаванае ўлады. Яны могуць кіраваць грымотамі нябеснымі, імітаваць землятрус і нават кінуць выклік нябачнаму свету і яго ценям. Такімі былі словы прафесара, можна сказаць, словы лёсу, што прагучалі мне на пагібель. Пакуль ён прамаўляў, я адчуваў, што мая душа схапілася з годным супернікам. Ён адзін за адным кранаў ключы, якія запускалі механізм маёй душы, прымушаў гучаць струну за струной. І хутка мой розум запоўніла адна думка, адна ідэя, адна мэта. Калі столькі ўжо зроблена, усклікнула душа Франкенштайна, то я дасягну большага, нашмат большага. Ідучы чужымі слядамі, я адкрыю новы шлях, неспазнаную ўладу і пакажу свету найглыбейшыя таямніцы быцця. Той ноччу я не заплюшчыў вачэй. Маё ўнутранае я бушавала і кіпела. Я адчуваў, што з гэтага бушавання і кіпення з'явіцца новы парадак, але мне не ставала моцы яго стварыць. Урэшце на світанні прыйшоў сон. Калі я прачнуўся, думкі мінулыя ночы падаліся марамі. Засталося толькі рашэнне вярнуцца да ранейшых штудый і прысвяціць сябе навуцы, для якой, на маю думку, я быў створаны. У той жа дзень я наведаў месье Вальдмана. У прыватнай размове ён трымаўся яшчэ больш мякка і прыязна, чым за кафедрай. Пэўная велічнасць, з якой ён чытаў лекцыю, ператварылася ў хатняй абстаноўцы ў незвычайную прыветнасць і дабрыню. Я расказаў яму пра свае ранейшыя заняткі, тое ж, што і яго калегу. Ён уважліва выслухаў мяне і усміхнуўся, калі я згадаў імёны Карнелія Агрыпы і Парацэльса, але без пагарды, якую выказаў месье Крэмпэ. Ён сказаў: «Нястомнай працы гэтых людзей сучасныя даследчыкі абавязаныя падмуркам сваіх ведаў. Яны пакінулі нам лёгкае заданне даць новыя назвы і класіфікаваць факты, якія ў пэўнай ступені выйшлі на святло дзякуючы ім. Працы генія, хаця і скіраваныя ў няправільны бок, амаль заўсёды прыносяць карысць чалавецтву». Я выслухаў яго заўвагі, зробленыя без высакамернасці ці штучнай ветлівасці, і дадаў, што яго лекцыі змянілі маё меркаванне пра сучасных хімікаў. Я гаварыў стрымана, сціпла і паважліва, як вучань размаўляе з настаўнікам, і, саромеючыся свае недасведчанасці ў жыцці, не дазваляе сабе выдаць энтузіязму, які натхняе на цяжкую працу. Я папрасіў яго парады наконт вартых прачытання кніг. «Я рады, — сказаў месье Вальдман, — знайсці новага вучня. І калі ваша стараннасць такая ж, як здольнасці, я не сумняваюся ў вашым поспеху. Хімія — гэта галіна прыродазнаўства, у якой ужо зробленыя і будуць зробленыя найвялікшыя вынаходствы. З такім разлікам я яе і абраў, хоць у той жа час не абдзяляў увагай і іншыя галіны навукі. Кепскі той хімік, які прысвеціць сябе толькі свайму прадмету. Калі вы жадаеце стаць сапраўдным навукоўцам, а не абмежаваным эксперыментатарам, я б параіў заняцца ўсімі галінамі прыродазнаўства, а таксама матэматыкай». Затым ён павёў мяне ў лабараторыю, патлумачыў прызначэнне розных прыбораў, якія я мусіў набыць, і паабяцаў дазволіць карыстацца сваімі, калі я дасягну дастатковага ўзроўню, каб не сапсаваць іх. Ён таксама даў мне спіс кніг, які я прасіў, і я сышоў. Так скончыўся той памятны для мяне дзень. Ён прадвызначыў мой лёс.
Раздзел 4. З таго дня прыродазнаўства і асабліва хімія у самым шырокім сэнсе гэтага слова зрабіліся маім амаль адзіным заняткам. Я з захапленнем чытаў геніяльныя і скрупулёзныя працы, напісаныя на гэтую тэму сучаснымі даследчыкамі. Я наведваў лекцыі і знаёміўся з універсітэцкімі навукоўцамі, нават у месье Крэмпе выявіў шмат разважлівасці і цікавых ведаў, якія па праўдзе спалучаліся з агіднымі манерамі і абліччам, але ад таго былі не менш каштоўнымі. У асобе месье Вальдмана я знайшоў сапраўднага сябра. У яго мяккасці ніколі не адчувалася дагматызму, а яго парады, шчырыя і добразычлівыя, не выклікалі і думкі пра педантызм. Тысячамі спосабаў выводзіў ён мяне на сцежку ведаў і рабіў самае складанае зразумелым. Мая стараннасць спачатку была няпэўнай і няўстойлівай, але поспехі яе ўзмацнялі. Хутка я пачаў займацца так палка і нястрымна, што зоркі часцяком ужо знікалі ў ранішнім святле, калі я пакідаў сваю лабараторыю. А таму можна лёгка ўявіць, якім імклівым быў мой рост. Мая зацятасць уражвала іншых студэнтаў, а здольнасці выкладчыкаў. Прафесор Крэмпе часта з хітрай усмешкай пытаў мяне, як пажывае Карнелій Агрыпа. А месье Вальдман сардэчна радаваўся маім поспехам. Так мінулі 2 гады, цягам якіх я не завітваў у Жэневу, бо быў дарэшты заняты, разлічваючы зрабіць шэраг адкрыццяў. Ніхто, апрача тых, хто сам перажыў гэта, не можа ўявіць спакусаў навукі. Займаючыся чымсьці іншым, ты даходзіш датуль, дакуль іншыя ўжо даходзілі. Вынаходзіць там больш няма чаго. Навуковы ж пошук дае бясконцыя магчымасці для адкрыццяў і цікаўнасці. Нават чалавек з сярэднімі здольнасцямі, паглыбіўшыся ў нейкую сферу, непазбежна дасягне ў ёй вялікіх поспехаў. Я ж, доўгі час шукаючы ведаў у адной галіне, засяродзіўшыся толькі на ёй, удасканальваўся так хутка, што праз 2 гады змог палепшыць некаторыя хімічныя інструменты, і гэта забяспечыла мне павагу і захапленне ва ўніверсітэце. Калі я дасягнуў гэтага ўзроўню і дазнаўся пра тэорыю і практыку прыродазнаўства, усё, што маглі мне даць на лекцыях інгальштадтскія прафесары, маё знаходжанне там перастала быць неабходнай умовай росту. І я падумаў, ці не вярнуцца ў родны горад да сяброў. І раптам выпадак затрымаў мяне ў Інгальштаце. Адным з феноменаў, які заўсёды забіраў маю ўвагу, была будова чалавечага, ды і ўвогуле любога жывога цела. Дзе, часта пытаў я сябе, схаваныя асновы жыцця? Гэта было дзёрзкае пытанне, адно з тых, што заўсёды лічыліся таямніцаю, з тых, на мяжы адказу на якія мы б стаялі, калі б баязлівасць ці няўважлівасць не стрымлівалі нашы пошукі. Я перабраў гэтыя абставіны ў галаве і вырашыў сур'ёзней засяродзіцца на галінах прыродазнаўства, звязаных з фізіялогіяй. Калі б не мой надзвычайны энтузіязм, гэтыя заняткі былі б для мяне дакучнымі і амаль невыноснымі. Каб высветліць прычыны жыцця, мы мусім спярша звярнуцца да смерці. Я вывучыў анатомію, але гэтага было замала. Я мусіў яшчэ даследаваць прыродны распад і гніенне чалавечага цела. Выхоўваючы мяне, бацька заўсёды стараўся, каб я не сутыкаўся са страхам перад звышнатуральным. Я нават не памятаю, каб дрыжаў ад казкі пра прывід ці баяўся сустрэць здань. Цемра не ўплывала на маё ўяўленне, а цвінтар быў для мяне толькі месцам захавання мёртвых целаў, якія, страціўшы моц і прыгажосць, зрабіліся ежай для чарвякоў. Цяпер мне трэба было вывучыць прычыны і ход гэтага распаду, бавячы дні і ночы ў склепах. Мая ўвага была скіраваная на самыя непрымальныя для чалавечых пачуццяў з'явы.
Я бачыў, як раскладалася і знішчалася вабнае чалавечае цела, як чарвякам даставалася ў спадчыну ўсё, што радавала вока і розум. Я паволі вывучаў і аналізаваў усе прычынныя сувязі. Як жыццё рабілася смерцю, і смерць рабілася жыццём. Пакуль з глыбіні цямрэчы нечакана не выйшаў на святло, такое яркае і цудоўнае, і ўсё ж відавочнае, што я, уражаны адкрытымі мне перспектывамі, здзівіўся, што сярод столькіх геніяў, якія займаліся той жа навукай, менавіта я раскрыў такі чароўны сакрэт. Але не забывайце, што гэта не гісторыя вар'ята. Мае словы такая ж ісціна, як і тое, што сонца свеціць у нябёсах. Магчыма, гэта быў цуд. Хоць дарога да вынаходства была відавочная і цалкам чаканая. Пасля дзён і начэй надзвычайных высілкаў я здолеў раскрыць прычыну нараджэння і жыцця. Акрамя таго, я сам навучыўся ствараць жывое з нежывога. Здзіўленне, выкліканае вынаходствам, хутка ператварылася ў захапленне. Пасля такой доўгай і пакутлівай працы мае мары ўрэшце здзейсніліся, і гэта было найвялікшаю ўзнагародай. Але вынаходства было такім вялікім і так агаломшвала, што я забыў увесь пройдзены да яго шлях. У памяці захаваўся толькі вынік, які быў мэтай і марай наймудрэйшых людзей, пачынаючы са стварэння свету. Але ж не ўсё раскрылася перада мной нібы пад дзеяннем чараўніцтва. Веды, якія я атрымаў, вымагалі далейшага даследавання, а не сведчылі пра тое, што я дасягнуў мэты. Я быў нібы Сінбад-мараход, якога пахавалі разам з памерлымі, які адшукаў дарогу да жыцця, кіруючыся цьмяным святлом адной відавочна ненадзейнай свечкі. Я бачу ў вашых вачах здзіўленне і цікаўнасць. Вы чакаеце, што я выдам сакрэт. Але гэта немагчыма. Цярпліва даслухайце маю гісторыю да канца, і тады лёгка зразумееце, чаму я трымаю яго пры сабе. Я не павяду вас, такога шпалкага і безабароннага, якім я быў тады, да разбурэння і непазбежнай паразы. Хай, калі не мае павучанні, дык прынамсі мой прыклад пакажа вам, якімі небяспечнымі могуць быць веды і наколькі чалавек, які верыць, што яго родны гарадок – гэта ўвесь свет, шчаслівейшы за таго, хто імкнецца за межы дазволенага прыродай. Калі гэткая дзіўная ўлада аказалася ў маіх руках, я пэўны час вагаўся, як лепей яе выкарыстаць. Хаця я і мог падарыць целу жыццё, стварыць яго само з усімі яго тканкамі, мускуламі і венамі усё яшчэ падавалася мне цяжкай справай. Спачатку я вагаўся, варта мне стварыць істоту свайго ўзроўню ці прасцейшы арганізм. Аднак маё ўяўленне было занадта ўзбуджанае першым поспехам, каб я засумняваўся ў сваёй здольнасці даць жыццё такой складанай і дзівоснай істоце, як чалавек. Матэрыялаў, якія былі ў наяўнасці, наўрад ці хапіла б для такой складанай задумы, але ў выніку я быў упэўнены. Я падрыхтаваўся да мноства няўдачаў, да таго, што ў працэсе буду часта аказвацца ў тупіку і што рэзультат акажацца недасканалым. Тым не менш, думаючы пра тыя крокі наперад, якія штодня робяцца ў навуцы і механіцы, я падбадзёрыў сябе надзеяй, што мае сённяшнія спробы стануць прынамсі падмуркам для далейшых перамог. Грандыёзнасць і складанасць майго плану не сведчылі пра яго невыканальнасць. Такімі былі мае перажыванні, калі я пачаў ствараць чалавечую істоту. Падбор дробных частак мяне б моцна замарудзіў, таму я вырашыў, насуперак першаму памкненню, стварыць гіганта каля 2,5 метраў і адпаведнага целаскладу. Прыняўшы такое рашэнне і правёўшы колькі месяцаў, збіраючы і рыхтуючы матэрыялы, я ўзяўся за справу.
Немагчыма ўявіць усе пачуцці, што накрылі мяне бы ўрагану дні першай удачы. Жыццё і смерць падаваліся мне абсалютнымі межамі, праз якія я першы праб'юся і прынясу прамень святла ў наш цёмны свет. Новы чалавечы род блаславіць мяне як свайго творцу. Шмат шчаслівых і дасканалых істот будуць абавязаныя мне існаваннем. Ніводны бацька не будзе мець такога права на ўдзячнасць дзіцяці, як я. Падштурхнуты гэткімі развагамі, я падумаў, што калі цяпер змагу надзяліць духам нежывое, то з часам, пакуль гэта здавалася немагчымым, здолею таксама вяртаць жыццё целу, якое смерць ужо аддала разбурэнню. Гэтыя думкі падтрымлівалі мой дух, і я займаўся справай з нязменнай зацятасцю. Мае шчокі пабляднелі ад заняткаў, я змарнеў ад адзіноты. Часам, калі я ўжо набліжаўся да перамогі, мяне чакала няўдача, але я ўсё ж не страчваў надзеі, што наступны дзень ці наступная гадзіна пранясуць жаданы вынік. Вядомая толькі мне таямніца давала спадзяванне, якому я прысвяціў сябе, і месяц глядзеў на мае начныя шчыраванні, калі я, без адпачынку, задыхаючыся ад прагі, прымушаў прыроду раскрыць свае сакрэты. Хто ўявіць жахі мае таемныя працы, калі я корпаўся ў ганебнай вільгаці магілы, ці катаваў жывую істоту, каб ажывіць тлен. Мае канцавіны і цяпер дрыжаць, а вочы засцілае памяць пра тыя падзеі, але тады непераадольная, амаль шалёная сіла гнала мяне наперад. Здавалася, я страціў усе пачуцці дзеля аднае мэты. Але гэта была часовая ўтрапёнасць. Пачуцці з былой вастрынёю воскрэслі, як толькі звышнатуральныя стымулы перасталі дзейнічаць, і я вярнуўся да старых звычак. Я збіраў косткі ў склепах і грэшнымі пальцамі дакранаўся да застрашлівых сакрэтаў чалавечае абалонкі. Мая майстэрня для мярзотнай творчасці хавалася ў адасобленым пакоі, ці хутчэй каморцы, у самай верхняй частцы дома, аддзеленай ад іншых памяшканняў галерэяй і лесвіцай. Ад асобных падрабязнасцяў маёй працы вочныя яблыкі ледзь не выпадалі ў мяне з вачніцаў. Анатамічны тэатр і бойня давалі мне шмат матэрыялу. Часам мая душа загідай адварочвалася ад майго занятку, і ўсё ж, пад ціскам жадання, што рабілася ўсё большым, я вёў працу да канца. Пакуль я ўсім сэрцам і душой аддаваўся справе, мінула лета. Гэта быў найцудоўнейшы час. Ніколі палі не давалі больш шчодрага ўраджаю, а лозы больш раскошнага вінаграду. Але мае вочы былі неадчувальнымі да чараў прыроды. Тыя ж прычыны, што выклікалі маю абыякавасць да прыгажосці навокал, прымусілі мяне забыцца пра сяброў. Яны былі так далёка, і я так даўно іх не бачыў. Я разумеў, што маё маўчанне хвалюе іх, і добра памятаў бацькавы словы. Я ведаю, што пакуль ты задаволены сабой, ты будзеш згадваць нас з любоўю, і мы будзем рэгулярна атрымліваць ад цябе лісты. Ты павінен прабачыць мне, калі я палічу тваё маўчанне доказам таго, што ты гэтак жа занядбаў і іншыя абавязкі. Такім чынам я добра ведаў, што думае мой бацька, але не мог адарвацца ад пачатай справы, якая была гідкай, але дарэшты завалодала маім уяўленнем. Я хацеў адкласці ўсё звязанае з маімі прыхільнасцямі, пакуль вялікая задума, што паглынула мяне, не будзе ўвасобленая ў жыццё. Я думаў тады, што бацька несправядлівы, калі тлумачыць маё маўчанне заганным ладам жыцця, але цяпер разумею, што ён меў рацыю. Дасканалая чалавечая істота мусіць заўсёды захоўваць спакойны і мірны розум і ніколі не дазваляць жарсці ці мімалётнаму жаданню парушаць гэты спакой. Не думаю, што прага да ведаў будзе выключэннем у гэтым правіле.
Калі навучанне, якому ты аддаеш сябе, пачынае аслабляць твае прыхільнасці і разбураць імкненне да простых, нічым не азмрочаных радасцю, то ў гэтым навучанні, напэўна, ёсць нешта недапушчальнае, нявартае чалавечага розуму. Калі б гэтае правіла заўсёды выконвалася, калі б ніхто ні дзеля чаго не ахвяроўваў звыклымі прыхільнасцямі, Грэцыя не трапіла б у рабства, Цэзар пашкадаваў бы сваю краіну, асваенне Амерыкі ішло б павольней, а імперыі Мексікі і Перу не былі б разбураныя. Але я забыўся і пачаў маралізаваць у найцікавейшай частцы свайго аповеду, і ў вашых позірках чытаецца просьба працягваць. Бацька не дакараў мяне ў лістах і на маё маўчанне адказваў яшчэ больш падрабязнымі роспытамі. Мінулі зіма, вясна і лета, але я не бачыў квецені ці лістападу, якія раней выклікалі ўва мне такое захапленне. Так я паглыбіўся ў працу. Лісце апала да таго, як я наблізіўся да заканчэння і кожны дзень прыносіў усё новыя доказы поспеху. Але да майго энтузіязму прымешвалася хваляванне, і я быў больш падобны да раба ў шахце ці на іншай небяспечнай працы, чым да мастака, занятага любімай справай. Штоночы мяне трэсла ліхаманка, і мае нервы былі пакутліва напятыя. Падзенне ліста палохала мяне, і я адчуваў сябе злачынцам. Часам я хваляваўся, што ператвараюся ў руіну. Мяне падтрымлівала толькі імкненне да мэты. Праца набліжалася да канца, і я верыў, што фізічныя практыкаванні і адпачынак прагоняць хваробы, што ўжо нараджаліся ўва мне. Усё гэта я паабяцаў сабе, як толькі скончу свой акт стварэння. Раздзел 5. Была змрочная лістападаўская ноч, калі я ўбачыў завяршэнне сваёй працы. З трывогай, якая амаль пераходзіла ў агонію, я сабраў вакол сябе інструменты, якімі мусіў удыхнуць іскру жыцця ў нежывое стварэнне, што ляжала ля маіх ног. Была гадзіна пасля апоўначы. Дождж злавесна грукатаў па шкле, і свечка амаль дагарэла. Калі ў яе няпэўным святле я ўбачыў, як стварэнне расплюшчыла цьмянае жоўтае вока. Істота цяжка задыхала, і па яе руках і нагах прабегла канвульсія. Як мне апісаць свае эмоцыі, выкліканыя той катастрофай, як намаляваць вобраз няшчаснага, якога я з такім бясконцым болем і цяжкасцю наважыўся стварыць. Цела яго было прапарцыйным. Я браў для яго прыгожыя рысы твару. Так, о, Господзе, прыгожыя! Жоўтая скура ледзь хавала ад вачэй працу яго мускулаў і артэрый. Валасы былі гладкімі і бліскуча чорнымі, зубы жамчужнае белізны. Але тым жахлівейшы кантраст гэта стварала з вадзяністымі вачыма, што колерам амаль не адрозніваліся ад шараватых вачніц, у якіх яны ляжалі, зморшчанага твару і простай рысы чорных вуснаў. Рэчаіснасць мяняецца не так хутка, як чалавечыя пачуцці. Амаль 2 гады я цяжка працаваў з адзінаю мэтай — ажывіць бяздушнае цела.
Дзеля гэтага я страціў спакой і здароўе і імкнуўся да гэтага з захапленнем, якое нічога не стрымлівала. Але цяпер, калі я завяршыў працу, прыгажосць мары знікла. Маё сэрца напоўнілі жах і агіда, ад якіх я ледзь мог дыхаць. Няздольны вынесці прысутнасці створанае мною істоты, я выбег з пакоя і доўгі час мераў крокамі спальню, але заснуць таксама быў няздольны. Урэшце стома перамагла душэўныя пакуты, і я, апрануты, упаў на ложак, спадзяючыся на некалькі момантаў забыцця. Але марна. Я заснуў, але мяне мучылі шалёныя сны. Элізабет, якая квітнела здароўем, блукала вуліцамі Інгальштата. Захоплены і здзіўлены, я абняў яе, але пры першым жа пацалунку яе вусны змярцвелі, рысы твару пачалі мяняцца, і вось я ўжо трымаў у руках памерлую маці. Яе цела ахутваў саван, і ў складках тканіны я бачыў магільных чарвякоў. Я прачнуўся ў жаху. У мяне на ілбе выступіў халодны пот. Зубы ляскаталі, я ўвесь дрыжаў. Тады ў цьмяным жоўтым святле месяца, што прабівалася праз аканіцы, я ўбачыў пачвару, створанага мною брыдкага монстра. Ён прыўзняў полах ложка, і яго вочы, калі гэта можна было назваць вачыма, утаропіліся ў мяне. Яго сківіцы рухаліся, ён выдаваў няпэўныя гукі, яго шчокі моршчыліся ад усмешкі. Напэўна, ён нешта казаў, але я яго не чуў. Ён выцягнуў руку, каб затрымаць мяне, але я ўскочыў і пабег уніз па лесвіцы. Я схаваўся ў двары і правёў там рэшту ночы, усхвалявана ходзячы туды-сюды, уважліва слухаючы і баючыся кожнага гуку, які нібы сведчыў пра набліжэнне д'ябальскай істоты, якой я, на жаль, даў жыццё. О, ніводны смяротны не перажыў бы такога жахлівага відовішча. Нават мумія, да якой вярнулася душа, не магла б быць больш брыдкай. Я бачыў сваё стварэнне няскончаным. Яно і тады было выродлівым, але калі гэтыя мускулы і суставы набылі здольнасць рухацца, яно ператварылася ў істоту, якую не мог уявіць сам Данте. Я перажыў жудасную ноч. Часам мой пульс быў такі моцны і хуткі, што я адчуваў яго ў кожнай артэрыі. Часам я, наадварот, ледзь не падаў ад надзвычайнае слабасці. Да гэтага жаху прымешвалася горыч расчаравання. Мары, што так доўга былі ці не адзіным маім спажыткам і адпачынкам, зрабіліся пеклам. І гэтая змена была такой раптоўнай, а параза такой няўмольнай. Урэшце надышоў непагодны злавесны ранак. Адкрыўшы маім бяссонным і стомленым вачам Інгельштатскую царкву, яе белую званіцу і гадзіннік, што паказваў 6. Швейцар адчыніў браму дворыка, што зрабіўся маім начным прыстанкам, і я выйшаў у горад, хуткім крокам мінаючы вуліцу за вуліцай, нібы баючыся на кожным павароце напаткаць пачвару. Я не наважваўся вярнуцца да сябе і нібы адчуваў патрэбу кудысьці спяшацца, нягледзячы на дождж, што ліў з чорнага пахмурнага неба. Я блукаў так некаторы час, спадзяючыся, што фізічная нагрузка палегчыць цяжар маіх думак. Я бадзяўся вуліцамі, не маючы выразнага ўяўлення, дзе я і што раблю. Маё сэрца трымцела ад хваравітага страху, і я ўсё паскараў няроўныя крокі, не асмельваючыся азірнуцца. Як той, хто з жахам і жудой ідзе за далягляд, хто раз, зірнуўшы за плячо, больш не глядзіць назад, бо вораг жудасны за ім, адступіць ён наўрад. Так я ўрэшце дайшоў да гатэля, ля якога звычайна стаялі дыліжансы. Там, не ведаючы навошта, прыпыніўся і некалькі хвілін не зводзіў вачэй з экіпажа, што набліжаўся з іншага канца вуліцы. Калі ён пад'ехаў бліжэй, я ўбачыў, што гэта швейцарскі дыліжанс. Ён спыніўся побач, і калі дзверы адчыніліся, я ўбачыў Анры Клерваля,
які, заўважыўшы мяне, адразу ж выскачыў. «Мой мілы Франкенштайн!» — усклікнуў ён. «Як я рады бачыць цябе! Якая ўдача, што ты апынуўся тут, якраз, калі я прыехаў!» Немагчыма перадаць маю радасць ад сустрэчы з Клервалем. Ён абудзіў мае думкі пра бацьку, Элізабет і ўсе любыя майму сэрцу хатнія радасці. Я схапіў яго за руку і на момант забыў пра свой жах і сваё няшчасце, бо раптам адчуў упершыню за шмат месяцаў спакойную, светлую радасць. Я шчыра прывітаў сябра, і мы пайшлі да майго каледжа. Клерваль расказваў пра нашых агульных сяброў і пра сваё шчасце. Яму дазволілі прыехаць у Інгальштадт. «Ты лёгка можаш уявіць, — сказаў ён, — як цяжка было давесці майму бацьку, што не ўсе патрэбныя чалавеку веды заключаюцца ў высакародным мастацтве рахункаводства. Насамрэч, я перакананы, што ён так да канца мне і не паверыў, бо на мае бясконцыя просьбы ён заўсёды адказваў гэтак жа, як нідерландскі настаўнік у рамане Голдсміта «Векфілдскі вікарый». «Я маю 10 000 фларынаў у год без грэцкае мовы. Я ему волю без грэцкае мовы». Але яго любоў да мяне ўрэшце пераадолела нелюбоў да навучання. І ён дазволіў мне вандроўку ў краіну ведаў. «Бачыць цябе найвялікшая радасць. Але раскажы пра бацьку, братоў і Элізабет. Жывыя і здаровыя. Іх адзіная непрыемнасць тое, што ты так рэдка пішаш. Дарэчы, я і сам збіраўся зрабіць табе вымову. Але, мілы Франкенштайн, — працягваў ён, раптам спыніўшыся і угледзеўшыся ў мой твар, — я не заўважыў адразу, якім хворым ты выглядаеш. Ты такі худы і бледны, нібы не спаў некалькі начэй. Ты правільна здагадаўся. Нядаўна я так захапіўся адной справай, што амаль не даваў сабе адпачынку. Але спадзяюся, шчыра спадзяюся, што мае заняткі завершаныя, і я нарэшце свабодны». Мяне калаціла, і я не мог падумаць, а тым больш расказаць пра падзеі мінулыя ночы. Я паскорыў крок, і неўзабаве мы апынуліся перад дзвярыма майго каледжа. Я падумаў тады, і думка гэтая прымусіла мяне задрыжаць яшчэ мацней, што істота, якую я пакінуў у пакоі, можа дагэтуль жывая там бадзяцца. Я баяўся ўбачыць монстра, але яшчэ больш баяўся, што яго ўбачыць Анры. Папрасіўшы яго пачакаць некалькі хвілінак унізе, я кінуўся ў свой пакой. Мая рука ўжо ляжала на ручцы дзвярэй, калі я схамянуўся, завагаўся, і мяне прабрала халодная дрыготка. Пасля я рэзка расхінуў дзверы, як робяць дзеці, калі думаюць, што па той бок іх чакае прывід, але ў пакоі нікога не было. Я са страхам зайшоў, але спальня сапраўды пуставала. Жахлівага госця там не было. Я з цяжкасцю верыў у такое вялікае шчасце, але, упэўніўшыся, што ворага сапраўды няма, пляснуў рукамі і пабег да Клерваля. Мы прайшлі ў мой пакой, слуга хутка прынёс сняданак, але я не мог трымаць сябе ў руках. Мною авалодала не проста радасць, я дрыжаў, перапоўнены пачуццямі, і мой пульс біўся як шалёны. Я не мог уседзець на месцы і скакаў праз крэслы, пляскаў у далоні і гучна смяяўся. Клерваль спачатку прыпісаў мой незвычайны настрой свайму прыезду, але, прыгледзеўшыся да мяне больш пільна, убачыў у маіх вачах шаленства, якога не мог патлумачыць. Мой гучны, нястрыманы і зусім несардэчны смех напалохаў і здзівіў яго. «Мілы Віктар!» — усклікнуў ён. «Што на прамілы бог здарылася? Не смейся так. Ты зусім хворы, у чым прычына ўсяго гэтага?» «Не пытай мяне!» — усклікнуў я, закрыўшы вочы рукамі. Мне падалося, што брыдкі прывід праслізнуў у пакой. «Ён можа расказаць! О, ратуй мяне! Ратуй!» Мне здалося, што монстр схапіў мяне, я пачаў зацята змагацца і ў прыступе ўпаў на падлогу. Бедны Клерваль! Што адчуў ён тады?
Сустрэча, ад якое ён чакаў радасці, прынесла толькі горыч. Але я не быў сведкам яго гора, бо страціў прытомнасць і доўгі час не мог ачуняць. Гэта быў пачатак нервовае ліхаманкі, якая на некалькі месяцаў прыкавала мяне да ложка. Увесь гэты час Анры быў маёй адзінай сядзелкай. Потым я даведаўся, што ён, памятаючы пра ўзрост майго бацькі, ужо няздольнага на такую доўгую паездку і ведаючы, як будзе перажываць Элізабет, пазбавіў іх гэтых пакут і не сказаў пра сур'ёзнасць мае хваробы. Ён ведаў, што я не знайду лепшае і больш уважлівае сядзелкі, чым ён, і цвёрда спадзеючыся на маю папраўку, не сумняваўся, што гэтым мне не зашкодзіць, а толькі дапаможа. Але я і праўда быў вельмі хворы, і толькі бясконцыя ўпартыя намаганні сябра вярнулі мяне да жыцця. Аблічча пачвары, якой я падараваў жыццё, увесь час стаяла ў мяне перад вачыма. Я трызніў ёй. Няма сумненняў, што мае словы здзіўлялі Анры. Спачатку ён палічыў іх плёнам майго хворага ўяўлення, але настойлівасць, з якой я згадваў пачвару, пераканала яго, што прычынай мае хваробы зрабілася нейкае незвычайнае, жахлівае здарэнне. Я папраўляўся вельмі павольна, і майго сябра не раз трывожылі і засмучалі паўторныя прыпадкі. Я памятаю першы раз, калі змог зноў агледзецца навокал. Апалае лісце знікла, і на дрэвах, што зацянялі акно, раскрыліся маладыя пупышкі. Вясна была чароўнай і значна паспрыяла майму выздараўленню. У маёй душы таксама нараджаліся радасць і любоў, смутак знік, і неўзабаве я зрабіўся гэткім жа бадзёрым, як да абуджэння тае фатальнае жарсці. «Мілы Клерваль!» — усклікнуў я. «Які ты добры, які цудоўны! Ты абяцаў сабе, што будзеш усю зіму займацца, а замест гэтага прабавіў яе ў пакоі хворага. Як я магу аддзячыць табе? Мне шкада, што ўсё так здарылася, але ты мне даруеш. Ты напомніцу мне аддзячыш, калі не будзеш пераймацца і як мага хутчэй паправішся. І калі ўжо ты ў такім добрым настроі, ці магу я пагаварыць з табой на адну тэму?» Я задрыжаў. Пагаварыць на адну тэму? Што гэта можа быць? Ці згадае ён тое, пра што я не хацеў і думаць? «Супакойся!» — сказаў Клерваль, заўважыўшы, як змяніўся колер майго твару. «Я не буду казаць пра тое, што цябе хвалюе. Але твае бацька і кузіна будуць рады атрымаць ліст, напісаны тваёй рукой. Яны не ведаюць, як моцна ты хварэў і перажываюць праз тваё доўгае маўчанне». «І гэта ўсё, дарагі Анры? Як ты мог падумаць, што моя першая думка будзе не пра маіх мілых сваякоў, якіх я люблю і якія так гэтай любові вартыя? Калі ты ў такім гуморы, сябра, ты, напэўна, узрадуешся лісту, што чакае цябе некалькі дзён. Здаецца, ён ад твае кузіны». Раздзел 6. Клерваль уклаў ліст мне ў рукі. Ён быў ад маёй Элізабет. «Мілы кузен, ты хварэў, вельмі хварэў, і нават частыя лісты мілага добрага Анры не маглі мяне супакоіць. Табе нельга пісаць, нават трымаць асадку,
але хопіць і аднаго слова ад цябе, мілы Віктар, каб суцешыць нас. Я даўно чакаю паслання ад цябе з кожнай поштай, і толькі мае ўгаворы утрымліваюць дзядзьку ад паездкі ў Інгальштадт. Я не хачу, каб ён пацярпеў ад нязручнасці і, магчыма, небяспекі такой доўгай дарогі, але як часта я шкадую, што не магу выправіцца ў гэтую дарогу сама. Я ўяўляю, што цябе даглядае якая-небудзь старая нанятая сядзелка, якая не ўмее адгадваць тваіх жаданняў і выконваць іх з такой любоўю і клопатам, як твая бедная кузіна. Але ўсё гэта ўжо ў мінулым. Клерваль піша, што табе сапраўды лепш. Шчыра спадзяюся, што ты хутка зможаш сам пра гэта напісаць. Ачуньвай і вяртайся да нас. Ты знойдзеш шчаслівы вясёлы дом і сяброў, якія цябе так любяць. Здароўе твайго бацькі выдатнае. Ён хоча толькі пабачыць цябе, пераканацца, што з табой усё добра, і тады ніводная турбота не азмрочыць яго высакародны твар. А як прыемна будзе табе пачуць пра поспехі нашага Эрнеста. Яму 16, і ён поўны сіл і натхнення. Ён хоча зрабіцца сапраўдным швейцарцам і паступіць у замежныя войскі, але мы не можам расстацца з ім, прынамсі, пакуль да нас не вернецца яго старэйшы брат. Дзядзька не ўхваляе яго ідэю служыць у далёкай краіне, але Эрнест ніколі не меў твае схільнасці да навукі. Ён лічыць, што навучанне толькі абцяжарвае чалавека і бавіць час на вольным паветры, узбіраючыся на ўзгоркі ці вяслуючы на возеры. Баюся, ён зробіцца лайдаком, калі мы не дазволім яму заняцца прафесіяй, якую ён абраў. Пасля твайго ад'езду нічога асабліва не змянілася, калі не лічыць таго, што нашы мілыя дзеці выраслі. Блакітнае возера і снежныя вершаліны гор ніколі не зробяцца іншымі, і я думаю, што наш мірны дом і нашы задаволеныя сэрцы жывуць паводле нязменных законаў. Дробныя клопаты займаюць мой час і радуюць мяне, і мая ўзнагарода — добрыя і шчаслівыя твары вакол. Толькі адно змянілася з твайго ад'езду. Ці памятаеш ты, як трапіла ў нашу сям'ю Жустына Морыц? Магчыма, і не памятаеш. Яе маці, мадам Морыц, засталася ўдавой з 4 дзецьмі. Жустына была 3. Дзяўчынка была бацькавай пястухай, але маці чамусьці яе не залюбіла, і пасля смерці месьё Морыца вельмі кепска з ёй абыходзілася. Мая цётачка даведалася пра гэта, і калі Жустыне было 12, папрасіла яе маці адпусціць дзяўчынку жыць у нас. Рэспубліканскі строй нашай краіны спарадзіў больш просты і шчаслівы лад жыцця, чым у суседніх вялікіх манархіях. У нас менш адрозненняў паміж рознымі слаямі грамадства, ніжэйшыя з іх не такія бедныя і прыніжаныя, і таму паводзяцца больш вытанчана і маральна. Слуга ў Жэневе не тое ж, што слуга ў Францыі і Англіі. Жустына, трапіўшы ў нашу сям'ю, прыняла абавязкі служанкі, аднак такое становішча ў нашай шчаснай краіне не сведчыць пра невуцтва ці страту чалавечай годнасці. Жустына, як ты мусіш памятаць, была тваёй улюбёнкай, і я прыгадваю, як аднойчы ты сказаў, што аднаго яе позірку дастаткова, каб палепшыць твой настрой. Італьянскі паэт Арыёста ў тым жа ключы гаворыць пра прыгажосць гераіні сваёй паэмы «Неўтаймаваны Раланд» Анжэлікі. Яна выглядала такой шчырай і шчаслівай. Цётка ставілася да яе з асаблівай прыхільнасцю і дала ёй лепшую адукацыю, чым меркавалася спачатку. Гэтая ласка вярнулася ёй напоўніцу, бо Жустына была з самых удзячных людзей у свеце. Я не маю на ўвазе, што яна ўрачыста дзякавала ёй на словах і не чула, каб нешта такое злятала з яе вуснаў, але ў яе вачах чыталася, што яна абагаўляе апякунку. Хаця яе нораў быў вясёлым і шмат у чым бесклапотным, яна з найвялікшай увагай ставілася ледзь не да кожнага жэсту цёткі. Яна лічыла цётку дасканалым узорам і спрабавала пераймаць яе выразы і манеры, таму дагэтуль часта мне яе нагадвае.
Калі мілая цётачка памерла, усе былі надта занятыя горам, каб зважаць на бедную Жустыну, якая падчас хваробы даглядала яе з самай шчырай любоўю. Бедная Жустына сама моцна захварэла, але яе чакалі і іншыя выпрабаванні. Яе браты і сястра памерлі адно за адным, і маці засталася сама, калі не лічыць пагарджаныя колісь дачкі. На душы ў жанчыны было неспакойна. Яна пачала думаць, што смерць нелюбімых дзяцей была карай нябёсаў за перадузятасць. Яна была каталічкай, і я думаю, што яе духоўнік падтрымаў яе намер. Праз некалькі месяцаў пасля твайго ад'езду ў Інгальштадт маці, раскаяўшыся, забрала Жустыну дадому. Бедная дзяўчына, як яна рыдала, пакідаючы наш дом. Пасля смерці цёткі яна змянілася. Гора надало мяккасці і чароўнай ціхмянасці яе манерам, якія раней вылучаліся жывасцю. Жыццё ў матчыным доме не вярнула ёй весялосці. Бедная жанчына была вельмі непаслядоўнай у раскаянні. Часам яна маліла Жустыну дараваць ёй абыякавасць, але нашмат часцей абвінавачвала дачку ў смерці братоў і сястры. У выніку пастаяннае раздражненне аслабіла мадам Морыц. Спачатку яна зрабілася яшчэ больш невыноснай, цяпер жа спачывае з мірам. Яна памерла з першым подыхам холаду у пачатку мінулае зімы. Жустына вярнулася да нас, і павер, я пяшчотна яе люблю. Яна вельмі разумная, ветлівая, надзвычай прывабная, і, як я пісала раней, яе манеры і выраз твару нагадваюць мне мілую цётачку. Мушу таксама расказаць табе, дарагі кузен, пра нашага маленькага цудоўнага Уільяма. Як я хачу, каб ты яго пабачыў. На свой узрост ён вельмі высокі, у яго мілыя вясёлыя блакітныя вочы, цёмныя вейкі і кучаравыя валасы. Калі ён усміхаецца, на яго ружовых шчочках з'яўляюцца дзве ямачкі. У яго ўжо было 2 ці 3 маленькія жоначкі, але самая любімая сярод іх Луіза Бірон, чароўная маленькая дзяўчынка 5 гадоў. А цяпер, мілы Віктар, думаю, цябе зацікавяць навіны пра добрых людзей Жэневы. Чароўная міс Мэнсфілд ужо прымае віншавальныя візіты з нагоды хуткага вяселля з маладым англічанінам Джонам Мелбурнам, эсквайрам. Яе непрыгожая сястра Манон выйшла мінулай восенню за месье Дювіяра, багатага банкіра. Твой школьны таварыш Луі Мануар перажыў колькі няўдач пасля ад'езду Клерваля, але хутка павесялеў і паводле чутак жэніцца з жывенькай і прыгожай францужанкай мадам Тавернье. Яна ўдава і нашмат старэйшая за Мануара, але ўсе любяць яе і шчыра ёй захапляюцца. Пішучы табе ліст, я сама развесялілася, мілы кузен, але цяпер, калі заканчваю, трывога зноў вяртаецца. Напішы нам, найдаражэйшы Віктар, нават 1 радок, 1 слова будзе для нас шчасцем. 10 000 падзяк Анры за яго дабрыню, адданасці, шматлікія лісты. Мы так яму ўдзячныя. Ад'ё. Беражы сябе, мілы кузен, і пішы, я малю цябе. Элізабет Лавенса, Жэнева, 18 сакавіка 1700 нейкага года. Мілая Элізабет, усклікнуў я, прачытаўшы ліст. Я напішу неадкладна і развею іх хваляванне. Я напісаў ліст, і гэта вельмі мяне стаміла. Але я няўхільна ішоў на папраўку, і тыдні праз 2 ўжо мог пакідаць пакой. Адным з маіх першых абавязкаў пасля выздараўлення было пазнаёміць Клерваля з некаторымі універсітэцкімі прафесарамі. Робячы гэта, я перажыў нямала непрыемных момантаў, што вярэдзілі раны, ад якіх пацярпеў мой розум. З тае згубнае ночы, калі скончылася мая праца і пачаліся няўдачы, я рашуча ўзненавідзеў само слова «прыродазнаўства». Нават калі здароўе вярнулася да мяне, адзін выгляд хімічных прыбораў мог вярнуць агонію нервовага прыпадку. Анры заўважыў гэта і прыбраў усе інструменты з маіх вачэй.
Ён таксама пасяліў мяне ў іншы пакой, бо зразумеў, што я не люблю таго, дзе мясцілася мая былая лабараторыя. Але гэта ўсё сышло на нішто, калі я наведаў сваіх прафесараў. Месье Вальдман прынёс мне сапраўдную пакуту, шчыра і горача пахваліўшы мае дзівосныя навуковыя поспехі. Ён хутка зразумеў, што тэма мне непрыемная, але памылкова патлумачыў мае пачуцці сціпласцю і перавёў размову ад маіх поспехаў да ўласна навуковых пытанняў, відавочна, каб даць мне сябе праявіць. Што я мог? Ён хацеў мяне парадаваць, а ў выніку катаваў. Здавалася, ён акуратна, адзін за адным раскладваў перада мной інструменты, якімі пасля аддасць мяне маруднай і пакутлівай смерці. Мяне калаціла ад яго слоў, але я стараўся не паказваць, што мне балюча. Клерваль, які заўсёды хутка заўважаў і улоўліваў пачуцці іншых, змяніў тэму размовы, спаслаўшыся на сваю недасведчанасць, і мы загаварылі пра больш агульныя рэчы. Я ў думках падзякаваў сябру, але ў голас нічога не сказаў. Я бачыў, што ён здзіўлены, але не спрабуе выцягнуць мой сакрэт, і хаця любоў да яго змешвалася ўва мне з бязмежнай павагай і захапленнем, я не наважваўся расказаць яму пра падзею, што так часта ўсплывала ў маіх успамінах, бо баяўся, што гэта толькі глыбей пашкодзіць мой розум. Мсьё Крэмпе быў не такім кемлівым, і ў маім тагачасным стане абвостраныя адчувальнасці яго грубаватыя панегірыкі прынеслі яшчэ больш болю, чым прыхільныя пахвалы мсьё Вальдмана. «О, гэты чарцяка!» — усклікаў ён. «Кажу вам, месье Клерваль, ён перасягнуў усіх нас. Можаце таропіцца на мяне колькі захочаце, але гэта праўда. Маладзён, які пару гадоў таму верыў Карнелію Агрыпу як Евангелію, абскакаў увесь універсітэт. Калі так пойдзе і далей, мы ўсе тут страцім спакой. Так, працягваў ён, заўважыўшы мой пакутніцкі выраз твару. Мсьё Франкенштайн сціплы, цудоўная якасць для маладога чалавека. Маладым людзям не варта фанабэрыцца, мсьё Клерваль, і я ў маладосці быў сціплы, але надоўга гэтага не хапае». Тут мсьё Крэмпе перайшоў да самаўсхваленняў, забыўшыся на шчасце пра тэму, якая так мяне трывожыла. Клерваль ніколі не раздзяляў мае любові да прыродазнаўчых навук. Ён у адрозненне ад мяне цікавіўся філалогіяй. Ён прыйшоў ва ўніверсітэт, каб вывучаць усходнія мовы і рыхтавацца да кар'еры, якую сабе вызначыў. Поўны рашучасці зрабіцца знакамітым, ён звярнуў увагу на ўсход, дзе адкрываліся магчымасці для яго прадпрымальнага духу. Яго прыцягвалі персідская, арабская і санскрыт, і ён хутка схіліў да гэтых заняткаў і мяне. Бяздзейнасць заўсёды мяне стамляла, і цяпер я, узненавідзеўшы ранейшыя заняткі, хацеў абстрагавацца ад думак, таму адчуў вялікую палёгку, займаючыся разам з сябрам і знаходзячы ў працах усходніх аўтараў не новыя веды, а суцяшэнне. Я не шукаў, як ён, навуковай асновы гэтых дыялектаў і не хацеў ад іх карысці, толькі часовыя забавы. Я чытаў толькі, каб зразумець сэнс твораў, і мае высілкі былі ўзнагароджаныя. Іх меланхалічнасць супакойвала, а радасць узвышала мацней, чым радасць ад чытання аўтараў любой іншай краіны. Калі чытаеш усходніх пісьменнікаў, жыццё нібы ператвараецца ў цёплыя сонечныя прамяні і ружавы сад, ва ўсмешкі і хмурыя погляды чароўнай праціўніцы, у полымя, што спальвае сэрца. Як гэта адрозніваецца ад мужнай і гераічнай паэзіі Грэцыі і Рыма. Так мінула лета. Маё вяртанне ў Жэневу планавалася на канец восені, але адклалася праз некалькі здарэнняў. Прыйшлі зіма і снег, дарогі зрабіліся непраходнымі, і паездка зноў перанеслася на вясну. Я перажываў праз затрымку,
бо прагнуў пабачыць родны горад і любімых сяброў. Маё вяртанне так адклалася толькі таму, што я не хацеў пакідаць Клерваля ў незнаёмым месцы, пакуль у яго не з'явіцца знаёмцы. Зрэшты, зіму мы прабавілі весела, і хаця вясна была надзіва позняй, калі яна прыйшла, яе прыгажосць прымусіла нас забыць пра яе спазненне. Надышоў травень, і я штодня чакаў ліста, які б прызначыў дзень майго ад'езду. Калі Анры прапанаваў мне пешую вандроўку ў ваколіцах Інгальштата, каб я мог развітацца з мясцінамі, дзе так доўга жыў. Я ахвотна пагадзіўся, бо любіў гуляць, а Клерваль заўжды быў маім любімым спадарожнікам у шпацырах па нашых родных краях. Мы вандравалі 2 тыдні. Маё здароўе і настрой даўно аднавіліся, а гаючае паветра, падарожныя прыгоды і размовы з сябрам дадаткова падмацоўвалі мяне. Заняткі адарвалі мяне ад іншых студэнтаў і зрабілі нелюдзімым, але Клерваль абудзіў у маім сэрцы найлепшыя пачуцці, і ён зноў навучыў мяне любіць кожную часцінку прыроды і вясёлыя твары дзяцей. Цудоўны сябар, як шчыра ты любіў мяне і імкнуўся ўзняць мой дух да аднаго ўзроўню са сваім. Себялюбныя памкненні звязалі і абмежавалі мяне, але ты сваёй пяшчотай і адданасцю сагрэў і раскрыў маё сэрца. Я зноў зрабіўся гэткім жа радасным, як і раней, калі любіў і быў любімы ўсімі і не меў клопатаў і трывог. Калі я бываў шчаслівы, неадушаўлёная прырода выклікала ўва мне чароўныя пачуцці. Яснае неба і зялёныя палі дарылі мне асалоду. Тая пара сапраўды была боская. У жывых агароджах квітнелі веснавыя кветкі, а ў пупышках ужо хаваліся летнія. Мяне не турбавалі думкі, якія сціскалі маё сэрца ўвесь мінулы год, нягледзячы на намаганні адагнаць іх. Анры радаваўся маёй весялосці. Ён і сам імкнуўся весяліць мяне і адначасова шчыра дзяліўся эмоцыямі, што перапаўнялі яго душу. Яго розум тады ўражваў мяне. У яго словах было столькі натхнення, і часта пераймаючы арабскіх і персідскіх пісьменнікаў, ён прыдумляў поўныя фантазій і жарсці гісторыі. Іншым жа разам ён чытаў мае ўлюбёныя вершы ці ўцягваў мяне ў надзвычай дасціпныя спрэчкі. Мы вярнуліся ў каледж у нядзелю ў другой палове дня. Сяляне танцавалі, і мы сустракалі толькі вясёлых і шчаслівых людзей. Я сам быў у гуморы і адчуваў бязмежную узнёслую радасць. Раздзел 7. Па вяртанні я знайшоў наступны ліст ад бацькі. Мілы Віктар, мяркую, ты нецярпліва чакаў ліста, які б прызначаў дату твайго вяртання да нас, і я спачатку хацеў напісаць толькі пару радкоў, назваўшы адно дзень, калі буду чакаць цябе. Але ў такой дабрыні было б шмат жорсткасці, і я ад яе адмаўляюся. Ты ўразішся, сыне, калі, чакаючы шчырай і радаснай сустрэчы, знойдзеш тут гора і слёзы. Але як, Віктар, расказаць пра нашае няшчасце? Доўгая адсутнасць не мусіла зрабіць цябе менш адчувальным да нашых радасцяў і перажыванняў. Дык як мне прынесці такую пакуту сыну, якога так даўно няма побач? Я хацеў бы падрыхтаваць цябе да жахлівае навіны,
Але ведаю, што гэта немагчыма. Нават цяпер твае вочы, відаць, праглядаюць старонку, шукаючы жахлівых навін. Уільям памёр. Гэтае мілае дзіцятка, чые ўсмешкі радавалі і грэлі маё сэрца, гэтае пяшчотнае і такое вясёлае дзіцятка. Віктар. Яго забілі. Я не буду спрабаваць суцешыць цябе, проста раскажу, як гэта здарылася. У мінулы чацвер, 7 траўня, я, мая пляменніца і твае 2 браты пайшлі на шпацыр у Пленпале. Вечар быў цёплы і спакойны, і мы зайшлі далей, чым звычайна. Ужо шарэла, калі мы падумалі вяртацца, і тут убачылі, што Уільям і Эрнест, якія ішлі наперадзе, зніклі з вачэй. Мы прысілі адпачыць і пачакаць іх. Неўзабаве да нас падышоў Эрнест і спытаў, ці не бачылі мы Уільяма. Яны гулялі ў хованкі. Малодшы пабег схавацца, і Эрнест доўга і марна шукаў яго, а потым чакаў, але той не вярнуўся. Гэта ўстрывожыла нас, і мы шукалі хлопчыка да ночы, пакуль Элізабет не разважыла, што ён мог пайсці дадому. Але і там яго не было. Мы вярнуліся да пошукаў, ужо з паходнямі, бо я не мог супакоіцца, думаючы, што мой маленькі сынок згубіўся сярод туманаў і росаў ночы. Элізабет таксама вельмі пакутавала. А 5 ранку я знайшоў свайго любага хлопчыка, зусім нядаўна такога шчаслівага і здаровага, на траве, нерухомага і шэрага. На яго шыі былі адбіткі пальцаў забойцы. Яго перанеслі дадому. І, убачыўшы мой твар, на якім так відавочна адлюстраваліся пакуты, Элізабет усё зразумела. Яна захацела ўбачыць Уільяма. Я хацеў стрымаць яе, але яна настаяла. Увайшоўшы ў пакой, дзе ён ляжаў, яна адразу жа гледзела шыйку ахвяры і, пляснуўшы ў далоні, усклікнула: «О, Божа! Я забіла маё мілае дзіцятка!» Яна страціла прытомнасць і ледзь ачуняла, каб толькі плакаць і ўздыхаць. Яна сказала, што ў той самы вечар Уільям упрошваў яе дазволіць яму надзець вельмі каштоўную мініяцюру, якую яна атрымала ад тваёй маці. Медальён знік, і няма сумненняў, што гэта ён прывабіў забойцу. Пакуль мы не знайшлі слядоў нягодніка, хаця ўсе нашы высілкі скіраваныя на яго пошук. Але гэта не дапаможа ажывіць майго любімага Уільяма. Вяртайся, мілы Віктар. Ты адзін зможаш супакоіць Элізабет. Яна бесперастанна плача і несправядліва абвінавачвае сябе ў яго смерці. Яе словы разрываюць мне сэрца. Мы ўсе няшчасныя, і хіба гэта не падштурхне цябе, сыне, вярнуцца і быць нашым суцяшальнікам. Бедная твая маці. Ах, Віктар, я дзякую Богу, што яна не дажыла да гэтага моманту і не ўбачыла жорсткай пакутлівай смерці свайго малодшага дзіцяці. Вяртайся, Віктар. Толькі не з думкамі пра помсту забойцу, а з мірам і любоўю, якія залечаць, а не развярэдзяць нашы раны. Вяртайся ў дом жалобы, мой сябра, але з дабрынёй і пяшчотай да тых, хто цябе любіць, а не з нянавісцю да ворагаў. З любоўю, твой няшчасны бацька Альфонс Франкенштайн. Клерваль, які назіраў за выразам майго твару, пакуль я чытаў ліст, здзівіўся, чаму радасць ад новых сяброўскіх вестак змянілася адчаем. Я кінуў ліст на стол і закрыў твар рукамі. «Дарагі Франкенштайн!» — усклікнуў Анры, пачуўшы мой горкі ўсхліп. «Няўжо цябе чакаюць няшчасці? Дарагі сябра, раскажы, што здарылася?» Я паказаў яму на ліст, а сам у найвялікшым хваляванні захадзіў па пакоі туды-сюды. Калі Клерваль прачытаў пра маю бяду, з яго вачэй таксама паліліся слёзы. «Я не магу суцешыць цябе, сябра», — сказаў ён. «Твой боль невылечны. Але што ты намерваешся рабіць?» «Неадкладна ехаць у Жэневу. Хадзем, Анры, замовім коні».
Пакуль мы ішлі, Клерваль спрабаваў мяне неяк суцешыць, але мог толькі выказаць шчырае спачуванне. «Бедны Уильям», — сказаў ён, — «мілае, чароўнае дзіця, цяпер яно сустрэлася са сваёй маці анёлам. Любы, хто бачыў яго радаснага і здаровага, юнага і прыгожага, аплача яго заўчасную смерць. Памерці так жахліва, адчуць на шыі рукі забойцы. 1000 разоў забойца той, хто знішчыў такое шчаснае і чыстае стварэнне. Бедны хлопчык. Толькі адно суцяшэнне мы маем. Пакутаюць і плачуць яго сябры. Ён жа спачывае. Яго пакуты скончыліся. Боль назаўсёды знік. Зямля ахутала яго пяшчотнае цела, і ён не ведае гора. Не яго трэба цяпер шкадаваць, а тых няшчасных, што засталіся жыць. Так казаў Клерваль, пакуль мы ішлі праз вулкі. Яго словы адбіваліся ў маёй галаве, і пазней я згадваў іх у адзіноце. Але цяпер, як толькі з'явіліся коні, я хутка сеў у экіпаж і развітаўся з сябрам. Паездка была вельмі сумнай. Спачатку я спяшаўся, каб суцешыць няшчасных любых сваякоў, але, даехаўшы да роднага гарадка, запаволіўся. Я ледзь вытрымліваў наплыў пачуццяў, што ахапілі мяне. Я праязджаў мясціны, знаёмыя з дзяцінства, нябачаныя ўжо 6 гадоў. Як, напэўна, за гэты час усё змянілася. Вось адбылася адна раптоўная і пакутлівая змена, але 1000 дробязяў магла выклікаць 1000 іншых метамарфозаў, менш відавочных, аднак, магчыма, не менш вырашальных. Страх апанаваў мяне, і я ўжо не спяшаўся, баючыся 1000 безназоўных бедаў, хаця і не мог іх назваць. 2 дні я заставаўся ў Лазанні, адчуваючы роспач. Сузіраў возера, яго воды былі ціхія, усё вакол спакойнае, і снежныя горы, прыродныя палацы не змяніліся. Паступова спакой і нябесная прыгажосць месца ажывілі мяне, і я паехаў далей. Дарога бегла па беразе возера, якое звужалася непадалёк ад майго роднага гарадка. Я пазнаваў ужо чорныя схілы Юры і бліскучую вяршыню Манблана і плакаў, як дзіця. Мілыя горы, маё цудоўнае возера, як вы сустрэнеце свайго вандроўніка. Вашы вяршыні чыстыя, неба і возера блакітныя і спакойныя. Гэта абяцаны мір ці кпіны з маіх няшчасцяў. Баюся, сябра, што стамляю вас перад гісторыяй і яе падрабязнасцямі. Але тое былі яшчэ параўнальна шчаслівыя дні, і я ўспамінаю іх з прыемнасцю. Мой край, любы край. Толькі зямляк зразумее захапленне, з якім глядзеў я на твае рэкі, твае горы і асабліва на тваё чароўнае возера. Аднак, калі я наблізіўся да дома, гора і страх зноў апанавалі мяне. Вечарэла, я перастаў бачыць цёмныя горы і пазмрачнеў. Краявід пачаў здавацца мне цьмяным і неабсяжным уладаннем ліха, і я прадбачыў, што лёс прысудзіў мне зрабіцца самым няшчасным з людзей. Ах, я напрарочыў сабе праўду і памыліўся толькі ў адным. Уяўленыя мной няшчасці не складалі і сотай часткі таго, што мне было наканавана перажыць. Было зусім цёмна, калі я пад'ехаў да ваколіц Жэневы. Браму ўжо зачынілі і давялося пераначаваць у Сэшароне, вёсачцы за палову льё ад горада. Неба было ясным, і я, няздольны заснуць, вырашыў схадзіць на месца, дзе забілі беднага Уильяма. Я не мог прайсці праз горад, а таму паплыў да Пленпалі лодкай. Падчас гэтай кароткай паездкі я ўбачыў маланкі, што малявалі вакол вяршыні Манблана найпрыгажэйшыя фігуры. Набліжаўся шторм, і, прыстаўшы да берага, я ўзышоў на невысокі ўзгорак, каб паназіраць за ім. І вось ён абрынуўся на зямлю. Хмары схавалі нябёсы, і хутка я адчуў першыя вялікія кроплі дажджу, моц якога імкліва ўзрастала. Я ўзняўся і пакрочыў далей.
Хоць з кожнай хвілінай цемра згушчалася, а навальніца ўзмацнялася, і над галавой жахліва грымеў гром. Яму адказвала рэха з лесалеў, юры і савойскіх альпаў. Яркія выбліскі маланак асляплялі мяне, асвятляючы возера і ператвараючы яго ў суцэльную паласу агню. І тады, на момант, усё ахоплівала непраглядная цемра, пакуль вока не ўзнаўлялася пасля сляпучага сполаху. Навальніца, як гэта часта бывае ў Швейцарыі, бушавала адначасова ў розных частках неба. Найбольш грымела на поўначы горада, над той часткай возера, што ляжыць паміж мысам Бэль-Рыў і вёсачкай Капе. Іншая бура асвечвала слабымі водблескамі юру, яшчэ адна то хавала ў цемры, то выхоплівала з яе гару Лемоль на ўсходзе ад возера. Назіраючы за навальніцай, такой прыгожай, хоць і страшнай, я хуткім крокам ішоў наперад. Высакародная вайна ў небе натхняла мяне. Я заламаў рукі і гучна ўсклікнуў: «Уильям! Мілы анёл! Вось тваё пахаванне, вось твая паніхіда!» І тут я заўважыў у змроку постаць, якая прабіралася сярод дрэў. Я застыў і угледзеўся ў яе, я не мог памыляцца. Бляск маланкі высветліў яе, і я яскрава ўбачыў абрысы гэтай істоты, яе гіганцкі рост, яе немагчыма брыдкая для чалавека выродлівасць імгненна пацвердзілі, што перада мной пачварны, агідны, створаны мною дэман. Што ён тут рабіў? Ці мог ён, ад аднае гэтае думкі я скалануўся, быць забойцам майго брата? Не паспела гэтая здагадка прыйсці да мяне, як я зразумеў яе слушнасць. Мае зубы застукаталі, і мне давялося абаперціся на дрэва, каб не ўпасці. Постаць хутка праскочыла міма мяне і знікла ў змроку. Ніводны чалавек не змог бы забіць чароўнае дзіця. Забойцам быў ён. Я не мог гэтага адмаўляць. Сама моя думка няспрэчна гэта даказвала. Я хацеў пагнацца за д'яблам, але гэта было бессэнсоўна, бо ў наступнай успышцы я ўбачыў яго сярод камянёў на схіле лесалеў, што на паўднёвай мяжы Пленпале. Ён хутка дабраўся да вяршыні і знік. Я не мог зварухнуцца. Гром сціх, але дождж працягваўся, і ўсё было ахутана цемрай. Я аднавіў у думках падзеі, якія дагэтуль спрабаваў забыць. Сваю паспяховую працу, з'яўленне ажылага твора маіх рук ля свайго ложка, яго знікненне. 2 гады мінула з тае ночы, калі ён атрымаў жыццё. Ці было гэта яго першае злачынства? Я прывёў у свет заганную пачвару, што цешылася болем і крывёй. Хіба не яна забіла майго брата? Ніхто не зразумее, якія пакуты я перанёс у тую ноч, якую правёў, замёрзлы і прамоклы пад адкрытым небам. Але ліхога надвор'я я не заўважаў. Маё ўяўленне поўнілася карцінамі жаху і адчаю. Я думаў пра істоту, якую выпусціў блукаць сярод людзей і надзяліў воляй і сілай дасягаць жахлівых мэтаў, такіх як учыненае ёй нядаўна злачынства. І яна здавалася мне ледзь не вампірам мае ўласнае душы, які вылез з магілы, каб знішчыць усё мне дарагое. Развіднела, і я адправіўся ў горад. Браму ўжо адчынілі, я паспяшаўся да бацькавага дома. Першым маім памкненнем было расказаць усё, што я ведаю пра забойцу, і тут жа арганізаваць пагоню. Але я завагаўся, калі паразважаў над гісторыяй, якую мусіў расказаць. Істота, якую я стварыў і надзяліў жыццём, сустрэлася мне апоўначы сярод абрываў недасяжнае гары. Згадаў я і нервовую ліхаманку,
якая авалодала мной, калі я ўпершыню сустрэўся з гэтым д'яблам. У вачах іншых яна ператворыць маю гісторыю і без гэтага неймаверную у трызненне. Я зразумеў, што калі б сам пачуў яе, то палічыў бы апавядальніка вар'ятам. Акрамя таго, дзіўная прырода пачвары дапамагла б ёй схавацца ад пошукаў, нават калі б я і пераканаў сваякоў у іх неабходнасці. Ды якая ад іх карысць? Хто арыштуе істоту, здольную ўскараскацца на непрыступны лесалеў? Такія роздумы схілілі мяне да таго, што найлепшае рашэнне маўчаць. Было каля 5 раніцы, калі я зайшоў у бацька ў дом. Я папрасіў слуг не хваляваць сям'ю і пайшоў у бібліятэку чакаць звычайнага часу абуджэння родных. 6 гадоў мінула, прайшло як сон, калі не лічыць аднаго непапраўнага следу. І я стаяў у тым жа месцы, дзе апошні раз абняў бацьку перад ад'ездам у Інгальштат. Любімы і паважаны бацька. Такім ён застаўся для мяне. Я глядзеў на партрэт маці, што стаяў на каміне. Намаляваны паводле жадання майго бацькі, ён быў у стылістыцы гістарычных палотнаў. Караліна Бафор на ім у адчаі кленчыла ля труны свайго памерлага бацькі. Яе вопратка была жабрацкай, шчокі бледнымі, але ў ёй было столькі годнасці і красы, што адмаўлялі любое шкадаванне. Тут жа стаяў мініяцюрны партрэт Уільяма, і калі я зірнуў на яго, у мяне пацяклі слёзы. У гэты час увайшоў Эрнест. Ён чуў, як я прыбыў, і паспяшаўся прывітаць мяне. Ён сустрэў мяне з сумнай радасцю. «Вітаю, мілы Віктар», — сказаў ён. «Ах, калі б ты прыехаў 3 месяцы таму, то заспеў бы нас вясёлымі і шчаслівымі. Але ты вярнуўся цяпер, каб раздзяліць з намі невылечнае гора. Твая прысутнасць, спадзяюся, крыху суцешыць бацьку, зусім прыгнечанага няшчасцем, і ты ўпэўніш Элізабет не абвінавачваць і не катаваць сябе. Бедны Уільям, ён быў нашым гонарам і нашым улюбёнцам». Слёзы цяклі з вачэй брата, і мяне ўсяго сціснула смяротная скруха. Раней я толькі ўяўляў гора ў нашым доме, рэчаіснасць жа аказалася для мяне новай, не менш жахлівай бядой. Я спрабаваў супакоіць Эрнеста і распытваў яго пра бацьку і тую, каго называў кузінай. «Ёй больш за ўсіх патрэбнае суцяшэнне», — сказаў Эрнест, «бо яна абвінавачвае сябе ў яго смерці, і гэта робіць яе вельмі няшчаснай. Але цяпер, калі забойцу знайшлі...» «Забойцу знайшлі? Вялікі Божа, як гэта магчыма? Хто мог злавіць яго? Гэта немагчыма, як абагнаць вецер ці саломінкай спыніць горную плынь. Я сам бачыў яго, яшчэ гэтай ноччу ён быў на волі». «Не разумею, пра што ты», — здзіўлена адказаў брат. «Але вынік расследавання паглыбіў нашу бяду. Ніхто спачатку не мог паверыць, а Элізабет не верыць і цяпер, нягледзячы на ўсе доказы. Ды і хто б мог падумаць, што Жустына Морыц, такая добрая і адданая нам, раптам пойдзе на жахлівае злачынства». «Жустына Морыц? Бедная, бедная дзяўчына, яе абвінавацілі? Але гэта памылка. Усе ведаюць гэта і не вераць. Праўда, Эрнест?» Ніхто не верыў, але пасля высветліліся пэўныя абставіны, якія амаль прымусілі нас пераканацца. Да таго ж яна так дзіўна паводзілася, што, баюся, месца сумненням не застаецца. Сёння суд, ты сам усё пачуеш. І ён расказаў мне, што тым самым ранкам, калі ўсе дазналіся пра забойства беднага Уільяма, Жустына захварэла і праляжала ў ложку некалькі дзён. У гэты час служанка, пераглядаючы вопратку, у якой яна была ў ночы забойства, знайшла ў кішэні мініяцюру мае маці, якая лічылася матывам. Служанка адразу паказала медальён іншай, і тая, не сказаўшы сям'і ні слова, пайшла ў суд. На аснове яе паказанняў Жустыну затрымалі. Пачуўшы абвінавачанне, бедная дзяўчына надзвычай збянтэжылася, што ўзмацніла падазрэнні. Аднак гэтая дзіўная гісторыя мяне не пераканала, і я настойліва паўтарыў:
Вы ўсе памыляецеся. Я ведаю забойцу. Жустына, бедная добрая Жустына, не вінаватая. У той момант увайшоў бацька. Я ўбачыў на яго твары сляды глыбокіх пакут, але ён пастараўся сустрэць мяне бадзёра. Абмяняўшыся жалобнымі вітаннямі, мы ўжо былі гатовыя перайсці на тэмы, не звязаныя з нашай бядой, калі Эрнест усклікнуў: «Вялікі Божа, тата! Віктор кажа, што ведае забойцу беднага Уільяма». «На жаль, мы таксама», — адказаў бацька. «Хоць лепей бы я ніколі не ўведаў праўды, чым знайшоў столькі няўдзячнасці і заганнасці ў той, якую так высока цаніў. Мілы бацька, вы памыляецеся, Жустына не вінаватая. Калі так, дай Божа, каб яе не прызналі вінаватай. Сёння суд, і я спадзяюся, шчыра спадзяюся, што яе апраўдаюць». Яго словы мяне супакоілі. Я быў цвёрда ўпэўнены, што ні Жустына, ні любы іншы чалавек не вінаваты ў гэтым забойстве. Таму я не баяўся, што нейкі ўскосны доказ акажацца такім пераканаўчым, каб яе асудзілі. Шырока агучыць сваю версію я не мог. Мой жахлівы расказ падаўся б простым людзям вар'яцкім. Хто, акрамя мяне, яго творцы, паверыў бы ў існаванне жывога помніка саманадзейнасці, які я выпусціў у свет? Хутка да нас далучылася Элізабет. Час змяніў яе з тае пары, калі я бачыў яе апошні раз, дадаўшы хараства, якое шматкроць пераўзыходзіла яе дзіцячую прывабнасць. У ёй была ўсё тая ж чысціня, тая ж жывасць, а цяпер яшчэ і чуллівасць, і разумнасць. Яна з найвялікшай прыязнасцю прывітала мяне. «Твой прыезд, мілы кузен, — сказала яна, — напаўняе мяне надзеяй. Магчыма, ты знойдзеш, як уратаваць бедную невінаватую Жустыну. Ах, хто ў бяспецы, калі яна абвінавачаная? Я веру ў яе невінаватасць гэтак жа, як у сваю. Наша няшчасце зрабілася ўдвая цяжэйшым. Мы не толькі страцілі чароўнага хлопчыка, але можам страціць і бедную дзяўчыну, якую я шчыра люблю і якой пагражае яшчэ горшая смерць. Калі яе асудзяць, я ніколі больш не зведаю радасці. Але не, я не веру ў гэта, яе не асудзяць, і тады я зноў буду шчаслівай, нягледзячы на сумную смерць маленькага Уільяма». «Яна не вінаватая, моя Элізабет, — сказаў я, — і гэта дакажуць. Не бойся нічога і з радасцю веру яе хуткае апраўданне. Які ты добры і великадушны. Усе астатнія вераць у яе вінаватасць, і гэта робіць мяне няшчаснай. Я ж ведаю, што гэта немагчыма, і перадузятасць людзей выклікае ўва мне безнадзейнасць і адчай». Яна заплакала. «Любая пляменніца, — сказаў бацька, — асушы слёзы. Калі яна, як ты лічыш, невінаватая, даверся справядлівым законам, а я паклапачуся, каб яе судзілі без перадузятасці». Раздзел 8. Мінула некалькі сумных гадзін да 11, калі пачынаўся суд. Мой бацька і рэшта сям'і мусілі выступаць сведкамі, і я далучыўся да іх. Гэта быў сапраўдны здзек з правасуддзя, які прымусіў мяне страшна пакутаваць. Суд мусіў вырашыць, ці загіне ў выніку маіх
без законных эксперыментаў і цікаўнасці яшчэ адзін чалавек. Жустыну чакала найжудаснейшая смерць і ганьба, якая мусіла назаўсёды закляйміць яе таўром злачынцы. Першай жа ахвярай зрабілася усмешлівае дзіця, чыстае і радаснае. Жустына была годнай дзяўчынаю і мела якасці, што абяцалі ёй шчаслівае жыццё, і цяпер яе чакалі прыніжэнне і гібель, а прычынай быў я. Ды я б хутчэй 1000 разоў прызнаў сябе вінаватым, каб яе апраўдалі. Але мяне не было тут тады, і мая заява падалася б трызненнем вар'ята і не дапамагла б той, што пацярпела праз мяне. Жустына выглядала спакойнай. Яна была ў жалобе, а яе твар заўсёды жвавы, пад уплывам маркоты зрабіўся надзвычай прыгожым. Яна, упэўненая ў сваёй невінаватасці, не дрыжала, хоць на яе глядзелі і пракліналі тысячы. Прысутныя не зважалі на яе прыгажосць, якая ў іншым выпадку магла б выклікаць спагаду, бо ўяўлялі жудаснае ліхадзейства, у якім яе падазравалі. Яна здавалася ціхамірнай, хоць гэтая ціхамірнасць відавочна была вымушанай. Паколькі яе збянтэжанасць палічылі доказам віны, яна спрабавала трымацца мужна. Увайшоўшы ў судовую залу, яна адразу агледзелася і хутка знайшла нас. У гэты момант на яе вачах з'явіліся слёзы, але яна хутка пераадолела сябе і паглядзела з сумнай цеплынёй, якая пацвярджала яе невінаватасць. Працэс пачаўся, і пасля прамовы абвінаваўцы выклікалі сведак. Супраць Жустыны было некалькі нечаканых фактаў, якія маглі пераканаць у яе віне кожнага, хто не меў такіх доказаў, як я. Усю тую ноч яе не было дома, а ранкам гандлярка бачыла яе недалёка ад месца забойства, і калі жанчына спытала, што яна там робіць, Жустына з дзіўным выглядам дала блытаны і цьмяны адказ. Яна вярнулася дадому каля 8, а на пытанне, дзе была ноччу, адказала, што шукала дзіця, і пачала ўпарта дапытвацца, ці няма пра яго навін. Калі ёй паказалі цела, у яе пачалася істэрыка, і яна на некалькі дзён злегла. Пасля ёй прадэманстравалі медальён, які знайшоўся ў яе кішэні, і калі Элізабет трымтліва прызнала, што гэта той самы, які яна надзела на шыю дзіцяці за гадзіну да яго знікнення, залу напоўніў гоман абурэння і жаху. У Жустыны спыталі, што яна можа сказаць у сваю абарону. Пакуль ішоў працэс, выраз яе твару змяніўся. Цяпер на ім былі напісаныя здзіўленне, жах, пакута. Часам яна ледзь стрымлівала слёзы, але калі трэба было выступаць, сабралася і загаварыла гучным, хоць і зрывістым голасам. «Бачыць Бог», — сказала яна, — «што я цалкам не вінаватая, але разумею, што адна такая заява мяне не абароніць. Я хачу даць простае тлумачэнне фактам, якія выкарыстоўваюцца супраць мяне, і спадзяюся, што сам мой характар схіліць суддзяў прыхільна да мяне паставіцца, хоць падзеі здаюцца ім сумнеўнымі і падазронымі». Яна расказала, што з дазволу Элізабет правяла вечар напярэдадні забойства ў Шэнэ, вёсацы за льё ад Жэневы, дзе жыве яе цётка. Вяртаючыся адтуль каля 9, яна сустрэла чалавека, які спытаў, ці не бачыла яна зніклае дзіця. Яна ўстрывожылася і некалькі гадзін шукала яго, а потым гарадскую браму зачынілі, і ёй давялося прабавіць рэшту ночы ў свірне ля аднаго дома, гаспадароў якога яна добра ведала і таму не хацела іх турбаваць. Заснуць яна не змагла, хіба толькі на некалькі хвілін уранку, але чыесьці крокі яе абудзілі. Ужо развіднела, і яна пакінула свой прыстанак, каб зноў шукаць майго брата. Можа, яна і прайшла недалёка ад месца забойства, але сама гэтага не ведала. Калі гандлярцы яна здалася збянтэжанай, то гэта не дзіўна. Яна правяла ноч без сну і дагэтуль нават не здагадвалася пра лёс беднага Уільяма. Што да мініяцюры, то тут яна нічога не можа патлумачыць. «Я разумею», — працягвала няшчасная ахвяра, «як
Неспрыяльна склаліся для мяне абставіны, але я не здольная даць гэтаму тлумачэння. Я нічога не ведаю, і мне застаецца толькі здагадвацца, як медальён трапіў мне ў кішэню. Але і тут я губляюся. Мне здаецца, што ў мяне няма ворагаў, і ніхто не хоча мяне знішчыць. Можа, гэта зрабіў забойца? Але ў яго не было магчымасці, а калі і была, то навошта яму красці каштоўнасць, каб так хутка з ёй расстацца? Я аддаюся ў рукі справядлівых суддзяў, хоць і ні на што не спадзяюся. Прашу толькі апытаць сведак, якія раскажуць пра мяне, і калі іх паказанні не пераважаць маю меркаваную віну, карайце мяне. Хоць клянуся ратаваннем свае душы, я не вінаватая. Выклікалі некалькі сведак, якія шмат гадоў ведалі дзяўчыну, і яны добра адгукаліся пра яе. Але страх і агіда да злачынства, у якім яе падазравалі, зрабілі іх пужлівымі і нерашучымі. Элізабет убачыла, што апошняя надзея абвінавачанай на добрыя водгукі пра яе цудоўны характар і бездакорныя паводзіны знікае, і, нягледзячы на хваляванне, папрасіла дазволу выступіць перад судом. «Я кузіна няшчаснага забітага дзіцяці», — сказала яна, «ці хутчэй яго сястра, бо выхоўвалася і жыла ў яго бацькоў яшчэ да яго нараджэння. Хтосьці можа палічыць, што мне не варта тут выступаць, але калі я бачу, што чалавек можа загінуць праз баязлівасць сваіх нібыта сяброў, я мушу выступіць замест іх. Я добра знаёмая з абвінавачанай. Я жыла з ёю ў адным доме спачатку 5, а пасля яшчэ амаль 2 гады. Увесь гэты час яна здавалася мне верным і велікадушным чалавекам. Яна з найвялікшай любоўю і стараннасцю даглядала мадам Франкенштайн, маю цётку, падчас яе апошняе хваробы, а потым і сваю немачную маці, выклікаючы захапленне ва ўсіх, хто яе ведаў, пасля чаго зноў перасялілася ў дом майго дзядзькі, дзе ўсе яе любілі. Яна была вельмі прывязаная да памерлага хлопчыка і ставілася да яго як самая адданая маці. Нягледзячы на ўсе сведчанні супраць яе, я ўпэўненая ў яе поўнай невінаватасці. У яе не было матываў, а што да галоўнага доказу гэтага медальёна, то калі б яна папрасіла, я б ахвотна ёй яго падарыла. Так я яе люблю і цаню. Простыя і рашучыя словы Элізабет выклікалі ў зале ўхвальны гоман, аднак гэтае ўхваленне прызначалася высакароднай заступніцы, а не беднай Жустыне, якую натоўп з новай сілай абвінавачваў цяпер яшчэ і ў самай чорнай няўдзячнасці. Падчас прамовы Элізабет яна плакала, але нічога не адказвала. Сам я цягам усяго суду надзвычай хваляваўся і пакутаваў, бо верыў у яе невінаватасць, быў у ёй упэўнены. Ці мог дэман, які ў чым я ні імгнення не сумняваўся, забіў майго брата, дзеля свае пякельнае асалоды давесці невінаватую да ганьбы і смерці? Я не мог трываць такога жаху, і калі з гоману ў зале і выразу твараў суддзяў зразумеў, што няшчасная ахвяра ўжо асуджаная, то ў адчаі выбег з залы. Я пакутаваў больш за абвінавачаную. Яе падтрымлівала ўласная чысціня, маю ж душу катавалі іклы сумлення, вырвацца з якіх я не мог. Ноч я правёў жахліва. Ранкам я пайшоў у суд. Мае вусны і горла перасохлі. Я не хацеў задаваць пагібельнае пытанне, але мяне там ведалі і здагадаліся пра прычыну майго прыходу. Суддзі ўжо прагаласавалі, і іх вырак быў аднагалосны. Жустына вінаватая. Я не магу апісаць тое, што адчуў тады. Пачуццё жаху было мне вядомае і раней, і я спрабую знайсці для яго апісання адпаведныя выразы, але словы не перадаюць адчаю, які сціснуў мне тады сэрца. Чалавек, да якога я звярнуўся, дадаў, што Жустына прызнала віну. У такім відавочным выпадку, патлумачыў ён, гэта наўрад ці было абавязковым, але я ўсё адно рады,
бо насамрэч ніводнаму суддзю не хочацца абвінавачваць паводле ўскосных доказаў, хай сабе і такіх несумненных. Яго словы былі дзіўныя і нечаканыя. Што гэта магло значыць? Няўжо мае вочы падманулі мяне? Ці я і праўда той вар'ят, якім мяне палічыў бы ўвесь свет, даведаўшыся, каго падазраю я? Я паспяшаўся дадому, і Элізабет нецярпліва запатрабавала навін. «Кузіна», — адказаў я, — «усё вырашылася менавіта так, як ты, напэўна, і баялася. Усе суддзі лічаць, што хай лепш 10 невінаватых пакутаюць, чым адзін вінаваты пазбегне прысуду. Але яна сама прызналася». Гэта было жахлівым ударам для беднай Элізабет, якая цвёрда верыла ў адваротнае. «Ах», — сказала яна, — «як мне цяпер верыць у чалавечую дабрыню? Як магла Жустына, якую я любіла як родную сястру, так падманліва нявінна усміхацца ў суде? Яе мяккія вочы выдавалі няздольнасць на любую жорсткасць ці зло, а яна учыніла забойства». Неўзабаве мы даведаліся, што бедная ахвяра просіць пра сустрэчу з маёй кузінай. Бацька не хацеў, каб тая ішла, але даў ёй вырашаць самой. «Так», — сказала Элізабет, — «я пайду, хоць яна і вінаватая. І ты, Віктар, далучышся да мяне, бо я не магу пайсці адна». Адна думка пра гэта была для мяне катаваннем, але адмовіцца я не мог. Мы ўвайшлі ў змрочную камеру і ўбачылі Жустыну, якая сядзела на саломе ў дальнім куце. Яе рукі былі скаваныя, і галава ляжала на падцягнутых да грудзей каленях. Яна ўзнялася, убачыўшы нас, і калі мы засталіся адны, кінулася да ног Элізабет, горка плачучы. Тая таксама заплакала. «О, Жустына», — сказала яна, — «чаму ты пазбавіла мяне апошняга суцяшэння? Я верыла ў тваю невінаватасць, і хаця была няшчасна, ўсё ж пакутавала менш, чым цяпер». «І ты таксама верыш у тое, што я вельмі сапсаваная? Ты далучаешся да маіх ворагаў, каб знішчыць мяне, закляйміць як забойцу?» Дзяўчына задыхалася ад рыданняў. «Падыміся, моя бедная», — сказала Элізабет. «Чаму ты ўкленчыла, калі ты невінаватая? Я не з тваіх ворагаў. Я верыла табе, нягледзячы на ўсе доказы, пакуль не пачула, што ты сама прызналася. Ты кажаш, што гэта няпраўда. Дарагая Жустына, не сумнявайся, нішто не зрушыць маю веру ў цябе, акрамя твайго ўласнага прызнання. Я прызналася, але гэта была няпраўда. Я прызналася, каб мяне дапусцілі да споведзі, але цяпер гэтая хлусня ляжыць на маім сэрцы, цяжэйшая за іншыя грахі. Хай Бог на небе даруе мне. З таго часу, як мне вынеслі прысуд, мой духоўнік не адставаў ад мяне, пагражаў і запалохваў, пакуль я амаль не паверыла, што гэта я, тая пачвара, якой ён мяне лічыць. Ён пагражаў мне перад смерцю адлучэннем ад царквы і пякельным полымем, калі я і далей буду упарціцца. Мілая лэдзі, тут няма нікога, хто б падтрымаў мяне. Усе глядзяць на мяне, як на нягодніцу, асуджаную на ганьбу і вечныя пакуты. Што я магла зрабіць? У ліхую гадзіну я згадзілася на хлусню і зрабілася сапраўды няшчаснай. Яна замоўкла і заплакала, а пасля працягнула. Я з жахам думала, мілая лэдзі, што вы паверыце, быццам ваша Жустына, якую вы і ваша блаславёная цётка так любілі, здольная на злачынства, якое мог учыніць хіба д'ябал. Мілы Уільям, мілае, дарагое дзіця, хутка я зноў убачу цябе на нябёсах, дзе мы ўсе будзем шчаслівыя, і гэта суцяшае мяне, калі я іду насустрач знявазе і смерці. О, Жустына, даруй, што я на момант засумнявалася ў табе. Навошта ты прызналася? Але не гаруй, бедная дзяўчына, не бойся. Абяцаю, я дакажу тваю невінаватасць. Я растоплю каменныя сэрцы тваіх ворагаў слязьмі і мальбамі. Ты не памрэш. Ты, моя сяброўка па гульнях, моя сястра, на эшафоце? Не, я не перажыву такога жудаснага няшчасця. Жустына сумна пакачала галавой.
«Я не баюся памерці», — сказала яна. «Боязь ужо ў мінулым. Господ злітаваўся над маёй слабасцю і дае мне сілы прыняць найгоршае. Я пакідаю сумны свет пакуты, калі вы будзеце помніць пра мяне і ведаць, што гэта было несправядлівае абвінавачанне. Я скаруся перад лёсам. Глядзіце, мілая лэдзі, як цярпліва трэба прымаць волю нябёсаў». Падчас гэтай размовы я адышоў у кут, каб схаваць жахлівыя пакуты. О, адчай! Што вы ведаеце пра сапраўдны адчай? Нават бедная ахвяра, якая заўтра мяне страшную мяжу паміж жыццём і смерцю, не адчувала такога болю, як я, такой глыбокай і пакутлівай агоніі. Я зарыпеў зубамі, сціснуў іх, і з самых глыбінь мае душы вырваўся стогн. Жустына скаланулася. Пазнаўшы мяне, яна падышла і сказала: «Вы такі добры, сэр, што наведалі мяне. Спадзяюся, вы не верыце, што я вінаватая?» Я не мог адказаць. «Не, Жустына», — сказала Элізабет. «Ён больш верыў у тваю невінаватасць, чым я, бо нават тваё прызнанне не пахіснула яго веры. Шчыры дзякуй. У свае апошнія моманты я адчуваю глыбокую ўдзячнасць да тых, хто па-добраму пра мяне думае. Як гэта важна для такіх няшчасных, як я. Гэта ўдвая палягчае мае нягоды, і я ведаю, што памру з мірам, калі мне верыце вы, мілая лэдзі, і ваш кузэн». Так гаротная пакутніца спрабавала суцешыць нас і сябе. Яна і праўда дасягнула жаданай ціхамірнасці. Але я, сапраўдны забойца, нібы адчуваў, што ў маіх грудях навечна пасяліўся чарвяк, і не будзе мне ні надзеі, ні суцяшэння. Элізабет таксама плакала і бедавала, але гэта было няшчасце чыстае душы, воблака, што мінае ясны месяц, ненадоўга яго схаваўшы, але не пазбавіўшы яркасці. Гора і адчай праніклі ў глыб майго сэрца. Пекла разгарэлася ўва мне, і ўратавацца ад яго было немагчыма. Мы прабавілі з Жустынай некалькі гадзін, і Элізабет ніяк не магла з ёй расстацца. «Хацела б я», — усклікнула яна, — «памерці разам з табой. Я не магу жыць у гэтым свеце няшчасця». Жустына старалася выглядаць бадзёрай, ледзь стрымліваючы горкія слёзы. Яна абняла Элізабет і сказала голасам, у якім чулася здушанае хваляванне: «Бывайце, мілая лэдзі. Мілая Элізабет, моя дарагая і адзіная сяброўка. Хай неба ў сваёй ласцы блаславіць і ўратуе вас. Хай гэта будзе вашым апошнім горам. Жывіце, будьце шчаслівай і нясіце шчасце іншым». Назаўтра Жустына памерла. Палымянае красамоўства Элізабет не пахіснула цвёрдую ўпэўненасць суддзяў у злачыннасці гэтае нявінныя пакутніцы. Яны не хацелі слухаць і мае жарсныя і абураныя просьбы. Калі я атрымаў іх халодныя адказы і пачуў іх жорсткія і нячулыя довады, прызнанне замерла на маіх вуснах. У іх вачах я зрабіўся б вар'ятам, але не ўратаваў бы сваю няшчасную ахвяру ад прыгавору. Яна памерла на эшафоце, як забойца. Нягледзячы на ўласныя душэўныя пакуты, я спрабаваў суцішыць глыбокае нямое гора маёй Элізабет. Гэта таксама мая віна і бацькава гора, і жалоба ў колісь шчаслівым доме, ўсё было працы маіх тройчы праклятых рук. Вы плачаце, няшчасныя, але гэта не апошнія вашы слёзы. Зноў будзе пахаванне, і зноў будзе гучаць ваш лямант. Франкенштайн, ваш сын, ваш сваяк, ваш даўні і любімы сябар, той, хто аддаў бы па кроплю ўсю сваю кроў, каб уратаваць вас, хто не думае пра радасць, калі яна не чытаецца на вашых тварах, хто гатовы няспынна прасіць для вас блаславення і ўсё жыццё служыць вам. Гэта ён зрабіўся прычынай вашых слёз.
незлічоных слёз. І нават не спадзяецца, што няўмольны лёс задаволіцца і спыніць разбурэнні, пакуль вашы маркоты і мукі не знойдуць спачыну ў магіле. Так казала мая прарочая душа, калі разрываны пакутамі, жахам і адчаем, я назіраў, як тыя, каго я любіў, смуткавалі на магілах Уільяма і Жустыны, першых няшчасных ахвяр майго грэшнага мастацтва. Раздзел 9. Для чалавечага розуму няма нічога больш балючага за мёртвы спакой прастрацыі і яснасць, што надыходзіць пасля напружання пачуццяў, выкліканых хуткаплыннай зменай падзей. Яны не пакідаюць у душы ні боязі, ні спадзяванню. Жустына памерла, спачыла, а я быў жывы. Кроў вольна бегла па маіх жылах, але цяжар адчаю і віны сціскаў маё сэрца, якому нішто не прыносіла палёгкі. Сон пакінуў мяне, і я блукаў, быццам ліхі дух, бо здзейсніў учынкі, нават горшыя за тыя, што можна апісаць словам жудасны. А наперадзе, думаў я сабе, было яшчэ больш жахаў. Маё сэрца, аднак, поўнілася любоўю і імкненнем да дабра. Я пачаў жыццё з высакароднымі памкненнямі і чакаў моманту, калі здзейсню іх і прынясу чалавецтву карысць. Цяпер усё перакрэслілася. Замест гэтага яснага ўсведамлення, якое колісь дазваляла мне задаволена азірацца назад і чакаць новых надзей, у мяне з'явілася пачуццё віны, якое гнала мяне ў пекла такіх моцных пакут, што іх нельга апісаць словамі. Такі стан духу не найлепшым чынам адбіўся на маім здароўі, якое, напэўна, так цалкам і не ўзнавілася ад таго першага ўдару. Я пазбягаў людзей, любы гук, што сведчыў пра радасць ці задавальненне, катаваў мяне, і маім адзіным суцяшэннем была адзінота, глыбокая, змрочная, падобная да смерці адзінота. Бацька з болем назіраў за гэтымі зменамі ў маім стане і звычках і з дапамогай довадаў, якія падказалі яму яго чыстае сумленне і праведнае жыццё, спрабаваў удыхнуць у мяне стойкасць і абудзіць мужнасць, якая дапамагла б рассеяць навіслае нада мною чорнае воблака. «Ты думаеш, мілы Віктар, — казаў ён, — што я не пакутую, як і ты? Ніхто не любіў сваё дзіця больш, чым я любіў твайго брата». Тут на яго вачах з'явіліся слёзы. «Але хіба мы не павінны стрымлівацца ў праявах бязмежнага гора, каб не паглыбляць пакуты іншых? Гэта і твой абавязак перад самім сабой, бо празмерны смутак перашкаджае ўдасканальвацца і радавацца ці нават выконваць штодзённыя справы, а інакш чалавек не можа быць часткай грамадства». Яго парады, хоць і добрыя, не маглі мне дапамагчы. Я першы хаваў гора і суцяшаў сяброў, калі б віна не рабілася ўсё гарчэйшай, а жах усё больш трывожным. Цяпер я мог толькі адказваць бацьку поўным адчаю поглядам і хавацца ад яго вачэй. У той час мы пераехалі ў свой дом у Балярыў. Змена месца прынесла мне карысць. Гарадскую браму зачынялі а 10:00, і я не мог заставацца на возеры пасля гэтага часу,
а таму жыццё, абмежаванае жанеўскімі сцэнамі, вельмі мяне стамляла. Цяпер я быў вольны. Часта, калі сям'я клалася спаць, я браў лодку і шмат гадзін бавіў на вадзе. Часам, паставіўшы ветразь, я аддаваўся ветру. Часам, даплыўшы да сярэдзіны возера, пакідаў лодку на волю плыні і паглыбляўся ў маркотныя роздумы. Калі вакол усё было мірным, і я адзіны парушаў спакой нябеснае прыгажосці, калі не лічыць кажаноў і жабак, чыё рэзкае і непрыемнае кваканне чулася толькі ля берага, у мяне не раз узнікала спакуса апусціцца ў ціхае возера, чые воды сышліся б нада мной і маімі бедамі назаўжды. Але я стрымліваўся, думаючы пра мужную пакутніцу Элізабет, якую так моцна любіў і з якой мяне так шмат звязвала. Таксама я думаў пра бацьку і другога брата. Ці магу я адмовіцца ад свайго абавязку і пакінуць іх безабароннымі перад зламыснай пачварай, якую сам жа на іх напусціў. У такія хвіліны я горка плакаў і прагнуў, каб мой дух зноў зрабіўся спакойным, і я мог падарыць родным суцяшэнне і шчасце. Але гэта было немагчыма. Згрызоты сумлення знішчалі надзею. Праз мяне здарылася непапраўнае ліха, і я жыў у заўсёдным страху, што створаная мною пачвара прынясе новую бяду. У мяне было цьмянае адчуванне, што гэтым усё не скончыцца, і монстр яшчэ здзейсніць злачынства, перад жудасцю якога папярэдняе паблякне. Мне было чаго баяцца, пакуль хоць адзін з тых, каго я любіў, стаяў за мной. Маю нянавісць да пачвары не перадаць словамі. Думаючы пра яе, я сціскаў зубы. Мае вочы блішчэлі, і я палка хацеў знішчыць жыццё, якое так неабдуманна падарыў. Калі я ўспамінаў яе злачынствы і злосць, мае ўласныя злосць і прага помсты выходзілі за ўсе магчымыя межы. Я ўзышоў бы на самы высокі пік Андаў, калі б мог скінуць яе адтуль. Я хацеў зноў убачыць яе, каб абрынуць на яе галаву ўсю сваю агіду і адпомсціць за смерць Уільяма і Жустыны. Наш дом быў домам жалобы. Жах мінулых падзей моцна адбіўся на бацькавым здароўі. Элізабет была сумнай і маркотнай і больш не радавалася сваім звыклым заняткам. Любая асалода падавалася ёй здрадай памяці памерлых, і яна думала, што нявінна знішчанае і зганьбаванае жыццё трэба ўшаноўваць вечным горам і слязьмі. Яна больш не была той шчаслівай дзяўчынай, якая колісь блукала са мной па берагах возера і захоплена абмяркоўвала будучыню. Гэта быў першы са смуткаў, што спасылаюцца нам, каб адлучыць ад зямнога, і яго змрочны цень зацьміў яе мілыя усмешкі. Калі я думаю пра няшчасную смерць Жустыны Морац, мілы мой кузен, казала яна, то больш не магу глядзець на свет і яго з'явы так, як раней. Колісь ліха і несправядлівасць, пра якія я чытала ў кнігах ці чула ад іншых, падаваліся мне казкамі са старажытных часоў ці плёнам чыйгосьці ўяўлення. Яны былі нечым далёкім, вынікам хутчэй разумовай працы, чым фантазіі. Але цяпер няшчасце прыйшло ў наш дом, і людзі падаюцца мне пачварамі, што прагнуць крыві адно аднаго. Вядома, казаць так несправядліва. Усе верылі, што бедная дзяўчына вінаватая, і калі б яна здзейсніла злачынства, за якое пацярпела, то была б самым заганным чалавекам. Дзеля нейкіх каштоўнасцяў забіць сына, апекуна і сябра, дзіця, якое яна песціла з яго нараджэння і, здавалася, любіла як сваё, я не хачу жадаць нікому смерці. Але і не хацела б, каб такі чалавек заставаўся сярод людзей. Але яна была невінаватай, я ведаю, я адчуваю, што яна невінаватая. Ты сам такога ж меркавання, і гэта ўмацоўвае маю ўпэўненасць. Ах, Віктар, калі хлусня так падобная да праўды, хто паверыць у шчасце? Я нібы блукаю па краі прорвы, а тысячны натоўп усё бліжэй, ён прагне скінуць мяне ўніз. Уільям і Жустына забітыя.
А забойца пазбег пакарання. Ён свабодны і, магчыма, паважаны сярод людзей, але нават стоячы на эшафоце, абвінавачанай у злачынствах, я б не памянялася месцамі з такім нелюдзем. Я слухаў яе ў найвялікшай пакуце. Сапраўдным забойцам, калі не наўпрост, дык ускосна, быў я. Элізабет убачыла на маім твары боль, мякка ўзяла маю руку і сказала: «Мілы сябра, супакойся. Бачыць Бог, нядаўнія падзеі давялі мяне да глыбокага адчаю, і ўсё ж я не такая няшчасная, як ты. Роспачны, а часам і помслівы выраз на тваім твары прымушае мяне дрыжаць. Але, мілы Віктар, гані гэтыя цёмныя жарсці прэч. Помні пра сяброў, якія ўскладаюць на цябе надзеі. Няўжо мы больш не зможам зрабіць цябе шчаслівым? Ах, пакуль мы любім, пакуль мы шчырыя адно з адным. Тут, на зямлі спакою і красы, у тваёй роднай краіне мы можам зведаць усе мірныя радасці. Што патурбуе наш спакой? Хіба не маглі словы той, якую я цаніў больш за любы іншы дарунак лёсу, прагнаць пачвару, што хавалася ў маім сэрцы? Калі яна гаварыла, я прыхінаўся бліжэй да яе, быццам баючыся, што ў гэты момант разбуральнік скрадзе яе ў мяне. Ні шчырае сяброўства, ні прыгажосць зямлі і неба не ратавалі маю душу ад няшчасця, і нават словы кахання не дапамаглі. Мяне агарнула хмара, непранікальная для дабрадайнага ўплыву. Я быў падобны да параненага аленя, што кульгае ў дзікія нетры, сузірае там стралу, якая пратнула яго і памірае. Часам я мог змагацца з панурым адчаем, які апаноўваў мяне, але потым вір жарсця ў мае душы прымушаў шукаць хоць нейкай палёгкі нясцерпным пакутам у фізічных практыкаваннях і змене месца. Падчас аднаго такога прыступу я раптоўна пакінуў дом і выправіўся ў суседнія альпійскія даліны, імкнучыся ў вечнай прыгажосці тых мясцін забыць пра сябе і свае эфемерныя, бо чалавечыя мукі. Я вырашыў дабрацца да даліны Шамані, бо часта наведваўся туды ў дзяцінстве. Мінула 6 гадоў, я быў знішчаны, але нічога не змянілася ў тых дзікіх і бессмяротных пейзажах. Першую частку шляху я праехаў на кані, а потым наняў больш цягавітага мула. На такіх цяжкапраходных дарогах ён радзей пашкоджвае ногі. Пагода стаяла прыемная, была сярэдзіна жніўня, і са смерці Жустыны, таго сумнага пералому, з якога я адлічваў свае няшчасце, мінула каля 2 месяцаў. Чым больш я паглыбляўся ў цясніну ракі Арф, тым лягчэйшым рабіўся цяжар, што ляжаў на маёй душы. Велічэзныя горы і прорвы, што атачалі мяне з усіх бакоў, гул ракі, што шалёна неслася праз камяні, грукат вадаспадаў, усё сведчыла пра магутнасць Усявышняга, і я пераставаў баяцца і трымцець перад любой істотай, апроч таго, хто стварыў свет і кіраваў стыхіямі, якія я бачыў тут ва ўсёй іх надзвычайнай велічы. Чым вышэй я ўздымаўся, тым больш чароўнай і дзівоснай рабілася даліна. Руіны замкаў, што віселі на парослых соснамі стромах, імклівы Арф, хаціны, што тут і там праглядалі між дрэў, стваралі незвычайнае красы відовішча. Але сапраўдную веліч яму надавалі магутныя Альпы, чые белыя бліскучыя піраміды і купалы ўзвышаліся над усім, нібы належачы іншай зямлі, заселенай невядомай нам расай. Я праехаў праз мост Пелісье, з якога мне адкрылася створаная ракой цясніна, і пачаў уздымацца на навіслую над ёй гару. Хутка я трапіў у даліну Шамані. Гэтая даліна яшчэ больш цудоўная і велічная, але не такая маляўнічая і прыгожая, як даліна Серво, якую я толькі што мінуў. Яе нязменна атачалі высокія заснежаныя горы, але я больш не бачыў старадаўніх развалін і ўраджайных палёў. Вялізныя ледавікі падступалі да самай дарогі, я чуў раскацісты грукат лавіны
і бачыў воблака пылу, што сведчыла пра яе набліжэнне. Над навакольнымі пікамі ўздымаўся Манблан, чароўны і магутны Манблан, і яго надзвычайны купал азіраў з вышыняў усю даліну. У той паездцы мяне наведала даўно забытае дрыготкае адчуванне асалоды. Нейкі паварот дарогі, нейкі новы раптам заўважаны і прыгаданы прадмет абуджалі ўспаміны пра мінулыя дні і бестурботныя радасці дзяцінства. Вятры нашэптвалі нешта суцяшальнае, і маці прырода ўгаворвала мяне больш не плакаць. Але раптам чары рассейваліся, гора зноў скоўвала мяне, і я аддаваўся пакутлівым развагам. Тады я прышпорваў мула, спрабуючы забыць пра ўвесь свет свае страхі і больш за ўсё пра сябе, альбо спешваўся і адчайна кідаўся на траву, абцяжараны жахам і адчаем. Урэшце я дабраўся да вёсачкі Шамані. Мая стомленасць перайшла ў поўнае спусташэнне і душы, і цела. Я крыху пасядзеў ля акна, сузіраючы бледныя маланкі, што гулялі над Манбланам, і слухаючы рокат арва, які шумліва бег уніз. Гэтыя калыханкі залюлялі мае абвостраныя пачуцці, і я, паклаўшы галаву на падушку, адразу ж праваліўся ў сон, блаславіўшы гэты дар забыцця. Раздзел 10. Наступны дзень я прабавіў, бадзяючыся па даліне. Я пастаяў ля вытокаў Арвейрона, што бралі пачатак у ледавіку, які павольна спускаўся з вяршынь, перакрываючы даліну. Перада мной былі абрывістыя схілы вялізных гор, над галавой навісала ледяная сцяна, вакол ляжалі раскіданыя абломкі соснаў, і змрочная цішыня гэтае тронныя залы імператрыцы прыроды парушалася толькі шумам вод ці падзеннем вялікае каменнае глыбы, грукатам лавіны ці раскацістым трэскам назапашанага вякамі лёду, які ў выніку дзеяння нейкіх нязменных законаў час ад часу, быццам крохкая цацка, трушчыўся і ламаўся. Гэтыя вечныя і чароўныя сцэны дарылі мне найвялікшае суцяшэнне, якое я мог прыняць. Яны ўздымалі мяне над дробнымі пачуццямі, і хаця не знішчалі маё гора, прынамсі змякчалі яго і супакойвалі. У нейкай ступені яны адцягвалі ад думак, што абцяжарвалі мяне ўвесь апошні месяц. Увечары я лёг адпачыць, мой сон суправаджалі і падтрымлівалі велічныя вобразы, якія я бачыў цягам дня. Яны сабраліся вакол мяне, чыстая заснежаная горная вяршыня, бліскучы пік, сосны, скалістая пустынная цясніна, арол, які лунаў у аблоках, яны ўсе атачылі мяне і абяцалі спакой. Але куды яны зніклі, калі я прачнуўся? Усё, што натхняла душу, знікла разам са сном, і мае думкі захмарыліся цёмнай меланхоліяй. Дождж ліў, як з вядра. Густая смуга схавала вяршыні гор, і я ўжо не бачыў твараў гэтых магутных сяброў. Але я магу прайсці скрозь туманную завесу і шукаць іх у завоблачным прытулку. Што мне дождж і бура? Майго мула прывялі да дзвярэй, і я вырашыў падняцца на Монтанвер. Я памятаў сваё першае ўражанне ад сустрэчы з гэтым гіганцкім ледавіком, які ніколі не спыняецца. Ён напоўніў мяне надзвычайным захапленнем, што акрыліла душу, і яна ўзнялася ад змрочнага свету да святла і радасці. Сузіранне жахлівага і велічнага ў прыродзе
заўжды рабіла мае думкі больш урачыстымі і прымушала забываць часовыя клопаты жыцця. Я меўся пайсці без правадніка, бо добра ведаў сцежку, а прысутнасць чужаніцы парушыла б велічную адзіноту гор. Схіл гары зусім абрывісты, але сцежка ўвесь час звіваецца, і гэтыя звівы дапамагаюць абысці небяспечныя месцы. Мясціны тыя жудасна самотныя. Можна натрапіць на тысячы слядоў зімовай лавіны. Раскіданыя па зямлі зламаныя дрэвы, адны зусім расшчэпленыя, іншыя выгнутыя, нахіленыя да каменных выступаў гары ці іншых дрэў. Чым вышэй я падымаўся, тым часцей сцежку перасякалі заснежаныя яры, па якіх час ад часу каціліся зверху камяні. Адзін з такіх яроў асабліва небяспечны, бо любы гук, напрыклад, чалавечага голасу, скаланае паветра і можа абрынуць пагібель на галаву таго, хто гаворыць. Сосны тут невысокія і пышныя, а змрочныя і яшчэ больш падкрэсліваюць суворасць ландшафту. Я паглядзеў уніз у даліну, над рэкамі ўздымаўся туман, яны беглі праз яго, а ён густымі клубамі ахутваў горы насупраць, чые вяршыні хаваліся ў аблоках, у той час як з цёмнага неба ліў дождж, узмацняючы змрочнае ўражанне, якое выклікала ўсё навокал. Ах, чаму чалавек хваліцца пачуццямі, што нібыта ўзвышаюць яго над жывёламі? Праз гэта ў яго толькі больш патрэбаў. Калі б нашы пачуцці былі зведзеныя да голаду, смагі і пажадлівасці, мы былі б амаль вольнымі, а так паддаёмся любому павеву ветрыку, любому выпадковаму слову ці ўспаміну, які гэтае слово выклікае. Заснём, ды сны атруцяць наш спакой. Прачнёмся, ды атруціць думка дзень. Ці поўныя мы шчасцем, ці тугой, усё аднойчы паглынае тень. Усё адно, бо радасцям і гору прызначаны заўжды адзін зыход. І заўтра я не той, што быў учора, нязменлівы адзіна змен палёт. Недзе апоўдні я дасягнуў вяршыні. Пэўны час праседзеў на скале, з якой адкрываўся від на ледзяное мора. Смуга хавала і яго, і горы навокал. Раптам ветрык развеяў воблака, і я спусціўся на ледавік. Яго паверхня была вельмі няроўнай, яна ўздымалася, нібы хвалі неспакойнага мора, і сыходзіла ўніз, і яе перарэзвалі глыбокія шчыліны. Ледзяное поле было каля льё шырынёй, але мне спатрэбілася ці не 2 гадзіны, каб перасячы яго. Гара насупраць абрывалася стромкім схілам. Мантанвер быў якраз насупраць, за льё ад мяне, і над ім велічна ўзвышаўся Манблан. Я стаяў у паглыбленні скалы, сузіраючы гэтае цудоўнае і грандыёзнае відовішча. Ледзяное мора, ці хутчэй шырокая ледзяная рака, вілася сярод яго гор васалаў, чые паднябесныя вяршыні віселі над яе залівамі. Ледзяныя бліскучыя пікі ззялі над абломкамі ў сонечным святле. Маё сэрца, што дагэтуль смуткавала, адчула цяпер нешта падобнае да радасці, і я ўсклікнуў: «Душы памерлых! Калі вы сапраўды вандруеце тут, а не спачываеце ў вузкіх ложках, дазвольце мне імгненне гэтага прывіднага шчасця, ці забярыце мяне, свайго таварыша, далей ад усіх радасцяў жыцця». І тут я ўбачыў удалечыні чалавека, які з нечалавечай хуткасцю рухаўся ў мой бок. Ён пераскокваў праз шчыліны ў лёдзе, сярод якіх я так асцярожна ішоў. Калі ён наблізіўся, яго рост падаўся мне надзвычай высокім. Я захваляваўся, адчуў слабасць, уваччу пацямнела, але халодны горны вецер хутка вярнуў мне прытомнасць. Калі чалавек наблізіўся, я пазнаў у ім, якое жудаснае і агіднае відовішча пачвару, якую стварыў. Задрыжаўшы ад жаху і лютасці, я вырашыў дачакацца яго і ўступіць у смяротную бойку. Ён падышоў, і на яго твары адбілася горкая пакута разам з пагардай і злосцю, у той час як яго
Незямная выродлівасць рабіла гэтае відовішча амаль невыносным для чалавечых вачэй. Але я не заўважаў яго пачуццяў. Раз'юшанасць і нянавісць адразу ж пазбавілі мяне мовы. А калі яна вярнулася, я змог толькі агаломшыць яго словамі лютае нянавісці і знявагі. «Ты асмелішся наблізіцца да мяне, д'ябал!» — усклікнуў я. «Няўжо ты не баішся, што моя лютая помста абрынецца на твою няшчасную галаву? Ідзі прэч, подлая нікчэмнасць! Ці лепей заставайся, і я ўтапчу цябе ў пыл! О, калі б я мог, знішчыўшы твою ганебную істоту, ажывіць па-д'ябальску забітых табою ахвяр!» «Я чакаў такога прыёму», — сказаў дэман. «Людзі ненавідзяць няшчасных. І як жа яны мусяць ненавідзець мяне, самага няшчаснага сярод жывых? Нават ты, мой творца, пагарджаеш мной сваім стварэннем. На нас жа з табой яднае вязьмо, якое разарве толькі смерць, твая ці мая. Ты думаеш забіць мяне, але як ты асмельваешся так гуляць з жыццём? Выканай свой абавязак перада мной, і тады я выканаю свой перад табой і ўсім чалавецтвам. Прымі мае ўмовы, і я пакіну ўсіх вас у спакоі, але калі ты адмовішся, я дасыта напаю смерць крывёй тваіх яшчэ жывых сяброў. Агідная пачвара! Ты сапраўды шатан. Твае злачынствы не выкупяць нават пякельныя пакуты. Пракляты нягоднік, ты дакараеш мяне за тое, што я цябе стварыў? Дык падыдзі бліжэй, каб я мог затушыць іскру, якую так неабдуманна запаліў. Мая лютасць не ведала межаў. Я кінуўся на яго, апанаваны ўсімі пачуццямі, якія могуць прымусіць адну істоту замахнуцца на жыццё іншай. Ён лёгка ўхіліўся ад мяне і сказаў: «Супакойся! Малю, выслухай мяне, перш чым абрынуць нянавісць на адданую табе галаву. Ці недастаткова я пакутаваў, што ты хочаш паглыбіць маё няшчасце? Жыццё, хай і поўнае мук, дарагое мне, і я буду яго абараняць. Памятай, ты зрабіў мяне мацнейшым за сябе, я вышэйшы, і мае суставы больш гнуткія. Я не хачу з табой змагацца. Я тваё стварэнне, і гатовы быць мяккім і пакорлівым перад сваім прыродным уладаром і каралём, калі ты выканаеш свой абавязак перада мной. О, Франкенштайн! Няўжо ты будзеш справядлівы да ўсіх апрача мяне, якому твая справядлівасць і нават твая дабрыня і прывязанасць патрэбныя больш за ўсіх? Памятай, я тваё стварэнне. Я мусіў быць тваім адамам, але зрабіўся хутчэй тваім зрынутым анёлам, якога ты беспрычынна пазбаўляеш радасці. Шчасце ёсць усюды, і толькі я нязменна яго пазбаўлены. Я быў шчырым і добрым, але няшчасце зрабіла мяне ліхім. Зрабі мяне шчаслівым, і я зноў буду дабрадзейным. Ідзі прэч! Я не хачу цябе чуць. Паміж намі не можа быць дамоўленасці. Мы ворагі. Ідзі прэч! Ці давай праверым нашу моц убойцу, якой адзін з нас мусіць пасці. Як мне крануць тваё сэрца? Няўжо ніякія маленні не прымусяць цябе зычліва зірнуць на сваё стварэнне, якое просіць дабрыні і спагады? Павер мне, Франкенштайн, я быў добрым. Душа моя поўнілася любоўю і чалавечнасцю. Але я такі адзінокі, няшчасны і адзінокі. Нават ты, мой творца, жахаешся мяне, дык чаго тады чакаць ад іншых, нічым мне не абавязаных?
Яны адрынаюць і ненавідзяць мяне. Пустынныя горы і панурыя ледавікі, вось мой прытулак. Я блукаў тут шмат дзён. Ледзяныя пячоры, якіх толькі я і не баюся, былі маім жытлом, адзіным, якога людзі мне не пашкадавалі. Я радуюся гэтым змрочным нябёсам, бо яны дабрэйшыя да мяне за тваіх братоў людзей. Калі б большасць з іх ведала пра маё існаванне, то зрабіла б тое ж, што і ты, узброілася б, каб мяне знішчыць. Як тады мне не ненавідзець тых, хто ненавідзіць мяне? Я не заключу з ворагамі пагаднення. Я няшчасны, і яны раздзеляць са мной маё гора. Але ў тваёй уладзе ўзнагародзіць мяне і ўратаваць ад бяды не толькі сябе і сваю сям'ю, але і тысячы іншых людзей, а інакш іх паглыне вір мае лютасці. Злітуйся і не грэбуй мною. Выслухай маю гісторыю. І тады пакінь мяне аднаго ці пашкадуй, рассудзіўшы сам, чаго я заслугоўваю, але выслухай. Паводле чалавечых законаў, якімі б крывавымі яны не былі, абвінавачаным дазваляюць сказаць слова ў сваю абарону перад прысудам. Выслухай, Франкенштайн. Ты абвінавачваеш мяне ў забойстве, а сам са спакойным сумленнем хочаш знішчыць уласнае стварэнне. Вось яна, вечная чалавечая справядлівасць. Усё ж я прашу не злітавацца надо мной, а выслухаць, і тады ты зможаш, калі захочаш, зруйнаваць працу сваіх рук. «Чаму ты нагадваеш мне пра абставіны?» – адказаў я. «Якія я хачу забыць, прычынай і няшчасным віноўнікам, якіх я зрабіўся. Хай будзе пракляты той дзень, калі ты, брыдкі д'ябал, упершыню убачыў святло. Хай будуць праклятыя, я кляну сябе, рукі, што стварылі цябе. Ты зрабіў мяне бязмежна няшчасным і пазбавіў сілы вырашаць, правільна я раблю з табой ці не. Ідзі прэч! Вызвалі мяне ад сваёй зненавіднай прысутнасці». «Вось так я вызвалю цябе, мой стваральнік», — сказаў ён і закрыў мне вочы сваімі гнюснымі рукамі, якія я люта адштурхнуў. «Так пазбаўлю цябе ад непрыемнага відовішча. Цяпер ты можаш выслухаць і пашкадаваць мяне. Прашу цябе пра гэта ў імя ўсіх цнотаў, якія я калісьці меў, выслухай маю гісторыю. Але яна доўгая і дзіўная, а надвор'е ў гэтых мясцінах не надта спрыяльнае для твайго слабага цела, таму хадзем у хаціну на гары. Сонца яшчэ высока, і да таго, як яно схаваецца за снежныя вяршыні і асвеціць іншы свет, ты ўсё пачуеш і прымеш рашэнне. Ад цябе залежыць, навечна я адмоўлюся ад таварыства людзей і буду весці бяскрыўднае жыццё, ці зраблюся бізуном для тваіх братоў і неўзабаве знішчу цябе самога». З гэтымі словамі ён прайшоў праз льды. Я за ім. Маё сэрца перапаўнялі пачуцці, і я не адказаў яму, але, ідучы следам, перабраў усе яго аргументы і вырашыў прынамсі выслухаць яго гісторыю. Маё рашэнне часткова падмацоўвала цікаўнасць, але найперш спачуванне. Я падазраваў яго ў забойстве свайго брата і прагнуў пацвердзіць ці абвергнуць гэтую гіпотэзу. Апроч таго, я ўпершыню адчуў абавязак стваральніка перад сваім стварэннем і зразумеў, што мусіў спярша паклапаціцца пра яго шчасце, а не абвінавачваць у злачынствах. Усё гэта падштурхнула мяне пагадзіцца на яго просьбу. Такім чынам мы мінулі ледзяное поле і падняліся на гару насупраць. Паветра было халодным, зноў пачаўся дождж, і мы ўвайшлі ў хаціну. Мой вораг радасны, я пануры з цяжкім сэрцам. Але я пагадзіўся слухаць. Сеў ля запаленага маім агідным спадарожнікам агню, і ён
пачаў сваю гісторыю. Раздел 11. Я з цяжкасцю ўспамінаю пачатак свайго жыцця. Усе падзеі таго часу здаюцца мне блытанымі і цьмянымі. Дзіўнае мноства пачуццяў напоўніла мяне, і я ў адно імгненне пачаў бачыць, адчуваць, чуць і заўважаць пахі. Прайшло шмат часу, перш чым я змог адрозніваць адчуванні. Я прыгадваю, што паступова моцнае святло пачало ўздзейнічаць на мае нервы, і мне давялося заплюшчыць вочы. Тады мяне агарнула цемра, і я захваляваўся, але адразу ж зноў, як цяпер думаю, адкрыў вочы, і на мяне зноў пралілося святло. Я кудысьці пайшоў, здаецца, уніз, і тады зразумеў, што мае пачуцці моцна змяніліся. Спачатку мяне атачалі цёмныя невыразныя прадметы, недасяжныя для дотыку і позірку. Але я ўжо ведаў, што магу свабодна хадзіць і пераадольваць ці абыходзіць перашкоды. Святло і спёка, што стамлялі мяне падчас хадзьбы, ціснулі ўсё больш, і я пачаў шукаць цень. Знайшоў я яго ў інгальштадтскім лесе, дзе лёг і адпачываў ля ручая, пакуль мяне не адолелі голад і смага. Яны развеялі маю дрымоту, і я з'еў колькі ягад, якія знайшоў на кустах і зямлі. Смагу я наталіў вадой з ручая, а пасля зноў лёг і заснуў. Калі я прачнуўся, было цёмна. Я змёрз і, напалову спалохаўшыся, інстынктыўна адчуў самоту. Яшчэ ў тваім доме я, спазнаўшы холад, накінуў на сябе нейкую адзежыну, але яна не абараняла мяне ад начной расы. Я быў бедны, бездапаможны і няшчасны, нічога не ведаў і не разумеў, але адчуваў, што з усіх бакоў на мяне нападае боль, а таму сеў і заплакаў. Хутка ў нябёсах з'явілася мяккае святло, і гэта мяне парадавала. Я ўскочыў і пачаў назіраць за ззяннем, што ўздымалася між дрэў. Я глядзеў на яго з цікаўнасцю. Яно рухалася паволі, але ўжо асвятляла маю сцежку. Я зноў узяўся шукаць ягады. Мне было холадна, але пад адным з дрэў я знайшоў вялікі плашч, захутаўся ў яго і сеў на зямлю. У мяне не было пэўных думак. Усё ў галаве блыталася. Я адчуваў святло, і голад, і смагу, і цемру. Незлічоныя гукі звінелі ў вушу, з усіх бакоў мяне луналі розныя пахі. Адзіным, што я вылучаў, быў яркі месяц, і я з асалодай глядзеў на яго. Ноч колькі разоў змянілася днём, і начное свяціла істотна зменшылася, калі я навучыўся адрозніваць адны свае пачуцці ад іншых. Я паволі пачаў усведамляць, што ёсць чыстая плынь, якая дае мне ваду, і ёсць дрэвы, якія даюць цень. Я з захапленнем высветліў, што прыемныя гукі, якія я так часта чуў, ідуць з горлачкаў маленькіх крылатых істот, якія часта мільгалі паміж маімі вачыма і святлом. Я пачаў больш пільна назіраць за рэчамі вакол сябе і заўважаць межы бліскучага светлага даху над сабой. Часам я беспаспяхова пераймаў прыемныя гукі птушак, часам па-свойму спрабаваў выказаць уласныя пачуцці, але грубыя няўцямныя гукі пужалі мяне, і я змаўкаў.
Месяц знік і пасля зноў з'явіўся, але быў ужо меншым, а я ўсё яшчэ жыў у лесе. Мае пачуцці на той момант аформіліся, і кожны дзень у галаве з'яўляліся новыя думкі. Вочы прызвычаіліся да святла і навучыліся ўспрымаць розныя формы. Я адрозніваў насякомае ад расліны, а хутка і адну расліну ад іншай. Я зразумеў, што верабей выдае толькі рэзкія гукі, а дрозд чароўныя і прыемныя. Аднаго дня, пакутаючы ад голаду, я знайшоў вогнішча, пакінутае валацугамі, і быў у захапленні ад яго цяпла. Шчаслівы я засунуў руку ў вуглі і тут жа з крыкам болю яе адхапіў. Як дзіўна, падумаў я, адна і тая ж прычына можа выклікаць такія супярэчлівыя наступствы. Я пачаў разглядаць, з чаго складаецца вогнішча, і на сваю радасць убачыў у ім дрэва. Я хутка сабраў некалькі галінак, але яны былі сырыя і не гарэлі. Расчараваны я сеў каля агню і доўга сузіраў яго. Сырое дрэва, якое я паклаў побач, хутка высохла і таксама загарэлася. Я задумаўся над гэтым і, дакрануўшыся да розных галінак, зразумеў прычыну і пачаў збіраць дрэва, каб высушыць яго і забяспечыць сябе цяплом. Калі прыйшла ноч і быў час класціся спаць, я страшэнна баяўся, што маё вогнішча знікне. Я асцярожна накрыў яго сухім дрэвам і лісцем, зверху паклаў вільготнае галлё, а пасля, расцяліўшы плашч, лёг на зямлю і заснуў. Зранку я прачнуўся, і першым маім клопатам было праверыць вогнішча. Я расцерушыў яго, і лёгкі ветрык хутка раздзьмуў полымя. Я заўважыў і гэта, і прыдумаў веер з галінак, якім раздзімаў вуглі, калі яны амаль згасалі. Калі зноў прайшла ноч, я з прыемнасцю ўбачыў, што агонь не толькі грэе, але і дае святло, а таксама можа быць карысным для гатавання. Я знайшоў рэшткі ежы, падсмажанай вандроўнікамі. Яны былі смачнейшыя за сабраныя з кустоў ягады. Я паспрабаваў такім чынам прыгатаваць і свае харчы, паклаўшы іх на вуглі. Ягады ад гэтага сапсаваліся, а арэхі і карані зрабіліся нашмат лепшымі. Ежы між тым меншала, і часта я цэлы дзень марна шукаў хоць колькі жалудоў, каб сцішыць пакуты голаду. Зразумеўшы гэта, я вырашыў знайсці іншае месца, дзе было б лягчэй задавальняць свае сціплыя патрэбы. Я перажываў, што давядзецца пакінуць вогнішча, якое я знайшоў выпадкова і не ведаў, як яго стварыць нанова. Некалькі гадзін я сур'ёзна абдумваў гэтую цяжкасць, але быў вымушаны кінуць усе спробы ўзяць яго з сабой і, загарнуўшыся ў плашч, пайшоў праз лес услед за вечаровым сонцам. Так я ішоў 3 дні і ўрэшце адшукаў адкрытае месца. Мінулай ноччу выпала шмат снегу, і палі былі белымі. Відовішча гэтае засмучала мяне, і мае ногі мерзлі праз халоднае і вільготнае рэчыва, што пакрывала зямлю. Было каля 7 раніцы, і я прагнуў ежы і прытулку. Урэшце я заўважыў на ўзгорку маленькую хацінку, пабудаваную, відаць, для нейкага пастуха. Такога я яшчэ не бачыў і таму цікаўна агледзеў пабудову. Яе дзверы былі адчыненыя, і я ўвайшоў. Ля агню сядзеў стары і гатаваў сняданак. Ён павярнуўся, пачуўшы гук, і, пабачыўшы мяне, голасна крыкнуў, выскачыў з хаткі і пабег палямі з такой хуткасцю, на якую яго слабае цела здавалася няздольным. Яго аблічча, непадобнае да ўсяго, што я бачыў раней, і яго ўцёкі здзівілі мяне. Але хатка мяне зачаравала. Сюды не траплялі снег і дождж, падлога была сухой. Хаціна падалася мне такім цудоўным і раскошным прытулкам, якім стаўся пандэмоніум для пякельных дэманаў пасля пакут у вогненным возеры. Я прагна знішчыў рэшткі сняданку, які складаўся з хлеба, сыру, малака і віна.
Апошняе мне, аднак, не спадабалася. Тады, стомлены ўшчэнт, я лёг на салому і заснуў. Прачнуўся я апоўдні, і зачараваны цеплынёй сонца, якое асвятляла белую зямлю, вырашыў працягнуць падарожжа. Склаўшы рэшткі сялянскай ежы ў знойдзеную тут жа торбу, я некалькі гадзін ішоў праз палі і да заходу сонца выйшаў да вёскі. Якой чароўнай яна мне падалася! Я па чарзе захапляўся хацінкамі, акуратнымі дамкамі і велічнымі маёнткамі. Гародніна на градках, малако і сыр, якія я бачыў у вокнах некаторых дамоў, абудзілі мой апетыт. Я зайшоў у адзін з найлепшых дамоў, але не паспеў і пераступіць парогу, як дзеці закрычалі, адна з жанчын страціла прытомнасць. Уся вёска ўзрушылася. Хтосьці збег, хтосьці напаў на мяне, і вось я, пабіты камянямі і іншай падручнай зброяй, кінуўся ў поле наўцёкі і з жахам схаваўся ў невялікім хляўку, зусім пустым і вартым жалю пасля тых палацаў, што я пабачыў у вёсцы. Хлявок, праўда, прылягаў да ахайнага і мілага дамка, але, навучаны горкім досведам, я туды не пайшоў. Мой прытулак быў драўляны і такі нізкі, што я ледзь змяшчаўся там седзячы. Падлога была земляная, без драўлянага насцілу. Затое сухая, і хаця праз незлічоныя шчыліны дзьмуў вецер, я палічыў гэтую хацінку добрай схованкай ад дажджу і снегу. Там я і лёг адпачываць. Шчаслівы, што знайшоў прыстанак, хай сабе і такі нікчэмны, ад непагоды, і асабліва ад жорсткасці людзей. На світанні я выпаўз са свайго заканурка, каб паглядзець на суседні дамок і высветліць, ці змагу я заставацца ў сваёй хованцы далей. Яна размяшчалася ля задняй сцяны дамка паміж свінушнікам і чыстай сажалкай. З аднаго боку хлявок быў адкрыты. Так я ў яго і запоўз. Я заклаў усе шчыліны, праз якія мяне можна было ўбачыць, камянямі і дрэвам, але так, каб іх можна было прыбраць і вылезці. Цяпер святло трапляла да мяне толькі праз свінушнік, але гэтага было дастаткова. Уладкаваўшы так сваё жытло і заслаўшы яго свежай саломай, я схаваўся, бо ўбачыў удалечыні чалавечую постаць. Я занадта добра памятаў прыгоды мінулыя ночы, каб даверыцца незнаёмцу. Але перад гэтым я забяспечыў сваё існаванне на дзень, скраў бохан грубага хлеба і кубак, піць з якога было зручней, чым з прыгаршчы. Я набраў у яго вады ля самай схованкі. Падлога была крыху прыпаднятай, таму сухой, а дзякуючы блізкасці да коміна, яшчэ і досыць цёплай. Так сябе забяспечыўшы, я вырашыў застацца ў хаціне, пакуль новыя абставіны не змусяць мяне змяніць рашэнне. Гэта быў сапраўдны рай у параўнанні з маім былым прытулкам, халодным лесам, дзе з галін сыпаліся кроплі і зямля была сырая. Я за салодай з'еў сняданак і збіраўся ўжо адсунуць загарадку, каб пайсці па ваду, як раптам пачуў крокі. І ў шчылінку ўбачыў дзяўчо з вядром на галаве, што ішло міма майго хляўка. Дзяўчына была зусім юная і пяшчотная, не такая, як бачаныя мной сялянкі і служанкі з фермаў. Яна выглядала цярплівай, але сумнай, і была проста апранутая у грубую блакітную спадніцу і ільняную блузу, а яе светлыя валасы былі заплеценыя ў касу і нічым не ўпрыгожаныя. Яна знікла, але праз чвэрць гадзіны вярнулася, і цяпер яе вядро было поўнае малака. Пакуль яна з цяжкасцю цягнула сваю ношу, ёй насустрач выйшаў малады чалавек. Выраз яго твару быў зусім прыгнечаны. Вымавіўшы нешта сумнае, ён забраў у яе вядро і сам панёс яго ў хату. Яна пайшла за ім, і яны абое зніклі. Неўзабаве я зноў убачыў юнака з інструментамі ў руках, ён ішоў праз поле за хатай. Дзяўчына таксама працавала то ў хаце, а то і на дварэ.
Агледзеўшы сваё жытло, я ўбачыў, што раней на яго выходзіла акно дамка, але цяпер яго забілі дошкамі. У адной з іх я знайшоў маленькую, ледзь заўважную шчылінку, у якую мог з цяжкасцю зазірнуць. Праз яе быў відаць маленькі пакойчык, чыста выбелены, але амаль без мэблі. У куце, каля невялікага агню, сядзеў стары, у адчаі апусціўшы галаву на рукі. Дзяўчына спачатку завіхалася ў хаце, а пасля выцягнула з камоды рукадзелле і села ля старога, а той узяў інструмент і пачаў граць, ствараць гукі, мілейшыя за спевы драздаці салаўя. Гэта было чароўнае відовішча нават для такога небаракі, як я, які ніколі дагэтуль не бачыў нічога прыгожага. Сівыя валасы і высакародны твар старога выклікалі пашану, а абыходлівасць дзяўчыны любоў. Ён граў салодкую і маркотную мелодыю, якая, як я бачыў, выклікала слёзы на вачах мілае слухачкі, якіх ён не заўважаў, пакуль яна гучна не зарыдала. Тады ён нешта вымавіў, і цудоўнае стварэнне кінула працу і ўкленчыла перад ім. Ён узняў яе і усміхнуўся з такой дабрынёй і любоўю, што я адчуў новае магутнае хваляванне, сумесь болю і радасці, якой я не ведаў раней ні ад голаду, ні ад холаду, ні ад цеплыні, ні ад ежы. І я адышоў ад акна, не здольны гэта вытрымаць. Неўзабаве вярнуўся юнак з вязанкай дроў. Дзяўчына сустрэла яго ў дзвярах, дапамагла зняць ношу і, узяўшы крыху дроў у дом, падкінула іх у агонь. Потым яны адышлі ў кут, і ён паказаў ёй вялікі боханы кавалак сыру. Яна, відаць, узрадавалася і пайшла да градак па нейкія карэньчыкі і агародніну, якія пасля кінула ў ваду і паставіла на агонь. Пасля зноў узялася за рукадзелле, а юнак тым часам пайшоў у агарод і пачаў капаць і выцягваць карэнне. Недзе праз гадзіну яна выйшла да яго, і яны разам вярнуліся ў дамок. Стары ў гэты час сядзеў занураны ў думкі, але калі яны вярнуліся, падбадзёрыўся, і яны селі есці. Абед хутка знік. Дзяўчына зноў пачала завіхацца. Стары на некалькі хвілін выйшаў на сонца, абапіраючыся на руку юнака. Немагчыма перадаць прыгажосць кантрасту паміж гэтымі годнымі людзьмі. Адзін быў стары і сівы, з высакародным і прыязным абліччам. Другі стройны і зграбны, з правільнымі рысамі, але надзвычай сумным і прыгнечаным поглядам і выразам твару. Стары вярнуўся ў хату, а юнак узяў нейкія, не тыя, што зранку прылады працы, і пайшоў у палі. Хутка надышла ноч, але, на маё здзіўленне, жыхары дамка прадоўжылі дзень, запаліўшы свечкі, і я ўзрадаваўся, што заход не паклаў канец маёй асалодзе назіраць за суседзямі. Заняткаў моладзі я не разумеў. Стары ж узяў інструмент, што нараджаў боскія гукі, якія зачаравалі мяне зранку. Калі ён скончыў, юнак пачаў не граць, а выдаваць манатонныя гукі, непадобныя ні да грання старога, ні да птушыных спеваў. Потым я даведаўся, што ён чытаў у голас, але тады я яшчэ нічога не ведаў пра навуку слоў і літар. Прабавіўшы некаторы час за гэтымі заняткамі, сям'я загасіла святло і пайшла, як я зразумеў, спаць.
Раздзел 12. Я ляжаў на саломе, але не мог заснуць, згадваючы падзеі мінулага дня. Што больш за ўсё мяне ўразіла, дык гэта ціхамірнасць тых людзей. Я хацеў далучыцца да іх, але не асмельваўся. Я надта добра памятаў, як цкавалі мяне жорсткія вяскоўцы, і таму, думаючы, што рабіць далей, вырашыў пакуль перачакаць у хляўку, каб паназіраць за гэтымі людзьмі і паспрабаваць зразумець матывы іх паводзін. На наступны дзень жыхары дамка падняліся раней за сонца. Дзяўчына пачала завіхацца па гаспадарцы і гатаваць ежу, а хлопец пасля сняданку сышоў. Дзень мінуў у тых жа занятках, што і папярэдні. Юнак працаваў у палях, дзяўчына дома. Стары, я хутка даўмеўся, што ён сляпы, прысвячаў вольны час музыцы ці развагам. Нішто не можа зраўняцца з павагай і любоўю, што выказвалі годнаму старому маладыя жыхары дамка. Яны пяшчотна дарылі яму ўсе магчымыя знакі ўвагі, і ён адказваў ім цёплымі усмешкамі. Але зусім шчаслівымі яны не былі. Хлопец і дзяўчына часта адасабляліся і, здаецца, плакалі. Я не разумеў прычыны іх смутку, хаця глыбока ім спачуваў. Калі такія чароўныя істоты няшчасныя, то што казаць пра мяне, недасканалага і адзінокага? І ўсё ж чаму гэтыя пяшчотныя стварэнні няшчасныя? У іх цудоўны дом, такім ён прынамсі мне падаваўся, і усялякая раскоша. Агонь, які грэе іх, смачная ежа, каб наталіць голад. Яны добра апранутыя, а галоўнае, маюць шчасце бачыць адно аднаго, размаўляць, штодня абменьвацца позіркамі, поўнымі любові і прыязнасці. Што значаць іх слёзы? Няўжо яны сапраўды адчуваюць боль? Спачатку я не мог адказаць на гэтыя пытанні, але час і пільная ўвага дапамаглі мне патлумачыць тое, што на першы погляд здавалася загадкай. Мінула шмат часу, перш чым я зразумеў адну з прычын няшчасця гэтае мілае сям'і. Беднасць. Яны надзвычай пакутавалі ад гэтага ліха. Усю іх ежу складала гародніна з градак і малако ад каровы, якога было вельмі мала ўзімку, калі гаспадары ледзь здабывалі для яе харч. Яны, напэўна, часта мучыліся ад голаду, асабліва маладыя. Бывала, яны ставілі ежу перад старым, нічога не пакінуўшы сабе. Такая дабрыня асабліва мяне ўразіла. Я прызвычаіўся красці ў іх уночы нешта на пракорм, але, зразумеўшы, што так я павялічваю іх пакуты, пачаў абмяжоўвацца ягадамі, арэхамі і каранямі, што знаходзіў у суседнім лесе. Таксама я знайшоў спосабы дапамагчы ім у працы. Заўважыўшы, што большую частку дня юнак збірае для сям'і дровы, я пачаў браць ноччу яго прылады, прызначэнне якіх хутка зразумеў і прыносіў ім запас на некалькі дзён. Памятаю, калі я ўпершыню гэта зрабіў, дзяўчына, адчыніўшы зранку дзверы, вельмі ўразілася, пабачыўшы гэтулькі дроў. Яна гучна вымавіла некалькі слоў, і да яе падышоў юнак, які таксама здзівіўся. Я з радасцю ўбачыў, што таго дня ён у лес не хадзіў, а працаваў у хаце і на агародзе. Неўзабаве я зрабіў яшчэ важнейшае адкрыццё. Я зразумеў, што гэтыя людзі з дапамогай вымаўленых гукаў перадаюць адно аднаму веды і пачуцці. Я заўважыў, што словы выклікаюць на тварах слухача радасць ці боль, усмешку ці смутак. Гэта была боская навука. Я прагнуў авалодаць ёю. Але спробы мае былі марнымі. Яны гаварылі хутка, і іх словы не мелі відавочныя сувязі з бачнымі рэчамі, а таму я не мог знайсці ключ да гэтае таямніцы. Аднак, дзякуючы намаганням, я, пражыўшы ў хляўку некалькі змен месяца, вывучыў назвы некаторых рэчаў, якія выкарыстоўваліся часцей за ўсё. Агонь, малако, хлеб,
дровы. Вывучыў я і імёны насельнікаў дамка. Юнак і дзяўчына мелі па некалькі імён, стары ж толькі адно — бацька. Дзяўчына звалася сястра ці Агата, хлопец Фелікс, брат ці сын. Я не магу перадаць радасці, з якой я дазнаваўся пра сэнс гэтых гукаў і вучыўся іх вымаўляць. Я вылучыў і колькі іншых слоў, пакуль не разумеючы іх сэнсу. Добры, даражэнькі, няшчасны. Так я правёў зіму. Ціхамірнасць і прыгажосць жыхароў дамка прывязалі мяне да іх. Калі яны былі няшчасныя, я таксама сумаваў. Калі радаваліся, радаваўся і я. Апроч іх я амаль нікога не бачыў, і калі да іх прыходзілі госці, іх грубасць і рэзкасць толькі падкрэслівалі перавагі маіх сяброў. Стары, як я бачыў, часта спрабаваў падтрымаць дзяцей, так ён часта іх называў, угаворваў іх прагнаць смутак. Ён казаў ім нешта бадзёрае з такой дабрынёй, што яна кранала нават мяне. Агата слухала яго з павагай, і часам яе вочы напаўняліся слязамі, якія яна спрабавала незаўважна выцерці, але звычайна пасля размоў з бацькам яе голас і твар рабіліся весялейшымі. З Феліксам усё было іначай. Ён заўжды быў сярод іх самым сумным, і нават мае неспрактыкаваныя вочы заўважалі, што ён мучыцца глыбей за ўсіх. Але калі яго твар быў больш змрочным, то голас больш бадзёрым за голас сястры, асабліва калі ён звяртаўся да старога. Я магу бясконца прыводзіць прыклады высакароднасці гэтых мілых людзей. Нават пакутаючы ад беднасці і нястачы, Фелікс прынёс з сястры першую маленькую белую кветачку, якая прабілася праз снег. Уранку, калі Агата яшчэ не прачнулася, ён расчышчаў ёй ад снегу сцежку да хлява, прыносіў вады са студні і дроў з паветкі, запас якіх на яго нязменнае здзіўленне увесь час папаўняла чыясьці нябачная рука. Днём ён, відаць, часам працаваў на суседняга фермера, бо сыходзіў надоўга да самага абеду і не прыносіў дроў. Іншым разам ён працаваў у агароддзе, але паколькі ўзімку працы там было няшмат, ён чытаў уголас старому і Агаце. Спачатку гэтае чытанне збівала мяне з панталыку, але потым я зразумеў, што падчас яго ён выдаваў такія ж гукі, што і пры размове. З гэтага я зрабіў выснову, што ён разумее знакі на паперы і захацеў таксама іх зразумець, але як? Я ж не разумеў нават гукаў, якія гэтыя знакі абазначалі. Хоць у гэтай навуцы я і прасунуўся, маіх ведаў не хапіла б нават, каб зразумець хоць якую размову, а я ж стараўся з усіх сіл. Нягледзячы на тое, што я марыў адкрыцца жыхарам дамка, было не варта рабіць гэта, пакуль я не авалодаю мовай. А калі тое здарыцца, яны, магчыма, не звернуць увагі на маю пачварнасць, якую я асэнсаваў дзякуючы кантрасту, што ўвесь час быў перад маімі вачамі. Я захапляўся дасканалымі абліччамі жыхароў дамка, іх грацыяй, красой і далікатнымі тварамі. І як жа я жахнуўся, пабачыўшы ў лужыне сябе. Спачатку я адхіснуўся, не верачы, што ў люстранай паверхні адбіўся менавіта я. Але калі пераканаўся, што гэтая пачвара я і ёсць, мяне перапоўнілі горкая крыўда і адчай. Я яшчэ не разумеў фатальных наступстваў свае выродлівасці. Сонца прыгравала мацней. Дзень падаўжаўся, снег знік, і я ўбачыў голыя дрэвы і чорную зямлю. З гэтага часу у Фелікса было больш працы, і пагроза голаду знікла. Іх ежа, як я потым зразумеў, была грубай, але карыснай, і цяпер яе хапала.
На градках прабілася некалькі новых раслін, якія яны гатавалі. З кожным днём з'яўлялася ўсё больш добрых знакаў. Штодня апоўдні стары гуляў, абапіраючыся на сына, калі толькі не было дажджу, так яны казалі, калі з неба лілася вада. Такое здаралася часта, але моцны вецер хутка сушыў зямлю, і надвор'е рабілася больш прыемным. Мой лад жыцця ў хляўку не мяняўся. Зранку я назіраў за заняткамі сваіх сяброў, а калі яны разыходзіліся па справах, клаўся спаць. Рэшту дня зноў назіраў. Калі яны засыналі, а ў небе свяцілі зоркі і месяц, я ішоў у лес і шукаў ежы для сябе і дроў у хату. Вярнуўшыся, чысціў, калі гэта было трэба, сцежку ад снегу, і рабіў тое, што звычайна рабіў Фелікс. Потым я даведаўся, што праца, зробленая нябачнай рукой, вельмі дзівіць іх. Раз ці два я чуў словы «добры дух» і «цуд», але не разумеў іх значэння. Мая галава працавала ўсё лепш. Я прагнуў зразумець, чаго хочуць і што адчуваюць гэтыя мілыя стварэнні. Хацеў ведаць, чаму Фелікс такі няшчасны, а Агата такая сумная. Я, дурань, спадзяваўся, што магу вярнуць гэтым годным людзям шчасце. Калі я спаў ці бадзяўся па лесе, перад маімі вачыма стаялі вобразы паважнага сляпога бацькі, пяшчотнае Агаты і выдатнага Фелікса. Я глядзеў на іх, як на найвышэйшых істот, што трымаюць у руках мой лёс. Тысячы разоў я ўяўляў, як з'яўлюся перад імі і як яны мяне прымуць. Я думаў, як яны будуць гідзіцца мяне, пакуль я добрымі паводзінамі і цёплымі словамі не заслужыў іх прыхільнасць, а потым і любоў. Такія думкі радавалі мяне і натхнялі з новымі сіламі вывучаць мовы. Мае галасавыя звязкі былі грубымі, але падатлівымі. І хаця голас мой не быў падобны да іх мяккіх музычных галасоў, я даволі лёгка вымаўляў тыя словы, што разумеў. Гэта было як у байцы Ла Фантена пра асла і хатняга сабачку. І я думаю, што сціплы асёл, прыязны, але грубаваты, заслужыў лепшае стаўленне, чым удары і лаянка. Прыемныя дожджыкі і вясновая цеплыня вельмі змянілі зямлю. Людзі, што датуль быццам хаваліся па норах, рассеяліся па палях і пачалі іх абрабляць. Весялей заспявалі птушкі, а на дрэвах пачало распускацца лісце. Шчаслівая, шчаслівая зямля! Яшчэ нядаўна халодная, бясплодная і сырая, яна зрабілася цяпер годным прытулкам для багоў. Хараство прыроды радавала маю душу. Мінулае знікла з маёй памяці, цяперашні дзень абяцаў спакой, а будучыня расквечвалася прамянямі надзеі і чаканнем шчасця.
Раздел 13. І вось я набліжаюся да самае кранальнае часткі свае гісторыі. Зараз я раскажу пра падзеі, якія зрабілі мяне такім, якім я ёсць. Вясна хутка змяняла свет, надвор'е паляпшалася, неба рабілася бязвоблачным. Мяне здзіўляла, як нядаўняя маркотная пустэча расквечвалася найпрыгажэйшымі кветкамі і зелянела. Тысячы чароўных водараў і дзівосных відовішчаў радавалі і асвяжалі мае пачуцці. Быў адзін з тых дзён, калі мае сябры адпачывалі ад працы. Стары граў на гітары, а дзеці яго слухалі. На твары Фелікса я бачыў меланхолію. Ён часта ўздыхаў, і аднаго разу бацька нават спыніў гранне. Я зразумеў, што ён ведае, чаму сын сумуе. Фелікс адказаў яму вясёлым тонам, і стары вярнуўся да музыкі, але тут нехта пагрукаў у дзверы. За дзвярыма стаяла лэдзі, што прыехала верхам. Яе суправаджаў вясковец. На ёй быў цёмны строй і шчыльны чорны вэлюм. Агата нешта ў яе спытала, і незнаёмка пяшчотна назвала імя Фелікса. У яе быў меладычны голас, але ён адрозніваўся ад галасоў маіх сяброў. Пачуўшы яе, Фелікс падбег да лэдзі, яна ж, пазнаўшы яго, адкінула вэлюм, і я ўбачыў твар анёльскае прыгажосці. Яе валасы былі чорныя, як смоль, і па-майстэрску заплеценыя. Вочы цёмныя, пяшчотныя і жывыя, рысы твару правільныя, стан стройны, а шчокі чароўна-ружовыя. Здавалася, яе прыезд бязмежна ўзрадаваў Фелікса. З яго твару зніклі сляды смутку, і хлопец вокам гненна заззяў над звычайнай радасцю, на якую я не лічу яго здольным. Яго вочы заблішчэлі, а да шчок прыліла кроў. У той момант я падумаў, што ён такі ж прыгожы, як незнаёмка. Яе ж, здавалася, перапаўнялі іншыя пачуцці. Выцершы з вачэй некалькі слязінак, яна падала Феліксу руку, і той захопленна пацалаваў яе, назваўшы незнаёмку, калі я правільна пачуў, сваёй чароўнай арабкай. Яна яго, здаецца, не зразумела, але усміхнулася. Ён дапамог ёй спешыцца, адпусціў правадніка і павёў у дамок. Тут ён перамовіўся аб чымсьці з бацькам, і маладая незнаёмка ўкленчыла перад старым і хацела пацалаваць яго руку, але той падняў дзяўчыну і пяшчотна абняў. Хутка я зразумеў, што хоць незнаёмка выразна вымаўляе нейкія гукі і, відаць, мае сваю мову, яна не разумее жыхароў дамка, а тыя не разумеюць яе. Яны тлумачыліся знакамі, якіх я расшыфраваць не мог, але бачыў, што яе прысутнасць прынесла ім радасць, прагнаўшы смутак, як сонца праганяе ранішнюю смугу. Асабліва шчаслівым выглядаў Фелікс, які захопленымі усмешкамі вітаў сваю арабку. Агата, заўжды ветлая Агата, цалавала чароўнай незнаёмцы рукі і, паказваючы на брата, знакамі тлумачыла, як ён сумаваў. Так мінула некалькі шчаслівых гадзін, і з іх твараў не знікала радасць, прычын якое я не разумеў. Пачуўшы, што незнаёмка часта паўтарае адны і тыя ж словы, я здагадаўся, што яна спрабуе вывучыць іх мову. І мне ў галаву прыйшла думка, што я магу гэтым скарыстацца. На першым уроку яна запомніла 20 слоў, большасці з якіх я ўжо, праўда, ведаў, затое астатнія былі для мяне новымі. Увечары Агата і арабка рана пайшлі спаць. На развітанне Фелікс пацалаваў незнаёмцы руку і сказаў «Дабранач, любая Сафі». Пасля ён яшчэ доўга сядзеў і гутарыў з бацькам, і з частага паўтарэння яе імені я зразумеў, што прадметам гаворкі была чароўная госця. Я прагнуў зразумець іх і рабіў для гэтага ўсё, што мог, але гэта было немагчыма. Наступным ранкам Фелікс пайшоў на працу. А калі Агата дарабіла свае штодзённыя справы, арабка села ля ног старога і, узяўшы яго гітару, зайграла такія чароўныя і прыгожыя мелодыі,
што я не змог стрымаць сумных і салодкіх слёз. Яна заспявала, і яе голас пераліваўся багатымі інтанацыямі, уздымаючыся і заціхаючы. Так спявае ў лесе салавей. Скончыўшы, яна перадала гітару Агаце, якая спачатку аднеквалася, пасля ж сыграла просты матыўчык і міла, зусім не так дзівосна, як госця, сабе падпела. Стары, відаць, быў у захапленні, сказаў некалькі слоў, якія Агата паспрабавала патлумачыць Сафі. Ён хацеў выказаць, як яна парадавала яго сваім спевам. Дні міналі гэтак жа мірна, як і раней. З той адзінай розніцай, што на тварах маіх сяброў радасць заняла месца смутку. Сафі заўжды была вясёлай і шчаслівай, мы з ёй хутка прасоўваліся ў вывучэнні мовы, так што праз 2 месяцы я ўжо разумеў амаль усё, што казалі мае дабрадзеі. Тым часам чорная зямля пакрылася травой, і гэты зялёны дыван запярэсціўся прыемнымі на выгляд і пах незлічонымі кветкамі, што месячнымі начамі свяціліся ў лесе бледнымі зоркамі. Сонца рабілася ўсё гарачэйшым, ночы яснымі і водарнымі, і мае начныя бадзянні зрабіліся сапраўднай асалодай, хоць і істотна скараціліся, бо сонца заходзіла пазней і ўставала раней, а я не хацеў выходзіць на дзённае святло, памятаючы цкаванне ў першай вёсцы, куды зайшоў. Цэлымі днямі я ўважліва слухаў размовы, каб як мага хутчэй авалодаць мовай, і мог пахваліцца большым поспехам, чым арабка, якая яшчэ мала разумела і гаварыла з моцным акцэнтам, у той час як я разумеў і мог паўтарыць амаль любое з вымаўленых слоў. Удасканальваючы мову, я вывучаў і таямніцы літар, якія тлумачылі арабцы, і не пераставаў здзіўляцца і захапляцца. Фелікс вучыў Сафі па кнізе Вальнея «Руіны імперыі». Я б ніколі яе не зразумеў, калі б Фелікс, чытаючы, не даваў падрабязных тлумачэнняў. Ён абраў гэтую кнігу, бо яе стыль імітаваў усходніх аўтараў. Дзякуючы ёй я крыху даведаўся пра гісторыю і многія імперыі, што існуюць цяпер у свеце. Яна расказала мне пра звычаі, урады і рэлігіі розных нацый. Я чуў пра марудлівых азіятаў, пра бязмежны творчы геній і розум грэкаў, пра войны і цудоўныя цноты ранніх рымлянаў, іх наступны заняпад і пра развал магутнай імперыі, пра рыцарства, хрысціянства і каралёў. Я дазнаўся пра адкрыццё Амерыкі і разам з Сафі плакаў над няшчасным лёсам яе карэнных насельнікаў. Гэтыя цудоўныя гісторыі напаўнялі мяне дзіўнымі пачуццямі. Няўжо чалавек насамрэч такі магутны, цнотны і велічны, і такі заганны і нізкі? Ён здаваўся то нашчадкам злой сілы, то амаль богападобным увасабленнем усяго высакароднага. Быць вялікім і дабрадзейным чалавекам мусіла быць для разумнай істоты найвялікшым гонарам. Быць подлым і заганным, а такімі былі многія героі кнігі, здавалася мне самым жудасным падзеннем, жахлівейшым за лёс сляпога крата ці нікчэмнага чарвяка. Я доўга не мог зразумець, як чалавек можа забіваць іншых і для чаго існуюць законы і ўрады, але даведаўшыся больш падрабязна пра заганы і кровапраліцці, перастаў здзіўляцца і адчуў пагарду і агіду. Цяпер кожная размова жыхароў дамка адкрывала мне новыя цуды. Слухаючы тлумачэнні, якія Фелікс даваў арабцы, я пачынаў разумець дзіўную будову чалавечага грамадства. Я даведаўся пра няроўны раздзел дабротаў, пра вялізнае багацце і убогую галечу, пра чыны, паходжанне і высакародную кроў. Гэтыя словы прымусілі мяне задумацца пра сябе. Я даведаўся, што найбольшай павагай сярод вас, людзей, карыстаюцца тыя, хто мае багацце, высокае паходжанне і незаплямленае імя.
Чалавек можа дабіцца павагі, нават маючы адзін з гэтых прывілеяў. Без іх жа ён, за рэдкімі выключэннямі, будзе толькі валацугай ці рабом, што аддае ўсе свае сілы, працуючы на нямногіх выбраных. А кім быў я? Пра сваё стварэнне і стваральніка я нічога не ведаў. Ведаў толькі, што ў мяне няма ні грошай, ні сяброў, ні маёмасці. Да таго ж у мяне жахліва брыдкае і мярзотнае цела. Я адрозніваўся ад чалавека нават сваёй прыродай. Я быў хутчэйшым за людзей і мог ужываць грубейшую ежу, менш пакутаваў ад голаду і спёкі і быў нашмат вышэйшым. Азіраючыся вакол, я не бачыў нікога і не чуў ні пра кога падобнага да сябе. Няўжо я, пачвара, пляма на твары зямлі, ад якой усе бягуць і якое цураюцца? Не магу апісаць, як мучылі мяне гэтыя думкі. Я спрабаваў адагнаць іх, але пазнанне памнажала боль. О, чаму я не застаўся назаўжды ў родным лесе, не ведаючы і не чуючы нічога апроч голаду, смагі і спёкі? Якая дзіўная рэч пазнанне. Новыя веды ўкараняюцца ў галаве, як лішайнік у скалах. Часам я хацеў адкінуць усе думкі і пачуцці прэч, але зразумеў, што пераадолець боль немагчыма і што існуе смерць. Яе я баяўся, хаця і не разумеў. Я захапляўся дабрадзейнасцю і высокімі пачуццямі. Мне падабаліся ціхамірнасць і абаяльнасць маіх сяброў, але я быў адрэзаны ад іх і назіраў за імі крадком, нябачны і невядомы, і гэта толькі распальвала, а не наталяла маю прагу зрабіцца адным з іх. Ласкавыя словы Агаты і чароўныя ўсмешкі арабкі прызначаліся не мне. Мяккія павучанні старога і жывыя гісторыя Фелікса былі не для мяне. Няшчаснае, адрынутае стварэнне. Некаторыя ўрокі ўражвалі мяне яшчэ больш. Я даведаўся пра рознасць полаў, нараджэнне і выхаванне дзяцей, пра тое, як бацька радуецца усмешкам немаўлят і свавольствам старэйшых дзяцей, як усё жыццё і клопаты маці аддаюцца каштоўнай ношы, як малады розум развіваецца і здабывае веды, як людзі, браты, сёстры і іншыя сваякі злучаюцца паміж сабой вязьмом узаемнае блізкасці. Але дзе мае родныя і сябры? За днямі майго дзяцінства не назіраў бацька, а маці не дарыла мне ласкі і усмешкі, а калі гэта і было, усё маё мінулае жыццё сталася цяпер плямай, пустым месцам, дзе нічога нельга ўбачыць. Колькі я сябе памятаў, я заўжды быў такога ж росту і целаскладу, як цяпер. Я ніколі не бачыў нікога падобнага да сябе і ні з кім не меў стасункаў. Кім я быў? Гэтае пытанне ўсплывала зноў і зноў, і адказам на яго былі толькі стогны. Хутка я патлумачу, да чаго прывялі гэтыя пачуцці, але пакуль дазволь мне вярнуцца да жыхароў дамка, чыя гісторыя выклікала ўва мне столькі абурэння, захаплення і цікаўнасці, і ў выніку прымусіла яшчэ больш любіць і паважаць сваіх абаронцаў, бо менавіта так я называў іх, аддаючыся нявіннаму і напаўбалючаму самападману.
Раздзел 14. Мінуў час, перш чым я даведаўся гісторыю сваіх сяброў. Яна несумненна глыбока мяне ўразіла, бо многія яе абставіны былі цікавыя і дзівосныя для такога недасведчанага стварэння, як я. Старога звалі Дэласей. Ён паходзіў з добрае французскае сям'і і шмат гадоў пражыў у дастатку, паважаны сярод людзей вышэйшага звання і любімы сярод роўных. Яго сын рыхтаваўся да вайсковае службы, а Агата займала годнае месца сярод лэдзі найвышэйшага кола. За некалькі месяцаў да майго з'яўлення яны яшчэ жылі ў вялікім і багатым горадзе Парыжы сярод сяброў, карыстаючыся любымі дабротамі, якія толькі можа прапанаваць дабрадзейнасць, адукаванасць і тонкі густ, а таксама прыстойны даход. Прычынай іх збяднення стаўся бацька Сафі. Ён быў турэцкім купцом і шмат гадоў жыў у Парыжы, як раптам з незразумелай для мяне прычыны зрабіўся для ўраду непажаданай асобай. Яго арыштавалі і кінулі ў турму ў той самы дзень, калі з Канстанцінопаля прыехала Сафі. Яго судзілі і выраклі на смерць. Прысуд быў відавочна несправядлівы, і ўвесь Парыж абураўся, казалі, што прычынай такога прысуду былі яго рэлігія і багацце, а зусім не злачынства, у якім яго абвінавацілі. Фелікс выпадкова прысутнічаў на працэсе і, пачуўшы прысуд, жахнуўся і разгневаўся. Ён даў урачыстую клятву ўратаваць вязня і пачаў шукаць для гэтага сродкі. Пасля шматлікіх безвыніковых спробаў трапіць у турму, ён знайшоў закратаванае акенца ў той частцы будынка, што не ахоўвалася. Праз гэтае акенца ў цямніцу закаванага ў ланцугі няшчаснага мусульманіна, які роспачна чакаў выканання жорсткага прысуду, трапляла святло. Ноччу Фелікс наведаў яго і паведаміў пра свае намеры. Здзіўлены і радасны турак паспрабаваў распаліць стараннасць свайго ратавальніка, паабяцаўшы яму грашовую ўзнагароду. Фелікс з пагардай адмовіўся, аднак, убачыўшы аднойчы чароўную Сафі, якой дазволілі наведаць бацьку і якая знакамі выказала хлопцу гарачую ўдзячнасць, не мог стрымацца ад думкі, што ў вязня сапраўды ёсць скарб, які ўзнагародзіў бы любыя высілкі і рызыку. Турак тут жа заўважыў, якое ўражанне зрабіла яго дачка на Фелікса, і вырашыў замацаваць інтарэс, паабяцаўшы яму руку дачкі, як толькі ён сам апынецца ў бяспечным месцы. Фелікс быў занадта далікатны, каб прыняць такую прапанову, аднак пачаў марыць пра гэтую магчымую падзею як пра найвышэйшае шчасце. Некалькі дзён, пакуль ішла падрыхтоўка да ўцёкаў, стараннасць Фелікса падагравалася лістамі, якія ён атрымліваў ад чароўнае дзяўчыны. Яна знайшла спосаб пісаць пасланні на мове свайго прыхільніка з дапамогай старога бацькавага слугі, які ведаў французскую. Яна ў самых палкіх выразах дзякавала хлопцу за абяцаную бацьку дапамогу і ў той жа час горка аплаквала свой лёс. У мяне ёсць копіі гэтых лістоў, бо, жывучы ў Хляўку, я здабыў пісьмовыя прылады, а лісты часта з'яўляліся ў руках Фелікса ці Агаты. Я дам іх табе перад тым, як сысці. Яны засведчаць праўдзівасць мае гісторыі. Цяпер жа, калі сонца ўжо сядае, мне ледзь хопіць часу пераказаць іх змест. Сафі пісала, што яе маці была ахрышчанай арабкай, якую туркі выкралі і ўзялі ў рабства. Сваёй прыгажосцю яна заваявала сэрца бацькі Сафі, і той з ёй ажаніўся. Дзяўчына з любоўю расказвала пра маці, якая нарадзілася вольнай і таму пагарджала рабскім станам. Яна выхоўвала дачку згодна з хрысціянскімі прынцыпамі
і вучыла яе імкнуцца да інтэлектуальнага развіцця і незалежнасці, забароненых жанчынам-паслядоўніцам Мухаммеда. На той момант маці ўжо не было на свеце, але яе ўрокі незваротна паўплывалі на розум Сафі, якая жахліва баялася вярнуцца ў Азію і трапіць у сцены гарэма з яго несур'ёзнымі заняткамі, што не адпавядалі памкненням яе душы, ужо прызвычайнай да высокіх думак і шляхетнага імкнення да цноты. Яе вабіла магчымасць выйсці замуж за хрысціяніна і застацца ў краіне, дзе жанчынам дазвалялі займаць нейкае месца ў грамадстве. Дзень, калі турка мусілі пакараць смерцю, ужо прызначылі, але напярэдадні ноччу ён збег і да ранку быў зашмат льё ад Парыжа. Фелікс здабыў пашпарты на сваё імя, а таксама на імя бацькі і сястры. Папярэдне ён расказаў бацьку пра свой план, і той дапамог яму ў падмане, нібыта дзеля паездкі пакінуўшы дом і схаваўшыся з дачкой у аддаленым прадмесці Парыжа. Фелікс правёў уцекачоў у Ліён, а пасля праз Мансені ў Ліворна, дзе купец мусіў чакаць зручнай магчымасці дабрацца да якіх-небудзь турэцкіх уладанняў. Сафі вырашыла застацца з бацькам да яго ад'езду, і турак паўтарыў абяцанне злучыць яе шлюбам з іх ратавальнікам. Фелікс заставаўся, чакаючы шчаслівыя падзеі і цешачыся таварыствам арабкі, якая выказвала яму самую шчырую і пяшчотную прыхільнасць. Яны размаўлялі з дапамогаю перакладчыка, і Сафі спявала яму дзівосныя песні свае радзімы. Турак не пярэчыў супраць іх збліжэння і падтрымліваў надзеі маладых закаханых, тоячы ў сэрца зусім іншыя планы. Яго абурала думка, што дачка выйдзе замуж за хрысціяніна, але ён баяўся паказаць гэта Феліксу, бо ведаў, што яшчэ знаходзіцца ў яго ўладзе. Хлопец мог выдаць уцекача італьянскай дзяржаве, дзе яны цяпер жылі. Турак прыдумляў 1000 спосабаў зацягваць свой падман, пакуль у ім не знікне неабходнасць, і ён таемна не забярэ дачку з сабой. Здзейсніць гэтыя намеры дапамаглі весткі з Парыжа. Уцёкі турка раззлавалі французскі ўрад, і ён не шкадаваў высілкаў, каб знайсці і пакараць збаўцу ахвяры. Задума Фелікса хутка раскрылася, і Дэласэй з Агатай трапілі ў турму. Гэтая навіна дайшла да Фелікса і вырвала яго з прыемных мараў. Яго сляпы стары бацька і пяшчотная сястра пакутуюць у мярзотнай вязніцы, пакуль ён цешыцца свабодай і таварыствам каханай. Гэтая думка яго катавала, і ён тут жа дамовіўся з туркам, што калі той знойдзе магчымасць уцячы раней, чым Фелікс вернецца ў Італію, Сафі застанецца ў кляштары ў Ліворна. Пакінуўшы чароўную арабку, ён паспяшаўся ў Парыж і аддаўся ў рукі правасуддзя, спадзеючыся тым самым вызваліць Дэласэя і Агату. Але ў яго нічога не атрымалася. Яны праседзелі ў турме яшчэ 5 месяцаў да суду, які прыгаварыў іх да пажыццёвага выгнання з канфіскацыяй усёй маёмасці. Так яны і пасяліліся ва ўбогім дамку ў нямецкай вёсачцы, дзе я іх знайшоў. Фелікс хутка даведаўся, што падступны турак, праз якога яго сям'я перацярпела такія нечуваныя бедствы, дазнаўшыся пра збядненне збаўцы, здрадзіў свайму слову і гонару і пакінуў Італію з дачкой, выслаўшы Феліксу трохі грошай, каб дапамагчы, як ён напісаў, неяк уладкавацца. Вось што катавала душу Фелікса і рабіла яго, калі я ўпершыню яго ўбачыў, самым няшчасным у сям'і. Ён мог трываць беднасць, і калі б яна была расплатай за яго высакародства, ганарыўся б ёй,
Але няўдзячнасць турка і страта каханае Сафі былі занадта горкімі і непапраўнымі няшчасцямі. Прыезд арабкі быццам падарыў яго душы новае жыццё. Калі да Ліворна дайшла навіна пра тое, што Фелікс страціў багацце і высокае становішча, купец загадаў дачцэ забыць пра яго і рыхтавацца да вяртання на радзіму. Шчырая Сафі абурылася такім загадам і паспрабавала адгаварыць бацьку ад такога рашэння, але той у злосці пакінуў яе адну, паўтарыўшы дэспатычны загад. Праз колькі дзён турак зайшоў у пакоі дачкі і паспешліва сказаў, што французскія ўлады, у яго ёсць усе падставы так думаць, даведаліся пра яго схованку ў Ліворна, а таму ён ужо наняў карабель, які праз некалькі гадзін адплывае ў Канстанцінопаль. Ён хацеў пакінуць дачку пад апекай надзейнага слугі, каб яна далучылася да бацькі пазней разам са значнай часткай яго маёмасці, якую яшчэ не давезлі да Ліворна. Застаўшыся адна, Сафі сама вырашыла, што рабіць. Жыццё ў Турцыі было ненавісным для яе. Супраць яго паўставалі і яе пачуцці, і яе вера. З бацькавых папер, якія трапілі ёй у рукі, яна даведалася пра выгнанне каханага і запомніла месца, куды ён з'ехаў. Пэўны час яна яшчэ вагалася, але ўрэшце прыняла рашэнне. Узяўшы свае каштоўнасці і трохі грошай, яна пакінула Італію ў суправаджэнні служанкі, што нарадзілася ў Ліворна, але крыху разумела турэцкую і выправілася ў Германію. Яны шчасліва дабраліся да гарадка за 20 льё ад жытла дэласеяў, калі яе спадарожніца сур'ёзна захварэла. Сафі пяшчотна і аддана даглядала яе, але няшчасная дзяўчына памерла, і арабка засталася адна, не ведаючы ні мясцовае мовы, ні звычаяў гэтага свету. Аднак ёй пашанцавала з добрымі людзьмі. Італьянка паспела сказаць ёй назву месца, куды яны накіроўваліся, і пасля яе смерці гаспадыня дому парупілася, каб Сафі паспяхова дабралася да дамка, дзе жыў яе каханы. Раздзел 15. Такая была гісторыя маіх любых сяброў. Яна глыбока мяне ўразіла, бо адкрыла розныя бакі грамадскага жыцця і навучыла захапляцца цнотамі і абурацца заганамі чалавецтва. Зло было для мяне яшчэ чымсьці далёкім. Дабрыня і шчодрасць жа штодня стаялі перад вачыма, напаўняючы прагай атрымаць ролю ў спектаклі, дзе на сцэну выйшла так шмат выбітных якасцяў. Але разважаючы пра сваё развіццё, я не магу апусціць падзею, якая здарылася ў пачатку жніўня таго самага года. Ноччу, па звычцы прабіраючыся ў суседні лес,
Каб сабраць ежы для сябе і дроў для сваіх апекуноў, я знайшоў скураную дарожную торбу з нейкім адзеннем і кнігамі. Я прагна схапіў знаходку і вярнуўся з ёй у хлявок. На шчасце, кнігі былі напісаныя на мове, якую я часткова вывучыў. Гэта былі «Страчаны рай», адзін з тамоў жыццяпісаў Плутарха, і «Пакуты маладога Вертара». Гэтыя скарбы прынеслі мне найвялікшую асалоду. Цяпер я мог увесь час вучыцца і развіваць чытаннем розум, нават калі мае сябры займаліся штодзённымі клопатамі. Цяжка апісаць, як гэтыя кнігі паўздзейнічалі на мяне. Яны абудзілі мноства новых вобразаў і пачуццяў, якія часам мяне захаплялі, але часцей тапілі ў найглыбейшым смутку. «Пакуты маладога Вертара» цікавыя не толькі простым і кранальным сюжэтам, але і прапануюць столькі розных поглядаў, праліваюць столькі святла на незразумелыя для мяне рэчы, што я знайшоў у іх невычэрпную крыніцу для роздумаў і здзіўлення. Там апісваецца такі мірны і хатні лад жыцця ў спалучэнні з высокімі пачуццямі і перажываннямі, у якіх няма месца себялюбству, і гэта добра адпавядала майму ўяўленню пра жыхароў дамка і жаданням, што жылі ў маёй уласнай душы. А Вертар падаваўся мне найвышэйшым стварэннем з усіх, каго я бачыў і ўяўляў. У яго характары не было нічога асаблівага, аднак ён быў надзвычай глыбокі. Развагі пра смерць і самагубства, несумненна, мусілі мяне здзівіць. Не магу сказаць, каб я асэнсаваў усе бакі гэтага пытання, але быў схільны пагадзіцца з героем, чыю смерць горка аплакваў, хаця і не разумеў яе цалкам. Чытаючы, я шмат звяртаўся да ўласных пачуццяў і жыццёвага досведу. Я бачыў сваё падабенства і ў той жа час рэзкае адрозненне ад стварэнняў, пра якіх чытаў і размовы якіх чуў. Я спачуваў ім і часткова іх разумеў, але розум мой быў яшчэ не сфармаваны. Я ні ад кога не залежаў і ні з кім не быў звязаны. Як у тым вершы, усім нам прызначаны заўжды адзін зыход, і ніхто б не аплакваў маю пагібель. Я быў вялізным і брыдкім. Што гэта значыла? Кім я быў? Чым я быў? Адкуль я ўзяўся? Якое маё прызначэнне? Гэтыя пытанні не давалі мне спакою, але адказаць на іх я не мог. Томік жыццяпісаў Плутарха, якім я завалодаў, змяшчаў гісторыі заснавальнікаў старажытных рэспублік. Гэтая кніга паўплывала на мяне зусім не так, як «Пакуты маладога Вертара». Ад Вертара я дазнаўся пра смутак і адчай, Плутарх жа ўнушыў мне высокія думкі. Ён узняў мяне над вартымі жалю роздумамі, прымусіўшы любіць і захапляцца героямі мінулых стагоддзяў. Шмат што з прачытанага выходзіла за межы майго досведу і разумення. Я меў цьмянае ўяўленне пра каралеўствы, неабсяжныя краіны, магутныя рэкі і бязмежныя моры, пра гарады і вялікія зборышчы людзей не ведаў зусім нічога. Дамок маіх апекуноў быў для мяне адзінай школай чалавечае прыроды, а гэтая кніга адкрывала новыя далягляды. Я чытаў пра людзей, якія займаліся грамадскімі справамі, кіравалі сваімі братамі ці забівалі іх. Я адчуваў у сабе вялікую цягу да цнотаў і агіду да заган, наколькі я разумеў значэнне гэтых слоў, звязваючы іх з асалодай і болем. Апанаваны такімі пачуццямі, я захапляўся мірнымі заканадаўцамі, нумам, салонам і лікургам, больш чым ромулам і тэзеем. Патрыярхальнае жыццё маіх сяброў узмацняла такія мае думкі.
Магчыма, калі б маім першым знаёмым сярод людзей быў малады жаўнер, які прагне подзвігаў і славы, мяне б апанавалі і іншыя фантазіі. Страчаны рай выклікаў у мяне нашмат глыбейшыя пачуцці. Я чытаў яго, як і астатнія кнігі, цалкам верачы ў напісанае. Вобраз усёмагутнага Бога, які змагаецца са сваімі стварэннямі, напоўніў мяне захапленнем і трапятаннем. Я пастаянна праводзіў паралелі з уласным жыццём. Як у Адама, у мяне не было ў свеце сваякоў, але ва ўсім астатнім мы розніліся. Ён быў створаны рукамі Бога як дасканалая істота, шчаслівая і задаволеная, абароненая клопатамі стваральніка. Ён мог размаўляць з найвышэйшымі істотамі і вучыцца ў іх. Я ж быў адзінокі, няшчасны і бездапаможны. Шматкроць параўноўваў я сваё становішча са становішчам шатана, бо, бачачы, як і ён шчасце суседзяў, я адчуваў, як унутры мяне разліваецца горкая зайздрасць. Яшчэ адна падзея ўзмацніла гэтыя пачуцці. Неўзабаве пасля таго, як я пасяліўся ў хляўку, я знайшоў у кішэні вопраткі, узятай з твае лабараторыі, нейкія нататкі. Спачатку я не звярнуў на іх увагі, але потым, калі змог разабраць літары, пачаў іх старанна вывучаць. Гэта быў твой дзённік за 4 месяцы да майго стварэння. Ты падрабязна апісаў у ім кожны крок доследу, перамяжаючы нататкі згадкамі пра штодзённае жыццё. Ты, безумоўна, памятаеш гэтыя запісы. Вось яны. Ты занатаваў у іх усё звязанае з маім праклятым нараджэннем, кожную мярзотную дэталь працэсу стварэння, зрабіў найпадрабязнейшае апісанне майго пачварнага і гідкага цела. Усе гэтыя апісанні сведчаць пра твой жах, забыць які я ніколі не змагу. Калі я чытаў, мяне трэсла ад агіды. «Пракляты стваральнік!» — усклікнуў я ў агоніі. «Навошта ты стварыў пачвару, якая палохае нават цябе? Міласэрны Бог стварыў чалавека прыгожым паводле вобразу свайго, але маё цела толькі брыдкае падабенства самога сябе, і ад гэтага яно робіцца яшчэ жудаснейшым. У шатана былі браты, яго дэманы, якія падтрымлівалі яго і захапляліся ім. Я ж самотны і ўсімі пагарджаны. Такімі былі развагі маіх адзіноты і адчаю. Але, бачачы дабрадзейнасць сваіх сяброў, іх добразычлівасць і высакароднасць, я пераконваў сябе, што яны пашкадуюць мяне, даведаўшыся пра маё захапленне іх цнотамі, і не будуць зважаць на маё выродлівае аблічча. Няўжо яны прагоняць ад сваіх дзвярэй істоту, хай сабе і пачварную, якая прагне іх спачування і сяброўства? Урэшце я вырашыў не адчайвацца, а як мага лепш рыхтавацца да сустрэчы з імі, якая вырашыць мой лёс. Я адклаў яе яшчэ на некалькі месяцаў, бо значэнне, якое я надаваў яе паспяховасці, прымушала мяне страшэнна баяцца правалу. Да таго ж, штодзённы досвед развіваў мой розум, і я не хацеў заўчасна рабіць важныя крокі, бо некалькі месяцаў палепшылі б маё мысленне. Тым часам у дамку адбыліся змены. Сафі прынесла яго жыхарам шчасце, а таксама дастатак. Фелікс і Агата больш часу аддавалі размовам і забавам, а ў працы ім дапамагалі слугі. Яны не выглядалі багатымі, але былі шчаслівымі і задаволенымі. У доме панаваў мір і спакой. Я ж з кожным днём рабіўся ўсё больш разгубленым. Новыя веды давалі мне зразумець, які я няшчасны і адрынуты.
Што праўда, мяне падтрымлівала надзея, але варта мне было ўбачыць свой адбітак у вадзе ці цень у месячным святле, як яна знікала, хоць адлюстраванне і было зменлівым, а цень падманлівым. Я спрабаваў змагацца з гэтым страхам і ўмацаваць сябе перад хуткім выпрабаваннем, якое пастанавіў прайсці праз некалькі месяцаў. Часам я адпускаў думкі, дазваляў ім вольна блукаць па райскіх палях і асмельваўся маляваць ва ўяўленні чароўных і мілых стварэнняў, якія спачувалі мне і развейвалі маю тугу. Усмешкі на іх анёльскіх тварах неслі мне суцяшэнне. Але гэта была мроя, бо ніякая Ева не змякчала майго смутку, не падзяляла маіх думак. Я быў адзін. Я памятаў малітвы Адама да свайго стваральніка, але дзе быў мой стваральнік? Ён выракся мяне, і я з горыччу пракляў яго. Так мінула восень. Са здзіўленнем і сумам я заўважаў, як вяне і ападае лісце, і як прырода навокал зноў робіцца голай і змрочнай, як тады, калі я ўпершыню ўбачыў лясы і чароўны месяц. Але я не зважаў на кепскае надвор'е, бо холад трываў лепш, чым спёку. Проста мяне радавалі кветкі, птушкі і іншыя праявы вясёлага лета. Калі яны зніклі, я пачаў аддаваць больш увагі людзям. Адыход лета не зменшыў іх шчасця. Яны любілі адно аднаго, і іх радасці залежалі толькі ад іх саміх, а не ад змен навокал. Чым больш я за імі назіраў, тым больш мне хацелася папрасіць у іх ласкі і абароны. Маё сэрца прагнула, каб гэтыя мілыя істоты пазналі мяне і палюбілі. Мне хацелася лавіць іх любоўна скіраваныя на мяне дарагія погляды, і гэта было верхам маіх мараў. Я не асмельваўся думаць, што яны могуць глядзець на мяне з агідай і жахам. Яны ніколі не гналі прэч жабракоў, што спыняліся ля іх дзвярэй. Я, што праўда, збіраўся прасіць большага, чым хлеб і адпачынак, мне былі патрэбныя цяпло і дабрыня. І я не верыў, што зусім іх не варты. Наступіла зіма. З часу, як я прачнуўся да жыцця, прайшоў поўны сезонны цыкл. Тады ўсе мае думкі былі скіраваныя да таго, як прадставіцца сваім апекунам. Я перабраў шмат ідэй, але ўрэшце вырашыў зайсці ў дамок тады, калі там застанецца адзін сляпы бацька. Мне ставала празорлівасці, каб зразумець, што ўсе, хто бачыў мяне дагэтуль, найперш палохаліся мае незвычайныя выродлівасці. Мой голас, хоць і грубы, страшным не быў, і я падумаў, што калі ў адсутнасці дзяцей я заваюю прыхільнасць Дэласея, то і маладыя апекуны паставяцца да мяне з цярпімасцю. Аднаго дня, калі сонца ярка асвятляла апалую барвовую лістоту і ўсё яшчэ радавала погляд, хоць і не дарыла цеплыні, Сафі, Агата і Фелікс выправіліся на доўгую прагулку. Стары ж захацеў застацца ў дамку. Калі яго дзеці сышлі, ён узяў гітару і зайграў некалькі журботных і салодкіх мелодый, больш журботных і салодкіх за тыя, што я чуў ад яго раней. Спачатку яго твар асвяціўся асалодай, але хутка яна саступіла месца задуменнасці і смутку. Урэшце, адклаўшы інструмент, ён занурыўся ў роздумы. Маё сэрца хутка забілася. Прыйшоў час выпрабавання, якое здзейсніць усе мае надзеі ці пацвердзіць страхі. Слугі пайшлі на суседні кірмаш. У дамку і вакол яго панавала цішыня. Гэта была цудоўная магчымасць. Аднак, калі я вырашыў ажыццявіць свой план, ногі здрадзілі мне, і я асеў на зямлю. Але тут жа зноў узняўся і, сабраўшы ўсю рашучасць,
адсунуў дошкі, якія хавалі мяне ў хлёўку. Свежае паветра ўзбадзёрыла мяне, таму я з новымі сіламі падышоў да дзвярэй дамка і пагрукаў. «Хто там?» — спытаў стары. «Уваходзьце». Я ўвайшоў. «Даруйце мне гэтае ўварванне», — сказаў я. «Я вандроўнік і хачу крыху адпачыць, а таму буду вельмі ўдзячны, калі вы дазволіце мне трошкі пасядзець ля агню». «Уваходзьце», — сказаў Даласей, «і я паспрабую хоць неяк вам дапамагчы. На жаль, маіх дзяцей няма дома, а я сляпы і баюся, мне будзе цяжка прыгатаваць ежу». «Не хвалюйся, мой добры гаспадару, у мяне ёсць ежа, і адзінае, чаго мне не стае, гэта цеплыня і адпачынак». Я сеў, і запанавала цішыня. Я ведаў, што кожная хвіліна дарагая, але не ўяўляў, як прадоўжыць размову, як раптам стары сам звярнуўся да мяне. «З вашага вымаўлення, падарожны, я раблю выснову, што вы мой свайчыннік, француз». «Не, але я выхоўваўся ў французскай сям'і і разумею толькі гэтую мову. Цяпер я збіраюся прасіць літасці ў сяброў, якіх шчыра люблю і на прыязнасць якіх вельмі спадзяюся». «Яны немцы?» «Не, французы». «Але давайце пра іншае. Я няшчаснае і адзінокае стварэнне, і калі гляджу вакол, то не бачу на ўсёй зямлі ніводнага сябра ці сваяка. Тыя добрыя людзі, да якіх я іду, ніколі мяне не бачылі і амаль нічога пра мяне не ведаюць. Я вельмі баюся, бо, пацярпеўшы няўдачу, назаўжды застануся ў гэтым свеце адрынутым. Не адчайвайцеся. Не мець сяброў — гэта сапраўды няшчасце. Але сэрцы людзей, неапанаваных себялюбствам, поўныя братэрскае любові і міласэрнасці. А таму верце сваім надзеям. І калі гэтыя сябры добрыя людзі, то адчайвацца не трэба. Яны добрыя, так, яны найлепшыя людзі ў свеце, але, на жаль, перадузята настроеныя супраць мяне. У мяне добрыя намеры, я нікому дагэтуль не рабіў зла і нават спрабаваў дапамагаць і іншым, але фатальная перадузятасць засціць ім вочы. І замест пяшчотнага сябра яны бачаць ува мне толькі жахлівую пачвару. Гэта сапраўды бяда. Але калі вы сапраўды ні ў чым не вінаваты, хіба нельга ім гэта даказаць? Я збіраюся зрабіць гэта, і таму мяне перапаўняе страх. Я ўсім сэрцам люблю тых сяброў. Невядомы ім, я ўжо шмат месяцаў спрабую ім дапамагаць, але яны могуць падумаць, што я хачу ім нашкодзіць. Вось тая перадузятасць, якую я хачу перамагчы. Дзе жывуць гэтыя сябры? Непадалёк адсюль. Стары памаўчаў, а пасля сказаў: «Калі вы праўдзіва і падрабязна раскажаце мне сваю гісторыю, магчыма, я здолею іх пераканаць. Я сляпы і не бачу вашага твару, але нешта ў вашых словах пераконвае мяне ў вашай шчырасці. Я і сам бедны выгнаннік, але сапраўды буду рады дапамагчы вам». «Добры чалавек, я з удзячнасцю прымаю вашу высакародную прапанову. Такая дабрыня падымае мяне з праху, і я веру, што з вашай дапамогай я не зраблюся выгнаннікам сярод людзей. Божа барані, нават калі б вы былі злачынцам, гэта прывяло б вас да адчаю, а не падштурхнула б да цнотаў. Я таксама няшчасны. Мяне і маю сям'ю беспадстаўна абвінавацілі. Таму уявіце самі, як я спачуваю вашым нягодам. Як я магу аддзячыць вам, мой адзіны і цудоўны дабрадзею? З вашых вуснаў
Я пачуў у свой адрас першыя добрыя словы і буду заўсёды вам удзячны, бо ваша чалавечнасць дае мне спадзеў, што сябры, з якімі я мушу сустрэцца, мяне прымуць. Ці магу я спытаць, як іх клічуць і дзе яны жывуць? Я замаўчаў. Вось ён, думаў я, той вырашальны момант, які падорыць мне шчасце, ці назаўсёды яго пазбавіць. Марна спрабаваў я адказаць яму. Гэты высілак пазбавіў мяне ўсіх сіл, я апусціўся на крэсла і зарыдаў. У гэты момант я пачуў крокі сваіх маладых сяброў. Нельга было губляць ні секунды, і таму, схапіўшы старога за руку, я ўсклікнуў: «Час надышоў, абараніце мяне! Вы і ваша сям'я, вось сябры, якіх я шукаю! Не ганіце мяне ў гэты час выпрабавання!» «Магутны Божа!» — усклікнуў стары. «Хто вы?» У гэты момант дзверы адчыніліся, і ў дамок увайшлі Фелікс, Сафі і Агата. Хто апіша жах і агіду, што з'явіліся на іх тварах, калі яны ўбачылі мяне? Агата страціла прытомнасць. Сафі, не могучы дапамагчы сяброўцы, выбегла прэч. Фелікс кінуўся да нас і са звышнатуральнай сілай адштурхнуў мяне ад старога, чые калені я абдымаў. Раз'ятраны, ён шпурнуў мяне на зямлю і моцна ударыў кіем. Я мог разарваць яго на шматкі, як леў антылопу, але маё сэрца напоўнілася горыччу, і я стрымаўся. Праз боль і адчай я ўбачыў, што ён хоча паўтарыць удар, а таму пакінуў дом і сярод агульнага пярэпалаху незаўважна праслізнуў у хлявок. Раздзел 16. Пракляты стваральнік! Навошта мне жыць? Чаму ў тое ж мгненне я не згасіў іскру жыцця, якую ты так безразважна мне падарыў? Я не ведаю. Адчай яшчэ не завалодаў мною, і ўва мне кіпелі толькі ятра і прага помсты. Я за асалодай разбурыў бы дамок разам з яго насельнікамі і насыціўся б іх крыкамі і пакутамі. Калі прыйшла ноч, я пакінуў схованку і адправіўся ў лес. Цяпер, калі мяне ўжо не стрымлівала боязь быць знойдзеным, я даў выйсце болю і жудасна завыў. Я быў нібы дзікі звер, які разарваў путы і цяпер разбурае ўсё навокал з імклівасцю аленя, носячыся па лесе. О, якую невыносную ноч я перажыў! Халодныя зоркі кпілі з мяне ў небе, а голыя дрэвы гайдалі нада мной галінамі. Час ад часу ў цішыні быў чуваць салодкі птушыны спеў. Усе, акрамя мяне, адпачывалі ці радаваліся жыццю. Я ж, як шатан, нёс у сабе пекла і, не знаходзячы спачування, хацеў вырываць дрэвы, сеяць вакол хаос і разбурэнне, а потым сядзець і радавацца знішчэнню. Але гэтае буйства пачуццяў не магло цягнуцца доўга. Я стаміўся ад напружання і, бездапаможны ад адчаю, апусціўся на вільготную траву.
Мільёны людзей на зямлі не маглі мяне пашкадаваць ці падтрымаць. Дык навошта мне быць добрым да сваіх ворагаў? Не, з таго моманту я абвясціў вечную вайну чалавечаму роду і перадусім таму, хто стварыў мяне і асудзіў на невыносную муку. Узышло сонца. Я пачуў галасы людзей і зразумеў, што сёння не змагу вярнуцца ў свой прытулак, таму заглыбіўся ў лес, вырашыўшы прысвяціць наступныя гадзіны развагам пра сваё становішча. Прыемнае сонечнае святло і чыстае паветра крыху супакоілі мяне. Згадаўшы падзеі мінулага дня, я падумаў, што, можа, занадта паспяшаўся ў высновах. Відавочна, я дзейнічаў неасцярожна. Мае словы, несумненна, выклікалі ў де Ласэя сімпатыю, але я быў дурнем, паказаўшыся яго дзецям і выклікаўшы іх жах. Мне варта было бліжэй пазнаёміцца са старым, а потым паступова адкрыцца рэшце сям'і, калі яны былі б падрыхтаваныя да сустрэчы. Але я не верыў, што мая памылка непапраўная. І пасля глыбокіх роздумаў вырашыў вярнуцца, зноў пагаварыць са старым і перацягнуць яго на свой бок. Такія думкі супакоілі мяне, і апоўдні я заснуў. Але ліхаманка ў маёй крыві не давала бачыць мірныя сны. Жахлівая сцэна папярэдняга дня стаяла перад маімі вачыма. Жанчыны разбягаліся, а раз'юшаны Фелікс адцягваў мяне ад бацькавых ног. Я прачнуўся знясілены і, убачыўшы, што ўжо ноч, вылез са схованкі і пайшоў шукаць ежы. Наталіўшы голад, я скіраваўся да добра знаёмай сцежкі, што вяла да дамка. У ім панавала цішыня. Я прашмыгнуў у свой хлявок і пачаў маўкліва чакаць звыклага часу, калі сям'я прачнецца. Мінула гадзіна, сонца паднялася высока, але жыхары дамка не паказваліся. Я моцна дрыжаў, баючыся нейкае страшнае бяды. У дамку было цёмна, там не чулася ні гуку, і я не магу апісаць, якім пакутлівым было чаканне. Вось побач прайшлі двое сялян, якія, спыніўшыся ля хаты, пачалі размову, суправаджаючы яе рэзкімі жэстамі. Але я не разумеў нічога, бо яны размаўлялі на мове гэтай краіны, якая адрознівалася ад мовы маіх абаронцаў. Хутка, аднак, з'явіўся Фелікс з іншым чалавекам. Я здзівіўся, бо не бачу, каб гэтым ранкам ён выходзіў з дому і з трывогай чакаў, спадзяючыся з яго слоў усё зразумець. «Вы ж разумееце, — сказаў Феліксу яго спадарожнік, — што вам давядзецца заплаціць рэнту за 3 месяцы і пакінуць тут увесь ураджай. Я не хачу такіх несправядлівых прыбыткаў і прашу падумаць яшчэ некалькі дзён». «У гэтым няма сэнсу, — адказаў Фелікс. — Мы больш не зможам тут жыць. Мой бацька ў кепскім стане пасля тых жахаў, пра якія я расказваў. Мая жонка і сястра ніколі ад іх да канца не акрыяюць. Калі ласка, не трэба мяне ўгаворваць. Вось вам ваш дом, дазвольце мне як мага хутчэй адсюль збегчы». Кажучы гэта, Фелікс увесь дрыжаў. Яны з суразмоўцам зайшлі ў дамок, дзе прабавілі некалькі хвілін, пасля чаго сям'я з'ехала. Больш я де Ласэяў ніколі не бачыў. У безнадзейным тупым адчаі я правёў у хляўку рэшту дня. Мае абаронцы збеглі, парваўшы адзіную повязь, што злучала мяне са светам. Упершыню мае грудзі напоўніліся нянавісцю і прагай помсты, і я не стрымліваў сябе. Я даў волю думкам пра знішчэнне і смерць. Калі я думаў пра сваіх сяброў, пра ласкавы голас де Ласэя, мілыя вочы Агаты і надзвычайную прыгажосць арабкі, гэтыя думкі знікалі, і замест іх прыходзілі слёзы, якія трошкі мяне
змякчалі. Але калі я зноў успамінаў, што яны мяне адштурхнулі і пакінулі аднаго, злосць вярталася. Такая лютая злосць, што я няздольны нанесці шкоду чалавеку, скіроўваў лютасць на неадушаўлёныя прадметы. Калі надышла ноч, я абклаў дамок усім, што магло гарэць, знішчыў у агародзе ўсе расліны і пачаў нецярпліва чакаць, калі месяц знікне, і я змагу выканаць задуманае. З надыходам ночы з лесу падзьмуў моцны вецер, які неўзабаве разагнаў марудлівыя аблокі. Яго парывы нагадвалі магутную лавіну, што зацьміла мой розум і разнесла ўсе межы свядомасці. Я падпаліў сухую галіну дрэва і шалёна затанцаваў вакол асуджанага на знішчэнне дамка, гледзячы на захад, дзе месяц ужо дакрануўся да далягляду. Калі яго частка ўрэшце схавалася, я ўзмахнуў паходняй, а калі ён знік, з гучным крыкам падпаліў усю сабраную салому і верас, і галлё. Вецер раздзьмуў полымя, і дамок хутка знік у агні, што ўскараскаўся на яго і пачаў лізаць раздвоенымі разбуральнымі языкамі. Упэўніўшыся, што нішто ўжо не ўратуе жытло, я ўцёк шукаць прытулку ў лесе. І вось, калі перада мной ляжаў цэлы свет, куды было мне адправіцца? Я вырашыў як мага далей збегчы ад месца сваіх няўдач, але для мяне, каго ненавідзелі і кім пагарджалі, усе краіны былі б аднолькава жахлівымі. Урэшце я падумаў пра цябе. З тваіх нататак я даведаўся, што ты мой бацька, мой стваральнік. Дык да каго мне звяртацца, як не да таго, хто даў мне жыццё? Сярод урокаў, якія Фелікс даваў Сафі, была геаграфія, і з яе я ведаў пра адноснае размяшчэнне розных краін свету. Ты згадваў Жэневу як свой родны горад. Туды я і вырашыў пайсці. Але як было знайсці дарогу? Я разумеў, што трэба ісці на паўднёвы захад, але адзіным маім памочнікам было сонца. Я не ведаў назваў гарадоў, праз якія мусіў прайсці, і не мог нікога спытаць, але я не адчайваўся. Я мог чакаць толькі тваёй дапамогі, хаця адчуваў да цябе адно нянавісць, бязлітасны, бессардэчны стваральнік. Ты даў мне пачуцці і жарсці, а потым прагнаў прэч, каб людзі мяне баяліся і гідзіліся. Але толькі ў цябе я мог патрабаваць шкадавання і адплаты за пакуты, і я вырашыў шукаць у цябе справядлівасці, якой марна прасіў у іншых істот з чалавечымі абліччамі. Мае вандроўкі былі доўгімі, а пакуты неапісальнымі. Была позняя восень, калі я пакінуў месца, дзе так доўга пражыў. Я ішоў толькі ноччу, баючыся сустрэчы з чалавекам. Прырода вакол мяне засынала, сонца больш не дарыла цяпло, пачаліся дажджы і снег, шырокія рэкі пакрываліся лёдам, зямля прамярзала і рабілася цвёрдай і голай, і я нідзе не знаходзіў прытулку. О, зямля, як часта праклінаў я сваё існаванне. Мяккасць мая знікла, і ўсё ўнутры напоўнілася злосцю і горыччу. Чым больш я набліжаўся да твайго жытла, тым мацнейшая рабілася помслівая нянавісць у маім сэрцы. Ішоў снег, вадаёмы замерзлі, але я не спыняўся. Час ад часу мне дапамагалі выпадковасці. Так у мяне з'явілася карта краіны, але я часта адхіляўся ад дарогі. Пакуты не давалі мне адхлання. Любы выпадак толькі падмацоўваў ува мне лютасць і адчай. Але тое, што здарылася, калі я дабраўся да межаў Швейцарыі, а сонца зноў зрабілася цёплым і зямля зазелянела,
асабліва ўзмацніла мае горыч і жах. Звычайна я адпачываў днём і выпраўляўся ў дарогу толькі тады, калі ноч хавала мяне ад людскіх вачэй. Аднак аднаго ранку, убачыўшы, што сцежка пралягае праз густы лес, я вырашыў ісці і пасля ўсходу сонца. Гэты дзень адзін з першых веснавых дзён нават мяне падбадзёрыў хараством сонечнага святла і пахкім паветрам. Я адчуваў асалоду і пяшчоту, якія, здавалася, даўно ўва мне памерлі. Уражаны гэтымі новымі пачуццямі, я дазволіў ім авалодаць сабой, забыў пра сваю адзіноту і выродлівасць і асмеліўся быць шчаслівым. Па маіх шчоках пабеглі пяшчотныя слёзы, і я нават удзячна падняў вільготныя вочы да блаславёнага сонца, якое падарыла мне такую радасць. Я доўга кружыў сцяжынкамі, пакуль не дайшоў да ўскрайку лесу, дзе цякла глыбокая і імклівая рака, да якой дрэвы схілялі галіны з пупышкамі, веснікамі свежае вясны. Там я спыніўся, не ведаючы, якую сцежку абраць, і нечакана пачуў галасы, што прымусілі мяне тут жа схавацца ў цені кіпарыса. Ледзь паспеў я гэта зрабіць, як у мой бок са смехам выбегла дзяўчына, нібыта жартам ад кагосьці ратуючыся. Яна пабегла далей уздоўж абрывістага берага, як раптам паслізнулася і ўпала ў імклівую плынь. Я кінуўся са схованкі і, напружыўшы ўсе сілы ў змаганні з патокам, уратаваў яе і выцягнуў на бераг. Яна страціла прытомнасць, і я з усіх сіл спрабаваў яе ажывіць, калі мае спробы перарваў селянін, магчыма, той, ад каго яна жартам уцякала. Убачыўшы мяне, ён кінуўся наперад і, вырваўшы дзяўчыну з маіх рук, пабег у глыбіню лесу. Я паспяшаўся за ім, сам не ведаючы чаму, але ён, заўважыўшы гэта, направіў на мяне ружжо і стрэліў. Я ўпаў, а мой крыўдзіцель з яшчэ большай хуткасцю знік у лесе. Вось удзячнасць за маю дапамогу. Я ўратаваў чалавечае жыццё і ў якасці ўзнагароды курчыўся цяпер ад пякучай раны. Стрэл разарваў плоць і раздрабіў костку. Дабрыня і любоў, якія напаўнялі мяне хвіліну таму, зніклі. І на іх месца прыйшлі пякельная нянавісць і скрыгат зубоўны. Раз'ятраны болем, я пакляўся ненавідзець людзей і помсціць ім. Але пакуты ад раны змучылі мяне. Пульс спыніўся, і я страціў прытомнасць. Некалькі тыдняў я бедаваў у лесе, спрабуючы вылечыць рану. Куля трапіла ў плячо, і я не ведаў, засела яна там ці прайшла наскрозь. У любым выпадку выцягнуць яе я б не змог. Мае пакуты ўзмацняла гнятлівае пачуццё несправядлівасці. Я штодня кляўся, што адпомшчу страшнай, смяротнай помстай, якая адна адплаціць за ўсе мае абразы і пакуты. Праз некалькі тыдняў рана загаілася, і я адправіўся далей. Яркае сонце і веснавы ветрык больш не суцяшалі мяне. Любая радасць была цяпер толькі здзекам з майго адчаю і давала мне яшчэ мацней адчуць, што я створаны не для шчасця. Але я набліжаўся да мэты і праз 2 месяцы дабраўся да ваколіц Жэневы. Калі я ўрэшце дайшоў, вечарэла. Я спыніўся адпачыць на адным з тых палёў, што атачалі горад, і пачаў думаць, як лепей да цябе звярнуцца. Я пакутаваў ад стомы і голаду і быў занадта няшчасны, каб зважаць на мяккі вечаровы ветрык і прыгажосць сонечнага заходу за вялізнымі гарамі Юра. Урэшце сон адагнаў ад мяне балючыя развагі, але яго перарваў чароўны хлопчык, які па-дзіцячы жвава забег у маю схованку. Калі я ўбачыў яго, да мяне раптам прыйшла думка.
гэтае дзіця не мусіць быць перадузятым, бо пражыло замала, каб адчуць агіду да выродлівасці. А значыць, калі я злаўлю яго і зраблю сваім таварышам і сябрам, я не буду такім адзінокім на гэтай заселенай людзьмі зямлі. З гэтымі думкамі я схапіў хлопчыка і прыцягнуў яго да сябе. Убачыўшы мяне, ён закрыў вочы рукамі і закрычаў ад жаху. Я сілай адвёў яго рукі ад твару і сказаў: «Навошта, хлопча, ты крычыш? Я не збіраюся цябе крыўдзіць, паслухай мяне». Ён адбіваўся з усіх сіл. «Пусці мяне!» — крычаў ён. «Пачвара! Брыдкае стварэнне! Ты хочаш мяне з'есці і разадраць на кавалкі! Ты людаед! Пусці мяне, а то я раскажу тату!» «Ты больш ніколі не ўбачыш бацьку, хлопча. Ты мусіш пайсці са мной! Брыдкі монстр, пусці мяне! Мой тата суддзя, мсьё Франкенштайн! Ён цябе пакарае! Ты не можаш мяне трымаць!» «Франкенштайн? Значыць, ты адзін з маіх ворагаў, якім я пакляўся вечна помсціць, і ты будзеш маёй першай ахвярай!» Дзіця вырывалася, называючы мяне словамі, якія прыводзілі мяне ў адчай. Я схапіў яго за горла, каб ён замаўчаў, і праз імгненне ён ляжаў мёртвы ля маіх ног. Я глядзеў на сваю ахвяру, і сэрца маё поўнілася пякельнай радасцю і трыумфам. Пляснуўшы ў далоні, я ўсклікнуў: «Я таксама магу сеяць гора! Мой вораг таксама ўразлівы, і гэтая смерць прывядзе яго ў роспач, а тысячы іншых няшчасцяў знясіляць яго і заб'юць». Спыніўшыся позіркам на целе, я ўбачыў на грудзях у хлопчыка нешта бліскучае. Партрэт найчароўнейшае жанчыны. Нягледзячы на ўсю маю злосць, яе аблічча змякчыла мяне і прывабіла. Некалькі імгненняў я захоплена глядзеў на цёмныя вочы, доўгія вейкі і чароўныя вусны, але неўзабаве нянавісць вярнулася. Я ўспомніў, што назаўжды пазбаўлены прыязнасці такіх прыгожых стварэнняў, і калі б тая, чыёй красой я цяпер захапляюся, убачыла мяне, яе боскай дабрыні твар скрывіўся ад агіды і страху. Не дзіўна, што такія думкі напаўнялі мяне нянавісцю. Мяне здзіўляе толькі, чаму ў той момант я абмежаваўся адно пакутлівымі енкамі і не кінуўся на людзей, каб загінуць, спрабуючы іх знішчыць. Прыгнечаны гэткімі развагамі, я пакінуў месца забойства і, шукаючы лепшага сховішча, натрапіў на свіран, які падаўся мне пустым. Аднак у ім на саломе спала жанчына. Маладая, не такая прыгожая, як на партрэце, але з прыемнымі рысамі. Яна квітнела маладосцю і здароўем. «Вось», — падумаў я, — «гэта адна з тых, што дорыць радасныя ўсмешкі ўсім, апрача мяне». Тады я нахіліўся да яе і прашаптаў: «Прачніся, прыгажуня. Твой каханы тут, побач з табой, і гатовы аддаць жыццё за адзін твой прыхільны позірк. Каханая, прачніся». Яна паварушылася, і я задрыжаў ад жаху. А раптам яна насамрэч прачнецца, заўважыць мяне, пракляне і назаве забойцам. Так яна і зробіць, калі толькі расплюшчыць вочы і ўбачыць мяне. Гэтая вар'яцкая думка абудзіла ўва мне пачвару. Хай не мяне, а яе пакараюць за здзейсненае мной забойства, бо ў мяне навечна скралі тое, што яна магла мне даць. Хай яна за гэта заплаціць. Яна была прычынай злачынства, хай яе і пакараюць. Дзякуючы урокам Фелікса і крывавым людскім законам, я навучыўся
рабіць зло. Я схіліўся над ёй і схаваў партрэт у складках яе сукенкі. Яна зноў паварушылася, і я збег. Некалькі дзён я бадзяўся ў мясцінах, дзе ўсё гэта адбылося, то жадаючы ўбачыць цябе, то думаючы назаўжды пакінуць гэты свет пакут. Урэшце я падняўся ў горы і цяпер блукаю ў гэтым бясконцым прытулку, апанаваны пякельнай жарсцю, якую зможаш суцішыць толькі ты. Мы не расстанемся, пакуль ты не паабяцаеш выканаць маё патрабаванне. Я адзінокі і няшчасны, людзі не хочуць ведаць мяне, але такое ж непрыгожае і жахлівае стварэнне, як я, не адвернецца ад мяне. Моя сяброўка мусіць нагадваць мяне і быць такой жа выродлівай. Ты павінен яе стварыць. Раздзел 17. Істота замаўчала і ўтаропілася ў мяне, чакаючы адказу. Але я быў агаломшаны, збіты з панталыку і не мог сабрацца з думкамі, каб цалкам зразумець яго патрабаванне. Ён працягваў: «Ты павінен стварыць для мяне жанчыну, з якой я мог бы жыць ва ўзаемнай прывязанасці, неабходнай для майго існавання. Толькі ты здольны зрабіць гэта. Я патрабую ад цябе задавальнення гэтага майго права, і ты не можаш мне адмовіць». Апошняя частка яго аповеду абудзіла ўва мне злосць, якая ўжо была прыціхла, калі ён апісваў мірнае жыццё сярод жыхароў дамка. І калі ён сказаў гэтыя словы, я больш не мог стрымліваць нянавісці, што палала ўнутры мяне. «Я адмаўляюся», — сказаў я, «і ніякае катаванне не выцягне з мяне згоды. Ты можаш зрабіць мяне самым няшчасным сярод людзей, але ніколі не прымусіш так пасці ва ўласных вачах. Стварыць істоту, падобную да цябе, каб вы разам абязлюдзілі свет? Прэч, вось мой адказ. Можаш мяне закатаваць, але я не перадумаю». «Ты памыляешся», — прамовіла пачвара. «Я буду цябе не запалохваць, а пераконваць. Злосць моя ад няшчасця. Хіба людзі не пазбягаюць і не ненавідзяць мяне? Ты, мой стваральнік, з радасцю разадраў бы мяне на кавалкі, зразумей гэта! І скажы, чаму я павінен шкадаваць чалавека больш, чым ён шкадуе мяне? Ты не лічыў бы сябе забойцам, скінуўшы мяне ў адну з гэтых ледзяных цяснін і знішчыўшы плён сваіх рук. Дык як жа мне паважаць таго, хто мной грэбуе? Хай чалавек ставіцца да мяне з дабрынёй, і я забудуся на злосць, асыплю яго дабротамі і буду са слязамі дзякаваць ужо за тое, што ён іх прыняў. Але гэтага не будзе. Пачуцці чалавека таму перашкодай. Я не буду прыніжаным рабом і адпомшчу за свой боль. Калі я не магу выклікаць любоў, то выклічу страх. Асабліва ў цябе, майго галоўнага ворага, бо ты мой стваральнік, якога я паабяцаў вечна ненавідзець. Беражыся.
Я знішчу цябе, я не спынюся, пакуль не спустошу тваё сэрца, і ты праклянеш дзень, калі нарадзіўся. Пякельная нянавісць сказіла яго твар. Гэтыя сутаргі былі нясцерпнымі для чалавечага вока. Але хутка ён супакоіўся і сказаў: «Я хачу табе ўсё патлумачыць. Гарачая нянавісць нашкодзіць мне, бо ты не разумееш, што ты і ёсць яе прычына. Калі б нейкая істота паставілася да мяне ласкава, я б вярнуў ёй ласку стакроць. Дзеля адной гэтай істоты я прымірыўся б з усім чалавецтвам. Але гэта толькі мары, нязбытныя мары. Мая просьба разумная і памяркоўная. Мне патрэбная істота іншага полу, гэткая ж брыдкая, як я. Невялікая радасць, але гэта ўсё, што я магу атрымаць, і мне дастаткова. Так, мы будзем пачварамі, адрэзанымі ад свету, але тым мацней гэта нас з'яднае. Можа, мы не будзем шчаслівымі, але будзем бясшкоднымі і вольнымі ад няшчасця, якое зведаў я. О, стваральнік, зрабі мяне шчаслівым, дай мне адчуць удзячнасць за тваю адзіную ласку. Дай мне ўбачыць, што і я магу выклікаць прыхільнасць жывога стварэння. Не адмаўляй мне». Я быў крануты. І хоць скаланаўся, уяўляючы наступствы свае згоды, адчуваў, што ў нечым ён мае рацыю. Яго словы і выказаныя ім пачуцці даводзілі, што ён чуллівая істота. І хіба я, стваральнік, не павінен падарыць яму кавалачак шчасця, калі гэта ў маіх сілах? Ён заўважыў змену ўва мне і працягнуў: «Калі ты пагодзішся, то ні ты, ні хтосьці яшчэ больш ніколі нас не ўбачыць. Мы адправімся ў дзікія прасторы паўднёвай Амерыкі. Я ем не тое, што чалавек, не забіваю ягнят ці казлянят дзеля задавальнення сваіх патрэбаў, жалудоў і ягад мне дастаткова. Мая сяброўка будзе такой жа, як я, і гэтак жа харчавацца. Мы будзем спаць на сухой лістоце, сонца будзе свяціць нам, як і ўсім людзям, і спеліць для нас плады. Глядзі, якое гэта будзе мірнае, чалавечнае жыццё, не адмаўляй мне дзеля таго, каб паказаць сваю ўладу і жорсткасць. Якім бы ты ні быў бязлітасным, я бачу спачуванне ў тваіх вачах. Дай мне скарыстаць спрыяльны момант, паабяцай мне тое, чаго я так прагну». «Ты мяркуеш, — сказаў я, — збегчы ад людзей і пасяліцца на пустках, дзе тваімі суседзямі будуць толькі звяры. Як ты, які прагне чалавечае любові і прыязнасці, вытрываеш такое выгнанне? Ты вернешся, зноў будзеш чакаць ад людзей дабрыні і зноў сустрэнеш агіду. Твая злосць успыхне нанова, але ты ўжо будзеш не адзін. Твая сяброўка дапаможа табе адпомсціць. Я не магу гэтага дапусціць, а таму не настойвай, я не магу пагадзіцца». «Які ты непастаянны ў пачуццях! Імгненне таму мае словы цябе краналі, дык чаму ж ты зноў так жорстка ставішся да маіх скаргаў? Клянуся зямлёй, на якой жыву, і табой, сваім стваральнікам, што мы з сяброўкай, якую ты створыш, будзем пазбягаць суседства з чалавекам і абяром самыя дзікія месцы. Мае ліхія жарсці развеюцца, бо я знайду прыхільнасць. Маё жыццё пацячэ спакойна, і паміраючы, я не пракляну свайго творцу». Яго словы дзіўна падзейнічалі на мяне. Я спачуваў яму, амаль хацеў суцешыць, але, падымаючы на яго вочы, бачыў перад сабой толькі брыдкую масу, якая рухалася і размаўляла. Мне рабілася млосна, і мае пачуцці ператварыліся ў жах і агіду. Я спрабаваў утаймаваць іх,
думаў, што хоць я і не магу адчуць да яго прыязнасці, я не маю права адмовіць яму ў тым кавалачку шчасця, які магу даць. «Ты клянешся не прыносіць шкоды», — сказаў я. «Але хіба ты ўжо не праявіў сваю злосць, якая не дае мне табе паверыць? Можа, гэта толькі спосаб зрабіцца мацнейшым і атрымаць больш магчымасцяў для помсты? Як гэта так? Не жартуй са мной, мне патрэбны адказ! Калі ў мяне не будзе сувязяў і прыхільнасцяў, маім лёсам зробяцца нянавісць і грэх. Любоў жа іншае істоты знішчыць прычыну маіх злачынстваў, і ніхто не дазнаецца пра маё існаванне. Мае ліхадзействы — вынік адзіноты, і мая дабрадзейнасць расквітнее пад уплывам стасункаў з роўным мне стварэннем. Я адчую любоў істоты, якая мысліць, і зраблюся звяном ланцуга, з якога цяпер выключаны». Я задумаўся над яго словамі і доказамі. Я думаў пра зародкі дабра, якія выявіліся ў ім у пачатку жыцця і пасля знішчыліся знявагай і агідай, выказанымі да яго жыхарамі дамка. Я не забыў пра яго здольнасці і пагрозы. Калі ён можа выжыць у ледзяных пячорах і збегчы ад пераследу ускрайкамі недасяжных прорваў, было б марна з ім змагацца. Абдумаўшы ўсё, я прыйшоў да высновы, што было б справядліва ў дачыненні як да яго, так і да чалавецтва задаволіць гэтую просьбу. Я сказаў: «Я выканаю твою просьбу, а ты дасі ўрачыстую клятву назаўжды пакінуць Еўропу і іншыя населеныя мясціны, як толькі я ствару жанчыну, якая будзе спадарожнічаць табе ў выгнанні». «Клянуся сонцам, блакітным небам і полымем любові, што гарыць у маім сэрцы!» — усклікнуў ён. «Клянуся, што калі ты задаволіш маю просьбу, то больш не ўбачыш мяне, пакуль яны існуюць. Вяртайся ж дадому і пачні працаваць. А я буду назіраць за тваімі поспехамі з невымоўнай трывогай. Будзь пэўны, як толькі ты скончыш, я прыйду». Сказаўшы гэтыя словы, ён раптоўна знік, баючыся, відаць, што я змяню рашэнне. Я бачыў, як ён спускаўся з гары хутчэй, чым ляціць арол. Хутка ён згубіўся сярод хваляў ледзянога мора. Яго расказ заняў цэлы дзень, і сонца ўжо хілілася да небакраю, калі ён сышоў. Я ведаў, што трэба як найхутчэй спусціцца ў даліну, пакуль мяне не заспела цемра. Аднак на сэрцы ў мяне было цяжка, і гэта замаруджвала мой крок. Я паглыбіўся ў развагі пра падзеі сённяшняга дня, а між тым трэба было прабірацца па вузкіх горных сцежках і ступаць цвёрда і ўпэўнена. Была ўжо ноч, калі я прайшоў паўдарогі дадому і сеў ля крыніцы на прывале. Час ад часу між аблокамі праблісквалі зоркі, перада мной узвышаліся цёмныя сосны, тут і там ляжалі паваленыя дрэвы. Гэтая ўрачыстая карціна абудзіла ўва мне дзіўныя думкі. Я горка заплакаў і, роспачна ўзняўшы рукі, усклікнуў: «О зоркі, аблокі, вятры! Усе вы здзекуецеся з мяне. Калі вам сапраўды шкада мяне, пазбаўце мяне памяці і пачуццяў. Дайце мне зрабіцца нікім, а калі не, прэч, прэч! Пакіньце мяне ў цемры». Гэта былі дзікія, адчайныя думкі, і я не магу апісаць, як гняло мяне мігценне вечных зорак. Як я ўслухоўваўся ў кожны павеў ветру, нібы гэта злавесны сірока, што пагражае мне пагібеллю. Калі я дайшоў да Шамані, ужо развіднела. Не адпачыўшы там, я рушыў далей у Жэневу. Я не мог разабрацца ў сваіх пачуццях. Яны наваліліся на мяне, цяжкія бы гара, і нават мае пакуты здаваліся не такімі невыноснымі.
Так вярнуўся я дадому і з'явіўся перад вачыма сям'і. Мой стомлены, дзікі выгляд выклікаў у родных трывогу, але я не адказваў на іх пытанні і ледзь мог гаварыць. Я адчуваў на сабе праклён і не меў права на спачуванне, не мог радавацца іх блізкасці. Аднак я не пераставаў іх палка любіць і дзеля іх выратавання вырашыў прысвяціць сябе жахліваму занятку. Перад яго перспектывамі усё астатняе знікала як сон, і толькі гэтая думка была для мяне сапраўднай. Раздзел 18. Пасля майго вяртання ў Жэневу мінулі дні і тыдні, а я не мог набрацца мужнасці і ўзяцца за працу. Я баяўся, што падманутая пачвара пачне помсціць, але быў не ў стане пераадолець агіду да справы, якую мне навязалі. Выявілася, што я не магу стварыць жанчыну без папярэдніх шматмесячных грунтоўных даследаванняў і лабараторных вопытаў. Я чуў пра некаторыя адкрыцці, зробленыя англійскім навукоўцам, яны маглі быць карысныя для мае працы, і я нават падумаў папрасіць бацьку адпусціць мяне з гэтай нагоды ў Англію. Але я чапляўся за кожную магчымасць адкласці вырашэнне гэтага пытання і не наважваўся зрабіць першы крок да справы, якая пачала здавацца не такой і пільнай. Я досыць моцна змяніўся. Падарванае здароўе аднавілася, адпаведна паляпшаўся і мой настрой, калі мяне не трывожылі згадкі пра маё няшчаснае абяцанне. Бацька з радасцю сачыў за гэтымі зменамі, думаючы, як найлепш развеяць рэшткі мае меланхоліі, якая час ад часу вярталася і чорнаю хмараю адтэрміноўвала блізкі світанак. У такія часы я шукаў паратунку толькі ў поўнай адзіноце. Тады я, млявы і абыякавы, цэлыя дні бавіў на возеры ў маленькай лодцы, назіраў за аблокамі і слухаў плёскат хваляў. Але свежае паветра і яркае сонца амаль заўсёды вярталі мяне да жыцця, так што потым я адказваў на вітанні сяброў з больш шчырай усмешкай і бадзёрым сэрцам. Пасля адной з такіх прагулак бацька, адвёўшы мяне ў бок, сказаў наступныя словы. «Я ўсцешаны, любы сыне, што ты вярнуўся да былых радасцяў і зноў зрабіўся сабой, аднак ты ўсё яшчэ няшчасны і дагэтуль цураешся нашага таварыства. Пэўны час я губляўся ў здагадках пра прычыны гэтага, але учора да мяне прыйшла думка, і калі я маю рацыю, прашу цябе, прызнай гэта. Замоўчваць такое не толькі не мае сэнсу. Гэта можа нават прынесці нам яшчэ большыя няшчасці». Ад такога ўступу я ўсім целам задрыжаў, а бацька працягваў. «Прызнаю, сыне, што заўсёды лічыў твой шлюб з мілай Элізабет вяршыняй нашага сямейнага шчасця і апорай мне ў старасці. Вы прывязаныя адно да аднаго з дзяцінства, вучыліся разам і па густах і схільнасцях падыходзіце адно аднаму. Але чалавечы досвед сляпы, і тое, у чым я бачыў найкарацейшую дарогу да шчасця, можа цалкам яго разбурыць. Магчыма, ты ставішся да яе як да сястры,
і зусім не марыш, каб яна зрабілася тваёй жонкай. Ты мог сустрэць іншую дзяўчыну і пакахаць яе, але лічыш сябе звязаным з Элізабет словам гонару. Такая барацьба з пачуццямі можа выклікаць пакутлівы боль, які ты, здаецца, адчуваеш. Не думайце так, любы бацька. Я шчыра і пяшчотна кахаю кузіну і ніколі не сустракаў жанчыны, якая б выклікала ў мяне такое захапленне і любоў, як Элізабет. Мае надзеі на будучыню і ўсе мае мары звязаныя толькі з нашым чаканым шлюбам. Твае словы, любы Віктар, абуджаюць ува мне радасць, якой я даўно не ведаў. Калі твае пачуцці і праўда такія, мы дакладна будзем шчаслівыя, як бы ні прыгняталі нас нядаўнія падзеі. І я хачу аслабіць прыгнёт смутку, які, здаецца, моцна ахутаў твой розум. Ці не будзеш ты супраць таго, каб вы як найхутчэй злучыліся ў шлюбе? Мы пакутавалі ад нягодаў, нядаўнія падзеі знішчылі наш ранейшы штодзённы мір і спакой, якога патрабуюць мае гады і немачы. Ты малады, аднак улічваючы твой дастатак, я не думаю, што ранні шлюб перашкодзіць табе выканаць любыя высакародныя і карысныя для грамадства намеры. Не думай, што я збіраюся навязваць табе шчасце, ці што затрымка з твайго боку моцна мяне ўстрывожыць. Прашу цябе, зразумей мае словы правільна і адкажы шчыра і упэўнена. Я моўчкі выслухаў бацьку і пэўны час нічога не мог сказаць. Мноства думак пранеслася ў маёй галаве, і я прагнуў знайсці хоць нейкае рашэнне. Але не. Неадкладны шлюб з Элізабет падаваўся мне жахам, палохаў мяне. Я быў звязаны ўрачыстым абяцаннем, якое дасюль не выканаў і не асмельваўся парушыць. А інакш, якія б няшчасці навіслі б нада мной і маёй дарагой сям'ёй. Ці мог я баляваць на вяселлі, калі на шыі ў мяне вісіць смяротны цяжар, што гне да зямлі? Я мусіў выканаць сваё слова і дазволіць пачвары сысці разам са сваёй сяброўкай і толькі потым радавацца саюзу, які абяцаў мне спакой. Я ўспомніў таксама пра неабходнасць паехаць у Англію ці пачаць доўгае ліставанне з тамтэйшымі навукоўцамі, чые веды і адкрыцці былі неабходныя мне ў працы. Іншы спосаб атрымаць жаданыя звесткі мог аказацца доўгім і марным. Акрамя таго, я не дапускаў думкі, што такая брыдкая справа будзе рабіцца ў бацькавым доме, побач з тымі, каго я так любіў. Я ведаў, што можа здарыцца 1000 жудасных рэчаў, і любая дробязь здольная раскрыць маю жахлівую таямніцу, якая прымусіць дрыжаць ад жаху маіх родных. Ведаў я і тое, што буду часта траціць кантроль над сабой і не змагу хаваць пакутлівыя пачуцці, якія апануюць мяне падчас мае пякельнае працы. На гэты перыяд мне трэба адасобіцца ад усіх, каго я люблю. Узяўшыся за справу, я хутка б яе скончыў і вярнуўся б у шчаслівую і мірную сям'ю. Я б выканаў абяцанне, і монстр назаўсёды б сышоў. А можа, малявалася мне ў маіх бессэнсоўных фантазіях, яго аднойчы знішчыць нейкая катастрофа, і майму рабству прыйдзе канец. Такія пачуцці і прадыктавалі мой адказ бацьку. Я выказаў жаданне наведаць Англію, але не раскрыў яго сапраўдных прычын, спаслаўшыся на абставіны, якія не выклікалі падазрэнняў, і так настойваў на паездцы, што бацька лёгка пагадзіўся. Пасля доўгага перыяду ўсё паглынальнай меланхоліі, якая па моцы і праявах нагадвала вар'яцтва, ён быў рады, што я з такой прыемнасцю думаў пра вандроўку і спадзяваўся, што змена абстаноўкі і разнастайныя забавы канчаткова вернуць мяне да жыцця яшчэ да таго, як я акажуся дома. Я мусіў сам вызначыць, колькі будзе цягнуцца мая адсутнасць. Меркавалася, што некалькі месяцаў ці самае вялікае год. З пяшчотнай абачлівасцю бацька паклапаціўся пра майго спадарожніка. Нічога мне не сказаўшы, ён дамовіўся з Элізабет, і яны разам зрабілі ўсё, каб у Страсбургу да мяне далучыўся Клерваль.
Я ўжо не быў у самоце, неабходнай для паспяховага выканання мае мэты, аднак у пачатку падарожжа прысутнасць сябра мне не перашкаджала. І я шчыра радаваўся, што ўратуюся ад доўгіх гадзін самотных развагаў, якія могуць ператварыць мяне ў вар'ята. Больш за тое, прысутнасць Анры можа перашкодзіць майму ворагу дакучаць мне, бо калі я буду адзін, ці не пачне той час ад часу навязваць мне сваё таварыства, каб нагадаць пра маю задачу ці прасачыць, як я яе выконваю. Такім чынам я выпраўляўся ў Англію, і мы вырашылі, што адразу ж па маім вяртанні мы з Элізабет ажэнімся. Мой бацька пагадзіўся на адтэрміноўку з неахвотай, і яго можна было зразумець, улічваючы яго ўзрост. Што да мяне, то я абяцаў сабе толькі адну ўзнагароду за ненавісную працу, толькі адно суцяшэнне ў нечуваных пакутах. Гэта было чаканне дня, калі я вызвалюся ад нікчэмнага рабства, зраблю прапанову Элізабет і ў шлюбе з ёй забуду былыя няшчасці. Я рыхтаваўся да падарожжа, але мяне пераследавала думка, што поўніла душу страхам і хваляваннем. На час паездкі я пакідаў родных, якія не ведалі пра існаванне свайго ворага і таму не былі абароненыя ад яго нападу, калі ён раптам раззлуецца праз мой ад'езд. Але ён абяцаў усюды ісці за мной, дык ці будзе ён суправаджаць мяне ў Англію? Гэтая думка сама па сабе была жудаснай, але суцяшала тым, што абяцала бяспеку маім сябрам. Я да смерці баяўся таго, што можа здарыцца ў адваротным выпадку. Але ўвесь час, што я быў рабом свайго тварэння, я дзейнічаў пад уплывам моманту і цяпер адчуваў, што пачвара пойдзе за мной і не будзе строіць падкопы маёй сям'і. У канцы верасня я зноў пакінуў радзіму. Паехаць у Англію было маім уласным жаданнем, таму Элізабет не спрачалася, але хвалявалася, што ўдалечыні ад яе ў мяне зноў будзе цяжка на душы, а яна не зможа суцешыць маё гора. Гэта дзякуючы яе клопатам Клерваль паехаў са мной, і ўсё ж мужчына не заўважае тысячы побытавых дробязяў, якія адразу ж забіраюць пільную жаночую ўвагу. Яна хацела папрасіць мяне вярнуцца як мага хутчэй, але мноства супрацьлеглых пачуццяў прымусіла яе маўчаць, і яна развіталася са мной у слязах, але без слоў. Я сеў у экіпаж, слаба разумеючы, куды еду, і не зважаючы на тое, што адбываецца вакол. З вялікай горыччу я памятаў толькі, што трэба загадаць, каб запакавалі маё хімічнае абсталяванне. Апанаваны бязрадаснымі думкамі, я праехаў многія прыгожыя, маляўнічыя мясціны, але мае вочы, што глядзелі ў адну кропку, нічога не бачылі. Я мог думаць толькі пра мэту падарожжа і працу, якая чакала мяне наперадзе. Праз колькі дзён млявай бяздзейнасці, за якія я праехаў шмат льё, я апынуўся ў Страсбургу, дзе 2 дні чакаў Клерваля. Ах, якой відавочнай была розніца між намі! Ён жыва цікавіўся кожным новым краявідам, радаваўся прыгажосці сонечных заходаў, а яшчэ больш світаннем і пробліскам новага дня. Ён паказваў мне на змену колераў у наваколлі і нябёсах. «Вось што значыць жыць!» — усклікаў ён. «Цяпер маё жыццё асалода. Але чаму ты, мілы Франкенштайн, такі пануры і засмучаны?» Я і праўда заглыбіўся ў змрочныя думкі і не заўважаў ні заходу вечаровае зоркі, ні адлюстраванняў залатога ўсходу ў Рэйне. І вам, сябра, было б нашмат цікавей пачытаць дзённік Клерваля, які глядзеў на ўсё з захапленнем, чым слухаць мае разважанні. Бо нада мной нябогам вісеў праклён, які закрываў мне ўсе дарогі да радасці. Мы вырашылі спусціцца па Рэйне ў лодцы ад Страсбурга да Роттердама, а там сесці на карабель да Лондона. Так мы праплылі шмат парослых вербамі выспаў і ўбачылі некалькі прыгожых гарадкоў. Мы на дзень затрымаліся ў Манхайме, а на 5-й дзень пасля ад'езду са Страсбургу прыбылі ў Майнц. За Майнцам Рэйн рабіўся ўсё больш маляўнічым,
а яго плынь цякла ўсё хутчэй, пятляючы між пагоркаў, невысокіх, але крутых і прыгожа акрэсленых. Мы бачылі шмат руін замкаў ля самых абрываў, аточаных чорнымі лясамі, высокімі і непралазнымі. У гэтай частцы Рэйна пейзажы сапраўды надзвычай разнастайныя. У адным месцы бачыш няроўныя пагоркі і разваліны, што навісаюць над галавакружнымі цяснінамі, на дне якіх імкліва цячэ чорны Рэйн, а вось рака вільнула, і за мысам на зялёных пакатых схілах квітнее вінаграды, рака віецца між густанаселеных гарадоў. У той час якраз збіралі вінаград, і спускаючыся па рацэ мы слухалі песні сялян. Нават я, прыгнечаны тугой і апанаваны змрочнымі пачуццямі, упадабаў іх. Я ляжаў на дне лодкі і, гледзячы ў бязвоблачнае блакітнае неба, нібы ўсмоктваў спакой, якога так даўно не ведаў. Калі нават мае пачуцці былі такімі, то што казаць пра Анры. Яму здавалася, што ён трапіў у чароўную краіну і насалоджваецца шчасцем, якое рэдка даецца людзям. Я бачыў, казаў ён, найпрыгажэйшыя мясціны розныя краіны. Я быў на азёрах Кантонаў, Люцэрны і Уры, дзе снежныя горы амаль строма падыходзяць да вады, кідаючы на яе чорныя непраглядныя цені, якія б выглядалі змрочна і жалобна, калі б не зялёныя астраўкі, што радуюць вока сваёй весялосцю. Я бачыў возера, усхваляванае бурай, калі вецер уздымаў вадзяныя віхуры, і ты можаш тады ўявіць, якія віхуры ўздымаюцца ў вялікім акіяне. Хвалі люта біліся аб падножжа гары, дзе калісьці святара і яго каханку накрыла лавінай. Кажуць, іх перадсмяротныя крыкі дагэтуль чуваць, калі сціхае начны вецер. Я бачыў горы Кантона ў вале і во. І ўсё ж гэтая краіна, Віктар, захапляе мяне больш за ўсе тыя цуды. Швейцарскія горы больш велічныя і дзіўныя, але ў берагах гэтае боскай ракі ёсць такое хараство, якога я ніколі не бачыў. Паглядзі на замак, што вісіць над безданню, і на выспу, амаль нябачную ў лістоце чароўных дрэў, а цяпер на сялян, што вяртаюцца з вінаграднікаў, і на вёсачку напаўсхаваную ў цені гары. О, пэўна, душа духаахоўніка гэтых мясцін знаходзіцца ў большым суладдзі з чалавечай душой, чым той дух, які грувасціць ледавікі ці адпачывае на недасяжных вяршынях гор нашай роднае краіны. Клерваль, любы сябра, нават цяпер успаміны пра твае словы нясуць мне радасці, я ўсхваляю цябе, ты гэта сапраўды заслужыў. Яго ўзгадавала сама паэзія прыроды. Яго дзікае, бурлівае ўяўленне стрымлівалася яго чуллівым сэрцам. Яго душа была здольная на гарачую прывязанасць, яго сяброўства было адданым і дзівосным. Такое, калі верыць побытавай мудрасці, можа існаваць толькі ў нашых фантазіях. Але нават чалавечыя прыхільнасці не маглі цалкам задаволіць яго прагны розум. Прыроду, якой іншыя толькі любуюцца, ён любіў з жарсцю. Бурлівы вадаспад прывабліваў яго, а стромкі схіл, гарады змрочны і адвечны лес, іх колеры і формы і аблічча былі яго любоўю, і яна не вымагала разумовай працы, пасрэдніка для адчування чараў, для гэтага хапала і вачэй. І дзе ён цяпер? Няўжо гэты высакародны і шчыры чалавек знік назаўсёды? Няўжо гэты розум, перапоўнены ідэямі, чароўнымі і неверагоднымі фантазіямі, што стваралі свет, існаванне якога залежала ад жыцця яго стваральніка, няўжо гэты розум загінуў? Няўжо ён цяпер існуе адно ў маёй памяці? Не, гэта не так. Толькі тваё цела, такое дасканалае і прыгожае, зрабілася нічым, але твой дух наведвае твайго няшчаснага сябра, каб яго суцешыць. Прабачце мне гэтае журботнае адступленне. Мае бяссільныя словы сціплая даніна непаўторнай дабрадзейнасці Анры, але яны суцяшаюць маё сэрца, якое пакутую ад гэтых успамінаў. Я працягваю сваю гісторыю.
За Кёльнам мы спусціліся на раўніны Галандыі і вырашылі рэшту дарогі праехаць сушай, бо вецер перамяніўся, а плынь была надта слабай, каб дапамагчы нам. У гэтым месцы наша падарожжа зрабілася менш цікавым, калі казаць пра маляўнічасць прыроды, але праз колькі дзён мы дабраліся да Роттердама, адкуль паплылі на караблі ў Англію. Адным ясным ранкам у канцы снежня я ўпершыню пабачыў белыя ўцёсы Брытаніі. Берагі Тэмзы, плоскія, але ўраджайныя, былі для нас новым відовішчам. Амаль кожны гарадок быў вядомы дзякуючы таму ці іншаму паданню. Мы бачылі форт Тыльбюры і ўспаміналі іспанскую армаду, бачылі Грэйвсэнд, Вулвіч і Грынвіч, месцы, пра якія я чуў яшчэ на радзіме. Урэшце мы ўбачылі незлічоныя шпілі Лондона, купал сабора святога Паўла, які ўзвышаўся над імі ўсімі, і добра вядомы мне з англійскай гісторыі Тауэр. Раздзел 19. У Лондоне мы мусілі адпачыць, і таму вырашылі пажыць некалькі месяцаў у гэтым цудоўным слынным горадзе. Клерваль прагнуў пазнаёміцца са знакамітасцямі таго часу, але для мяне гэта было другасным. Я заняўся пошукам інфармацыі, неабходнай для таго, што я паабяцаў. У гэтым мне дапамаглі рэкамендацыйныя лісты, адрасаваныя найбольш выбітным прыродазнаўцам. Калі б гэтае падарожжа адбылося за часамі майго шчаслівага навучання, яно б прынесла мне шмат радасці. Але ўсё маё існаванне было атручанае, і я наведваў гэтых людзей толькі дзеля новых ведаў па тэме, цікавасць да якой сталася для мяне фатальнай. Таварыства мяне раздражняла. Застаўшыся адзін, я мог заняць розум сузіраннем неба і зямлі. Голас Анры суцяшаў мяне. Я мог падмануць сябе мімалётнай ілюзіяй спакою. Але чужыя заклапочаныя, абыякавыя ці радасныя твары зноў даводзілі мяне да адчаю. Я бачыў, што паміж мной і іншымі людзьмі вырас непераадольны бар'ер, змацаваны крывёй Уільяма і Жустыны. Успамінаць гэтыя імёны і звязаныя з імі падзеі было пакутай. Але ў Анры я бачыў колішняга сябе, цікаўнага, прагнага да новага досведу і ведаў. Разнастайныя звычаі, якія ён назіраў, былі для яго невычарпальнай крыніцы захаплення. Да таго ж ён імкнуўся да свае даўняе мэты наведаць Індыю. Ён верыў, што вывучыўшы мноства тамтэйшых моў і традыцый, зробіць унёсак у еўрапейскую каланізацыю і гандаль. Толькі ў Брытаніі ён мог наблізіцца да выканання свае задумы. Ён увесь час быў заняты, і адзінае, што яго засмучала, гэта мая маркота і прыгнечанасць. Я спрабаваў хаваць іх як мог, каб не пазбаўляць яго прыемнасцяў натуральных для чалавека, што пераварочвае новую старонку жыцця, не маючы ніякіх клопатаў ці горкіх успамінаў. Я часта адмаўляўся далучыцца да яго, спасылаючыся на іншае запрашэнне, каб застацца аднаму. Таксама я пачаў збіраць матэрыялы для новага стварэння, і гэта было нібы катаванне вадой, калі кроплі адна за адной бесперастанку падаюць на галаву. Кожная думка пра гэта была надзвычайнай пакутай. Кожнае слово, звязанае з маёй задачай, прымушала мае вусны дрыжаць, а сэрца калаціцца. Праз некалькі месяцаў жыцця ў Лондоне мы атрымалі ліст з Шатландыі ад чалавека, які колісь наведваў нас у Жэневе. Ён апісваў хараство свае краіны і запэўніваў нас, што гэтае хараство дастаткова важкая нагода прадоўжыць падарожжа на поўнач у Перт, дзе ён жыў.
Клерваль загарэўся жаданнем прыняць запрашэнне, ды і мне, як я не цураўся людзей, захацелася зноў пабачыць горы, бурлівыя плыні і ўсе дзівосныя творы, якімі прырода шчодра адорвае абраныя месцы. Мы прыбылі ў Англію ў пачатку кастрычніка, а цяпер быў люты. Мы вырашылі прызначыць паездку на канец наступнага месяца, намерваючыся не ехаць галоўнай дарогай на Эдынбург, а наведаць Віндзар, Оксфорд, Мэтлак і Камберлендскія азёры. Так мы дабраліся б да мэты нашага падарожжа ў канцы ліпеня. Я сабраў хімічныя прыборы і здабытыя матэрыялы, вырашыўшы скончыць працу ў глухмені паўночных высакагор'яў Шатландыі. Мы выехалі з Лондона 27 сакавіка і некалькі дзён прабавілі ў Віндзары, блукаючы па тамтэйшым прыгожым лесе. Для нас, жыхароў гор, гэта быў незвычайны краявід. Чароўныя дубы, безліч дзічыны, статкі велічных аленяў — усё было нам у навінку. Адтуль мы паехалі ў Оксфорд. На ўездзе ў горад нас адразу ахапілі ўспаміны пра падзеі, што адбываліся там больш за 1,5 стагоддзя таму. Тут Карл I збіраў свае войскі. Горад застаўся яму верным, калі ўся краіна адступілася ад яго і стала пад сцягі парламента і свабоды. Памяць пра няшчаснага караля і яго паплечнікаў, дабрадушнага Фолкленда, фанабэрлівага Горынга, каралеву і яе сына, выклікала цікавасць да кожнай часткі горада, дзе яны, магчыма, жылі. Тут знайшоў прытулак дух ранейшых дзён, і мы з гатоўнасцю ішлі яго слядамі. Калі б гэтыя чаканні і не здзейсніліся, горад усё адно быў такі прыгожы, што выклікаў захапленне. Будынкі каледжаў, старажытныя і маляўнічыя, амаль чароўныя вуліцы, і вабная Азіс, што бяжыць між неверагодна зялёных лугоў, спакойна разлівае воды, у якіх адбіваюцца велічныя вежы, шпілі і купалы ў абдымках векавых дрэў. Я любаваўся гэтым відовішчам, і ўсё ж да асалоды дамешвалася горкая памяць пра мінулае і думкі пра будучыню. Я быў створаны для мірнага шчасця. У дні юнацтва я не ведаў смутку, а калі мне і было сумна, сузіранне прыгажосці прыроды ці вывучэнне цудоўных і велічных твораў чалавека заўсёды абуджала маё сэрца і развейвала тугу. А цяпер я — зламанае дрэва. Маланка працяла маю душу, і мне засталося толькі выжываць, удаючы тое, чым я хутка перастану быць. Вартым жалю падабенствам чалавека, што пацярпеў крушэнне, якое выклікае шкадаванне ў навакольных і нясцерпнае для мяне самога. Мы досыць доўга заставаліся ў Оксфордзе, блукаючы па ваколіцах і спрабуючы адшукаць усе месцы, звязаныя з самымі цікавымі падзеямі англійскай гісторыі. Нашы маленькія вылазкі часта зацягваліся, калі мы знаходзілі чарговую цікавостку. Мы наведалі магілу знакамітага палітыка Хэмпдена і поле бітвы, на якім загінуў гэты патрыёт. На імгненне мая душа ўзнялася над нізкімі ганебнымі страхамі да высокіх ідэй свабоды і самаахвяравання, увекавечаных у гэтых помніках і мясцінах. На імгненне я наважыўся скінуць ланцугі і агледзецца вакол годна і вольна, але жалеза путаў ужо ўелася ў маё цела, і, дрыжучы і адчайваючыся, я зноў занурыўся ў няшчасце. Мы з жалем пакінулі Оксфорд і скіраваліся ў Мэтлак, наша наступнае месца адпачынку. Ваколіцы гэтага мястэчка больш нагадвалі швейцарскія пейзажы, але былі меншага маштабу. Над зялёнымі пагоркамі не ставала кароны далёкіх заснежаных Альпаў, што заўсёды ўзвышаліся над лясістымі гарамі мае радзімы. Мы пабывалі ў цудоўнай пячоры і маленькіх музеях натуральнай гісторыі, дзе цікавосткі размяшчаліся гэтак жа, як у калекцыях Серво і Шамані. Калі Анры згадаў апошнюю назву, я задрыжаў і паспяшаўся пакінуць Мэтлак, які выклікаў у мяне такія жудасныя ўспаміны. З Дэрбі мы паехалі далей на поўнач і прабавілі 2 месяцы ў Камберлендзе і Уэстмарлендзе. Там я адчуваў сябе амаль як у швейцарскіх гарах. Маленькія плямы снегу, якія яшчэ заставаліся на паўночных схілах гор, азёры, рокат горных плыняў,
Усё гэта было для мяне такім знаёмым і родным. Там мы завялі некалькі знаёмстваў, якія амаль вярнулі мне былое шчасце. Клерваль захапляўся ўсім яшчэ больш за мяне. Яго розум ззяў у кампаніі таленавітых людзей, і мой сябар знайшоў у сабе больш здольнасцяў і магчымасцяў, чым мог уявіць, стасуючыся з ніжэйшымі за сябе. «Я пражыў бы тут усё жыццё», — казаў ён мне. «Сярод гэтых гор я наўрад ці сумаваў бы па Швейцарыі і па Рэйне». Але ён разумеў, што вандроўнае жыццё нясе не толькі радасць, але і нягоды. Падарожнік заўсёды ў напружанні. Толькі ён аддасца адпачынку, як ужо трэба ехаць далей, пакідаць прыемныя месцы дзеля чагосьці новага, што зноў забярэ ўвагу і што ён кіне дзеля наступных адкрыццяў. Мы ледзь паспелі агледзець азёры Камберленда і Уэстмарленда і пасябраваць з некаторымі тамтэйшымі жыхарамі, калі наблізіўся час сустрэчы з нашым шатландскім сябрам, і мы пакінулі новых знаёмцаў і рушылі далей. Асабіста я пра гэта не шкадаваў. Я на пэўны час адклаў выкананне абяцання, таму баяўся помсты расчараванае пачвары. Яна магла застацца ў Швейцарыі і спагнаць злосць на маіх родных. Гэтая думка не давала мне спакою нават тады, калі я меў магчымасць адпачыць. Я надзвычай нецярпліва чакаў лістоў. Калі яны затрымліваліся, мяне апаноўвалі тысячы страхаў, і я пачуваўся няшчасным. Калі ж яны ўрэшце даходзілі, і я бачыў адрас, надпісаны рукой Элізабет ці бацькі, я ледзь асмельваўся іх прачытаць і даведацца пра свой лёс. Часам я думаў, што пачвара ідзе за мной і можа адпомсціць за павольнасць, забіўшы майго сябра. У такія моманты я не адпускаў Анрэ ад сябе і рабіўся яго ценем, каб абараніць ад уяўнай лютасці монстра. Я адчуваў сябе найвялікшым злачынцам і ніколі пра гэта не забываў. Я быў невінаваты, але наклікаў на сваю галаву жудасны праклён, які, як і злачынства, нёс смерць. У Эдэнбург я прыехаў зусім млявы. Але ж гэты горад можа зацікавіць нават самага няшчаснага ў свеце чалавека. Клервалю ён спадабаўся менш, чым Оксфорд, чыя старажытнасць прыцягвала яго мацней. Але прыгажосць і правільная планіроўка новага Эдэнбурга, яго рамантычны замак і найцудоўнейшыя ў свеце ваколіцы, крэсла Артура, крыніца святога Бернара і Пентландскае ўзвышша палепшылі першыя ўражанні і захапілі майго сябра. Але мне не цярпелася дабрацца да канца нашага падарожжа. Праз тыдзень мы пакінулі Эдэнбург, праехалі праз К'юпар, Сент-Эндрус і па берагах Тэй дабраліся да Перта, дзе нас чакаў наш сябар. Але я быў не схільны жартаваць і размаўляць з чужымі людзьмі, з ветлівасцю якой чакаюць ад госця, цікавіцца іх пачуццямі і намерамі, а таму сказаў Клервалю, што хачу павандраваць па Шатландыі адзін. «Забаўляйся сам», — сказаў я. «Тут будзе месца нашай сустрэчы. Мяне не будзе месяц ці два, і прашу цябе не перашкаджаць маім паездкам. Пакінь мяне ненадоўга ў спакоі, а калі я вярнуся, то спадзяюся быць больш бесклапотным і такім жа вясёлым, як ты цяпер». Анры хацеў адгаварыць мяне, але ўпэўніўся ў цвёрдасці майго рашэння і змірыўся. Ён папрасіў пісаць яму як мага часцей. «Лепш бы я раздзяліў з табой падарожжа», — сказаў ён, «чым заставаўся з гэтымі шатландцамі, якіх не ведаю. А таму паспяшайся, мілы сябра, і вяртайся хутчэй, каб я зноў адчуў сябе як дома. Без цябе гэта немагчыма». Развітаўшыся з Клервалем, я пастанавіў адшукаць у Шатландыі глухі закутак і там у адзіноце давесці працу да канца. Я не сумняваўся, што пачвар атрымаецца непадалёк, і як толькі я скончу, монстр з'явіцца, каб забраць сяброўку. Прыняўшы рашэнне, я перасек паўночнае нагор'е і спыніўся на самым аддаленым з Аркнейскіх астравоў. Ён падыходзіў для такіх заняткаў, бо быў не больш чым звычайнай скалой, у якую няспынна біліся хвалі. Глеба там неўраджайная і ледзь забяспечвае травой нешматлікіх хударлявых кароў, а аўсом жыхароў вострава ўсяго 5 чалавек, чые тонкія знясіленыя целы сведчылі пра ўбоства іх харчавання.
Гародніну і хлеб, якія лічыліся раскошай, і нават свежую ваду дастаўлялі з вялікага вострава, да якога было 5 міляў. На ўсім востраве былі толькі 3 вартыя жалю хаткі, і адна з іх на момант майго прыезду была вольная. Я наняў яе. Яна мела ўсяго 2 пакоі, а яе выгляд гаварыў пра жахлівую галечу. Саламяны дах праваліўся, сцены былі нетынкаваныя, а дзверы сарваныя з петляў. Я загадаў падрамантаваць хаціну, набыў крыху мэблі і пачаў гаспадарыць, што безумоўна здзівіла б тамтэйшых жыхароў, калі б усе іх пачуцці не заглушылі беднасць і нястача. Як бы там ні было, я мог не баяцца лішняй цікавасці і ўвагі, і нават не адчуў асаблівых падзяк за прывезеныя ежу і вопратку. Так доўгія пакуты знішчаюць у людзях нават самыя простыя пачуцці. Ранкі я прысвячаў працы ў сваім прытулку. Вечары ж, калі надвор'е дазваляла, бавіў на каменным марскім узбярэжжы, слухаючы рокат хваляў, якія разбіваліся ля маіх ног. Гэтае відовішча было аднастайным і ўсё ж штораз новым. Я думаў пра Швейцарыю, пра тое, як яна адрозніваецца ад гэтых панылых няўтульных мясцін. Яе пагоркі параслі вінаграднікамі, а дамкі шчыльна ўсейвалі даліны, празрыстыя азёры люстравалі лагоднае блакітнае неба, а калі ўзнімаўся вецер, буянне іх хваляў здавалася вясёлай дзіцячай гульнёй у параўнанні з ровам магутнага акіяна. Так я спачатку размяркоўваў свой час, але з кожным днём праца рабілася ўсё больш жахлівай і дакучлівай. Бывала, я некалькі дзён не мог прымусіць сябе ўвайсці ў лабараторыю, а бывала, што цэлыя суткі не выходзіў адтуль, імкнучыся скончыць усё як мага хутчэй. Праца сапраўды была агіднай. Падчас першага эксперыменту мяне асляпляла ліхаманкавае захапленне, і я не заўважаў жахлівасці сваіх заняткаў. Мой розум увесь час быў засяроджаны на завяршэнні працы, а вочы не бачылі жуды, што адбывалася. Але цяпер насланнё знікла, і маё сэрца не прымала таго, што рабілі рукі. Уладкаваўшыся так і паглыбіўшыся ў гідкія заняткі, аддаўшыся адзіноце, у якой нішто ні на міг не адцягвала мае ўвагі ад мэты, я пачаў пакутаваць ад рэзкіх змен настрою. Я рабіўся ўсё больш трывожным і нервовым, штохвіліны баючыся сустрэцца са сваім катам. Часам я сядзеў, утаропіўшыся ў зямлю, не наважваючыся падняць вочы і ўбачыць таго, каго так страшыўся ўбачыць. Я не рашаўся далёка адыходзіць ад людзей, каб ён не заспеў мяне аднаго і не пачаў патрабаваць новага стварэння. Тым часам я працягваў працу і ўжо значна пасунуўся наперад. Я чакаў яе заканчэння з трапяткой і прагнай надзеяй, у якой не асмельваўся сабе прызнацца, але якая змешвалася з прадчуваннямі бяды, і сэрца замірала ў грудях. Раздзел 20. Аднаго вечару я сядзеў у лабараторыі. Сонца зайшло за небакрай, а месяц толькі ўздымаўся з-за мора. Святла для заняткаў мне не ставала, і я бяздзейнічаў, узважваючы, адпачыць мне гэтую ноч ці з яшчэ большай дбайнасцю прыспешыць працу. Думка за думкай прывялі мяне да развагаў пра наступствы таго, чым я займаўся. 3 гады таму я быў гэтак жа заняты і стварыў шатана, чыя непараўнальная жорсткасць спустошыла маё сэрца і назаўжды напоўніла яго горкім раскаяннем.
І зараз я збіраўся стварыць яшчэ адну істоту, чые намеры мне невядомыя. Яна магла быць у 1000 разоў больш злоснай за свайго папярэдніка і знаходзіць радасць у забойствах і шале. Ён пакляўся мне адмовіцца ад суседства з чалавекам і схавацца ў пустынях. Яна не. Яна хутчэй за ўсё будзе здольная мысліць і зможа з лёгкасцю адрынуць умову, заключаную да яе стварэння. Можа, яны нават узненавідзяць адно аднаго. Калі ён жахаўся ўласнай выродлівасці, дык хіба ўпадабае яе, пабачыўшы ў жаночым абліччы. І яна таксама можа з гідкасцю адвярнуцца ад яго, сутыкнуўшыся з чалавечай прыгажосцю. Можа ўцячы ад яго, і ён зноў застанецца адзін, знясілены новай абразай, але ўжо ад роўнай сабе істоты. Нават калі яны пакінуць Еўропу і паселяцца ў пустынях новага свету, першым жа вынікам іх прыхільнасці, пра якую марыць дэман, будзе нараджэнне дзяцей. Раса д'яблаў расселіцца па зямлі і паставіць існаванне чалавека пад пагрозу, зробіцца яго жахам. Ці маю я права дзеля ўласнай карысці абрынуць гэты праклён на наступныя пакаленні? Довады створанай мною істоту кранулі мяне. Жорсткія пагрозы напалохалі, але цяпер я ўпершыню асэнсаваў усю заганнасць свайго абяцання. Я дрыжаў ад адной думкі, што наступныя пакаленні могуць праклясці мяне як прычыну ўсіх сваіх бедаў, як себялюбца, які, не вагаючыся, купіў сабе мір за кошт гібелі чалавечай расы. Я задрыжаў. Сэрца балюча сціснулася ў грудзях. І тут, раптам узняўшы галаву, я пабачыў у вакне дэмана. Яго вусны скрывіла жудасная усмешка, калі ён заўважыў, што я выконваю даручаную ім справу. Так, ён увесь гэты час ішоў маімі слядамі, бадзяўся па лясах, хаваўся ў пячорах ці знаходзіў прытулак на неабсяжных і бязлюдных верасавых пустках, а цяпер прыйшоў праверыць мае поспехі і запатрабаваць выканання таго, што я яму абяцаў. Я глядзеў на яго і бачыў твар надзвычайнага ліхадзея і падступніка. Абяцанне стварыць падобную істоту раптам падалося мне вар'яцтвам, і я, дрыжучы ад гневу, кінуўся рваць на кавалкі цела, што ляжала на стале. Пачвара ўбачыла, як я знішчаю тую, з чыім існаваннем ён звязваў надзеі на шчасце, і знікла з д'ябальскім роспачным енкам, у якім чулася абяцанне помсты. Я выйшаў з пакоя, замкнуў дзверы і ад усяго сэрца ўрачыста пакляўся ніколі больш не ўзнаўляць сваіх заняткаў. Пасля гэтага я няроўнымі крокамі дабраўся да хаціны. Я быў адзін, не было нікога побач, хто развеяў бы змрок і вызваліў бы мяне ад млоснага ціску найжахлівейшых думак. Мінула некалькі гадзін, а я заставаўся ля акна і глядзеў на мора. Яно было амаль нерухомым, бо вятры пасціхалі, і прырода адпачывала пад наглядам ціхага месца. Некалькі рыбалоўных суднаў падаваліся кропкамі на паверхні вады, і час ад часу лагодны ветрык даносіў да мяне галасы рыбакоў, што пераклікаліся адзін з адным. Я адчуваў цішыню, хаця наўрад ці ўсведамляў яе надзвычайнасць, пакуль да маіх вушэй не данёсся плёскат вёслаў на ўзбярэжжы і нехта не высадзіўся ля мае хаты. Праз некалькі хвілін я пачуў рыпенне дзвярэй, нібы іх спрабавалі мякка расчыніць. Я задрыжаў усім целам, я адчуваў чужую прысутнасць і хацеў паклікаць каго-небудзь з жыхароў найбліжэйшай хаткі, але мяне апанавала бездапаможнасць, як гэта часта здараецца ў кашмарах, калі ты марна спрабуеш уцячы ад непазбежнае пагрозы. Мяне нібы прыкавала да месца. Вось крокі пачуліся зусім блізка, дзверы адчыніліся, і пачвара, якое я жахаўся, зайшла ў пакой. Зачыніўшы дзверы, мой кат падышоў і, задыхаючыся, спытаў: «Ты знішчыў увесь плён пачатыя табой працы. Гэта і быў твой намер? Няўжо ты наважышся парушыць абяцанне? Я цярпеў стому і нястачу,
Пакінуў Швейцарыю разам з табой, краўся па берагах Рэйна, паміж яго вярбовых выступаў і ўзгор'яў, шмат месяцаў правёў сярод англійскіх пустак і шатландскіх самотных раўнін, змагаўся з неймавернай стомай, холадам, голадам. Дык няўжо ты наважышся разбурыць мае надзеі? Ідзі прэч. Я бяру свае словы назад і ніколі не ствару нікога падобнага да цябе, гэткага ж брыдкага і ліхога. Раб, дагэтуль я спрабаваў пераканаць цябе, але ты аказаўся нявартым мае памяркоўнасці. Памятай жа пра маю ўладу. Ты ўжо лічыш сябе няшчасным, але я зраблю так, каб прыгнечаны горам ты ўзненавідзеў сонечнае святло. Ты мой творца, але я твой уладар. Скарыся мне! Мінуў час мае нерашучасці. Дык паказвай жа сваю ўладу. Твае пагрозы не прымусяць мяне стварыць новае ліха, а толькі пераканаюць у намеры не рабіць табе паплечніцу ў злачынствах. Як я магу са спакойнай душой выпусціць на зямлю дэмана, якога радуюць смерць і разбурэнне? Прэч! Я зрабіў выбар, а твае словы толькі павялічаць маю лютасць. Пачвара прачытала на маім твары рашучасць і ў бяссільнай злосці заскрыгатала зубамі. Хіба не кожны чалавек, закрычаў шатан, шукае сабе спадарожніцу? Хіба не кожная жывёла шукае сабе пару? Дык чаму я мушу быць адзін? Я умею любіць, але ў адказ атрымліваю толькі агіду і грэблівасць. Чалавеча, ты можаш мяне ненавідзець, але сцеражыся. Адведзены табе час пройдзе ў жаху і няшчасцях, і хутка абрынецца удар, які навечна пазбавіць цябе радасці. Не быць табе шчаслівым, пакуль мяне прыгінае да зямлі неймаверная пакута. Ты можаш знішчыць іншыя мае жарсці, але помста застанецца. Помста з гэтага дня будзе для мяне важнейшай за святло і ежу. Я магу загінуць, але спачатку ты, мой тыран і кат, праклянеш сонца, што кідае святло на тваё гора. Сцеражыся, бо я не маю страхаў і таму ўсёмагутны. Я з падступнасцю змяі буду сачыць за табой. Я тручу цябе змяіным ядам. Ты раскайся ў зле, якое зрабіў мне, чалавеча. Знікні, д'ябал! І не атручвай паветра злосцю. Я сказаў табе пра сваё рашэнне, і тваім словам мяне не спалохаць. Пакінь мяне, я буду няўмольным. Што ж, я сыду. Але памятай, я буду з табой у тваю шлюбную ноч. Я кінуўся да яго і ўсклікнуў: лихадзей, перш чым паабяцаць мне смерць, пераканайся, што сам у бяспецы. Я абсхапіў яго, але ён адхіснуўся і паспешліва пакінуў хату. Праз некалькі імгненняў я ўбачыў яго ў лодцы, якая з імклівасцю стралы рассекла ваду і хутка знікла сярод хваляў. Зноў запанавала цішыня, але словы яго гучалі ўвушу. Я прагнуў кінуцца следам за знішчальнікам майго спакою і зрынуць яго ў акіян. Я ў трывозе паспешліва мераў крокамі пакой, а перад вачыма прабягалі тысячы жахлівых вобразаў, што катавалі мяне і раздзіралі на часткі. Чаму я не дагнаў яго, не схапіўся з ім у смяротнай бойцы? Я дазволіў яму збегчы, і цяпер ён плыў на вялікую зямлю. Я скаланаўся ад думкі пра тое, хто можа зрабіцца наступнай ахвярай яго ненаеднае помсты. А потым я ўспомніў яго словы: «Я буду з табой у тваю шлюбную ноч». Вось калі вырашыцца мой лёс. У тую гадзіну я памру, і яго злосць задаволіцца і суцішыцца. Такія думкі не выклікалі ўва мне страху, але як толькі я ўявіў каханую Элізабет,
яе слёзы і бясконцы смутак, калі яна зразумее, што яе нарачоны так жорстка адабраны ў яе, то ўпершыню за шмат месяцаў заплакаў і вырашыў не здавацца ворагу без адчайнае барацьбы. Мінула ноч, і над акіянам узышло сонца. Я супакоіўся, калі можна называць спакоем стан, у якім люты шал пераходзіць у глыбокі адчай. Я пакінуў хатку, дзе ноччу адбыліся такія страшныя падзеі, і пайшоў да берага мора, што здавалася амаль непераадольнай сцяной паміж мной і іншымі людзьмі. Мне нават захацелася, каб так і было. Я захацеў правесці на гэтай голай скале ўсё жыццё, бядотнае, але абароненае ад нечаканых удараў лёсу. Калі я з'еду, мне трэба чакаць смерці, сваёй ці тых, каго я люблю, ад рук дэмана, якога я сам стварыў. Я блукаў па востраве, бы нястомны прывід, адасоблены ад усіх, каго любіў, і праз гэта вельмі няшчасны. А поўдні, калі сонца ўзнялося вышэй, я лёг на траву і аддаўся глыбокаму сну. Усю папярэднюю ноч я неймаверна ўсхваляваны не звёў вачэй, стомленых ад убачанага і перажытага. Цяпер сон нарэшце асвяжыў мяне. Калі я прачнуўся, то зноў адчуў сябе прыналежным да чалавечага роду і пачаў разважаць больш ураўнаважана. Аднак словы пачвары дагэтуль пахавальнымі званамі гучалі ў маіх вушах. Яны падаваліся сном, але былі выразнымі і суворымі, як сама рэчаіснасць. Сонца ўжо наблізілася да далягляду, а я ўсё сядзеў на беразе, наталяючы настойлівае пачуццё голаду аўсяным праснаком. Раптам я заўважыў, што да вострава набліжаецца рыбалоўнае судна. Яно прывезла мне пакет з лістамі з Жэневы і ад Клерваля, які ўмольна прасіў мяне зноў да яго далучыцца. Ён пісаў, што адно марнуе час, і яго новыя лонданскія сябры пераконваюць яго ў лістах давесці індыйскую задуму да канца. Ён больш не мог адкладаць ад'езд, а паколькі пасля вяртання ў Лондан яго раней, чым планавалася, чакала яшчэ больш далёкая вандроўка, ён хацеў правесці са мной як мага больш часу. Таму ён маліў мяне пакінуць адзінокі востраў і далучыцца да яго ў Перце, каб далей мы разам рушылі на поўдзень. Гэты ліст у нейкім сэнсе вярнуў мяне да жыцця, і я вырашыў з'ехаць з вострава праз 2 дні. Аднак перад гэтым трэба было давесці да канца адну справу, як бы яна мяне не палохала. Я мусіў спакаваць хімічныя інструменты, а для гэтага трэба вярнуцца ў пакой, дзе я аддаваўся жахліваму занятку і ўзяць у рукі прылады, ад аднаго выгляду якіх мне рабілася млосна. Наступным ранкам на світанні я набраўся мужнасці і адамкнуў дзверы лабараторыі. Парэшткі напалову скончанай істоты, якую я знішчыў, валяліся на падлозе. Я адчуваў сябе так, нібы пакалечыў жывое чалавечае цела. Мне давялося ўзяць сябе ў рукі, каб увайсці. Калі я збіраў прылады, рукі мае дрыжалі, але я ведаў, што нельга пакідаць слядоў свае працы, якія могуць абудзіць жах і падазрэнні сялян. Таму паклаў астанкі ў кош разам з вялікай колькасцю камянёў, каб ноччу скінуць гэта ўсё ў акіян. Затым я сеў на беразе і пачаў чысціць і сартаваць хімічныя прылады. Немагчыма ўявіць большай перамены, чым тая, што адбылася з маімі пачуццямі пасля начной сустрэчы з дэманам. Дагэтуль я ставіўся да свайго абяцання са змрочным адчаем, як да слова, што незалежна ад абставін трэба выконваць. Але цяпер адчуваў сябе так, нібы смуга, што засцілала мне вочы, развеялася. Нібы я ўпершыню бачыў усё такім, як ёсць. Думка аднавіць заняткі больш да мяне не вярталася. Пагрозы пачвары сціскалі мне сэрца, але я ўжо не думаў, што здольны выправіць становішча, пагадзіўшыся на непрымальныя ўмовы. Я вырашыў, што стварэнне яшчэ адной пачвары, падобнай да монстра, якога я зрабіў, будзе праявай нізкага і гідкага самалюбства. Я гнаў любую думку, што магла прывесці да іншае высновы. Паміж 2 і 3 гадзінай раніцы падняўся месяц. І тады я, узяўшы кош, адплыў на невялічкім чоўніку мілі на 4 ад берага.
Навокал было самотна, толькі некалькі лодак вярталася да вострава, але я далёка абышоў іх. Мне здавалася, што зараз я ўчыню жахлівае злачынства. Таму, дрыжучы ад трывогі, я пазбягаў любога чалавека. Калі месяц дагэтуль ясны раптам схаваўся за вялізным воблакам, я скарыстаўся цемрай і скінуў кош у мора, прыслухоўваючыся да булькання, а потым адплыў прэч. Неба захмарылася, але паветра было чыстым, хаця і халаднаватым ад паўночна-ўсходняга ветру. Ён асвяжыў мяне і напоўніў такімі прыемнымі пачуццямі, што я вырашыў застацца ў моры, замацаваў стырно ў прамым кірунку і расцягнуўся на дне чоўніка. Месяц схаваўся за аблокі, было цёмна, і я адчуў толькі, як кіль разразае хвалі. Гэты гук закалыхаў мяне, і неўзабаве я моцна заснуў. Не ведаю, як доўга я спаў, але прачнуўшыся, убачыў, што сонца ўжо высока. Вецер узмацніўся, і хвалі ўвесь час пагражалі бяспецы майго чоўніка. Вецер быў паўночна-ўсходні, ён, відаць, аднёс мяне далёка ад берага, і я паспрабаваў змяніць курс, але хутка зразумеў, што калі паўтару спробу, чоўнік адразу заліе вадой. Такім чынам я мог рухацца толькі ўслед за ветрам. Прызнаюся, што адчуў сапраўдны жах. У мяне не было з сабой компаса, а з геаграфіяй тых мясцін я быў знаёмы так павярхоўна, што і сонца было мне невялікай дапамогай. Човен магло занесці ў бяскрайні атлантычны акіян, дзе мяне катаваў бы голад. Мяне маглі паглынуць бясконцыя воды, што раўлі навокал, разгойдваючы лодку. Мінула шмат гадзін з майго адплыцця, і я ўжо адчуваў разгаранне смагі, самы пачатак пакут. Я ўзняў вочы да нябёсаў, у якіх вецер ганяў аблокі, пасля апусціў позірк на мора, якое мелася зрабіцца маёй магілай. «Пачвара!» — усклікнуў я. «Твая мэта дасягнутая!» Я падумаў пра Элізабет, пра бацьку, пра Клерваля. Усе яны заставаліся на пацеху крыважэрнаму і бязлітаснаму монстру. Гэтая думка прывяла мяне ў такі адчай і жах, што і цяпер, усведамляючы блізкасць свайго канца, я дрыжу ад аднаго гэтага ўспаміну. Так мінула некалькі гадзін. Калі сонца пачало паступова спускацца да гарызонту, сціх і вецер, ператварыўшыся ў лёгкі брыз, а на моры зніклі буруны. Затое з'явілася зыб, і мне зрабілася млосна. Я быў ледзь здатны кіраваць стырном, калі нарэшце ўбачыў на поўдні абрысы гарыстае мясцовасці. Амаль знясілены шматгадзінным голадам і жахам невядомасці, я адчуў раптоўны прыліў да сэрца цёплае хвалі радасці, і з маіх вачэй паліліся слёзы. Як хутка змяняюцца нашы пачуцці, і як дзіўна, што любоў да жыцця не пакідае нас нават у найгарчэйшым няшчасці. Я змайстраваў з вопраткі яшчэ адзін ветразь і скіраваў лодку да берага. Ён падаваўся дзікім і гарыстым, але, наблізіўшыся, я зразумеў, што ён заселены. Ля берага стаялі чаўны. Значыць, я нечакана трапіў да цывілізаваных людзей, а уважліва агледзеўшыся, заўважыў за невысокім мысам шпіль. Ушчэнт знясілены, я вырашыў плыць адразу ў горад, каб як мага хутчэй здабыць ежы. На шчасце, грошы былі ў мяне з сабой. Абмінуўшы мыс, я ўбачыў акуратны невялічкі гарадок і зручную гавань. Маё сэрца закалацілася, я радаваўся такому нечаканаму выратаванню. Прывязваючы на беразе лодку і прыбіраючы ветразь, я заўважыў непадалёк невялічкі натоўп. Здавалася, людзей надзвычай здзівіла маё з'яўленне, але замест таго, каб прапанаваць дапамогу, яны шапталіся і абменьваліся жэстамі, якія ў любы іншы час трохі б мяне насцярожылі. Аднак у тым стане я здолеў толькі зразумець, што размаўляюць яны па-англійску, і звярнуцца да іх на гэтай мове. «Мае добрыя сябры», — сказаў я, — «падкажыце мне ласкава назву гэтага гарадка і патлумачце, дзе я».
Хутка ты пра гэта даведаешся, хрыпла адказаў адзін чалавек. Можа, нашы мясціны табе не спадабаюцца, але будзь пэўны, ніхто цябе пра гэта не спытае. Я быў надзвычай здзіўлены грубасцю незнаёмца і разгублены пахмурнымі і нават злоснымі тварамі яго спадарожнікаў. «Чаму вы так груба мне адказваеце?» – спытаў я. «Гэта не ў англійскіх звычаях, так негасцінна вітаць незнаёмцаў». «Не ведаю, якія там звычаі ў англічан», – адказаў чалавек. «А вось у ірландцаў ліхадзеяў не вітаюць». Падчас гэтае дзіўнае размовы натоўп хутка павялічваўся. На тварах людзей чыталася злосць і цікаўнасць, што раздражняла мяне і трохі трывожыла. Я спытаў, як прайсці да гатэля, але ніхто мне не адказаў. Тады я рушыў наперад, і ў натоўпе ўзняўся гоман. Людзі атачылі мяне, а нейкі хваравітага выгляду чалавек паляпаў мяне па плячы і сказаў: «Хадзем, сэр, я адвяду вас да містара Кірвіна, каб вы ўсё яму расказалі». «Хто такі містар Кірвін? Чаму я павінен усё яму расказваць? Хіба гэта не свабодная краіна?» «Што вы, сэр, свабодная? Для сумленных людзей. Містар Кірвін — гарадскі суддзя, а расказваць вы яму будзеце пра смерць джентльмена, забітага тут мінулай ноччу». Яго адказ агаломшыў мяне, але я хутка супакоіўся. Я не вінаваты, і гэта лёгка даказаць. Я моўчкі пайшоў за чалавекам, і ён адвёў мяне ў адзін з найлепшых дамоў у горадзе. Я ледзь не падаў ад стомы і голаду, але вакол быў натоўп, таму я палічыў за лепшае ўзяць сябе ў рукі, каб маю знясіленасць не патлумачылі страхам ці ўсведамленнем віны. Хіба мог я тады прадчуваць бяду, якая чакала мяне ўжо праз некалькі імгненняў і якая сваім жахам і безнадзейнасцю зацьміць усе астатнія страхі ганьбы і смерці. Тут мне лепей спыніцца, бо ўспамін пра тыя жудасныя падзеі вымагае вялікіх высілкаў, а я збіраюся не ўпусціць у расказе ніводнай падрабязнасці. Раздзел 21. Хутка мяне прывялі да суддзі, добразычлівага старога, спакойнага і мяккага. Ён досыць сурова акінуў мяне позіркам, а потым павярнуўся да маіх канваіраў і спытаў, хто з іх быў сведкам здарэння. Наперад выйшла чалавек 6. Суддзя выбраў аднаго, і той паведаміў, што мінулай ноччу рыбачыў з сынам і зяцем Дэніелам Ньюджэнтам, калі гадзіне а 10 узняўся моцны паўночны вецер, і яны скіраваліся да берага. Ноч была цёмная, месяц яшчэ не з'явіўся, і яны прысталі не ў гавані, а як і заўжды ў бухце, мілі на 2 ніжэй. Сам ён ішоў першым, несучы рыбалоўныя снасці, а сваякі крочылі за ім на адлегласці. Ідучы па пяску, ён спатыкнуўся аб нешта нагой і расцягнуўся на зямлі. Сын і зяць падбеглі дапамагчы, і ў святле ліхтара ўбачылі, што ён упаў на чалавечае цела, відаць, мёртвае. Спачатку яны вырашылі, што нейкага тапельца выкінула на бераг хвалямі, але, прыгледзеўшыся, заўважылі, што вопратка чалавека невільготная, а цела нават не паспела астыць. Яго адразу ж аднеслі да найбліжэйшае хаткі,
дзе паспрабавалі, хоць і безвынікова вярнуць да жыцця. Гэта быў прыгожы малады чалавек, гадоў 25. Яго відавочна задушылі. Пра гэта казалі чорныя сляды ад пальцаў на шыі, адзіныя сляды гвалту. Першая частка гэтых паказанняў мяне не зацікавіла, але пачуўшы пра сляды пальцаў, я ўспомніў пра забойства брата і вельмі ўсхваляваўся, рукі і ногі мае задрыжалі, вочы заслала смуга, і я быў вымушаны абаперціся на крэсла. Суддзя пільна паглядзеў на мяне і, вядома, зрабіў не самыя спрыяльныя высновы. Сын пацвердзіў словы бацькі, а Дэніел Ньюджент яшчэ і пакляўся, што незадоўга да падзення спадарожніка бачыў непадалёк ад берага лодку, а ў ёй чалавека. Наколькі ён мог меркаваць у цьмяным святле зорак, гэта была тая ж лодка, у якой прыбыў я. Адна з жанчын засведчыла, што жыве на ўзбярэжжы, і прыкладна за гадзіну да таго, як дазналася пра цела, яна стаяла ў дзвярах свае хаты, чакаючы рыбакоў, як раптам убачыла лодку з адным стырнавым, які адплываў якраз ад той часткі берага, дзе пасля знайшлі труп. Іншая жанчына пацвердзіла, што рыбакі прынеслі цела да яе, і яно яшчэ не здранцвела. Яго паклалі ў ложак і расцерлі. Дэніел пайшоў у горад па лекара, але жыццё нябогі ўжо згасла. Яшчэ некалькіх чалавек параспытвалі пра маё прыбыццё і пагадзіліся, што з улікам моцнага паўночнага ветру, які падняўся ўначы, мяне цалкам магло насіць па моры шмат гадзін, і я быў вымушаны вярнуцца да месца, з якога адплыў. Акрамя таго, яны лічылі, што я прывёз цела з сабой і, не ведаючы берага, зайшоў у гавань, не разабраўшыся, наколькі месца, дзе я пакінуў труп, блізкае ад горада. Містер Кірвін, выслухаўшы ўсе паказанні, загадаў адвесці мяне ў пакой, дзе чакала пахавання цела, каб паглядзець, якое ўражанне зробіць на мяне гэтае відовішча. Гэтую думку яму, відаць, падказала маё надзвычайнае хваляванне ад апісання спосабу забойства. Такім чынам, суддзя і яшчэ некалькі чалавек павялі мяне за сабой. Незразумелыя супадзенні гэтае насычанае ночы не маглі мяне не дзівіць, але паколькі ў той час, калі тут знайшлі цела, я якраз гаманіў з жыхарамі вострава, на якім некаторы час жыў, я зусім не турбаваўся пра наступствы. Я зайшоў у пакой, і мяне падвялі да труны. Як мне апісаць свае пачуцці, калі я ўбачыў забітага? Мяне дагэтуль абдае жахам, і я не магу ўспамінаць той жудасны момант без болю і дрыжыкаў. Роспыты, прысутнасць суддзі і сведак, усё гэта бы сон вылецела з мае галавы, калі я ўбачыў перад сабой труп Анры Клерваля. Я пачаў задыхацца, упаў на цела і ўсклікнуў: «Няўжо мае ліхія ўчынкі пазбавілі жыцця і цябе, дарагі Анры? Дваіх я ўжо забіў. Астатнія ахвяры чакаюць выраку лёсу, але ты, Клерваль, мой сябра, мой дабрадзею!» Чалавек не ў сілах вытрымаць такіх пакут, і мяне, апанаванага моцнымі сутаргамі, вывелі з пакоя. Затым прыйшла ліхаманка. Я праляжаў 2 месяцы на мяжы жыцця і смерці. Трызненне маё, як мне потым сказалі, усіх напалохала. Я выкрываў сябе, называючыся забойцам Уільяма, Жустыны, Клерваля. Часам я маліў дапамагчы мне знішчыць пачвару, што катавала мяне. Часам адчуваў гідкія пальцы на сваёй шыі і крычаў ад жаху і пакуты. На шчасце, я трызніў народнай мове, і мяне разумеў толькі містер Кірвін, але мае жэсты і енкі жахалі іншых сведак. Чаму я не памёр? Самы няшчасны з усіх людзей, што жылі на зямлі, чаму я не аддаўся забыццю і спакою? Смерць крадзе столькіх здаровых дзяцей, крадзе адзіную надзею іх несуцешных бацькоў, а колькі нявесты маладых нарачоных сёння квітнеюць здароўем і марамі, а заўтра чэзнуць і ператвараюцца ў ежу для чарвякоў. З чаго ж я быў зроблены, калі змог перажыць столькі нягодаў,
якія, нібы павярнуўшы кола, ўвесь час пачыналі катаванне нанова. Але я быў асуджаны на жыццё. І праз 2 месяцы быццам ачуняў ад жахлівага сну ў турме на голым ложку сярод турэмшчыкаў, наглядчыкаў, замкоў і іншых жудасных атрыбутаў вязніц. Памятаю, быў ранак, калі мая свядомасць прачнулася. Я забыў падрабязнасці таго, што адбылося, і адчуваў толькі, што здарылася надзвычайнае няшчасце. Але калі я азірнуўся і ўбачыў закратаваныя вокны і ўбогі пакой, перад вачыма прайшлі ўсе нядаўнія падзеі, і я горка застагнаў. Мой стогн патрывожыў старую, што спала ў крэсле побач. Яна была жонкай аднаго з турэмшчыкаў і маёй сядзелкай. На яе твары адлюстроўваліся ўсе найгоршыя якасці, уласцівыя прадстаўнікам гэтага саслоўя. Рысы яе твару былі жорсткімі і грубымі, як у тых, хто звык без спагады сузіраць чужыя мукі. У яе голасе чулася поўная абыякавасць. Яна звярнулася да мяне па-англійску, і я зразумеў, што чуў яе ў часы сваіх пакут. «Вам ужо лепей, сэр?» – спыталася яна. Я на той жа мове ледзь чутна адказаў. «Здаецца, так. Але калі ўсё гэта праўда, а не сон, то я шкадую, што дагэтуль жывы і здольны адчуваць гэты боль». «Калі вы пра джентльмена, якога вы забілі, — сказала старая, — то, думаю, вам і праўда лепей было б памерці. Мяркую, вам будзе цяжка. Аднак гэта мяне не тычыцца. Мяне прыслалі наглядаць за вамі і дапамагчы вам ачуняць. Я з чыстым сумленнем выконваю свой абавязак. Было б добра, калі бы астатнія рабілі гэтак жа». Я грэбліва адвярнуўся ад жанчыны, якая так бяздушна звярнулася да толькі што ўратаванага ад смерці чалавека, але яшчэ быў знясілены і не мог асэнсаваць усяго, што адбылося. Маё жыццё падавалася мне сном, і часам я шчыра сумняваўся, ці перажыў усё гэта напраўду, бо карціны, якія паўставалі перад маім унутраным зрокам, былі пазбаўленыя рэалістычнасці. Вобразы, што луналі перад вачыма, зрабіліся больш выразнымі, і ліхаманка вярнулася. Мяне ахутала цемра, а побач не было нікога, хто суцешыў бы мяне добрым і прыязным словам. Нікога, чыя рука магла б мяне падтрымаць. Доктар прыходзіў і выпісваў лекі. Старая рыхтавала іх для мяне, але першы быў відавочна абыякавы, а другая надзвычай грубая. Каго мог зацікавіць лёс забойцы, акрамя вешальніка, які мусіць зарабляць свае грошы? Такімі былі мае першыя думкі, але хутка я зразумеў, што містер Кірвін ставіцца да мяне з надзвычайнай спагадай. Ён загадаў аддаць мне найлепшае памяшканне ў турме. Мая ўбогая камера сапраўды была найлепшай, і паклапаціўся пра доктара і сядзелку. Праўда, ён рэдка мяне наведваў. Імкнучыся палегчыць пакуты кожнага чалавека, ён не хацеў, аднак, назіраць за хваробай забойцы і слухаць яго трызненне. І ўсё ж ён прыходзіў пераканацца, што мяне не занядбалі, хоць яго візіты былі кароткія і рэдкія. Аднаго дня, калі мне зрабілася лепш, я сядзеў у крэсле з прымружанымі вачыма, бледны, быццам нежывы, апанаваны горам і безнадзейнасцю, і думаў, ці не лепей мне шукаць смерці, а не заставацца ў гэтым поўным няшчасця ў свеце. Часам я падумываў, ці не прызнацца ў забойстве, прыняўшы вызначанае законам пакаранне, бо я быў больш вінаваты, чым калісьці Жустына. Такімі былі мае думкі, калі дзверы адчыніліся, і ў камеру зайшоў містер Кірвін. На яго твары былі спагада і спачуванне. Ён падсунуў да мяне крэсла і загаварыў па-французску. «Баюся, вам цяжка знаходзіцца ў гэтым месцы. Я магу як-небудзь палегчыць ваш лёс?» «Дзякую вам, але мне ўсё адно. Нічога на зямлі не палегчыць мой лёс. Я ведаю, што спачуванне незнаёмца — слабае суцяшэнне для таго, на чыю долю выпалі такія выпрабаванні.
Але, спадзяюся, хутка вы пакінеце гэтае змрочнае месца, бо веру, што мы лёгка знойдзем доказ, які вызваліць вас ад крымінальнай адказнасці. Гэта мала мяне турбуе. Дзіўным чынам абставіны склаліся так, што я зрабіўся самым няшчасным з усіх смяротных. Я перажыў такія жахі і пакуты, што наўрад ці палічу смерць за ліха. Абставіны сапраўды склаліся дзіўным і нешчаслівым чынам. Вы выпадкова выплылі на гэты слаўны сваёй гасціннасцю бераг, аднак вас тут жа схапілі і абвінавацілі ў забойстве. Першае, што вы тут убачылі, гэта цела вашага сябра, якога забіў і падкінуў вам нібыта нейкі шатан. Пачуўшы гэтыя словы, я, нягледзячы на хваляванне, выкліканае згадкамі пра мае пакуты, здзівіўся, як шмат ён пра мяне ведае. Мабыць, здзіўленне адбілася на маім твары, бо містер Кірвін паспешліва дадаў: «Як толькі вы захварэлі, мне прынеслі паперы, што былі пры вас, і я прагледзеў іх, шукаючы згадкі пра родных, якім мог бы паведаміць пра вашу бяду і хваробу. Я знайшоў некалькі лістоў. Адзін з іх, мяркуючы па ўсім, быў ад вашага бацькі. Я неадкладна напісаў у Жэневу, і з таго часу мінула 2 месяцы. Але вам кепска, вы дрыжыце, вам нельга так хвалявацца. Невядомасць у 1000 разоў горшая за самую страшную бяду. Скажыце ж, што за новае забойства адбылося і чыю смерць мне аплакваць цяпер? З вашай сям'ёй не здарылася нічога кепскага, мякка адказаў містер Кірвін. І адзін з вашых сваякоў прыехаў вас наведаць. Не ведаю, якія развагі прывялі мяне да такой думкі, але я адразу ж уявіў забойцу, што прыйшоў пакпіць, пасмяяцца са смерці Клерваля, падштурхнуць мяне выканаць яго пякельнае жаданне. Я закрыў вочы рукамі і ў жаху ўскрыкнуў: «О, праганіце яго прэч! Я не хачу яго бачыць, Богам малю, не дазваляйце яму зайсці!» Містер Кірвін устрывожана паглядзеў на мяне і, відаць, палічыўшы маё хваляванне доказам віны, сурова адказаў: «Я думаў, юначе, што прыезд бацькі вас узрадуе, а не выкліча такую лютую агіду». «Бацька?» — усклікнуў я, і кожная рыса, кожная мышца майго твару расслабілася, трывога ператварылася ў радасць. Ён праўда тут? Які ён добры, які неверагодна добры! Але дзе ён? Чаму не спяшаецца да мяне? Такая перамена прыемна здзівіла суддзю. Мажліва, ён палічыў папярэдні вокліч кароткачасовым трызненнем, і да яго вока мгненна вярнулася ранейшая добразычлівасць. Ён падняўся і разам з сядзелкай пакінуў пакой. Адразу ж пасля гэтага увайшоў мой бацька. Нішто ў той момант не магло ўзрадаваць мяне больш за яго прыезд. Я выцягнуў да яго рукі і усклікнуў: «Значыць, вы ў бяспецы! А Элізабет? А Эрнест?» Бацька супакоіў мяне, запэўніўшы, што з імі ўсё добра, і паспрабаваў, успамінаючы мілыя майму сэрцу рэчы, падбадзёрыць мяне. Але неўзабаве ён адчуў, што турма не месца для радасці. «Вось, дзе ты знайшоў прытулак, сыне», — сказаў ён, змрочна гледзячы на закратаваныя вокны і убогі пакой. «Ты адправіўся шукаць шчасця, але лёс нібы пераследуе цябе. А бедны Клерваль...» Імя няшчаснага забітага сябра надзвычай усхвалявала мяне, і гэта было занадта цяжкім выпрабаваннем. Я разрыдаўся. «О, гора! Так, бацька!» — адказаў я. «Мяне гняце няўмольны лёс, і я мушу жыць, каб прайсці гэты горкі шлях, а інакш мне варта было б памерці ля труны Анры».
Нам не дазволілі доўга размаўляць, бо стан майго здароўя патрабаваў асаблівага клопату пра маю душэўную раўнавагу. Увайшоў містер Кірвін і настаяў на тым, што мяне не варта лішне стамляць. Але прыезд бацькі падзейнічаў на мяне як сустрэча з добрым анёлам, і паступова мне рабілася лепш. Хвароба мінала, але нішто не магло развеяць маю змрочнасць і чорны смутак. Вобраз Клерваля, бледнага, забітага, назаўжды застаўся перад маімі вачыма. Неаднойчы ад гэтых успамінаў мяне калаціла так, што сябры баяліся вяртання немачы. Ах, навошта яны бераглі маё пакутлівае, агіднае мне самому жыццё. Мабыць, для таго, каб я прайшоў гэтую дарогу да канца, які цяпер ужо блізкі. Хутка. О, вельмі хутка смерць загасіць мае турботы і вызваліць ад цяжкага ярма трывог. Калі справядлівасць усталюецца, я змагу ўрэшце спачыць. Тады смерць была яшчэ далёкай, хаця часам я і жадаў яе. Часта я гадзінамі сядзеў, нерухомы і маўклівы, чакаючы катастрофы, якая пахавала пад руінамі і мяне, і майго ворага. Надышла пара выязных судовых сесій. Я правёў у турме 3 месяцы і быў яшчэ даволі слабы, а пагроза таго, што хвароба вернецца, заставалася. Аднак мяне абавязалі праехаць каля 100 міляў да гарадка, дзе адбываліся паседжанні. Містер Кірвін нястомна збіраў сведчанні ў маю абарону. Мне не давялося з ганьбай з'явіцца на публіцы злачынцам, бо маю справу не перадалі ў суд, ад якога залежалі б маё жыццё ці смерць. Прысяжныя знялі з мяне абвінавачанне, таму што было даказана, што ў час забойства майго сябра я знаходзіўся на Аркнейскіх астравах, і праз 2 тыдні пасля пераезду мяне адпусцілі на волю. Бацька надзвычай узрадаваўся, дазнаўшыся, што абвінавачанне з мяне знялі і што я зноў магу дыхаць свежым паветрам і вярнуцца ў родны край. Я не падзяляў яго пачуццяў. Для мяне сцены турмы і палаца былі аднолькава ненавіснымі. Кубак майго жыцця быў назаўжды атручаны. Сонца свяціла мне, як і ўсім шчаслівым і радасным людзям, але я не бачыў вакол нічога, апрача жудаснай непрагляднай цемры, дзе не было месца святлу і дзе блішчэла толькі адна пара вачэй, працінаючы мяне наскрозь. Часам гэта былі выразныя вочы знясіленага смерцю Анры, зусім цёмныя і амаль нябачныя з-пад павек і доўгіх чорных веек. Часам мутныя вадзяністыя вочы пачвары, упершыню пабачаныя мной у інгальштадтскім пакоі. Бацька спрабаваў абудзіць ува мне любоў да сяброў. Ён згадваў Жэневу, у якую я меўся хутка вярнуцца, Элізабет і Эрнеста, але яго словы прымушалі мяне толькі горка ўздыхаць. Часам я насамрэч хацеў адчуць сябе шчаслівым і з сумнай радасцю ўспамінаў любімую кузіну, ці з балючай настальгіяй марыў зноў пабачыць блакітнае возера і хуткаплынную рону, такія мілыя майму сэрцу яшчэ з маленства. Але звычайным маім станам было здранцвенне, і тады турма здавалася мне найлепшым прытулкам, не горшым за дом сярод чароўных краявідаў. Такі настрой зрэдча сперарываўся параксізмам адчаю. У такія моманты я часта марыў пакласці канец свайму існаванню і патрабаваўся пастаянны уважлівы нагляд, каб я не зрабіў з сабой чаго-небудзь страшнага. У мяне заставаўся адзін абавязак, успамін пра які нарэшце дапамог мне перамагчы сябялюбную роспач. Трэба было неадкладна вяртацца ў Жэневу, каб паклапаціцца пра тых, каго любіў усім сэрцам, і там пільнаваць забойцу, чакаючы магчымасці знайсці яго схованку ці моманту, калі ён наважыцца з'явіцца перада мной. Я мусіў цвёрдай рукой пакласці канец існаванню пачвары, якую надзяліў нейкім падабенствам душы, не менш пачварнай, чым яго цела. Але бацька хацеў адкласці ад'езд, непакоячыся, што я не перажыву цяжкай вандроўкі, бо ад мяне застаўся толькі цень.
Сілы пакінулі мяне, і я быў проста шкілетам. Ліхаманка днём і ноччу раздзірала маё слабае цела. І ўсё ж я настойваў на ад'ездзе з Ірландыі з такой трывогай і нецярплівасцю, што бацька палічыў за лепшае пагадзіцца. Мы селі на судна, што кіравалася ў Гаўр-дэ-Грэйс, і са спадарожным ветрам пакінулі ірландскія берагі. Была поўнач. Я ляжаў на палубе, гледзячы на зоркі і прыслухоўваючыся да плёскату хваляў. Я вітаў цемру, што схавала ад мяне Ірландыю, і сэрца маё білася хутчэй ад ліхаманкавай радасці, што неўзабаве я зноў пабачу Жэневу. Мінулае паўставала перада мной быццам праз прызму кашмарнага сну. Аднак судна, што несла мяне, вецер, што гнаў мяне далей ад ненавісных берагоў Ірландыі і мора навокал, занадта яскрава сведчылі, што гэта не сон, і што Клерваль, мой сябра і дарагі спадарожнік, зрабіўся ахвярай створанае мной пачвары. Я ўзнавіў у памяці ўсё сваё жыццё, ціхае шчасце ў Жэневе, калі я жыў разам з сям'ёй, смерць маці, ад'езд у Інгальштат. Дрыжучы я ўспомніў, як шалёная зацятасць прыспешвала мяне як мага хутчэй стварыць гідкага ворага, успомніў ноч, калі ён ажыў. Мяне апанавала тысяча пачуццяў, ланцуг успамінаў перарваўся, і я горка заплакаў. Нават пасля таго, як ліхаманка мінула, я па-ранейшаму штоночы выпіваў крыху настойкі опіуму, бо толькі з яго дапамогай мог адпачыць неабходную для жыцця колькасць часу. Прыгнечаны ўспамінамі пра свае нягоды, у тую ноч я прыняў двайную дозу і глыбока заснуў. Але сон не прынёс жаданага спакою. Мае сны толькі паўтаралі тысячы ўспамінаў, палохаючы мяне. Кашмары не адпускалі мяне да ранку. Я адчуваў на шыі пальцы пачвары і не мог вызваліцца, а ў вушу гучэлі крыкі і стогны. Бацька, які сядзеў нада мной, заўважыў, што мой сон трывожны, і абудзіў мяне. Навокал шумелі хвалі, аблокі схавалі неба, але пачвары побач не было. Адчуванне бяспекі і ўсведамленне таго, што паміж цяперашняй гадзінай і непазбежнай пагібельнай будучыняй мяне чакае зацішша, прынеслі мне мяккае забыццё, на якое так здатны гнуткі чалавечы розум. Раздел 22. Падарожжа наблізілася да канца. Мы прыбылі на кантынент і адправіліся ў Парыж. Я хутка зразумеў, што пераацаніў свае сілы і мушу адпачыць, перш чым працягнуць паездку. Бацька ставіўся да мяне з ранейшымі клапатлівасцю і ўвагай, але прычына маіх пакут заставалася для яго невядомай, таму ён марна спрабаваў вылечыць невылечнае. Ён хацеў, каб я знайшоў суцяшэнне сярод людзей. Я ж жахаўся чалавечых твараў. О, не жахаўся. Яны былі маімі братамі, такімі ж істотамі, як і я, і мяне вабілі нават самыя непрыемныя з іх, быццам яны былі стварэннямі анёльскай прыроды і нябесныя сутнасці. Але я адчуваў, што не маю права стасавацца з імі. Я выпусціў да іх ворага, які лічыў за радасць раздзіраць іх целы і за асалоду чуць іх стогны. Як бы яны ўсе да аднаго гідзіліся і цкавалі мяне, калі б даведаліся, што прычына гэтых злачынстваў ува мне.
Бацька нарэшце саступіў майму імкненню пазбягаць людзей і пачаў шукаць іншыя сродкі прагнаць мой адчай. Часам ён думаў, што мяне гняце знявага, звязаная з абвінавачаннем у забойстве, і спрабаваў давесці, што гэта марная пыхлівасць. «На жаль, бацька, — адказаў я, — вы кепска мяне ведаеце. Людзі, іх пачуцці і жарсці напраўду былі б зняважаныя, калі б такі нікчэмны чалавек, як я, быў пыхлівым. Жустына, бедная, няшчасная Жустына, гэткая ж невінаватая, як і я, перажыла тое самае. Яна загінула, і я прычына яе смерці. Я забіў яе. Уильям, Жустына і Анры, усе яны памерлі ад маіх рук». Яшчэ падчас зняволення бацька часта чуў ад мяне такія прызнанні. Калі я гэтак абвінавачваў сябе, ён часам хацеў тлумачэнняў, а часам, здаецца, лічыў мае словы трызненнем, хваравітым насланнём, якое пасялілася падчас хваробы ў маім уяўленні і так і не знікла. Я пазбягаў тлумачэнняў і працягваў упарта маўчаць пра пачвару, якую стварыў. Я разумеў, што мяне палічаць вар'ятам, і ўжо гэта магло навечна звязаць мой язык. Акрамя таго, мне не хацелася раскрываць таямніцу, якая выкліча агіду майго слухача і напоўніць яго сэрца страхам і надзвычайнаю жудой. Таму я зацугляў сваю нецярплівую прагу да спачування і маўчаў, працягваючы хаваць ад свету жахлівы сакрэт. І ўсё ж часам з маіх вуснаў вырываліся непаслухмяныя розуму словы, падобныя да згаданых вышэй. У мяне не было для іх тлумачэння, але іх праўдзівасць часткова палягчала маю таемную жалобу. У той жа дзень бацька з бязмежным здзіўленнем спытаў: «Дарагі Віктар, што за апантанасць? Любы сыне, малю цябе больш ніколі сябе так не абвінавачваць». «Я не вар'ят!» — утрапёна ўсклікнуў я. «Сонца і нябёсы, адзіныя сведкі былога, пацвердзілі б маю праўдзівасць. Я забойца гэтых самых нявінных ахвяр. Яны памерлі праз мяне, я б 1000 разоў праліў сваю кроў, кроплю за кропляй, каб уратаваць іх жыцці, але не мог, бо быў няздольны ахвяраваць усім чалавечым родам». Канец маёй прамовы пераканаў бацьку, што ў мяне ў галаве блытаніна, і ён тут жа змяніў тэму, каб змяніць і кірунак маіх думак. Ён так моцна жадаў знішчыць усе ўспаміны пра тое, што адбылося ў Ірландыі, што сам ніколі пра гэта не згадваў і не даваў згадваць мне. Мінаў час, і я спакайнеў. Гора не знікла з майго сэрца, але ў мяне больш не вырываліся несвядомыя прызнанні. Хапала таго, што я ўсведамляў сваю віну. Ненавідзячы сябе, я стрымліваў уладны голас пакуты, які часам рваўся прагучаць на ўвесь свет, і ўпершыню з часоў падарожжа на ледзяное мора пачаў трымацца больш спакойна і стрымана. За некалькі дзён да ад'езду з Парыжа ў Швейцарыю я атрымаў наступны ліст ад Элізабет. «Дарагі сябра, як прыемна было атрымаць ад дзядзькі ліст з Парыжа. Цяпер нас ужо не раздзяляе недасяжная адлегласць, і я спадзяюся ўбачыць цябе менш чым праз 2 тыдні. Бедны кузен, колькі табе давялося перажыць. Напэўна, я ўбачу цябе яшчэ больш хворым, чым калі ты з'язджаў з Жэневы. Гэтая зіма была для мяне вельмі цяжкай, бо я пакутавала ад невядомасці, але цяпер спадзяюся пабачыць на тваім твары спакой і ўпэўніцца, што сэрца тваё можа суцешыцца і замірыцца з самім сабою. І ўсё ж я баюся, што пачуцці, якія так гнялі цябе год таму, з часам зрабіліся толькі мацнейшымі. Я б не трывожыла цябе ў час, калі ты перажыў столькі гора, аднак мая размова з дзядзькам перад яго ад'ездам патрабуе, каб я яшчэ перад нашай сустрэчай нешта табе патлумачыла». «Так, патлумачыла. Магчыма, ты спытаеш, што такога можа патлумачыць Элізабет? Калі ты сапраўды так скажаш, гэта і будзе адказам на маё пытанне. Усе мае сумненні развеюцца. Але ты далёка, і, магчыма, спалохаешся гэтага тлумачэння ці ўзрадуешся яму.
Улічваючы гэта, я не магу адкладаць напісанне гэтага ліста. Падчас тваёй адсутнасці я шмат разоў хацела выказаць табе ўсё, але мне не ставала мужнасці. Ты добра ведаеш, Віктар, што наш шлюб быў дарагой марай тваіх бацькоў яшчэ з часоў нашага дзяцінства. Нам казалі пра гэта ў юнацтве і вучылі чакаць вяселля як запланаванай падзеі. Мы таварышавалі ў гульнях, любілі адно аднаго ў маленстве і потым, спадзяюся, засталіся блізкімі і шчырымі сябрамі. Але брат і сястра часта адчуваюць прыязнасць адно да аднаго, не жадаючы больш блізкіх стасункаў. Можа, тое самае і ў нас? Адкажы мне, дарагі Віктар, заклінаю цябе нашым супольным шчасцем, адкажы мне проста і праўдзіва. Ты не кахаеш іншую. Ты вандраваў, ты правёў некалькі гадоў жыцця ў Інгальштаце, і прызнаюся, сябра, калі мінулай восенню я пабачыла, што ты такі няшчасны, прагнеш самотнасці і пазбягаеш таварыства любое жывое істоты, я не магла не падумаць, што ты шкадуеш пра нашы заручыны і лічыш сябе звязаным неабходнасцю выканаць жаданне бацькоў, нават калі яно супярэчыць памкненням твайго сэрца. Але гэта няслушна. Я прызнаюся табе, сябра, што кахаю цябе і што ў маіх бесклапотных марах пра будучыню ты заўжды быў маім сябрам і мужам. Але я жадаю табе шчасця як сабе самой, таму кажу, што наш шлюб зробіць мяне навекі няшчаснай, калі ты пагодзішся на яго супраць свае волі. Нават цяпер мне горка думаць, што пасля такіх жыццёвых выпрабаванняў ты лічыш сябе звязаным словам гонару і гатовы адмовіцца ад мажлівага кахання і шчасця, якія адны і вернуць цябе ў ранейшы стан. Я, якая так бескарысліва цябе кахае, магу шматкроць павялічыць твае няшчасці, калі стану перашкодай на шляху да здзяйснення тваіх жаданняў. Ах, Віктар, будзь пэўны, што твая кузіна і сяброўка ў гульнях занадта шчыра кахае цябе, каб не пакутаваць ад такога дапушчэння. Будзь шчаслівы, сябра, і калі ты выканаеш гэтую просьбу, не сумнявайся, што нішто на зямлі больш не парушыць мой спакой. Хай гэты ліст цябе не патрывожыць. Не адказвай на яго ні заўтра, ні паслязаўтра, ні нават да свайго вяртання, калі гэта прынясе табе боль. Дзядзька дашле мне вестку пра тваё здароўе, і калі, сустрэўшы цябе, я пабачу на тваіх вуснах усмешку, выкліканую гэтым ці іншым маім учынкам, я не буду шукаць іншага шчасця. Элізабет Лавенца. Женева, 18 траўня 1700 нейкага года. Гэты ліст узнавіў у маёй памяці тое, пра што я забыўся. Пагрозу пачвары. Я буду з табой у тваю шлюбную ноч. Такім быў мой прысуд, і ў тую ноч дэман зробіць усё, каб знішчыць мяне і пазбавіць нават кроплі шчасця, якая б часткова суцішыла мае пакуты. У тую ноч ён завершыць свае злачынствы маёй смерцю. Што ж, хай так і будзе. У тую ноч адбудзецца смяротны двубой, і калі пачвара пераможа, я нарэшце супакоюся, і яе ўладзе нада мною прыйдзе канец. Калі ж яна пацярпіць паразу, я буду вольным. Але якой будзе тая воля? Той, якая ёсць у селяніна, калі на яго вачах забілі яго сям'ю, падпалілі яго хату, калі спустошылі яго землі, калі ён, пакінуты на волю лёсу, бяздомны, не мае нічога за душой, але вольны? Так, такой яна і будзе, і толькі моя Элізабет зробіцца маім скарбам і ўраўнаважыць усе пакуты сумлення і пачуццё віны, якое будзе грызці мяне да самай смерці. Мілая, каханая Элізабет, я чытаў і перачытваў яе ліст, і ў сэрцы абуджаліся пяшчотныя пачуцці, якія наважваліся нашэптваць мне райскія мары пра каханне і радасць. Але яблык ужо з'едзены. Рука анёла пазбаўляе мяне надзей. І ўсё ж я памёр бы дзеля яе шчасця.
Калі пачвара ажыццявіць пагрозу, смерць непазбежная, аднак я задумваўся, ці паскорыць вяселле здзяйснення майго лёсу. Мая смерць можа надысці на некалькі месяцаў раней, але калі мой кат западозрыць, што я адкладаю час свайго знішчэння, ён знойдзе іншы, магчыма, нашмат больш жахлівы сродак помсты. Ён пакляўся быць са мной у маю шлюбную ноч, але не сказаў, што да гэтага пакіне мяне ў спакоі, і каб паказаць мне, што не насыціўся крывёю, ён забіў Клерваля адразу ж пасля таго, як прагучала гэтая пагроза. А таму я вырашыў, што калі мой неадкладны шлюб з кузінай прынясе шчасце і ёй, і бацьку, то ўсе намеры майго ворага, скіраваныя супраць мяне, не павінны адтэрміноўваць яго ні на гадзіну. У такім душэўным стане я напісаў Элізабет. Мой ліст быў спакойным і пяшчотным. «Баюся, моя каханая», — пісаў я, — «на зямлі для нас засталося мала шчасця, але ўсё, што мяне радуе, заключаецца ў табе. Адганіш пустыя страхі, табе адной я прысвячаю жыццё і надзеі на лепшае. У мяне ёсць адна таямніца, Элізабет, жахлівая таямніца. Пачуўшы яе, ты б скаланулася ад агіды і больш не дзівілася таму, што я няшчасны, а толькі таму, як я здолеў усё гэта перажыць. Я раскажу табе пра гэтыя сумныя падзеі на наступны дзень пасля нашага вяселля, таму што, мілая кузіна, паміж намі павінен быць поўны давер. Але да таго часу малю цябе не згадваць гэта і не закранаць у нашых размовах. Я шчыра прашу цябе пра тое і ведаю, што ты так і зробіш». Прыкладна праз тыдзень пасля таго, як я атрымаў ліст ад Элізабет, мы вярнуліся ў Жэневу. Чароўная дзяўчына прывітала мяне з цёплай прыязнасцю, хаця ў яе вачах з'явіліся слёзы, калі яна заўважыла маю знясіленасць і ліхаманкавую бледнасць. Я таксама заўважыў у ёй перамены. Яна схуднела і страціла дзівосную жывасць, што зачароўвала мяне калісьці, але яе дабрыня і ласкавыя спачувальныя позіркі рабілі яе найлепшай спадарожніцай для такога нікчэмнага і няшчаснага чалавека, як я. Аднак такі прыемны для мяне спакой быў нядоўгім. Я вар'яцеў ад успамінаў і, згадваючы мінулае, упадаў у шаленства. Часам я лютаваў і разгараўся нянавісцю, часам рабіўся ціхім і прыгнечаным. Тады я ні з кім не размаўляў і ні на кога не глядзеў, а проста нерухома сядзеў, здранчвелы ад безлічы перажытых нягодаў. Адна Элізабет магла выцягнуць мяне з такога стану. Яе пяшчотны голас суцяшаў мяне, калі я шалеў, і абуджаў ува мне чалавечыя пачуцці, калі я быў у здранцвенні. Яна плакала са мной і праз мяне. Калі розум мой вяртаўся, яна пераконвала мяне змірыцца. Ах, няшчасных можна суцешыць, але вінаватым супакаення няма. Пакуты сумлення атручваюць асалоду, якую часам можна знайсці ў самой надмернасці гора. Неўзабаве пасля майго прыезду бацька загаварыў пра мой хуткі шлюб з Элізабет. Я маўчаў. «Можа, у цябе ёсць іншая прыхільнасць? Нікога на гэтай зямлі. Я кахаю Элізабет і з радасцю чакаю шлюбу. Прызначайце ж дзень, і я прысвячу сябе жывога ці мёртвага шчасцю мае кузіны». «Дарагі Віктор, не кажы так. На наш лёс выпалі цяжкія нягоды, але хай гэта прымусіць нас больш цаніць тое, што засталося, і перанесці любоў з тых, каго мы страцілі, на тых, хто яшчэ жывы. Наша кола будзе вузкае, але моцна звязанае любоўю і мінулай бядой. А калі час змякчыць твае пакуты, народзяцца тыя, пра каго ты будзеш клапаціцца, і хто заменіць аднятых у нас жорсткім лёсам». Так вучыў мяне мой бацька, але я не мог забыць пра пагрозы пачвары. Вас наўрад ці здзівіць, што пасля пралітых дэманам рэк крыві я лічыў яго амаль усё магутным і непераможным. І калі ён сказаў
«Я буду з табою тваю шлюбную ноч», я вырашыў, што ад яго пагрозы не схавацца. Але смерць не падавалася мне ліхам, калі на іншым баку шаляў ляжала страта Элізабет. Таму я спакойна і нават бадзёра пацвердзіў бацьку, што калі кузіна пагодзіцца, нам варта праз 10 дзён ажаніцца. Тады, падавалася мне, мой лёс будзе змацаваны пячаткай. Вялікі Божа! Калі б я хоць на імгненне уявіў пякельны намер свайго пачварнага ворага, я б хутчэй назаўжды пакінуў родную краіну і самотным выгнаннікам бадзяўся па свеце, чым пагадзіўся б на злашчасны шлюб. Але пачвара, быццам маючы чароўную сілу, асляпіла мяне, і я не зразумеў яе сапраўднага намеру. Думаючы, што рыхтую ўласную смерць, я замест гэтага прыспешваў смерць іншай ахвяры, больш дарагой, чым я сам. Прызначаны час шлюбу набліжаўся. І ці то ад страху, ці то ад прадчування бяды сэрца маё балюча сціскалася. Але я хаваў пачуцці за весялосцю, ад якой мой бацька усміхаўся і святлеў тварам, ды гэта наўрад ці магло падмануць назіральную Элізабет. Яна чакала нашага саюзу з ціхай радасцю, да якой прымешваўся жах, выкліканы мінулымі нягодамі. Тое, што падавалася безумоўным і непазбежным шчасцем, магло хутка ператварыцца ў мімалётны сон і не пакінуць слядоў апроч глыбокай вечнай жалобы. Падрыхтоўка да вяселля скончылася. Мы прынялі ўсе віншавальныя візіты і вакол ззялі ўсмешкі. Я як мог хаваў трывогу ў сэрцы і рабіў выгляд, што шчыра цікаўлюся планамі бацькі, хаця і ведаў, што магчыма рыхтую дэкарацыі да ўласнае смерці. Бацькавымі намаганнямі аўстрыйскі ўрад вярнуў Элізабет частку яе спадчыны. Ёй належаў невялічкі маёнтак на берагах возера Кома, і мы вырашылі, што пасля вяселля паедзем на вілу Лавенца і прабавім першыя шчаслівыя дні на чароўным возеры. У той жа час я рыхтаваўся абараняць сваё жыццё, калі пачвара наважыцца напасці на мяне ў адкрытую. Я насіў пры сабе пісталеты і кінжал, заўжды быў напагатове, і гэта ў нейкай ступені супакойвала мяне. Аднак, чым бліжэйшай была цырымонія, тым больш пустой і нявартай хвалявання здавалася мне пагроза. А шчасце, якога я чакаў ад шлюбу, з набліжэннем урачыстасцяў выглядала ўсё больш несумненным, і я не раз чуў ад людзей навокал, што нашаму вяселлю нічога не зможа перашкодзіць. Элізабет падавалася шчаслівай, мой спакой вельмі яе суцяшаў. Аднак у дзень, калі мой лёс і мары мусілі здзейсніцца, яна засумавала ад кепскіх прадчуванняў. Можа, думала пра страшную таямніцу, якую я абяцаў раскрыць на наступны пасля вяселля дзень. Майго ж бацьку перапаўняла радасць. Захоплены вясельнай мітуснёй, ён лічыў маркоту пляменніцы не больш, чым сарамлівасцю нявесты. Пасля цырымоніі госці сабраліся ў доме майго бацькі, але было дамоўлена, што мы з Элізабет выправімся ў падарожжа па вадзе, пераначуем у Эўяне і на наступны дзень паедзем далей. Была пагода, дзьмуў спадарожны вецер, і ўсё усміхалася нашай вясельнай вандроўцы. Такімі былі апошнія шчаслівыя моманты майго жыцця. Мы хутка рухаліся наперад, сонца прыпякала, але мы схаваліся ад яго прамянёў пад навесам і атрымлівалі асалоду ад прыгажосці наваколля. На адным беразе возера мы бачылі лесалеў, прывабны бераг Монталегра, дзе ўдалечыні ўзвышаліся чароўны Манблан і група заснежаных гор, што марна спрабавалі з ім супернічаць. На другім беразе велічную Юру, чый цёмны масіў перагарадзіў бы дарогу пыхліўцу, які захацеў бы пакінуць радзіму, і быў амаль непераадольнай перашкодай для захопнікаў, што паспрабавалі б яе скарыць. Я ўзяў руку Элізабет. Ты смуткуеш, маё каханне? Ах, калі б ты ведала, што я перажыў і што мяне чакае, ты б захацела падарыць мне спакой і вызваліць ад адчаю. Гэта ўсё, што можа даць мне сённяшні дзень. Будзь шчаслівы, дарагі Віктар,
адказала Элізабет. Спадзяюся, тут цябе нічога не мучыць. Будзь пэўны, нават калі на маім твары ты не бачыш шчасця, ім поўніцца маё сэрца. Нешта нашэптвае мне не ўскладаць столькі надзей на будучыню, якой мы з табой так чакаем, але я не слухаю гэтага злавеснага голасу. Заўваж, як хутка мы рухаемся, і як аблокі, якія то хаваюць велічны Манблан, то ўздымаюцца панад ім, робяць гэтыя маляўнічыя мясціны яшчэ прыгажэйшымі. Паглядзі на безліч рыб у празрыстых водах, дзе можна разгледзець кожны каменьчык на дне. Які дзівосны дзень, якой шчаслівай і ціхамірнай падаецца ўся прырода. Так Элізабет спрабавала адцягнуць сваю і маю ўвагу ад сумных думак, але яе настрой хутка мяняўся. На некалькі імгненняў у вачах загаралася радасць, але ўвесь час саступала месца задуменнасці і смутку. Сонца апусцілася ніжэй. Мы мінулі раку Дранс, палюбаваўшыся яе плынню, што бегла цяснінамі высокіх гор і далінамі ніжэйшых пагоркаў. У гэтым месцы Альпы падыходзілі да самага возера, і мы дабраліся да амфітэатра гор, што замыкаюць іх на ўсходзе. Шпілі Эўяна ўжо блішчэлі сярод вакольных лясоў і вяршынь, якія ўздымаліся адна над адной і над горадам. Вецер, што дагэтуль нёс нас з неймавернай хуткасцю, бліжэй да заходу сонца ператварыўся ў лёгкі брыз, мяккія павевы толькі злёгку рабацілі ваду і прыемна шалахцелі галінкамі дрэў, калі мы наблізіліся да берага, які сустрэў нас чароўным водарам кветак і сена. Калі мы прычалілі, сонца ўжо спусцілася за далягляд, і, зрабіўшы на беразе першы крок, я адчуў, як ува мне ажываюць усе мае клопаты і страхі. Ажываюць, каб ужо ніколі не адпусціць. Раздзел 23. А 8 мы былі на беразе. Крыху паблукалі, радуючыся святлу, якое згасала, а потым вярнуліся ў гатэль, любуючыся хараством вод, лясоў і гор, прыхаваных у змроку. Іх чорныя абрысы яшчэ былі бачныя. Паўднёвы вецер сціх і адразу нечувана моцна задзьмуў заходні. Поўня паднялася высока ў небе, дасягнуўшы зеніту, і пачала спускацца. Аблокі ляцелі паўз яе хутчэй, чым зграі драпежных птушак, адчаго святло яе было цьмяным. Воды возера адлюстроўвалі трывожнае неба, якое здавалася яшчэ больш трывожным праз хвалі, што рабіліся ўсё больш неспакойнымі. Раптам пачалася залева. Увесь дзень я быў спакойны, але калі ноч сцерла абрысы прадметаў, 1000 страхаў апанавала мяне. Я ўсхвалявана азіраўся, сціскаючы правай рукой схаваны за пазухай пісталет. Кожны гук палохаў мяне, але я вырашыў дорага прадаць сваё жыццё, не пазбягаць сустрэчы і біцца з ворагам, пакуль адзін з нас не знішчыць другога. Элізабет у трывожным маўчанні назірала за мною, баючыся перапыніць мае думкі. Але нешта ў маіх вачах напоўніла страхам і яе. Дрыготкім голасам яна спытала: «Што хвалюе цябе, любы Віктар, чаго ты баішся?» «О, супакойся, каханне маё», — адказаў я. «Ноч міне, і ўсё будзе добра». Але гэтая ноч страшная, о, якая страшная. У такім хваляванні мінула гадзіна. І тут я раптам падумаў, чым будзе для мае жонкі двубой,
які, як я чакаў, мусіць вось-вось адбыцца. Я ўгаварыў яе пакінуць мяне, вырашыўшы прыйсці да яе толькі тады, калі дазнаюся, дзе мой вораг. Яна сышла, а я яшчэ некалькі разоў праверыў усе закуткі ў доме, дзе мог бы схавацца монстр. Але яго і следу не было. Я пачаў ужо думаць, што нейкі шчаслівы выпадак перашкодзіў яму ажыццявіць свае пагрозы, калі пачуў крык, поўны неўтаймоўнага жаху. Ён гучаў з пакоя Элізабет. І тады я ўсё зразумеў. Рукі мае апусціліся, а цела здранцвела, і я адчуў, як кроў б'ецца ў маіх венах. Але здранцвенне доўжылася ўсяго момант. Крык прагучаў ізноў, і я кінуўся ў пакой. Божа літасцівы, чаму я не памёр тады? Чаму я тут і мушу расказваць пра забойства найчысцейшае ў свеце істоты, пра смерць найлепшых маіх надзей? Яна была там, ляжала ўпоперак ложка, нерухомая, нежывая. Галава яе звісала ўніз. Твар, бледны і скажоны, быў напалову схаваны валасамі. І цяпер, куды б я ні глядзеў, я ўсюды бачу толькі бяскроўныя рукі і бяссільнае цела, кінутае забойцам на шлюбны ложак. Як я мог бачыць гэта і не памерці? Ах, жыццё упартае і чапляецца за тых, хто ненавідзіць яго наймацней. На момант вытрымка пакінула мяне, і я непрытомна ўпаў на падлогу. Ачуняўшы, я ўбачыў вакол людзей з гатэля. На іх тварах быў дзікі жах, але пачуцці іншых падаваліся мне толькі слабым ценем маіх. Я кінуўся да іх у пакоі, дзе было цела маёй Элізабет, маёй каханай, маёй жонкі, нядаўна яшчэ такой жывой, такой любай, такой чароўнай. Поза, у якой я знайшоў яе, цяпер змянілася. Яна ляжала выпрастаная, галава схілілася да пляча, а твар і шыю хавала насоўка. Можна было падумаць, што яна спіць. Я кінуўся да яе і палка абняў, але холад яе цела нагадаў, што я трымаю ўжо не Элізабет, якую кахаў і шанаваў. На яе шыі былі сляды пальцаў пачвары, і дыханне больш не кранала дарагіх вуснаў. Стоячы над ёй у бязмерным адчаі, я выпадкова ўзняў вочы. Вокны раней былі зацемненыя, але цяпер, о жах, я ўбачыў бледную, жоўтую поўню. Аканіцы былі расчыненыя, і з неапісальнай жудасцю я ўбачыў у вакне брыдкую ненавісную постаць. Твар монстра крывіла ухмылка, і ён пагардліва паказваў пачварным пальцам на цела мае жонкі. Я кінуўся да акна, выхапіў пісталет і стрэліў, але ён адхіліўся, падскочыў і з хуткасцю маланкі кінуўся ў возера. На гук стрэлу ў пакой збегся натоўп. Я паказаў туды, дзе знік забойца, і мы выправіліся следам за ім на лодках. Мы кідалі сеткі, але марна. Праз колькі гадзін няспынных пошукаў мы вярнуліся, страціўшы надзею. Большасць ужо лічыла, што пачвара існавала толькі ў маім уяўленні. Яны працягвалі шукаць на беразе, падзяліўшыся на часткі і разышоўшыся па лясах і вінаградніках. Я хацеў пабегчы з імі і недалёка адышоў ад дому, але галава мая кружылася, ногі не слухаліся мяне, бы п'янага. Я быў спустошаны, смуга засцілала вочы, а скура гарэла ад невыноснага жару. Мяне аднеслі назад і паклалі на ложак. Я ледзь разумеў, што адбываецца. Мой позірк блукаў па пакоі, нібы шукаючы штось згубленае. Неўзабаве я падняўся і, нібы падпарадкоўваючыся інстынкту, пайшоў у пакой, дзе ляжала цела маёй каханай. Там плакалі жанчыны, і я далучыў да іх слёз свае, поўныя смутку. Увесь гэты час у маёй галаве не было пэўных думак. Яны пераскоквалі з аднаго прадмета на іншы, цьмяна адлюстроўваючы мае няшчасці і іх прычыну. Я заблукаў у смузе жаху.
Смерць Уильяма, Жустына на эшафоце, забойства Клерваля і ўрэшце маёй жонкі. Невядома, ці ўратуюцца яшчэ жывыя мае сябры ад ліхой пачвары. Магчыма, у гэты момант монстр душыць майго бацьку, а Эрнест ляжыць мёртвы ля яго ног. Гэтая думка агаломшыла мяне і заклікала да дзеяння. Я ўскочыў і вырашыў, не марудзячы, імчаць у Жэневу. Коней я не знайшоў, трэба было вяртацца возерам. Вецер быў неспрыяльны, да таго ж ішоў моцны дождж. Аднак ранак толькі пачынаўся, і да ночы я спадзяваўся дабрацца. Я наняў весляроў і сам узяў вясло, бо фізічнае напружанне заўжды давала мне палёгку ў душэўных пакутах. На жаль, глыбіня перанесенага няшчасця зрабіла мяне няздольным да якіх-колечы высілкаў. Я адкінуў вясло і, абхапіўшы галаву рукамі, аддаўся змрочным трывожным думкам. Азірнуўшыся, я мог убачыць прыгажосць, знаёмую мне ў шчаслівейшыя часы. Я любаваўся ёй учора разам з той, якая цяпер была толькі ценем, толькі ўспамінам. З маіх вачэй ліліся слёзы. Дождж крыху сцішыўся, і я ўбачыў, як у вадзе гуляюць рыбы. Гэтак жа, як колькі гадзін таму, калі на іх глядзела Элізабет. Што можа быць больш балючым за раптоўную моцную змену? Няважна, свеціць сонца ці набягаюць хмары, нішто не верне мяне ва ўчарашні дзень. Пачвара скрала ў мяне ўсе надзеі на шчасце. Не было нікога няшчаснейшага за мяне, ні з кім не здаралася горшага. Але навошта расказваць пра дробязі, якія адбыліся пасля ўсё паглынальнага няшчасця? Мая гісторыя і так поўніцца жахамі. Я дабраўся да самага страшнага. І тое, што магу апавесці далей, можа стаміць вас паўторамі. Адно за адным памерлі ўсе, хто быў мне блізкі, і я застаўся адзін. Я спустошаны і магу толькі сцісла скончыць расказ. Я прыехаў у Жэневу. Бацька і Эрнест яшчэ былі жывыя, але першага мае весткі падкасілі. Як цяпер бачу яго, добрага, высакароднага старога, яго позірк блукаў у пустэчы, бо ён страціў сваю красу, сваю Элізабет, якая была для яго больш, чым дачкою, якую ён любіў любоўю чалавека, што на схіле гадоў мае мала прыхільнасцяў і тым больш шчыра аддае сябе тым, што засталіся ў яго. Пракляцце, пракляцце монстру, які абрынуў няшчасце на яго сівую галаву і асудзіў на тужлівае, нікчэмнае дажыванне. Ён не перанёс удараў, здаўся і, няздольны падняцца з ложка, праз колькі дзён памёр у мяне на руках. Што было са мной? Не ведаю. Я не заўважаў нічога навокал і нічога не адчуваў, апрача цяжару цемры і ланцугоў. Часам, праўда, я сніў, нібы блукаю па квяцістых лугах і прыемных долах з сябрамі юнацтва, але прачынаўся ў нейкай вязніцы. Прыходзіла журба, але паступова я ўсвядоміў свае няшчасці, і тады мяне вызвалілі. Як высветлілася, мяне палічылі вар'ятам, і, як я зразумеў, я шмат месяцаў пражыў у адзіночнай палаце. Аднак, калі б разам з розумам ува мне не абудзілася прага адпомсціць, воля была б бескарысным падарункам. Калі мяне зноў і зноў апаноўвалі ўспаміны пра няшчасці, я думаў пра тое, што зрабілася іх прычынаю, пра створанага мной монстра, якога я выпусціў у свет сабе на згубу. А калі я думаў пра яго, то вар'яцеў ад нянавісці і палка маліўся пра магчымасць адпомсціць праклятай пачвары. Мая нянавісць нядоўга абмяжоўвалася пустымі жаданнямі. Я пачаў думаць, як лепей іх ажыццявіць. Дзеля гэтага недзе праз месяц пасля вызвалення я пайшоў да гарадскога суддзі па крымінальных справах і сказаў, што ведаю забойцу свае сям'і і патрабую ад суду скарыстаць усю яго ўладу, каб таго затрымаць. Суддзя выслухаў мяне прыязна і з увагаю.
Будьце ўпэўнены, сэр, сказаў ён, я не пашкадую намаганняў, каб знайсці злачынцу. Дзякую вам, адказаў я. Тады прашу вас выслухаць мае паказанні. Насамрэч, гэта неверагодная гісторыя, і, баюся, вы паставіліся б да яе скептычна, калі б у ісціне, якой бы дзівоснай яна не была, не хавалася нешта такое, што змушае ў яе паверыць. Мой аповед будзе занадта звязным, каб палічыць яго выдумкай, і ў мяне няма прычынаў хлусіць. Я сказаў гэта з пачуццём, але спакойна. У сваім сэрцы я вырашыў пераследаваць забойцу да смерці, і гэта супакоіла мяне і на пэўны час вярнула да жыцця. Я выклаў сваю гісторыю каротка, але рашуча і ясна, з дакладнымі датамі, без скаргаў і праклёнаў. Суддзя спачатку, здаецца, не даваў мне веры, але паступова пачаў уважліва і зацікаўлена слухаць. Часам я бачыў, як ён дрыжыць ад жаху, а часам на яго твары з'яўлялася моцнае здзіўленне, змяшанае з сумневам. Скончыўшы аповед, я сказаў: «Вось істота, якую я абвінавачваю, і прашу выкарыстаць усю вашу ўладу, каб злавіць яе і пакараць. Гэта ваш абавязак суддзі, і я веру і спадзяюся, што і вашы чалавечыя пачуцці заклікаюць вас да таго ж». Пасля гэтых слоў выраз твару майго суразмоўцы змяніўся. Ён слухаў мяне напалову верачы, як слухаюць казкі пра духаў і звышнатуральныя з'явы. Але калі прыйшоў час дзейнічаць ад імя афіцыйнае асобы, увесь яго недавер вярнуўся. Ён, аднак, мякка адказаў: «Я ахвотна дапамог бы вам, але гэтая істота падаецца мне непадуладная. Як злавіць жывёлу, якая перасякае ледзяное мора і жыве ў пячорах і бярлогах, куды не наважыцца завітаць чалавек? Акрамя таго, мінула некалькі месяцаў, і ніхто не ведае, куды яна скіравалася і дзе можа быць цяпер. Я не сумняваюся, што монстр недалёка ад мяне, а калі ён і праўда ратуецца ў Альпах, можна пачаць на яго паляванне як на сарну і знішчыць як дзікага звера. Але я разумею вашы думкі, вы не верыце мне і не збіраецеся лавіць і караць майго ворага, як ён гэтага заслугоўвае». У маіх вачах бліснула раз'юшанасць. Суддзя збянтэжыўся. «Вы памыляецеся», — сказаў ён. «Я зраблю ўсё магчымае, і калі ў маіх сілах будзе злавіць монстра, ён панясе пакаранне адпаведнае сваім злачынствам. Але мяркуючы з вашага апісання яго здольнасцяў, гэта будзе немагчыма, то бок, нягледзячы на ўсе нашы высілкі, баюся, вас чакае расчараванне». «Вы памыляецеся», — сказаў я, «але няма сэнсу вас пераконваць. Мая помста — нішто для вас. Можа, гэта і заганна, але цяпер гэта галоўная, адзіная жарсць мае душы. Нельга апісаць нянавісць, якую я адчуваю ад думкі, што створаны мной забойца яшчэ існуе. Вы адмаўляеце мне ў справядлівым патрабаванні, і мне застаецца толькі адно — прысвяціць сябе, сваё жыццё ці смерць таму, каб яго знішчыць». Я дрыжаў ад хвалявання, кажучы гэта. У маіх паводзінах было нешта ад вар'ята і ад пакутніка старажытных часоў, тая ганарлівая суровасць, якую ім прыпісваюць. Але жэнеўскі суддзя думаў зусім не пра ахвярнасць і гераізм, і мая ўзрушанасць была для яго прыкметай вар'яцтва. Ён паспрабаваў супакоіць мяне, як нянька дзіця, і паставіўся да маіх слоў, як да наступстваў трызнення. «О, людзі!» — усклікнуў я. «Якія ж дурныя вы, калі ганарыцеся сваёй мудрасцю! Досыць! Вы самі не ведаеце, што кажаце». Я выбег з яго дому злосны і раздражнёны і адправіўся думаць пра іншыя спосабы дзейнічаць.
Раздзел 24. Я быў у тым стане, калі ўсе разумныя думкі губляюцца ў віры пачуццяў. Я лютаваў, і прага помсты дадавала мне сілы і вытрымкі, накіроўваючы мае памкненні ў патрэбнае рэчышча і робячы мяне разважлівым і спакойным, а інакш я б звар'яцеў ці памёр. Маім першым рашэннем было назаўжды пакінуць Жэневу і краіну, якая была дарагой майму сэрцу. Калі я быў шчаслівы і любімы, і якую цяпер у час нядолі я ўзненавідзеў. Я запасся грашыма, узяў некалькі матчыных каштоўнасцяў і з'ехаў. Так пачаліся блуканні, якія скончацца толькі разам з маім жыццём. Я аб'ездзіў большую частку планеты і перажыў усе цяжкасці, з якімі сутыкаюцца вандроўнікі па пустынях ці варварскіх краінах. Я і сам не ведаю, як выжыў. Шмат разоў я клаўся на пясок, бязвольна выцягнуўшы рукі і ногі, і маліўся пра смерць, але прага помсты надавала мне моцы. Я не наважваўся памерці, пакуль мой вораг жывы. Пакінуўшы Жэневу, найперш я пачаў шукаць сляды, па якіх змог бы высачыць пачварную істоту, але не вельмі ўяўляў, што трэба для гэтага рабіць. Шмат гадзін я правёў у ваколіцах горада, не ведаючы, якую сцежку абраць. Калі надышла ноч, я апынуўся ля ўваходу на могілкі, дзе спачывалі Уільям, Элізабет і мой бацька. Я ўвайшоў і наблізіўся да іх магіл. Вакол было ціха, адно шамацела на лёгкім ветрыку лісце. Ноч была даволі цёмнай, і нават незацікаўленаму назіральніку відовішча падалося б урачыстым і кранальным. Духі тых, што сышлі, нібыта мільгалі навокал, кідаючы на жалобніка цень, нябачны, але адчувальны. Глыбокі смутак, які спачатку выклікалі могілкі, хутка змяніўся гневам і адчаем. Яны памерлі, а я жыў. Жыў і іх забойца, дзеля знішчэння якога я мусіў працягваць сваё бязрадаснае існаванне. Укленчыўшы і пацалаваўшы зямлю дрыготкімі вуснамі, я ўсклікнуў: «Клянуся гэтай святой зямлёй пад маімі нагамі, гэтымі ценямі, што блукаюць навокал, маім глыбокім вечным горам і табой, о ноч, і духамі, што ўладараць над табой. Клянуся пераследаваць дэмана, вінаватага ў гэтым няшчасці, і няхай адзін з нас загіне ў смяротным двубоі. Дзеля гэтага я застаюся жыць. Дзеля гэтае салодкае помсты я зноў буду бачыць сонца і крочыць па зялёнай зямлі, якія інакш назаўсёды зніклі б для мяне. Заклінаю вас, духі памерлых, і вас, вандроўныя пасланцы помсты, дапамажыце мне і накіруйце, дайце пякельнай пачвары зазнаць найглыбейшыя пакуты і перажыць такі ж адчай, які цяпер забівае мяне». Я пачаў закляцце з такой урачыстасцю і трымценнем, што амаль паверыў, быццам мае забітыя сябры пачулі і ўхвалілі маю адданасць. Аднак пад канец мяне апанавалі фурыі помсты, і нянавісць сціснула горла. Адказам мне ў змрочнай начной цішыні быў гучны, пачварны смех. Ён доўга і люта звінеў у маіх вушах, паўтораны горным рэхам, і мне падалося, што гэта пекла акружыла мяне здзеклівым рогатам. Бясспрэчна, у тое імгненне мяне ахапіла шаленства, і я скончыў бы са сваім гаротным існаваннем, калі б мой зарок не быў пачуты, і я не мусіў прысвяціць сябе помсце. Смех заціх, і амаль над самым вухам пачуўся гучны і гідкі знаёмы шэпт: «Я задаволены, няшчасны. Ты вырашыў жыць, і я задаволены!» Я кінуўся на гук, але д'ябал зноў выслізнуў. З-за аблокаў раптам выйшла поўня і асвяціла яго брыдкую жудасную постаць, што з нечалавечай хуткасцю знікала ўдалечыні. Я пагнаўся за ім і пераследаваў шмат месяцаў. Узяўшы няпэўны след, я спусціўся звілінамі роны, але ўсё было марна. Паказалася сіняе міжземнае мора,
І дзякуючы дзіўнаму выпадку я ўбачыў, як ноччу пачвара хаваецца на караблі, што накіроўваўся ў Чорнае мора. Я сеў на той жа карабель, аднак мой вораг зноў невядома як збег. Я ішоў яго следам сярод дзікіх абсягаў Тартарыі і Расіі, аднак ён усё ўцякаў. Часам пра яго мне расказвалі спалоханыя яго жахлівай брыдкасцю сяляне, часам ён сам пакідаў знакі, нібыта баючыся, што я згублю яго, адчаюся і памру. Калі мяне засыпала снегам, я знаходзіў на пабялелай зямлі яго вялізны след. Вы толькі пачынаеце жыць і не ведаеце няшчасцяў і трывог, а таму не зразумееце, што я перажыў і перажываю дагэтуль. Холад, стома і голад былі найменшымі з маіх пакут. Нейкі д'ябал пракляў мяне, і я насіў сваё вечнае пекла з сабой. І ўсё ж за мной ішоў дух ахоўнік, які накіроўваў мяне, і калі я больш за ўсё наракаў, ён раптам дапамагаў мне ў, здавалася б, непераадольных цяжкасцях. Часам, калі мае фізічныя сілы былі амаль вычарпаныя голадам, і я знемагаў, сярод пустыні я знаходзіў ежу, якая ажыўляла мяне і давала сілы. Вядома, ежа была грубай, такую елі мясцовыя сяляне, але я не меў сумненняў, што мяне ратавалі выкліканыя мною духі. Часта, калі ўсё навокал высыхала, у небе не было ні хмаркі, і я паміраў ад смагі, невядома адкуль з'яўлялася воблачка, якое дарыла мне колькі жыватворных кропляў, і знікала. Я стараўся, дзе гэта было магчыма, ісці ўздоўж рэк, аднак дэман звычайна абыходзіў іх, бо там жыло больш людзей. У іншых месцах людзей амаль не сустракалася, і я харчаваўся мясам дзікіх жывёл, што трапляліся мне на дарозе. У мяне былі грошы, што забяспечвалі мне падтрымку сялян, а часам я дзяліўся з імі дзічынай, пакідаючы сабе толькі невялікую частку ў абмен на агонь і начынне для гатавання. Я ненавідзеў сваё жыццё і толькі падчас сну зазнаваў радасць. О, блаславёны сон! У дні найгоршых нягодаў я правальваўся ў забыццё, і сны прыносілі мне паратунак. Іх дарылі мне духі-ахоўнікі, гэтыя імгненні ці хутчэй гадзіны, калі я мог узнавіць сілы для далейшых бадзянняў. Калі б не перадышкі, цяжкасці зламалі б мяне. Удзень мяне падтрымлівала і натхняла надзея на начны адпачынак, калі я мог зноў убачыць сваіх сяброў, сваю жонку, сваю дарагую радзіму. Я зноў глядзеў у добры бацькаў твар, чуў срэбны галасок маёй Элізабет, бачыў Клерваля ў росквіце маладосці і здароўя. Часта знясілены доўгай дарогай, я пераконваў сябе, што сплю, а з надыходам ночы прачнуся ў абдымках мілых сяброў. Якую балючую любоў да іх я адчуваў, як чапляўся за іх родныя сэрцу вобразы, калі часам яны наведвалі мяне нават на яве, як упарта даводзіў сабе, што яны жывыя. У такія моманты гарачая прага помсты знікала з майго сэрца, і я імкнуўся знішчыць пачвару, хутчэй таму, што гэта была прызначаная мне нябёсамі роля, ці нейкі неўсвядомлены механічны парыў, чым таму, што гэтага адчайна прагнула мая душа. Што да пачуццяў самой пачвары, якую я пераследаваў, то я пра іх нічога не ведаў. Часам мой вораг пакідаў мне знакі на кары дрэў ці высякаў іх на камені, каб скіраваць мяне ў правільны бок і падсілкаваць маю лютасць. «Майму панаванню яшчэ не канец», так абвяшчаў адзін з яго разборлівых надпісаў. «Пакуль ты жывы, ты ў маёй поўнай уладзе. Ідзі за мной, я кіруюся да вечных льдоў поўначы, дзе ты будзеш пакутаваць ад холаду і марозу, якім я не падуладны. Непадалёк адсюль ты знойдзеш, калі не прамарудзіш, забітага мной зайца, падсілкуйся і адпачні. Давай, вораг, нас яшчэ чакае смяротная бойка. Але да таго ты перажывеш не адну гадзіну нястачы і пакут». Насмешлівы д'ябал,
Я зноў клянуся адпомсціць табе. Зноў асуджаю цябе, нікчэмны вораг, на пакуты і смерць. Я не спыню пошукаў да самай гібелі яго ці сваёй, а потым з такой радасцю далучыўся да Элізабет і страчаных сяброў, якія ўжо рыхтуюць мне ўзнагароду за мой утомны, жахлівы шлях. Чым далей прасоўваўся я на поўнач, тым таўсцейшым было снежнае покрыва, а холад рабіўся амаль невыносным. Сяляне зачыніліся ў сваіх хацінах, і толькі зрэдку нехта з іх наважваўся выйсці на паляванне на жывёл, якіх голад выганяў схованак на пошукі здабычы. Рэкі пакрыліся лёдам, лавіць рыбу было немагчыма, і я пазбавіўся галоўнага спосабу здабыць ежу. Чым цяжэй мне было, тым больш радаваўся мой вораг. Аднаго разу ён пакінуў мне такі надпіс: «Рыхтуйся! Твае нястачы толькі пачынаюцца. Захутайся ў футра і забяспеч сябе ежай, бо хутка мы выправімся ў такое падарожжа, што твае пакуты задаволяць маю бясконцую нянавісць». Гэтыя насмешлівыя словы ўзмацнілі маю мужнасць і упартасць. Я быў поўны рашучасці дабіцца сваёй мэты і, заклікаючы нябёсы дапамагчы, з неаслабным запалам крочыў далей неабсяжнымі заснежанымі пустынямі, пакуль не ўбачыў на гарызонце акіян. Ой, які непадобны ён быў да сініх водаў поўдня! Пакрыты лёдам, ён адрозніваўся ад сушы толькі надзвычайнай дзікасцю і няроўнай паверхняй. Калісьці грэкі, што спусціліся з азіяцкіх пагоркаў, заплакалі ад радасці, убачыўшы міжземнае мора, і ўславілі канец сваіх пакут. Я не заплакаў, але апусціўся на калені і ад усяго сэрца падзякаваў добраму духу, што прывёў мяне ў гэтае месца, дзе я спадзяваўся, нягледзячы на кпіны майго ворага, сустрэцца з ім і схапіцца ў бойцы. За некалькі тыдняў да таго я набыў сані і сабак і мог цяпер з неймавернай хуткасцю імчаць праз снягі. Я не ведаў, ці мела пачвара такі ж сродак перасоўвання, аднак высветліў, што раней я штодня адставаў ад монстра ўсё болей, а цяпер наганяў яго. Калі я ўпершыню ўбачыў акіян, паміж намі быў усяго дзень дарогі. Я спадзяваўся дагнаць яго яшчэ да таго, як ён дасягне берага. З новымі сіламі рушыў я далей і праз 2 дні дабраўся да беднай вёсачкі на ўзбярэжжы. Распытаўшы яе жыхароў пра пачвару, я атрымаў самыя дакладныя звесткі. Жахлівы монстр з'явіўся там мінулай ноччу. Пры ім была стрэльба і некалькі пісталетаў, і адзін яго застрашлівы выгляд прымусіў разбегчыся жыхароў аднае адасобленае хаткі. Ён спустошыў іх зімовы склад, перанёс прадукты ў сані, скраў навучаных ездавых сабак, запрог іх і ў тую ж ноч на радасць перапужаным вяскоўцам рушыў далей, праз акіян, туды, дзе не было ніякае зямлі. Яны меркавалі, што неўзабаве ён загіне, калі разбурыцца лёд ці замерзне на вечным марозе. Пачуўшы гэта, я спярша адчаяўся. Ён збег, і мяне чакала гібельнае і амаль бясконцае падарожжа сярод ледзяных глыбаў акіяна, на холадзе, які маглі вытрываць не ўсе мясцовыя жыхары, і які не пакідаў надзей мне, народжанаму пад цёплым сонцам. Аднак думка пра тое, што пачвара застанецца жыць і будзе святкаваць перамогу, абудзіла мае лютасць і нянавісць. Яны, як магутны паток, затапілі астатнія пачуцці. Пасля кароткага адпачынку, падчас якога вакол луналі духі мёртвых, падбухторваючы мяне да помсты, я пачаў рыхтавацца да падарожжа. Я абмяняў сухадарожныя сані на больш прыдатныя для язды па замерзлым акіяне, набыў вялікі запас правізіі і рушыў прэч ад берага. Не магу сказаць, колькі з таго часу мінула дзён, ведаю толькі, што перажыць такія мукі мне дапамагла адно неўміручая прага адплаты, якая палала ў маім сэрцы. Вялізныя і непраходныя глыбы лёду часта перакрывалі мне дарогу,
і я не раз чуў пад імі грукат хваляў, што пагражалі мне смерцю. Але мароз мацнеў, і дарога зноў рабілася бяспечнай. Мяркуючы па колькасці з'едзеных харчоў, я быў у дарозе 3 дні. Мая здольнасць спадзявацца сутыкалася з усё новымі выпрабаваннямі, што не раз выціскалі з маіх вачэй горкія кроплі прыгнечанасці і гора. Я ўжо амаль зрабіўся ахвярай адчаю і мог неўзабаве патануць у ім. Але аднойчы, калі бедныя жывёліны з неймавернымі высілкамі зацягнулі сані на вяршыню ледзяное спадзістае гары, і адзін з сабак, знясілены ад напругі, тут жа акалеў, я пакутліва агледзеў разлеглы перада мной абшар, і раптам мой позірк выхапіў сярод змрочных раўнін цёмную пляму. Я напружыў зрок, каб разгледзець яе, і дзіка закрычаў ад радасці. Гэта былі сані і знаёмыя пачварныя абрысы ненавіснай мне постаці. О, якім гарачым струменем улілася ў маё сэрца надзея! Вочы напоўніліся цёплымі слязьмі, якія я наспешліва сцёр, каб яны не засцілі пачвару. Аднак гарачая вільгаць усё ж затуманіла зрок, і я гучна разрыдаўся, даючы волю пачуццям. Марудзіць было нельга. Я выпраг мёртвага сабаку, шчодра накарміў рэшту і пасля неабходнай, хоць і прыкрай гадзіны адпачынку, працягнуў пагоню. Я ўсё яшчэ бачыў сані і больш не губляў іх з поля зроку, не лічачы імгненняў, калі іх засланялі ледзяныя глыбы. Я відавочна даганяў пачвару, і калі праз 2 дні паміж намі засталося не больш за мілю, маё сэрца ўзрадавалася. І калі я ўжо быў гатовы вось-вось схапіць свайго ворага, усе мае надзеі раптам згаслі, і я згубіў яго след, згубіў так, як не губляў ніколі дагэтуль. Я чуў, як пад лёдам б'ецца мора, як коцяцца пад нагамі і зыбаюць хвалі, і іх шум з кожным імгненнем рабіўся ўсё больш пагрозлівым і злавесным. Я паспяшаўся наперад, але марна. Вецер узмацніўся, мора раўло, і раптам, нібы ад моцнага ўдару землятрусу, лёд з жудасным скрыгатам раскалоўся. Усё гэта адбылося вельмі хутка. Ужо праз некалькі хвілін паміж мной і маім ворагам бурліла мора, і мяне несла льдзіна, якая няўхільна змяншалася, рыхтуючы мне жахлівую смерць. Так мінула шмат страшных гадзін. Некалькі маіх сабак памерла, і я сам ужо знемагаў ад пакут, калі ўбачыў ваш карабель, які стаў на якар і абяцаў надзею на дапамогу і жыццё. Я і не ведаў, што судны заплываюць так далёка на поўнач. Гэтае відовішча мяне ўразіла. Хутка разабраўшы сані і зрабіўшы з іх вёслы, я, дарэшты змучаны, скіраваў свой ледзяны плыт да вашага карабля. Я вырашыў, калі вы ідзяце на поўдзень, аддацца на волю акіяна, але не адмаўляцца ад свае мэты. Я спадзяваўся пераканаць вас даць мне лодку, на якой я працягнуў бы пагоню. Але вы трымалі курс на поўнач. Вы ўзялі мяне на борт, калі мяне пакінулі ўсе сілы, а інакш я, не вытрымаўшы невыносных цяжкасцяў, хутка сустрэўся б са смерцю, якой баюся дагэтуль, бо моя задача яшчэ не выкананая. О, калі ж мой добры дух прывядзе мяне да дэмана і падорыць жаданы спачын. Няўжо я павінен памерці, а ён будзе жыць? Калі так, пакляніцеся мне, Уолтон, што ён не ўцячэ, што вы адшукаеце яго і адпомсціце за мяне. Але ці я магу прасіць вас працягнуць маё падарожжа і цярпець тыя ж пакуты, што і я? Не, я не такі сябелюб. І ўсё ж, калі ён з'явіцца тут пасля таго, як я памру, калі духі адплаты прывядуць яго да вас, пакляніцеся, што ён не сыдзе жывым. Пакляніцеся, што ён не будзе трыумфаваць над маімі мукамі і не выжыве дзеля далейшых злачынстваў. Ён красамоўны,
і ўмее быць пераканаўчым. Аднойчы яго словы займелі ўладу і над маім сэрцам, але не верце яму. Яго душа такая ж д'ябальская, як і цела. Яна падступная і бязмежна ліхая. Не слухайце яго. Успомніце Уільям, Жустыну, Клерваля, Элізабет, майго бацьку і няшчаснага Віктара, і усадзіце яму ў сэрца кінжал. Я буду лунаць побач і скірую ваш клінок. Уолтон у якасці працягу 26 жніўня 1700 нейкага года. Ты прачытала гэтую дзіўную і жахлівую гісторыю, Маргарет, і хіба твая кроў не стыне ад жаху, як і мая, нават цяпер? Часам сціснуты раптоўнымі пакутамі, Франкенштайн не мог працягваць аповед. Часам голасам пранізлівым, хаця і надламаным, ён з цяжкасцю вымаўляў прасякнутыя скрухай словы. Яго цудоўныя вочы то гарэлі абурэннем, то затуманьваліся смуткам і гаслі ад бясконцай журбы. Часам ён авалодваў сабой і сваім голасам і расказваў пра жахі зусім спакойна, хаваючы ўсе прыкметы хвалявання. А потым выбухаў нібы вулкан. Яго твар раптам рабіўся дзікім і раз'юшаным, і ён выкрыкваў пракляцці свайму кату. Яго расказ быў цалкам звязны і гучаў проста, як ісціна. Хаця мушу прызнацца, што ў праўдзівасці яго слоў мяне пераканалі хутчэй лісты Фелікса і Сафі, якія ён мне паказаў, і сама пачвара, якую мы бачылі непадалёк ад карабля, чым яго запэўненні, хай сабе сур'ёзныя і шчырыя. Монстр існуе! Я не сумняваюся ў гэтым, хоць не перастаю здзіўляцца і захапляцца. Часам я спрабаваў высветліць у Франкенштайна падрабязнасці стварэння істоты, але ў гэтым ён быў непахісны. «Сябра, вы звар'яцелі?» – пытаў ён. «Куды ваша бяздумная цікаўнасць вас завядзе? Можа, вы таксама створыце жахлівага ворага сабе і ўсяму свету? Спакойна, спакойна! Слухайце гісторыю маіх нягодаў і пастарайцеся не наклікаць іх на сябе». Заўважыўшы, што я запісваю яго словы, Франкенштайн папрасіў дазволу прагледзець мае нататкі і шмат дзе паправіў іх і пашырыў, асабліва засяродзіўшыся на размовах з пачварай, якім ён надаў жывасці і праўдападабенства. «Калі вы хочаце захаваць маю гісторыю, — сказаў ён, — я не хацеў бы, каб яна дайшла да нашчадкаў у скажоным выглядзе». Цэлы тыдзень я слухаў самы дзіўны аповед, які толькі магло стварыць чалавечае ўяўленне. Цікавасць да госця захлынала ўсе мае думкі і пачуцці. Яго гісторыя, яго ўзвышаныя і высакародныя манеры не маглі яе не выклікаць. Я хацеў бы суцешыць яго, але хіба можна вярнуць да жыцця кагосьці настолькі няшчаснага і пазбаўленага надзеі на мір? О, не! Яму засталася апошняя радасць — дачакацца часу, калі яго зламаны дух знойдзе спачыну смерці. Праўда, ёсць у яго і адно суцяшэнне, народжанае трызненнем і самотай. Ён верыць, што сны, у якіх ён бачыць сяброў, і знаходзіць у размовах з імі палёгку ці натхненне для помсты,
гэта не плён яго ўяўлення і што да яго насамрэч завітваюць госці з іншага свету. Гэтая вера надае ўрачыстасці яго мроям і робіць іх для мяне амаль такімі ж значнымі і цікавымі, як сама праўда. Нашы размовы не заўжды звязаныя з яго гісторыяй і няўдачамі. Ён надзвычай начытаны, калі казаць пра літаратуру ўвогуле, і яго суджэнні вельмі дасціпныя. Ён умее пераконваць і кранаць. Я не мог без слёз слухаць яго апісанні трагічных здарэнняў, і ён лёгка выклікае ў слухача спачуванне і любоў. Якім жа выдатным чалавекам быў ён, відаць, у часы свайго росквіту, калі нават цяпер, у час пакут, ён такі ўзвышаны і высакародны. Здаецца, ён і сам усведамляе свае вартасці і веліч свайго падзення. У маладосці, казаў ён, я верыў, што прызначаны для чагосьці вялікага. Я умею глыбока адчуваць, а да таго ж маю неперадузятае мысленне, неабходнае для вялікіх дасягненняў. Разуменне ўласнай вартасці падтрымлівала мяне, калі іншыя былі гатовыя здацца. Я лічыў злачынствам аддавацца бессэнсоўнай скрусе, калі мае таленты маглі прыдацца іншым. Думаючы пра свае дасягненні, а я стварыў істоту, якая здольная думаць і адчуваць, я не мог не паставіць сябе вышэй за натоўп звычайных тэарэтыкаў. Але цяпер гэтая думка, што ў пачатку мае працы так мяне падтрымлівала, яшчэ глыбей топіць мяне ў брудзе. Усе мае задумы і надзеі скончыліся нічым. І як арханёл, што пажадаў усё магутнасці, я асуджаны на вечнасць у пекле. У мяне было жывое ўяўленне, неверагодная здольнасць да аналізу і упартасць. Спалучэнне якасцяў дапамагло мне задумаць і стварыць чалавека. Нават цяпер я не магу спакойна ўспамінаць, як марыў, працуючы над пачварай. У думках я пракладаў сцежку да нябёсаў, упіваючыся ўласнай магутнасцю, і горача летуценіў пра вынікі сваіх заняткаў. Мае мары з дзяцінства былі ўзвышанымі, а славалюбства высакародным, але якім было маё падзенне. О, сябра, калі б вы ведалі мяне такім, якім я быў калісьці, вы б не пазналі мяне ў гэтым вартым жалю стане. У маім сэрцы не было роспачы, і здавалася, што мяне чакае незвычайнае жыццё, пакуль я не ўпаў, каб ніколі не ўзняцца. Няўжо я мушу страціць гэтага неверагоднага чалавека? Я прагнуў мець сябра, шукаў таго, хто будзе суперажываць мне і любіць мяне. І вось я знайшоў яго пасярод пустыннага мора, але, баюся, знайшоў толькі для таго, каб ацаніць яго вартасці і страціць. Я б зноў прымірыў яго з жыццём, але ён гоніць такія думкі. «Дзякую вам, Уолтон», — сказаў ён, «за дабрыню да такога змучанага пакутніка, як я, але гаворачы пра новыя сувязі і прыхільнасці, няўжо вы думаеце, што нехта зможа замяніць тых, хто сышоў? Няўжо нехта зможа зрабіцца для мяне другім Клервалем ці другой Элізабет? Нават не валодаючы асаблівымі перавагамі перад іншымі людзьмі, сябры дзяцінства маюць над намі выключную ўладу, якая наўрад ці дастанецца сябрам пазнейшых гадоў. Яны ведаюць нашы дзіцячыя схільнасці, і нават, калі тыя з часам мяняюцца, то ніколі не знікаюць да рэшты. Іх меркаванні пра нашы ўчынкі больш дакладныя, бо яны лепш ведаюць іх сапраўдныя матывы. Брат ці сястра ніколі не западозраць нас у падмане ці няшчырасці. Хіба што падловяць на схільнасці да хлусні ў раннім дзяцінстве, на сябра ж, якім бы блізкім ён ні быў, час ад часу можна міжволі зірнуць з падазрэннем. Мае сябры прыносілі мне радасць. Я ацаніў іх не толькі па звычцы ці таму, што яны побач, але і за іх цноты. І дзе б я ні быў, мне ўсё яшчэ чуюцца пяшчотны голас маёй Элізабет і словы Клерваля.
Яны памерлі, і я цяпер такі самотны, што толькі адно пачуццё можа даць мне сілы жыць далей. Калі б я быў заняты высокімі адкрыццямі ці даследаваннямі, што абяцалі б людзям шмат карысці, я мог бы жыць дзеля свае справы. Але не гэта мой лёс. Я павінен высачыць і знішчыць таго, каго стварыў. Тады маё зямное прызначэнне будзе выкананае, і я змагу памерці. 2 верасня. Любая сястра, я пішу табе, знаходзячыся ў небяспецы і не ведаючы, ці ўбачу зноў дарагую Англію і яшчэ даражэйшых сяброў, што жывуць там. Мяне атачаюць ледзяныя горы, з якіх нельга выбрацца і якія штохвіліны пагражаюць расціснуць мой карабель. Мае мужныя паплечнікі чакаюць ад мяне падтрымкі, але што я магу зрабіць? Мы ў жахлівым становішчы, але мужнасць і надзея не пакідаюць мяне. І ўсё ж мне цяжка ўсведамляць, што жыцці ўсіх гэтых людзей аказаліся пад пагрозай праз мяне. Калі мы загінем, віной гэтаму будзе мая вар'яцкая задума. А што будзеш думаць ты, Маргарет? Ты так і не даведаешся пра маю пагібель і будзеш трывожна чакаць майго вяртання. Мінуць гады, ты зведаеш адчай, але надзея ўсё яшчэ будзе катаваць цябе. О, любая сястра, думка пра твае няспраўджаныя надзеі жахае мяне больш за ўласную смерць. Але ў цябе ёсць муж і чароўныя дзеці, ты можаш быць шчаслівай. Хай блаславяць цябе нябёсы і падораць гэтае шчасце. Мой бедны госць шчыра мне спачувае. Ён спрабуе ажывіць ува мне надзею і гаворыць так, быццам лічыць жыццё каштоўным падарункам. Ён нагадвае мне, як часта нешта такое здаралася ў гэтых водах з іншымі мараплаўцамі, і я мімаволі пачынаю верыць у лепшае. Нават маракі адчуваюць сілу яго красамоўнасці. Яго словы развейваюць іх адчай і абуджаюць сілы. Чуючы яго голас, яны пачынаюць верыць, што бясконцыя ледзяныя горы — гэта не больш, чым насыпаныя кратамі пагорачкі, якія знікнуць перад чалавечай рашучасцю. Але іх упэўненасць хутка чэзне. Кожны дзень затрымкі напаўняе іх усё большым страхам, і я пачынаю баяцца, што адчай давядзе іх да бунту. 5 верасня. Толькі што разыгралася такая цікавая і незвычайная сцэна, што я не магу яе не запісаць, хоць вельмі верагодна, што гэтыя нататкі ніколі не трапяць табе ў рукі. Вакол усё яшчэ ледавікі, і пагроза, што яны нас расціснуць, не знікла. Холад неймаверны, і некалькі маіх няшчасных таварышаў ужо знайшлі апошні прытулак у гэтых закінутых мясцінах. Франкенштайну робіцца ўсё горш. У яго вачах дагэтуль палае ліхаманкавы агонь, ён знясілены, а калі даводзіцца напружвацца, потым ён адразу ж упадае ў напаўмёртвае забыццё. У апошнім лісце я ўжо згадваў, што баюся бунту. Сёння ранкам, калі я сядзеў і ўглядаўся ў бледны твар сябра, яго вочы напалову заплюшчыліся, а рукі і ногі абмяклі, паўтузіна матросаў папрасілі дазволу зайсці ў каюту. Яны зайшлі, і да мяне звярнуўся іх правадыр. Ён сказаў, што рэшта экіпажу выбрала іх і дэлегавала да мяне з настойлівай прапановай, у якой я, па справядлівасці, не магу ім адмовіць. Мы замураваныя ў льдах і можам ніколі не вярнуцца. Але яны баяцца, што калі паміж ледавікамі з'явіцца праход, я неабачліва захачу працягнуць шлях і павяду іх да новых нягодаў пасля таго, як мы шчасліва выкараскаемся з гэтай. Такім чынам яны настойваюць, каб я ўрачыста паабяцаў ім скіраваць карабель на поўдзень, як толькі ён вызваліцца з льдоў. Гэтая прамова мяне ўсхвалявала. Я яшчэ не адчайваўся і не думаў вяртацца, калі мы вызвалімся. Але ці мог я ім адмовіць, ці меў хоць нейкую такую магчымасць? Я завагаўся, і тут Франкенштайн, які дагэтуль маўчаў,
і, здавалася, быў няздольны зразумець, пра што гаворка, ачуняў. Яго вочы заблішчэлі, а шчокі запалалі ад часовага прыліву сіл. Павярнуўшыся да матросаў, ён сказаў: «Што вы маеце на ўвазе? Вы патрабуеце чагосьці ад кіраўніка вашай экспедыцыі? Так лёгка адварочваецеся ад мэты? Хіба вы не называлі гэтую выправу слаўнай? Чаму ж яна слаўная? А таму, што наперадзе вас чакала нялёгкае і прыемнае плаванне, як у паўднёвых марах, а поўная жахаў і пагрозаў дарога, калі на кожным кроку трэба паказваць мужнасць і стойкасць, бо навокал небяспека і смерць, якія трэба сустрэць тварам да твару і перамагчы. Вось чаму гэта слаўная і ганаровая выправа. Вы адправіліся сюды, каб зрабіцца дабрадзеямі чалавецтва, каб нашчадкі ўшанавалі вашы імёны як імёны смелых людзей, што кінулі выклік смерці дзеля гонару і карысці ўсяго свету. Аднак, калі з'явіліся першыя прыкметы небяспекі, ці, калі хочаце, першае сур'ёзнае і страшнае выпрабаванне вашай мужнасці, вы ўцякаеце, гатовыя праславіцца, як тыя, у каго не хапіла духу вытрываць холад ды нягоды. О, бедныя, вы крыху падмерзлі і вярнуліся да цёплых каменкоў, дык навошта тады былі ўсе зборы? Навошта ісці так далёка і не славіць сябе ганебнай паразай толькі для таго, каб даказаць, што вы баязліўцы? О, будьце годнымі людзьмі, будьце больш, чым людзьмі. Ідзіце да свае мэты і будьце цвёрдымі, як скала. Гэты лёд не такі трывалы, як могуць быць вашы сэрцы. Ён растае і не зможа супрацьстаяць вашаму націску, калі толькі вы так вырашыце. Не вяртайцеся ж да сваіх сем'яў з ганебным таўром на чале. Вяртайцеся як героі, якія змагаліся і перамаглі, не ведаючы, што значыць павярнуцца да ворага спінай. Яго голас так падкрэсліваў выказаныя ім пачуцці, а ў вачах было столькі адвагі і гераізму, што няма нічога дзіўнага ў тым, што мае людзі ўсхваляваліся. Яны абменьваліся позіркамі і нічога не адказвалі. Тады загаварыў я, сказаўшы ім вяртацца да сваіх і падумаць пра пачутае, і запэўніўшы, што не прымушу іх ісці на поўнач, калі яны пажадаюць павярнуць назад. Але спадзяюся, адзначыў я, што разам з развагамі да іх вернецца мужнасць. Яны пайшлі, і я павярнуўся да сябра, аднак ён вельмі аслабеў, і ў ім амаль не засталося жыцця. Чым гэта скончыцца, не ведаю, але лепш бы я памёр, чым так бясслаўна вярнуўся дадому, не дабраўшыся да мэты. Баюся, аднак, што менавіта такі лёс мяне і чакае. Калі людзей не падтрымлівае надзея на славу і гонар, яны ніколі не будуць добраахвотна трываць такія ліхія прыгоды. 7 верасня. Мой лёс вырашаны. Я пагадзіўся вярнуцца, калі нас не расціснуць льды. Так баязлівасць і нерашучасць знішчылі мае надзеі. Я вяртаюся расчараваны, не дазнаўшыся нічога новага. Я мушу па-філасофску і больш цярпліва ставіцца да такой несправядлівасці, але не здольны на гэта. 12 верасня. Усё скончана, я вяртаюся ў Англію. Я страціў надзею праславіцца і прынесці людзям карысць, а таксама страціў сябра. Паспрабую, любая сястра, расказаць табе пра гэтыя горкія абставіны падрабязней. Хвалі нясуць мяне ў Англію, да цябе, таму я не буду журыцца. 9 верасня лёд пачаў рухацца. З усіх бакоў з жахлівым трэскам расколваліся ледзяныя астравы, і здалёк быў чуваць іх грукат, падобны да грому. Небяспека няўхільна набліжалася, і мы маглі толькі пасіўна чакаць развязкі. Мая ўвага ў той час была звернутая перадусім на няшчаснага госця, якому рабілася ўсё горш. Ён ужо не ўставаў з ложка.
За намі трашчаў лёд. Яго сілай гнала на поўнач. Падзьмуў заходні вецер, і 11 верасня праход на поўдзень цалкам вызваліўся. Калі матросы заўважылі гэта і амаль упэўніліся, што вернуцца на радзіму, з іх грудзей вырваўся нястрымны радасны кліч, гучны і працяглы. Франкенштайн абудзіўся ад дрымоты і спытаў мяне, што гэта за шум. «Яны крычаць», — адказаў я, — «бо хутка вернуцца ў Англію». «Дык вы сапраўды вяртаецеся?» «Так, на жаль, я не магу супрацьстаяць іх патрабаванням. Не магу супраць іх волі весці іх у небяспечнае плаванне. Я мушу вярнуцца». «Вяртайцеся, калі вы так вырашылі. Я ж не вярнуся. Вы можаце забыць пра сваю мэту, але маю мне даручылі нябёсы, і я не асмелюся ад яе адмовіцца. Я слабы, але духі, што дапамагаюць мне помсціць, несумненна дададуць мне патрэбных сіл». З гэтымі словамі ён паспрабаваў узняцца з ложка, але ўпаў на спіну і страціў прытомнасць. Мінула шмат часу, перш чым ён ачуняў. Я паспеў ужо не раз падумаць, што ён развітаўся з жыццём. Нарэшце, цяжка дыхаючы, Франкенштайн расплюшчыў вочы. Гаварыць ён не мог. Карабельны лекар даў яму заспакаяльны напой і загадаў не турбаваць хворага. Мне ж сказаў, што майму сябру засталося няшмат. Такім чынам прысуд прагучаў, і я мог толькі гараваць і чакаць. Я сядзеў ля ложка і глядзеў на хворага. Яго вочы былі заплюшчаныя, і я вырашыў, што ён спіць, але неўзабаве ён слабым голасам папрасіў мяне прысунуцца бліжэй і сказаў: «На жаль, сілы, на якія я спадзяваўся, мяне пакінулі. Я адчуваю, што хутка памру, а ён, мой вораг і пераследнік, магчыма, яшчэ жывы. Не думайце, Уолсон, што ў апошняе імгненне жыцця я ўсё яшчэ палаю колішняй нянавісцю і пякучай прагай помсты. Але я лічу справядлівым жадаць яго смерці. У гэтыя дні я шмат разважаў пра свае мінулыя ўчынкі і не магу іх асуджаць. Я стварыў разумную істоту ў шалёным энтузіязме і быў абавязаны як мог забяспечыць ёй шчасце і дабрабыт. Гэта быў мой доўг перад ёй, але іншы мой доўг быў вышэйшы. Доўг перад людзьмі быў для мяне на першым месцы, бо вялося пра шчасце і пакуты большай колькасці істот. Таму я адмовіў свайму стварэнню ў сяброўцы і думаю, што меў рацыю. Ён праявіў нечуваную лютасць і самалюбства, забіў маіх сяброў, прысвяціў жыццё знішчэнню тых, хто ўмеў тонка адчуваць, быў шчаслівы і мудры. Я не ведаю, да чаго прывядзе такая прага помсты. Ён сам няшчасны, але каб не рабіць няшчаснымі іншых, ён мусіць памерці. Я павінен быў яго знішчыць, але не справіўся з гэтай задачай. Калі мной кіравала самалюбства і іншыя заганныя матывы, я папрасіў вас скончыць маю нявыкананую справу, і цяпер прашу зноў, але ўжо кіруючыся розумам і дабрадзейнасцю. Але я не магу прасіць вас адмовіцца дзеля гэтага ад радзімы і сяброў. Цяпер, калі вы вяртаецеся ў Англію, вы наўрад ці сустрэнецеся з ім. Прыняць канчатковае рашэнне мусіце вы,
узважыўшы тое, што лічыце сваімі абавязкамі, а мае думкі ўжо затуманьвае блізкасць смерці. Я не смею прасіць вас зрабіць тое, што лічу правільным я, бо мяне можа падманваць мая жарасць. Мяне хвалюе, што пачвара жыве і можа тварыць зло. Калі б не гэта мая апошняя гадзіна, калі я чакаю вызвалення, зрабілася б адзінай шчаслівай за апошнія гады. Нада мной ужо лунаюць мае памерлыя сябры. Я спяшаюся ў іх абдымкі. Бывайце, Уолтон. Шукайце шчасця ў спакоі і не прагніце славы, нават такой нявіннай, як слава чалавека, што прысвяціў сябе навуцы і адкрыццям. Хаця навошта я гэта кажу? Сам я пацярпеў няўдачу, дык можа іншага чакае поспех. Яго голас рабіўся ўсё слабейшым, і ўрэшце ён, стомлены высілкамі, змоўк. Праз паўгадзіны ён зноў паспрабаваў загаварыць, але не здолеў. Ён ледзь адчувальна сціснуў маю руку і назаўжды закрыў вочы. Мяккая усмешка растала на яго вуснах. Маргарэт, што можна сказаць пра заўчаснае згасанне такой высакароднай душы? Як выказаць, як перадаць табе глыбіню майго смутку? Усе словы будуць марнымі і недастатковымі. У мяне цякуць слёзы, а розум азмрочвае расчараванне, але я вяртаюся ў Англію. Можа, там я знайду суцяшэнне. Мяне перарываюць. Што могуць значыць гэтыя гукі? Цяпер поўнач, дзьме адчувальны вецер, вахты на палубе амаль не чуваць. Вось зноў нейкі голас, падобны да чалавечага, але больш хрыплы. Ён даносіцца з каюты, дзе яшчэ ляжыць цела Франкенштайна. Трэба пайсці і разабрацца. Дабранач, сястра. Вялікі Божа! Што за сцэна толькі што разыгралася? У мяне дагэтуль галава ідзе кругам. Не ведаю, ці змагу апісаць усё падрабязней, але мой расказ будзе няпоўны без гэтай апошняй і дзівоснай трагічнай сцэны. Я ўвайшоў у каюту, дзе ляжала цела майго няшчаснага высакароднага сябра. Над ім схілілася стварэнне, апісаць якое мне не хопіць слоў. Яно было вялізнае, грубае і выродлівае. Паколькі пачвара схілілася над труной, яе твару не было відаць праз доўгія касматыя пасмы. Затое я ўбачыў руку, колерам і выглядам падобную да рукі муміі. Пачуўшы маё набліжэнне, монстр перарваў жахлівыя роспачныя енкі і адскочыў да акна. Ніколі я не бачыў такога гідкага твару, такога мярзотнага выроцтва. Я міжволі заплюшчыў вочы і нагадаў сабе, што ў мяне ёсць абавязак. Я загадаў монстру спыніцца. Ён спыніўся і здзіўлена паглядзеў на мяне. Зноў павярнуўшыся да мёртвага цела свайго стваральніка, пачвара нібы забыла пра маё існаванне. У кожнай рысе яе твару, у кожным руху яе цела адчувалася нейкая шалёная лютасць, нейкая нястрымная жарсць. І гэта таксама мая ахвяра! Усклікнула істота. Гэтае забойства завяршае мае злачынствы. Маё няшчаснае існаванне неўзабаве скончыцца.
О, Франкенштайн, высокородны и самоотданы! Які сэнс прасіць цябе цяпер дараваць мне? Мне, таму, хто знішчыў цябе і ўсіх, каго ты любіў. О, гора! Ён змярцвеў і больш мне не адкажа. Дэман нібы задыхаўся, і першым маім памкненнем было выканаць апошнюю волю сябра і забіць яго ворага. Аднак яно тут жа змянілася цікаўнасцю і спачуваннем. Я наблізіўся да жахлівае істоты, не асмельваючыся падняць вочы на яе твар. Так мяне палохала яго нечалавечая выродлівасць. Я паспрабаваў загаварыць, але словы замерлі на вуснах. Дэман усё працягваў дзіка і бязладна абвінавачваць сябе, і ўрэшце, калі яго бурлівая жарсць крыху суцішылася, я наважыўся да яго звярнуцца. «Тваё пакаянне, — сказаў я, — цяпер непатрэбнае. Калі б ты паслухаў голас сумлення і адчуў яго уколы да таго, як твая д'ябальская помста дайшла да апошняе мяжы, Франкенштайн дагэтуль быў бы жывы». «Няўжо ты думаеш, — адказаў ён, — што я тады не ведаў пакут сумлення? Нават ён, — працягваў Дэман, паказваючы на цела, — завяршаючы свае справы і на 10 000 не пакутаваў так, як я. Паволі ведучы яго да смерці, мяне прыспешвала гідкае самалюбства. Але маё сэрца ўжо было атручанае раскаяннем. Няўжо ты думаеш, што стогны Клерваля былі для маіх вушэй музыкай? Маё сэрца стварылі для любові і спачування, а калі нягоды павярнулі яго да нянавісці і зла, ты не ўяўляеш, якія пакуты прынёс гэты гвалт. Пасля забойства Клерваля я вярнуўся ў Швейцарыю прыгнечаны і з разбітым сэрцам. Я шкадаваў Франкенштайна, жахліва шкадаваў, а сябе ненавідзеў. Але калі я даведаўся, што ён стваральнік майго жыцця і віноўнік маіх невымоўных пакут, асмеліўся спадзявацца на шчасце, што, пакінуўшы мне боль і адчай, сам шукаў радасці менавіта ў тых пачуццях і жарсцях, у якіх мне адмовіў назаўжды. Калі я даведаўся пра гэта, бясконцая зайздрасць і горкае абурэнне напоўнілі мяне неспатольнай прагай помсты. Я ўспомніў сваю пагрозу і вырашыў яе ажыццявіць. Я ведаў, што асуджаю сябе на смяротныя мукі, але быў рабом, а не гаспадаром сваіх памкненняў, якіх я ненавідзеў, але якім не мог не падпарадкавацца. І ўсё ж, калі яна памерла, не, тады я не пакутаваў. Я адрынуў усе пачуцці, падпарадкаваў сабе ўвесь свой боль і даў выхад бязмежнаму адчаю. З таго часу зло зрабілася маім дабром. Зайшоўшы так далёка, я ўжо не меў выбару і мусіў прыстасоўвацца да абранага шляху. Завяршэнне мае дэманічнае мэты зрабілася непераадольнай жарсцю, і цяпер усё скончылася. Вось мая апошняя ахвяра. Спачатку яго няшчасце мяне кранула. Аднак потым я ўспомніў, што Франкенштайн казаў пра яго красамоўнасць і здольнасць пераконваць.
Яшчэ раз зірнуў на памерлага сябра і зноў загарэўся абурэннем. «Нягоднік!» — усклікнуў я. «Навошта ты прыйшоў сюды аплакваць бяду, якую сам і выклікаў? Ты кінуў запаленую паходню ў шэраг будынкаў, а калі яны згарэлі, сеў на руіны і залямантаваў аб страце, крывадушнік! Калі б той, каго ты аплакваеш, быў жывы, ты б зноў пачаў яму помсціць, і ён зноў зрабіўся б тваёй ахвярай. Не яго ты шкадуеш, а таго, што няшчасны больш для цябе недасяжны». «О, гэта не так, зусім не так», — перапыніла мяне істота. «Аднак мае ўчынкі, відаць, робяць менавіта такое ўражанне. Ды я не шукаю спачування, мне ніколі яго не знайсці. Калі я ўпершыню пачаў шукаць яго, мяне перапаўнялі любоў да цноты, радасць і прыязнасць, і я хацеў раздзяліць гэтыя пачуцці з іншымі. Але цнота зрабілася для мяне ценем, а радасць і прыязнасць ператварыліся ў горыч, адчай і нянавісць. Дык дзе мне шукаць спачування? Мой лёс пакутаваць аднаму, пакуль гэтая пакута не скончыцца, а пасля смерці памяць пра мяне абцяжараць ганьба і нянавісць. Калісьці я цешыў сябе марамі пра дабрыню, славу і шчасце. Калісьці я марна спадзяваўся сустрэць тых, хто даруе мне мой выгляд і палюбіць за выдатныя здольнасці, якія я мог праявіць. Я песціў думкі пра гонар і адданасць, але злачынствы зрабілі мяне ніжэйшым за найгоршую жывёлу. У свеце няма ні віны, ні зла, ні заганы, ні няшчасцяў, якія маглі б зраўняцца з маімі. Успамінаючы страшны спіс сваіх грахоў, я не магу паверыць, што я тая істота, чые думкі калісьці поўніліся высокімі і ўзнёслымі вобразамі хараства і чароўнае дабрыні. Але гэта так, анёл паў і зрабіўся д'яблам. Ды нават вораг Бога і чалавека мае ў выгнанні сяброў і паплечнікаў. Я ж адзін. Ты, хто называе Франкенштайна сябрам, відаць, ведаеш пра мае злачынствы і яго нягоды, але як бы падрабязна ён не расказаў табе пра іх. Ён не мог апісаць гадзіны і месяцы пакуты, якія я змарнаваў на бяссільныя жарсці. Разбураючы яго надзеі, я не мог наталіць уласную прагу. Яна адвечная і няўмольная. Я жадаў любові і таварыства, а мяне загідай праганялі. Хіба гэта справядліва? Мяне лічаць адзіным злачынцам, хоць перада мной вінаватае ўсё чалавецтва. Чаму ты не асуджаеш Фелікса, які з ганьбай прагнаў сябра ад сваіх дзвярэй? Чаму не праклінаеш селяніна, што хацеў забіць ратавальніка свайго дзіцяці? Не, яны светлыя і бездакорныя стварэнні. І толькі я, няшчасны і гнаны вырадак, якога можна біць і таптаць, якім можна пагарджаць. Нават цяпер мая кроў закіпае ад згадкі тае несправядлівасці. Але я і праўда нягоднік. Я забіваў мілых і бездапаможных істот, душыў невінаватых у сне, пераціскаў горлы тых, хто ніколі не рабіў шкоды ні мне, ні каму іншаму. Я асудзіў свайго стваральніка, які быў выбітным узорам усяго, што вартае сярод людзей любові і захаплення, на пакуту і гнаў яго да непазбежнага канца. Вось ён ляжыць, халодны і мёртвы. Ты ненавідзіш мяне, але твая агіда не зраўняецца з маёй агідай да самога сябе. Я гляджу на рукі, што прынеслі яму смерць. Думаю пра сэрца, дзе нараджалася думка пра яе, і прагна чакаю імгнення,
Калі мае вочы больш не будуць бачыць гэтых рук, а ўспамін пра гэтую думку не зможа мяне пераследаваць. Не бойся, што я зноў пачну чыніць ліха. Мая справа амаль скончаная. Для яе завяршэння не патрэбная ні твая, ні чыясьці яшчэ смерць, толькі мая. Не думай, што я прамаруджу з гэтай ахвярай. Я пакіну твой карабель на тым жа ледзяным плыце, на якім прыбыў сюды, і адпраўлюся шукаць самы паўночны полюс, дзе зладжу сабе пахавальнае вогнішча і ператвару ў попел сваё шматпакутнае цела, каб мае парэшткі не дапамаглі якому цікаўнаму грэшніку стварыць кагосьці падобнага да мяне. Я памру. Я больш не буду адчуваць болю, які з'ядае мяне, і забуду пра неспатольныя і неадступныя жаданні. Памёр той, хто выклікаў мяне да жыцця. Калі не стане і мяне, памяць пра нас хутка знікне. Я больш не ўбачу ні сонца, ні зорак, і не адчую, як мае шчокі кранае гуляючыся вецер. Святло, пачуцці, усе мае думкі знікнуць, і тады я спазнаю шчасце. Некалькі гадоў таму мне адкрыліся ўсе вобразы свету. Я зведаў ласкавую летнюю цеплыню, пачуў шоргат лістоты і спевы птушак. І тады я аплакваў бы ўсё гэта, калі б ведаў, што мушу памерці. Цяпер жа смерць маё адзінае суцяшэнне. Атручаны злачынствамі і закатаваны горкім раскаяннем, дзе, як не ў ёй, магу я шукаць спакою? Бывай! Я пакідаю цябе, і ты апошні з людзей, каго ўбачаць мае вочы. Бывай, Франкенштайн! Калі б ты быў яшчэ жывы і дагэтуль песціў жаданне мне адпомсціць, табе было б лепш пакінуць мяне жыць, а не знішчаць. Выйшла не так. Ты шукаў майго знішчэння, каб я не рабіў больш зла. Але калі б нейкім невядомым мне чынам твае думкі і пачуцці не згаслі, ты не мог бы пажадаць мне жахлівейшых пакут, чым тыя, што я перажываю цяпер. Якім бы няшчасным ты ні быў, мой боль яшчэ мацнейшы. Пякучае джала раскаяння будзе вярэдзіць мае раны, пакуль іх назаўжды не закрые смерць. Але хутка ўжо, урачыста і змрочна ўскрыкнуў ён, я памру, і больш нічога не буду адчуваць. Гэтыя пякельныя пакуты хутка знікнуць. Я з трыумфам узыду на сваё пахавальнае вогнішча і ўзрадуюся болю, які прынясе мне агонь. Святло ад гэтага пажарышча хутка згасне, і вецер развее мой попел над акіянам. Мой дух спачне ў спакоі, а калі і будзе мысліць, гэта будуць ужо іншыя думкі. Бывай! З гэтымі словамі ён выскачыў у вакно на свой ледзяны плыт ля самага карабля. Хвалі хутка аднеслі яго ўдалечыню, і ён знік у цемры. Аўдыёверсія, створаная камандай праекту «Кніжны воз». Чытаў Ісай Свістулькін. Агучана з любоўю да кожнага слова.